Пошукі будучыні. Роман Кузьмы Чорнага. Першая частка. Украденное маленство. Плодзецеся і размножвайцеся і напаўняйце зямлю. Біблія. Кніга быцця. Той дзень быў ціхі, хмурны, сухі і цёплы. Стаяў верасень месяц. І даўно гэта было. Час быў такі, што нашы бацькі былі на вайне. Ішла вайна з немцамі 1914-1918 гадоў. Все мы былі або малыя, або самыя зялёныя падросткі. Асенні дзень ужо хіліўся да вечара свайго, мы былі ў полі. Тыя гады прымусілі нас змалку дзён прывучацца да плуга і касы, да пілы і сякеры, да гэбля і долата, да молата і кавадла. Гэтае начынне і прыладдзе, па якім яшчэ нядаўна хадзілі бацькавы рукі, было яшчэ і цяжкае і вялікае кожнаму з нас. Але ў той меры, у якой ішоў час, всё больш звыкласць, як светлы ратунак, прыходзіла да нас, і тыдзень за тыднем, месяц за месяцам. Сталася так, што 10-годнія дзяўчаткі жалі жыта, 12-годнія хлапчукі аралі, як мае быць, а 15-годнія самі вялі гаспадарку, кармілі сем'і працай сваіх рук, ведалі, дзе што і як сеяць, умелі зрабіць новы панарад і драбіны, і давалі слушныя заўвагі кавалю, калі той не так, як трэба, нацягваў шыну на кола. 16-годнія хлопцы хадзілі па пілоўцы, а 17-годнія пачыналі пераймаць цяслярства. Пакуль змеркне, кожны з нас стараўся ўправіцца з работаю. Он на самым крайнім палетку ходзіць за плугам 14-годняя Волечка Нявадавых. Сам Нявада больш як паўгода не шле пісем з вайны. Волеччын голас, калі яна паганяла коня, чуўся па полі круглы дзень. Сама яна даволі рослая, ранняя праца выраўняла яе, твар абветрыўся, рукі папручэлі, паходка стала цвёрдай, а смугласць ляжала на яе шчоках. Босыя ногі не баяліся ржэўя. Подых восені ціхай задуменнасцю клаўся на поле. Удалечыні сіняя істужка лясоў здавалася разасланай цераз усю зямлю. Каржакаватая хвоя, якая расла на фоне лесу і далёка ад яго, здавалася рухавай. Яна як бы ішла ў наш бок. Дзень, бадай, што ўжо канчаўся. Наша мястэчка стаяла ў лагчыне, і ўжо ледзь відно было ў засцілах першых прыцемкаў. Сярод поля бялелася роўная істужка дарогі. Это быў вялікі стары шлях паміж усходам і захадам. Нам дзіўна было бачыць, што ён цяпер пусты. Яшчэ некалькі дзён назад тут дзень і ноч грукацелі выгнанскія фурманкі. Тут праехалі польскія сяляне, нашы гароднінцы, беластачане, віленцы, вілейчане. Павапал гэтай дарогі навыростала
много магіл і крыжоў. Все дні далёкая артылерыйская канада на той бок Баранович глуха аддавалася ў нашых прасторах і абуджвала ў нашых душах трывогу і няясныя чаканні самага горшага. Ужо Волечка Невадовы кончыла работу і збіралася дадому. Сонце вісело над яснай далечынёй за нашым мястэчкам. Все бачылі, як Волечка стаяла тварам на захад і, прыклаўшы руку да лба, углядалася ў далечыню. Што яна там бачыць? Усе заўважылі нейкі невялікі рух пад тою адзінокаю хвояй, 3 чалавечыя постаці, воз з канём. Добра відно было, што двое паволі ідуць полем да трэцяга, які стаяў на шашы ля воза і трымаў коня. Ад шашы да хвоі зусім недалёка. Неўзабаве мы бачылі, як двое селі на воз і нешта вельмі высока сядзелі на ім. Нешта было пад імі на возе. Трэці ішоў ззаду, а воз набліжаўся да нас. «Чаго глядзець», — сказала Волечка, і рухава сабралася рушыць дадому. Я вельмі добра аж дагэтуль памятаю яе словы. Хіба яна магла тады падумаць, што гэта едзе на старой растрэсенай фурманцы яе лёс. Фурманка спынілася на дарозе ў мястэчка непадалёку ад Волечкі, якая ўжо выводзіла на тую ж дарогу свайго коня. Всё гэта было даволі дзіўнае. На старым, пазвязваным дротам і вяроўкамі возе стаяла зачыненая труна. На ёй у задку воза спіною к каню сядзеў нейкі чалавек. Это была істота, на якую мы глядзелі з непаразуменнем. Вочы чырвоныя прыпухлыя, позірк вялы, твар спушчаны ўніз да грудзей, чалавек увесь сціснуты, скамечаны. Чым больш мы прыглядаліся, тым больш здагадваліся. Гэта палонны немец. Ззаду за возам прыйшоў і канвойны расейскі салдат. Цяпер ён стаяў з вінтоўкай пры кані і сказаў да Волечкі: «Што гэта за мястэчка не відно ў лагчыне?» «Сумлечы», — адказала Волечка. «А ці знойдзецца там, каб у каго пакласці на ноч гэтага немца?» «Дык дзіва, што знойдзецца», — адказалі мы ўсе хорам, зацікаўленыя тым, што ў нашым мястэчку будзе начаваць палонны немец. «Ён хворы», — растлумачыў нам салдат. «Трэба даць яму паляжаць, а то ён не дойдзе да месца. І так дарогаю колькі разоў лажыўся каля дарогі. Унь пад той хваінай у полі. Нешта гадзін 2 ляжаў. Это добра, што гэты хлопец з возам якраз натрапіўся на дарозе. А то мне было хоць скачы каля яго, не ўстае, да і годзе. А яшчэ далёка асталося мне яго канваіраваць». «Але добры інтэрас», — з пратэстам у голасе і тоне абазваўся трэці з гэтых людзей. Гэта быў хлапчук год 16. З усяго відно было, што ён гаспадар коня і воза. Ён сядзеў на другім канцы труны, у перадку воза, тварам к каню і спіною да немца, і трымаў у руках лейцы. «Табе трэба яго канваіраваць, ці каб ён вылежваўся, а мне вазіся з ім, і вазіў труне непахаванага бацьку. Табе добра, у цябе немец, чорт яго бяры. Яны з гармат смалілі па нашай вёсцы, і нас у свет выгналі. У мяне хворы бацька учора памёр на дарозе. Хворы з дому выехаў,
І маці памерла на тым тыдні, пры дарозе пахована, і сястра памерла. Ну, дык таго, што было, не вернеш. Давай падвязём яго ў мястэчка. Не павязу я яго. Пакуль не пахаваю бацькі, нікога слухаць не буду. Я яго хацеў хаваць пад той хваінай, а ты казаў, што паможаш мне дзе-небудзь тут пахаваць. Забыўся? Ну, дык памагай. «Дзе ў вас тут могільнік?» – сказаў салдат у наш бок. Мы оступам стаялі каля гэтага растрыбушанага воза з труною. Сонца ўжо вісела на самым пункце свайго захаду, к вечару неба расчысцілася, і восень нарадзіла ясноту хоць перад скананнем дня. Могілкі вунь, бярозы відны перад мястэчкам. «Поедзем хаваць», – сказаў салдат. Хлапчук закруціў над канём канцамі лейцаў, пачаў нокаць і цмокаць, конь раней угнуў галаву, рэбры пад яго скурай захадзілі ходарам, ён зрушыў з месца воз. Салдат пайшоў ззаду, за салдатам Волечка павяла свайго коня, які цягнуў плуг на саначках, а следам мы з коньмі, плугамі, баронамі. Хлапчук сядзеў у перадку на канцы труны, а немец на другім канцы труны, угнуты, скурчаны, безуважны да ўсяго. Так праз хвілін 10 гэтая дзіўная працэсія спынілася каля местачковых могілак, за якімі пачыналіся ўжо местачковыя хаты. Хлапчук саскочыў з воза і скамандаваў: «Прынясіце рыдлёвак!» Выгляд у яго быў такі, як быццам бы ён быў вялікі спецыяліст хаваць такім парадкам нябожчыкаў. Добра было слухаць чужую каманду, але як яе адразу паслухаць? Мы ж былі гаспадары. Нашы ж бацькі былі на вайне. Быццам на то ішлося, каб Волечка першая памагла невядомаму ў мястэчку госцю хаваць бацьку. Салдат вырваў з яе рук повад і перадаў мне яе коня. Пастаў на ноч яе коня, яна прынясе рыдлёўкі. Тут жа ўсе разышліся, але як змеркла, ужо ўсе зноў былі тут. Перашкаджаючы адзін аднаму, мы капалі вялікім гуртам магілу невядомаму нам чалавеку. Пасля мы патурбавалі немца. Салдат памог яму злезці на зямлю, ён лёг на траве. Цяжка было нам апусціць труну ў яму, але нас быў вялікі гурт. Калі ўжо была насыпана магіла, мы зноў усадзілі немца на воз, і ён на возе лёг, крэкчучы і стогнучы. Волечка пазбірала рыдлёўкі, працэсія, але ўжо без труны, зноў рушыла. Мы ішлі за возам. Хлапчук сказаў да Волечкі: «На, падвядзі коня, а я хоць душу пражыўлю крыху. Не было часу за цалюткі дзень нават закурыць». Волечка ўзяла лейцы і пайшла побач коня. Недарослы гаспадар, якога скруціў паперы нейкае пацёртае лісце, і так зацягнуўся дымам, што здавалася, это ён ратуецца ад вялікае навалы. «Куды ж ехаць?» – сказала Волечка. «Ну, ввядзі ў сваю хату», – сказаў салдат. Волечка ўвяла коня з возам у свой двор, сама яна адразу пайшла ў хату, у яе была гаспадарка, трэба было падаіць карову, на дварэ ўжо зусім сцямнела. Следам за Волечкай увайшоў у хату і малады выгнанец, які толькі што пахаваў бацьку. Ён быў босы ў салдацкай шапцы з пераломаным казырком. Хоць было яшчэ і цёпла, на ім нязграбна сядзела шырокая, не на яго рост, жакетка з самаробнага сукна. Ну, вядома, у дарозе.
Каўнер абгамтаўся навокал шыі і, напэўна, ён як адзеўся ў жакетку колькі дзён да гэтага. Дык усё ўтрапенне апошніх дзён так і перабыў, не раздзеючыся. Светлага воласу, з абветраным тварам і з рэдкімі вяснушкамі на пераноссі, ён здаваўся ціхманым і не вельмі рухавым. Льга было падумаць на яго, гледзячы, што ён так будзе стаяць доўга ў парозе і чакаць, як і куды пойдуць далейшыя справы. А тым часам Волечка даставала з паліцы збанок, накрывала яго цадзілкай. «Пойдзеш карову даіць», — сказаў ён з няпэўнай інтанацыяй непрошанага госця. «Пойду. Это ж ужо так позна, зусім гэтым заваждаліся. Няхай яно ўсё прападзе, як нядобра, гадка і цяжка». З аднаго толькі яго хрыпатага голасу можна было чуць, як сапраўды яму цяжка прыйшлося. Ён далей сказаў: «Я хіба тут у вас з канём на двары пераначую, бо няма ведама, куды падацца, цёмна, позна, чужая старана. А заўтра буду брацца далей куды. А дзе ж усе, што ты адна дома?» «Маці я свае не памятаю, яна даўно памерла. Маладзейшая сястра моя памерла, як малая была. А бацька на вайне і нічога не піша мне». Яна пайшла, і ён за ёю. Ідучы за ёй, ён запытаў: «Дзе гэта дастаць чаго, каб каня накарміць?» Яна нічога не адказала, а ён больш не пытаў. Яны ўбачылі, як салдат саджваў з воза хворага немца. Трымаючы яго пад плячо, салдат бадай што нёс немца да сенечных дзвярэй, і той вяла перабіраў нагамі, гнучыся ў круг. Волечка і яе нечаканы госць пачалі памагаць салдату. Гуртам увялі яны немца ў хату і паклалі на лаву. Салдат сеў каля яго курыць. Волечка даіла карову, малады выгнанец стаяў каля яе і ўсё парываўся нешта сказаць. Нарэшце вось што ён сказаў: «Мы з-пад Вілейкі». Волечка маўчала, як самая сталая з усіх жанчын свету. «Слухай, я там за равамі бачыў стагі. Поеду, прывязу сена, дык і твайму каню будзе. А калі хто ўбачыць? Я не баюся, я выгнанец. Але ж гэта чужое. Але ж мяне не пыталі, калі з хворым бацькам з хаты выганялі». І зноў вялікая сталасць агарнула Волечку. «Дык я поеду, а ты брамы не зачыняй». Тут яна адарвалася ад свае работы і сказала: «А тут яшчэ гэты немец хворы ў хаце. Небыт, і я паездзіў з ім». Так яны быццам згаварыліся ў нейкай ім толькі адным вядомай справе. Разумеючы адзін аднаго да канца, яны, як змоўшчыкі, зірнулі адно аднаму ў вочы. Яна зноў пачала даіць карову, ён ціха выехаў на пустым возе з двара. Прайшло гадзіны паўтары, калі ён вярнуўся. Каля аднаго акна ў Вольчынай хаце гарэў агонь. Ён увайшоў. Волечка спала на тапчане ля печы. Салдат паіў ляжачага немца малаком з лыжкі. Волечка ўсхапілася, як бы электрычны ток працяў яе сонную, калі толькі яе госць увайшоў у хату. Абое разам яны выйшлі ў сенцы. «Прывёз», — сказаў ён,
Я дам і твайму коню. Стаў і свайго да майго ў хлеў. А ты ідзі спаць. Сонная, яна хістанулася на нагах і шпарка пайшла ў хату. На ён ціха і спакойна зачыніў за сабою сенечныя дзверы. Вераснёвая ноч стаяла над зямлёй. Вся яго істота напоўнілася натхнёным адчуваннем гэтай зорнай і ціхай ночы. Ён доўга стаяў пасярод незнаёмага яму двара на новым сваім месцы, аб існаванні якога раней і не здагадваўся. Свайго і вольчынага каня ён паставіў да сена і сам лёг на воз тварам у зоры. Чорныя сілуэты вялікіх дрэў вырысоўваліся перад ім. Дзесьці за гэтай цеснай сялібай, за ціхай вуліцай, за пахучымі паплавамі, дзе ён нядаўна браў сена. І такая стаяла цішыня. Ну, здавалася, восень сочыць, ці не парушае, што яе спакою. Чутно было, як грукалі коні, перажоўваючы сенам. Сонная птушка спалохалася, крыкнула і сціхла. Залапатаў крыллямі певень. Яблык адарваўся ад галіны і стукнуўся аб зямлю. І зноў надоўга ўстанавілася цішыня. Ён спаў на сваім возе доўга, раптам усхапіўся і сеў. Зорнае неба ўсё таксама распасціралася ў шырокай вышыні. Смутак лажыўся на яго душу. Скора дзень, трэба зноў ехаць. Куды? Чаго? Павошта? Чаго шукаць у шырокім свеце? Не знойдзецца тое, што прайшло. Мінулася і загінула ў гарматным агні. Попел ад яго развейваецца ветрамі далёка адсюль. Адзін клапатны з утрапеннем і небытам дзень адышоў у вечнасць. А гэты новы ідзе на яго месца. Ён звесіў ногі з воза, угнуў плечы і заныў у маўклівасці ночы і свае душы. Ён нават не заўважыў, што в адным акенцы хаты гарыць святло. Пачынала цадзіцца павольнае світанне, зоры радзейшыя сталі. Як бы хто высыпаў неба на ўсходзе белым попелам, і раптам стукнулі сенечныя дзверы, на ганку стаяла босая волечка. «Што?» — сказаў ён. Вострая радасць агарнула волечку. Яна не адна, тут ёсць асоба, з якою яны ўчора сталі ўдваіх, як бы вялікімі на ўвесь свет змоўшчыкамі. Разам яны як бы хацелі адгарадзіцца ад усяго свету, які для іх абаіх быў такім бязлітасным. Яна падбегла да яго і паклала руку на яго калена і зашаптала: «У хаце немец, мусіць, умірае, нешта лапоча і нечага хоча, але ні я, ні салдат здагадацца не можам». Ён саскочыў з воза. Яна застыла ў нерухомай паставе чакання, што ён будзе рабіць у такой нязвыклай справе. І якраз ён тут павінен даць рады, а не яна. Вельмі можа быць, што тут і ўпершыню у яе з'явіліся пачаткі спадзявання жанчыны мець дапамогу ад мужчыны і ісці за ім. Ён жа стаяў і адчуваў цяжар ускладзенага жыццём на яго клопату.
Ён мае дачыненне да ўсёй гэтай нечаканай цяжкай справы і выйсці з яе нельга. Раптам ён нейк устрапянуўся і шпарка рушыў у хату. Волька подбегам кінулася за ім. Немец ляжаў на лаве і нешта стараўся сказаць. Твар яго ж яшчэ больш умарнеў, але ўчарашняй вяласці ў вачах не было. У вачах свяціўся бляск, і, можа, гэта з гарачкі? Ніхто тут нічога не ведаў, што ён сказаць хацеў, невядома. Салдат сказаў хлопцу: «Немец можа памерці, трэба доктара». «А хіба я ведаю, дзе той доктар?» Развёў хлопец рукамі, і ў яго голасе было многа пратэсту. «Што вы маеце да мяне? І так мяне ўчора валтузілі, не далі, не давалі ж бацьку пахаваць». Волечка стаяла за ім, нейкая малая, ціхая. «Покажы мне, дзе ў вас доктар?» — сказаў да яе салдат. «Хадзем». «У нашым мястэчку цяпер няма доктара, ён на вайне». «А дзе ж вы лечыцеся, калі хто захварэе?» «Калі хто захварэе, дык паляжыць і сам ачуняе». «Дык дзе ж дастаць доктара?» «Дык, можа, ён і так паправіцца?» «Можа, і паправіцца. Але доктар все роўна патрэбен, напісаць акт або аб смерці, або аб тым, што ён хварэў, правіўся, і таму я так павольна яго вёў». «Доктар ёсць у другім мястэчку, за 10 вёрст». «Запражы коня», — сказаў салдат да хлопца, — «і прывязем доктара». «Добра», — адказаў хлопец. Магло здавацца, што ён нечаму ўзрадаваўся. «А калі ехаць, трэба хутка». «Дай яму чаго паесці», — сказаў салдат да Волькі. Хлопец і Волька выйшлі ў сенцы і сталі раіцца. Яна сказала: «Я звару чыгунок бульбы, ёсць накопаная, і салдата накормім, а немцу малака дам». Выходзіла так, што хлопец тут як бы гаспадар, і з ім трэба раіцца. «Добра», — адказаў ён, — «пакуль ты ўправішся, дык я воз абладжу. Мне яшчэ трэба карову падаіць». З якой ахвотай ён узяўся за работу. Як гэта ўсё добра. Ён прымацован да нейкай справы, і надалей адышла неабходнасць выбірацца ў невядомую дарогу, шукаць немаведама чаго у беспрытульным свеце. Ён абгледзеў воз. Стары ён быў, раз'езджаны, паламаны. Пакуль у дарогу, трэба яшчэ пазмацоўваць яго. Ён за гэта і ўзяўся. Пасля пайшоў да коней, коні паелі сена і абнюхваліся з выглядам знаўцы гэтай справы. Ён падняў вольчынаму каню верхнюю губу і агледзеў зубы. Вымасціў сенам воз, напаіў коні, запрог у воз свайго коня. Снедаючы разам з салдатам і Волькаю, ён сказаў да яе: «Твой конь вельмі стары. Я яму ў зубы глядзеў. Дзіва, што ён такі худы. У яго жаваць няма чым». «І твой худы», — адказала яна. «Але ён малады, яму ўсяго 5 год. Ён здарожаны. Калі яму даць харч і спакой, то я б яго на ляльку вырабіў бы». Волька показала яму, куды ехаць, і ён выехаў з салдатам у дарогу. Салдату рупіла хутчэй адчапіцца ад усёй гэтай валаводзіны, і ён падварушваў свайго фурманшчыка, а той выконваў свае абавязкі з заўзятасцю чалавека, які з гэтага хлеб есць. Так што яны шпарка даскочылі да мястэчка,
Але доктара і там не засталі. Ён паехаў у нейкае сяло да хворых, але затое там яны здабылі фельчара казённага з амбулаторыі, і салдату ўдалося вельмі хутка выехаць назад з фельчарам. Гэты фельчар быў чалавек мясцовы, служачы пры доктары, ён за доўгія гады набыў вялікую практыку і ведаў практыку жыцця, і на хваробах знаўся. Всю дарогу ён распытваў: а адкуль, а як, а што? Салдату было весялей, таму і ехалі павальней. І вось праз усю дарогу назад, не спяшаючыся ехаць, малады фурманшчык разглядаў наваколле паабапал дарогі. Дзень гэты быў сонечны, на бярозах трапяталася жоўтае лісце, у чыстым полі адзінокі лісток на дарозе імкнуўся з ветрам удалячынь. Лясы паўз дарогу нерухома вартавалі спакой восені. На пустым іржышчы і на пакошах хадзіла жывёла, ясны сум восені, здавалася, плыве з ветрам, і ўсё вісіць, як доўгачаканая ласкавасць. Шыпшына кустамі стаяла без лісця і з чырвонымі пладамі. Патузваючы лейцы, малады фурманшчык перажываў дзіцячае жаданне спыніць коня, адысці да шыпшынніку і нарваць, немаведама дзеля чаго, поўную шапку ягад. Душа яго ўціхамірвалася дарогай, павольнай яздой, восенню і цішынёй. Яму здавалася, што ўжо з гэтых мясцін яму нікуды не трэба ад'язджаць, нікуды ніколі, што не трэба ўжо шукаць у свеце прыстанку, і што тут усё вельмі падобна на той родны кут, з якога ён з блізкімі сваімі роднымі выехаў. З такім станам свае душы ён уехаў сумлечы, пад'ехаў да добра ўжо яму вядомай вольчынай хаты. Салдат шпарка саскочыў з воза, пабег у хату, а следам і фельчар. Калі ж малады фурманшчык увайшоў у хату, ён убачыў, што немец ляжыць усё на тым жа месцы, а волечка поіць яго з лыжкі малаком. Салдат сядзіць у одыме, а фельчар пільна прыглядаецца да немца. Калі ж волечка з пустой міскай ад малака адышлася к печы, фельчар пачаў абслухваць, абмацваць хворага немца. Паваждаўшыся так з ім некалькі хвілін, ён зірнуў немцу пачырванелыя вочы і сказаў: пане браце немец, дык жа мяне дарма з табой напалохалі. Ты ж зараз 100 вёрст без аддыхі пешкам зробіш. Ну што ж, праўся, ды разумней. Такі не шкодзіла б, каб вы ўсе папруцянелі, а то гэтулькі неспакою праз вас. Аж да Баранавіч даперлі, а? Чаго? Павошта? Дык ён паправіцца, сказала волечка. А хіба табе не ўсё роўна? Это ж моя хата. Лепш жа, калі ён сам адсюль выйдзе, чым мёртвы заваліць мне хату. Што я тады з ім рабіць буду? Чуеш? Сказаў фельчар да немца. Праўся, а то хату гэтай малой заваліш. Напішам акт, што ён хворы, што я не мог у тэрмін яго сканваіраваць, сказаў салдат. Давайте паперы. З паперай была цяжкая справа, яе не было ў гэтай хаце.
Фельчар стаў церабіць свае кішэні і сваю фельчарскую пакоўню. Немец тым часам больш ачомаўся. Ён стаў рухавейшы, ажывіўся, пачаў паднімаць галаву і пільна прыглядацца да людзей і да ўсяго, што было ў хаце. Нейкі неспакой з'явіўся ў яго вачах. Было відно, што трывога агарнула яго, і што яна ўсё пабольшваецца. І чым больш ён трывожыўся, тым здаравейшы рабіўся колер і выраз яго твару. І раптам, як вада з прабітага лёду, рванулася і лягла на яго твар пячаць недавер'я да ўсяго навакольнага і да людзей, якія былі каля яго. І пасля гэтага страх праступіў на рысах яго твару. І гэта ўсе заўважылі. Фельчар нейк крыва ўсміхнуўся і сказаў немцу: «Чо ты боишься, дурань ты, немецкая голова? Машину якую ці гармату новую ты умеешь выдумать? А бачыць, што чалавек мае душу і сэрца, на гэта ў цябе няма нічога. На, выпі гэты парашок, можа, убачыш, што мы цябе лечым, а не бязвечым». Немец выпіў парашок, і новы неспакой з'явіўся ў яго вачах. Ён нешта пачаў гаварыць і паказваць рукамі. «Это ж ён думае, што я яму даў атруты», — сказаў фельчар. «Тьфу ты, каб ты навек запаветраў! Што ты лапочаш, а? Павальней кажы, можа, я разбяру, што цераз 10-е ў 5-е». Фельчар нарэшце абмацаў сваёй кішэні вучнёўскі сшытак. Немец убачыў паперу і пацягнуўся да яе абедзвюма рукамі. Практычны ў жыцці фельчар адразу здагадаўся і адарваў ад сшытка ліст. Як са смаглы ваду, так хапіў немец паперу і аловак. Не ведаю, ці прыйшла немцу ў галаву думка, што калі ён так жвава ўзяўся за паперу, а не ляжыць з паблеклым позіркам на лаве, то ён перамог ужо сваю хваробу. Але такая думка павінна была быць у яго. Пры лаве стаяў стол, немец прыпёрся да яго бокам і пачаў выводзіць на паперы алоўкам слова за словам. Фельчар бачыў, што яму так недобра пісаць, сеў сам на лаву і падпёр немца сваёю спіною. Немец пісаў абодва бакі паперы і ўжо распісаўся, як раптам як бы што ўспомніў. Пакінуў пісаць, і на твар яго лягла пячаць просьбы. Ён штосьці пачаў гаварыць фельчару, які ў гэты час якраз даў яму зноў парашок. Фельчар пачаў прыслухоўвацца. Нарэшце штосьці 2 ці 3 словамі, к здзіўленню ўсіх, па-нямецку запытаў у немца. Праўда, яго гаворка па-нямецку была нясмелая, і ён лавіў словы, як глухі прыглядаецца на вусны таго, з кім гаворыць. Але ён зразумеў немца. Той прасіў назваць яму адрас таго кутка, дзе ён цяпер хварэе. Фельчар прадыктаваў яму адрас на мястэчка Сумлічы так, каб сюды льга было трапіць адкуль сабе хочаш, хоць з усяго свету. Пасля гэтага фельчар напісаў акт аб хваробе немца, праверылі па паперы ў салдата і запыталі ў самога немца. Усім стала вядома, што немец завецца Густаў Шрэдер. Салдат тады сказаў распісацца ў акце за сведак Вольцы і яе маладому госцю. Волечка напісала «Вольга Невада», а той напісаў «Кастусь Лукашевич, выгнанец пад Вілейкі».
Вельмі можа быць, што апошнія словы яго подпісу ішлі з яго абязвечанай цяжкай зменай у яго жыцці псіхалогіі. Ён страціў з-пад сваіх ног той грунт, на якім стаяў на сваёй вілейшчыне. Нездарма ён на світанні таго дня так ныў душой перад тварам бадзяння па свеце. Салдат схаваў акт сабе ў кішэню, падзякаваў фельчара і сказаў: «Сёння ў дарогу позна, ды і немец яшчэ слабы. А цераз ноч ён у мяне пойдзе як падмецены. Так што мы да Слуцка даклыбаем, як з перуна. Эй ты, хворы немчык, кладзіся і спі гэтыя паўсутак, каб заўтра ты ў мяне быў як шустры бычок». Немец недаверліва паглядзеў на салдата, і з яго ў момант зляцела тая ажыўленасць, першыя адзнакі якой ужо былі з'явіліся ў яго. Ён глыбей пасунуўся ў лаву, дастаў з нетраў свае змятай і вываленай у зямлі адзежай некалькі закручаных у хустачку канвертаў з раней напісаным на іх адрасам у Германію. І в адзін з гэтых канвертаў паклаў толькі што напісанае пісьмо, заклеіў і словамі і знакамі растлумачыў фельчару, што гэта пісьмо, а не што іншае. Мусіць, фельчару тут ён найбольш мог даверыцца. Пасля гэтага ён паклаў пісьмо сабе пад галаву і неўзабаве глыбока задрамаў. Дзень ішоў к вечару, сонца стала ніжэй і пачало біцца в акно. У хаце стала ясна, шырэй, прастарней. Немец спаў, салдат курыў, Волечка займалася дробнай хатняй таўкатнёй, як самая руплівая з усіх жанчын на свеце. Малады яго стаяў на двары пры возе і глядзеў, як коні ядуць сена. Фельчар моўчкі сядзеў і пасля разгаварыўся з Волечкай. «Дык і табе, дзяўчо, прыйшлося горка», — казаў ён. «Ну, бацька твой дарма што пісем не шле, а можа быць жыў і здароў і хутка вернецца дадому. Дык ты нічога кепскага не думай, а жыві сабе памалу. Ведай, кожны пражыты дзень адкідае тое, што ёсць, і набліжае тое, што будзе. Горачы на свеце многа, але і ў самай большай на свеце пасудзіне ёсць дно. Няхай сабе яна хоць і да краёў наліта атрутай. А ты стаіш перад векам сваім, дык атрута і горыч выветрацца і высахнуць, а ты жыць будзеш. Дык як жа мне, — сказаў ён нарэшце да салдата. Ну, трэба дадому брацца. Я пайду да старасты, каб даў фурманку вам, — прагаварыў салдат. А мы з немцам у дарогу заўтра. І гэтулькі было ў салдацкім голасе спакойнай ураўнаважанасці, гэтулькі было ў яму пэўненасці, што ўсё на свеце ідзе да таго, да чаго яно ідзе, што, здавалася, ніякае хваляванне не пройме гэтага чалавека. Салдат выйшаў, і ўсе ў хаце чулі, як ён на двары гаварыў з маладым выгнанцам. Немец крыху прыўзняў галаву, павярнуўся тварам угару і ляжаў, гледзячы ў столь. Фельчар даў яму яшчэ парашок, і той, мусіць, ужо як мае быць, убачыўшы, што яго не страляюць і не рвуць на кавалкі, а лечаць, выпіў лякарства і зноў спакойна ляжаў.
Тым часам хлопец увайшоў у хату і ні на кого не гледзячы, як бы сам сабе сказаў: «Дык, не, ну дык можна ж было і учора пайсці да старасты, каб даў фурманку, а то мяне ганяў у мястэчка. Знайшоў сабе вазюра. Добры інтэрас, што ён да мяне мае, пот прычапіўся». «Намнога ты за яе старэйшы», — сказаў фельчар хлопцу, паказваючы на Вольку. «Адкуль жа я магу ведаць?» — паціснуў плячыма хлопец. «Як гэта? Хіба яна не сястра твая?» «Я на выгнанства ад вайны еду». «Тут асталяваўся жыць?» «Не, я тут бацьку хаваў. Куды думаеш ехаць?» «І сам не ведаю. Кожная дарога куды-небудзь вядзе, але ты выбірай тую, якая не вядзе ў прорву». Прыйшоў салдат і сказаў, што фурманка пад'едзе пад хату. Волечка тым часам нешта занадта рухава пачала завіхацца ля печы. «Прынясі мне лому», — сказала яна да Кастуся. І ён ахвотна прынёс лом. «Увапхні ў печ і запалі, бо я вельмі спяшаюся». Сонца спускалася ўсё ніжэй, праменне яго з кожнай хвілінай зменьвала свой колер, і нарэшце ў яго роўным чырванаватым бляску ажыла задумёнасць ціхага змяркання. І тут пачалася паэзія спакойнага адвячорка ў хаце. Все ціха сядзелі, кожны на сваім месцы са сваімі думкамі. У рухавым клопаце была толькі адна Волечка, малая гаспадыня гэтай хаты, дзе так нечакана сабраліся так непадобныя адзін да другога людзі, далёкія адзін ад аднаго і месцам на зямлі, прывычкамі, і звычаямі, і жаданнямі, і натурай. У печы зырка гарэў агонь, пры ім кіпеў вялікі гаршчок. Волечка то выходзіла ў сенцы, то зноў уваходзіла ў хату і кожны раз прыносіла то цыбулю, то моркву, то бульбіну, то нейкае карэнне, то лісце і падкідала ў гаршчок. «Што гэта ты варыш такое?» — запытаў фельчар, сочачы за рухавай Волечкай. «Вару, яду. А як жа гэтая патрава завецца?» «Нейк завецца», — прыбянтэжылася Волечка. «А чым жа ты яе закрашваць будзеш?» Волечка як аслупянела. Нерухомая яна стаяла, і твар яе загарэўся чырвоным колерам. «Малаком?» — нарэшце адказала яна. «Як жа ты будзеш гэтую патраву малаком закрашваць, калі ты ў яе цыбулю кідала?» Волечка выбегла ў сенцы, і вочы яе напоўніліся слязьмі. Стары фельчар адчыніў дзверы ў сенцы і сеў на парозе. «А чаго ў цябе, дзяўчо, твар так зачырванеўся?» Ён не пытаў, чаго ў цябе слёзы. «Бо я ля печы стаял». «У цябе няма сала». «Няма. А каму ты так много варыш?» «Усім, нам. Ужо другі дзень у мяне ў хаце чужыя людзі, а я ім нічога нават перакусіць не дала». «А немца ты малаком паіла». «Дык ён жа хворы». «А малая ты моя, а голубка ты моя». «Нічога, я пастаўлю новы гаршчок без цыбулі. Это я забылася».
Кастусь у момант вока праскочыў праз сенцы на двор, развярнуў на возе сена і з бадай што пустой зашмальцованай торбы дастаў усё, што ў ёй было. Гэта быў раздушаны крышан сала. Аж босыя пяты яго мігцелі, як маланка, калі ён ускочыў назад у сенцы. На твары яго ляжаў таемны выраз вялікага змоўшчыка. Волька, выйдзі на момант. І сам скінуў сябе дзіцячую трапятлівасць і сталай хадой падаўся з сянец. Так жа паволі і стала Волька пайшла за ім. Абое сталі яны ля воза, дзе двое коней бесперапынна жавалі сена. На табе сала, на гаршчок будзе. І нікому не кажы, што гэта я табе даў. Няхай думаюць, што гэта ў цябе было, але ты не хацела спавядацца перад усімі і сказала, што няма. Трэба было бачыць у гэты момант Волечку. Як заваёўніца свету. Яна з ганарлівай павольнасцю увайшла ў хату і зноў пачала хадзіць ля печы. Салдат дастаў з свайго ранца бляшанку кансерваў, паставіў на стол і сказаў: «Можа, гэтым добра закрасіць гаршчок? Я ўжо закрасіла салам. А ты ж казала, мала што як казала». Немец сядзеў на лаве і прыглядаўся да ўсяго, што рабілася ў гэтай чужой яму хаце. Ужо быў прыцемак, ужо агонь у печы згасаў, ужо вераснёвы вечар апаноўваў цішынёй свет, хвіліна за хвілінай, і ўсе гэтыя людзі паселі навокал стала. Волечка частавала іх патравай, якую, можа быць, і сама прыдумала з прычыны свае неспрактыкаванасці ў гаспадынскіх справах. Еў салдат, еў фельчар, еў Кастусь, еў і немец. І ўсім падабалася яда. Фельчар раптам паварушыў сваю медыцынскую дарожную пакоўню і паставіў на стол пляскатую пляшку. А гэтую мікстурку я ўзяў з сабою, бо думаў, што прыйдзецца ёю лячыць немца. Аж яно й добра, што ўзяў. Этую чыстую, як сляза, мікстуру адным заходам выпілі ўтрох. Фельчар, салдат і немец. Пасля гэтага неўзабаве шумна стала ў гэтай хаце. Салдат, заглядаючы ўсім вочы, даводзіў, што няма на свеце лепшых дзяцей, як яго. Недзе там, далёк адсюль. Фельчар крычаў салдата ў твар цераз стол, што ён верыць, што ў яго слаўныя дзеці. А цяпер ён скажа пра капусту, якую ён сам садзіў, а расаду прывозіў аж з-за Слуцка. Такое капусты свет не бачыў. Тут фельчар апомніўся, збянтэжыўся і павярнуўся да Кастуся. А нашто табе шукаць якой-небудзь дарогі ў свет на бадзянне, а? Жыві ў гэтай хаце і памагай гэтай малой жыць на свеце. Вам жа цяпер абаім важна, каб абы дзень перабыць. Вы вернецца бацька, жыццё пачнецца, а ты скончыцца вайна і вернешся на сваю вілейшчыну. І раптам пасля гэтых слоў штосьці сталася з Кастусём. Незаўважна выйшаў ён з хаты,
узлёг грудьмі набіла ў возе, цяжкі, як стопудовы камень, смутак наваліўся на яго. Родныя мясціны на Вілейшчыне, куды яму прарочыў вярнуцца стары фельчар, звязваліся ў яго ўяўленнях з бацькам. Як жа ён вернецца туды, калі ўжо бацькі няма? А калі і вернецца, то цяпер гэта ўжо не тое будзе. Коні пацерліся мысамі аб яго плечы. Ён устрапянуўся, падклаў ім сена. Як увайшоў у хату, убачыў, што Волечка спіць, не раздзеўшыся на тапчане пры печы і без нічога пад галавою. Спяць дзе хто, немец, фельчар і салдат. Ён выйшаў зноў і лёг на воз. І зноў, як і тая ноч, з зорамі і цішынёй. Яна яму здалася доўгай. І, вядома, вераснёвыя ночы доўгія. На світанні ён моцна заснуў, сонца пабудзіла яго. Яно біла яму ў твар, але гэта было восеннае сонца, мяккае і лагоднае, як шчокі любага дзіцяці. З вуліцы чуліся гукі напоўненай працай раніцы, з коміна Волеччынай хаты ішоў дым. Ён спалохаўся, што праспаў нешта важнае, усхапіўся і застаў у хаце дзіўную сцэну. У залітай сонцам хаце цесна было каля той лавы, на якой раней ляжаў хворы немец. У печы палаў агонь. Ружовенькі і свежы тварам немец адной рукой гладзіў па галаве Волечку, а ў другой трымаў сваё ўчарашняе пісьмо і соваў яго в фельчаравы рукі і штосьці ўсё гаварыў, да чаго фельчар прыслухоўваўся. Ага, зразумеў нарэшце фельчар. Ты рад, ты шчаслівы, ну, што ачуняў, што здаровы. А ты думаў, што памрэш адзін сярод чужых людзей. Аж ты ўбачыў, што гэтыя людзі цябе ратавалі і паставілі на ногі. Ты кажаш, што ў цябе ёсць дома сын, якому цяпер ужо 10 год. Ён таксама, як і ты, завецца Густаў Шрэдар. Тое, што ён ёсць на свеце і што ты ачуняў, радуе цябе? А, ты хочаш чым-небудзь аддзякаваць нас усіх і найбольш гэтую малую. Ну дык яна завецца Волька. Вядома, немец нічога не ведаў, што кажа фельчар, але ён, не чуючы, нічога не слухаючы, гледзячы сам у сваю душу, раптам прыгарнуў да сваіх грудзей Волеччыну галаву, і твар яго перасмыкнуўся момантным рухам шчасця. У наступны момант ён пачаў шнырыць па патайных кішэнях і па падшэўкай свае адзежы. Ён дастаў адтуль 2, ці можа і 3 залатыя гадзіннікі. Некалькі залатых пярсцёнкаў, звязаных ніткай, і залаты нацельны крыжык праваслаўнай царквы, 8-канцовы з мініяцюрным абразком на адваротным баку расейскага барадатага святога. Всё гэта ён загарнуў прыгаршчы і сунуў у рукі Волецы. Яна збянтэжылася і апусціла рукі. Немец сілаю даваў ёй гэты дарагі падарунак. Было вельмі падобна, што гэтыя рэчы душаць яго. І ён стараецца выратавацца ад іх. Гэта табе, гаварыў ён, каб ты была шчаслівая за маю радасць. Мой Густаў цяпер мае свайго бацьку.
Твар яго свяціўся радасцю. Пячаць вялікай праўды ляжала на яго вачах. Ён уладар свету, бо ўжо зноў ходзіць па зямлі, і трохдзённае змрочнае ўтрапенне яго мінулася навек. А ўсё золата, якое толькі ёсць на свеце, нікчэмная драбяза і непатрэбшчына перад самім жыццём. Здавалася, праменне ідзе ад яго усмешкі. Усміхаўся шчасцем і салдат, і фельчар, і нават Кастусь. Толькі Волечка стаяла чамусьці маўклівая. Это была сцэна як бы бурнай чалавечай радасці. Салдат раптам сказаў: «Ну што ж, Бог дасць, скончыцца вайна, і жыць будзем сваю волю». Немец всё гаварыў раз-поразу: «Густаў, Густаў!» Фельчар як бы раіўся сам з сабою і сам сабе усміхаючыся, прыехаўшы дадому, адразу забегчы ў сад і тут жа растлумачыў всё, не спускаючы з губ усмешкі. «Густаў, Густаў!» — выварочваў немец перад гэтымі людзьмі сваю душу. Здавалося, што няма на свеце ні вайны, ні выгнанства, а толькі радасць чалавека жыць сваею воляй. Раптам салдат спахмурнеў, устаў і сказаў: «Ну, немец, у дарогу!» Немец дагадаўся, таксама спахмурнеў. Значыцца, і вайна была, і трэба было мець непрыемны абавязак гнаць палоннага чужынца, якога сюды загнала ліха, і трэба было ісці пад канвоем. Немец помахаў рукой Волечцы, і апошні промень усмешкі патух на яго твары. Салдат апанураў адразу і выйшаў следам за немцаў выконваць свой прыкры абавязак. Фельчар устаў, паглядзеў на залатыя рэчы, якія ляжалі на стале, і панура прамармытаў: «Это расейскія афіцэрскія рэчы. Эйш, сукін сын! Паздзіраў з мёртвых або з раненых». Тут ён убачыў, што на стале ляжыць тое нямецкае пісьмо. Ён стаў яго разбіраць, і многа прайшло часу, пакуль ён сказаў: «Это жах, што ён піша. Ён навек развітваецца са сваім Густавам. Дзіва, што ён так узрадаваўся, калі ўбачыў, што жыў астаўся. Ці гэта ён мне гэтае пісьмо даваў, каб я прачытаў яго? Ці яно яму ўжо не трэба? А ліха яго бяры, здам на пошту, няхай ідзе туды, да таго Густава». Тут пад'ехала фурманка, і хата апусцела. Так гэтыя людзі, якія не ведалі адзін аднаго і перажылі разам момант радасці, сабраўшыся на гэты момант у незнаёмай хаце, разышліся хто куды. Кожны у свой бок. Залатыя гадзіннікі, пярсцёнкі і крыжык ляжалі на стале, і двое маладых людзей, якія стаялі яшчэ перад векам сваім, і толькі што выходзілі яшчэ з свайго маленства, не ведалі, што рабіць з гэтым золатам. Можна сказаць, што яны не ведалі і цаны яму. Волечка з непаразуменнем
падтуліла плечы, адышлася ад стола. Трэба сказаць, задаволеная, што нарэшце хата была пустая ад чужых людзей, і ніхто і не перашкаджае цяпер даіць і карміць карову, прыбіраць у хаце, пазіраць у вокны, ці не сышлі з двара 2 куры, што былі ў яе гаспадарцы. Это не гаворачы ўжо аб тым, што адзін за адным ішлі вераснёвыя дні, а ў яе яшчэ не было пасеяна жыта. Пра непасеянае жыта яна і ўспомніла цяпер. Парыў смутлівай заклапочанасці рвануўся ў яе душы, яна, як сталая, заламала рукі. А, Божа мой, жыта не пасеяна, а вось і нідзе. Дык я табе пасею, сказаў, страпянуўшыся Кастусь. А хіба ты умееш? Я раз авёс сеяў, як бацька мой хварэў. А калі ж ты думаеш? Калі хочаш. Толькі каб не марудзіць, мне ж трэба яшчэ і ў сваю дарогу выбрацца. Ну, хоць заўтра. А насенне ёсць. Не намалочана. Снапы я звезла, сама і пажала, а сеяў яшчэ бацька. Ну, дык я табе і намалачу. У хвіліны гэтай гаворкі у яго білася жыццё, вострае жаданне хоць якім заняткам, хоць якой работай адцягнуць як надалей страшную неабходнасць ехаць немаведама куды. Цяпер ён падумаў: пакуль намалоціцца і пасеяцца, то пройдзе некалькі дзён. Якое шчасце! Яшчэ некалькі дзён спакою. Вялікі доктар усялякай хворасці ў чалавечай душы, час мае вечнага свайго дапаможніка, працу. Можна сказаць з упэўненасцю, што праз гадзіну, якую пасля гэтай гаворкі Кастусь Лукашевіч не меў у душы ні смутку, ні трывогі. Перш за ўсё яны агледзелі з волечкай пуню з снапамі. У пуні ж быў і ток. Пасля ён праверыў невадаўскія цапы. Відаць, добры гаспадар быў Невада. Бичы ў цапах былі важкія, зручныя, гужы шчыльныя і завязкі з добрага сурамцу. Цапільны ўжо, мусіць, за цэлыя гады добра абгладзіліся аб малатьбітовы рукі. Кастусь выбраў цэп самы размашны, расклаў на таку снапы і пачаў. «Давай у 2 цапы», — сказала волечка. «Куды ты, малая? Нашто табе таміцца, колькі тут той работы? Глядзі лепш хаты». Браткі мае, што гэта быў за тон? Можна было падумаць, што ён век яе ведаў і быў блізак ёй. Як гэты тон быў падобен на тон самога Невады бацькі, калі бывала ён з ласкай загадваў ёй што-небудзь. Апанованая одумам волечка і сапраўды пайшла ў хату. Да самага адвячорка яна чула ў хаце, як роўна стукаў на таку цэп. Гэты гук нагадваў ёй яе нядаўняе маленства і восень. Бывала, тады не было вайны, маці была жывая, асеннімі днямі бацька ўставаў прыцемкам малаціць, і маці старалася, каб ёй як найлепш накарміць бацьку. Ва ўспамінах і інстынктыўным адчуванні гэтага стук цэпа еднаўся з тым бывалішнім. Дзеці
часта гуляюць у дарослых. Тут жа не было гульні. Была самая бязлітасная неабходнасць. Але Волечын твар быў цяпер так падобен да твару зусім малой дзяўчынкі, якая пераймае ўчынкі свае маці. Пакуль Кастусь збіў 2 пасады, яна не адыходзіла ад печы. Многа разоў яна ў клопаце хадзіла ў агарод, у клець, у склеп, у прыгрэбку, і ўсё думала, і ўсё шукала і глядзела, чаго б яшчэ пакласці ў гаршчок. І колькі, каб было ў меру, малака ўліць, і колькі, каб кіпела. Але тут яна ўжо мела практыку, куды горш было з хлебам. Яна яшчэ не ўмела пячы хлеба. Хлеб кожны раз быў то адпечаны, то ацеслівы. Цяпер хлеб быў ацеслівы. Праўда, ён ужо быў 3-й тыдзень, і чорствасць зменшыла ацеслівасць. Але ўсё роўна сорам добрай гаспадыні даваць такі хлеб чужым людзям. А што ж інакш рабіць? Што ж, няхай ён выбачае. І вось нарэшце настала хвіліна есці. Як добра ён адчуваў сябе пасля работы. А як была рада яна, калі ён весела сеў за стол. Яны елі з адной міскі, абое не заўважалі, што хлеб ацеслівы. Ён усё гаварыў і наіўнымі, бадай што дзіцячымі жартамі рассмешваў яе, наіўную, малую, рухавую. Кудысьці далёка ў невядомую туманную далечыню адплыў прыкры клопат думаць, куды б ехаць далей у тую брадзячую беспрытульнасць. Але ж ты, гаспадыня, у цябе ж мышэй больш як таго жыта. Я калі варухнуў снапы, дык мышэй цэлых 2 плоймы, і яшчэ маленькая плоймачка бяжыць ззаду. Яна зарагатала і выліла з лыжкі на стол. Тады зарагатаў і ён. Бо кота няма, дык і мышы, сказала яна. А што ў цябе ёсць? Няма ні кота, ні сабакі, ні пеўня. Нават павука добрага няма. У пуні адзін вісіць на павуценне, дык такі худы і дробны, што аж рэбры з-пад скуры відны. Я тыя рэбры мацаў. 8 абмацаў. А 9-га дык і зусім няма, а ён пішчыць, брыкаецца. Каб хто чуў, як пасля гэтага рагатала Волечка. Яна ўжо зусім не магла есці. Рагатаў і ён. Можа, з гэтай часіны пачало ў гэтай хаце віць сабе гняздо шчасця. Усю другую палавіну дня і да самых прыцемкаў зноў стукаў цэп на Волечыным таку. Ужо бралася на змярканне, калі яна раптам штосьці ўспомніла, як бы нават з трывогаю нейкаю палезла на гару, а там вяртлявым рухам апынулася на вышках і доўга штосьці выглядала ў сябе над галавою. Нарэшце твар яе стаў такі, як бы яна прыгатавалася сказаць: «Дзякуй табе, Божа!» У самым высокім месцы пад страхою вісеў як бы забыты кавалачак сухой каўбасы. Сукаватым прутам яна яго адарвала, адвешала і неўзабаве прымчалася з ім у пуні. Слухай, годзе ўжо ляскаць цэпам, ужо змяркаецца, ведаеш што? Бачыш,
Это ж я зусім была забыла, што кавалак каўбасы астаўся. На, з'еш. А ты сама? Ты намалаціўся? Не буду есці. Ну, дык я табе на вячэру схаваю. І пайшла. А яму, хоць ты плач. Яму так захацелася гэтай каўбасы. Ён жа так даўно не еў нічога такога. Ён аж выглянуў з пуні на двор. А можа, яна гэта паджартавала і стаіць дзе за вуглом з каўбасою. Але дзе там жартаваць? Ёй было не да гэтага. Яна ўжо выходзіла з двара на вуліцу, каб спаткаць і вылучыць з чарады сваю карову. Ён увайшоў у хату. Плечы і рукі яго такі здорава нылі ад цэпа. Ён сеў на лаву і убачыў, што на стале ляжыць тая каўбаса. Зірнуўшы ў акно, ці не відно дзе поблізу яе, ён пакруціў каўбасу ў руках, адарваў драбок і паклаў у рот. Ой, што ж гэта ён робіць? Яна заўважыць. Брыдка будзе перад ёю. Збянтэжана азіраючыся, ён раптам убачыў на стале тое нямецкае золата. Каб ён быў згарэў. Намучыўся я з гэтым немцам. І бацьку якраз хаваў. Цяжкі боль здушыў яму грудзі. Ён выйшаў на двор. Пачынаўся дробны дождж. Мусіць, на ўсю ноч. Ён пайшоў класці на ноч коням апошняе сена. Волечка ўвагнала ў двор карову і пайшла ў хату па дайніцу. Каўбаса ляжала на стале. Волечка адламала драбок ад каўбасы, паклала ў рот. Якая асалода жаваць каўбасу! Як даўно яна не ела смачнай яды. А што, калі ён заўважыць, што яна ела каўбасу? Гэта ж яму абяцанае. Да таго ж ён увесь дзень малаціў, а яна так сабе круцілася каля хаты. Як злоўлены злодзей, яна шпарка паклала каўбасу і пайшла даіць карову. Ён стаў збоку і глядзеў, як яна працуе. А хто ж табе нажыта ўзараў? Я сама. Ён і не падумаў пра гэта. Якая яна маладзец! Ворыва ж у яго ўяўленні заўсёды звязвалася з вобразам здаровага мужчыны. Калі яны прыйшлі ў хату і запалілі агонь, ніхто з іх не хацеў есці каўбасы. Ты малаціў цэлы дзень. А ты арала, можа, цэлы месяц. Каўбаса так і асталася на стале, і толькі назаўтра зранку яны з'елі яе ўдваіх, кусаючы, як згаварыўшыся. Многа хлеба і мала каўбасы, каб надалей расцягнуць прыемнасць. 3 дні ліў дождж. Кастусь толькі займаўся тым, што зранку малаціў, а адвячоркамі ўкошваў травы коням на ноч. На 4-й дзень падзьмуў вецер, і шэрыя засцілы восеннага неба падняліся ўгару. Уночы зыркаў зышлі зоры. І пачаліся дні з ціхім сонцам і жаўталісцем на дрэвах і пад дрэвамі. Можа, я рассеяў жыта і не вельмі мерна,
але затое добра забаранаваў. Зерне ў зямлі, то яно ўзыдзе. Так думаў ён. І на душы ў яго было лёгка. Ён жа скончыў такую важную работу. А цяпер ужо хутка, можа, прыйдзецца і ехаць куды-небудзь. І ён узяўся адпасваць у дарогу свайго коня. Ён важдаўся з параю коней і днямі, і начамі, то карміў іх, то пасвіў. Нарэшце зноў прыйшла шчаслівая часіна. Волечка сказала яму: «Можа, ты мне паможаш на зіму дроў навазіць?» Трэба думаць, што яна адчувала яго смутак перад невядомасцю будучыні. Часамі яе агортваў одум. Яна думала пра яго і шкадавала яго. Можа, гэта ўжо фармавалася жаночая душа, у якой многа месца для чужой бяды. Ёй было вялікай радасцю бачыць, як ён шчасліва ажывіўся і ухапіўся за прычыну яшчэ тут астацца. Яна ўжо разумела яго навылёт. І гэта пачалося куды раней, чым ён пачаў угадваць яе думкі і патрэбы. Кожны дзень яны пачалі ездзіць у лес, і так засталі іх ужо добрыя прымаразкі. Рэчка з берагоў пачала прымярзаць, вада ў ёй стала чыстая, і на сонцы дно прасвечвала ў ёй усюды. Гэта былі дні апошняга смутку Кастуся Лукашевіча. Раней смутак з'яўляўся ў яго парывамі. Цяпер ужо час прайшоў, востры боль душы прытупіўся, час лячыў душу. Смутак аб бацьку, аб родным кутку, аб усім тым, што страцілася і што ўжо вярнуць было цяжка, і на гэта надзей не было. Смутак аб гэтым ападаў і зменшваўся і аставаўся без выбухаў і болю. Ужо з'яўляліся ў душы першыя адзнакі таго, што ўжо тут, на гэтым месцы, душа знойдзе радасць быць у сваёй радасці. Ясныя былі дні і марозлівыя, як заўсёды ў тую восень, ціхія. Цішыня спрыяла ўраўнаважанню яго душы. Это была мясцовасць, дзе як бы сышлося ўсё, да чаго ён прывыкаў некалі ў маленстве. На даляглядах сінелі лясы, вялікія дрэвы раслі пры дарогах, і чым вышэй яны ішлі ў неба, тым неба здавалася вышэйшым. Мерзла і нікла трава, але над вадою яна стаяла зялёная і тырчэла з прыбярэжнага лёду. З дзікіх ігруш на межах і выганах ляцела ў вецер счарнелае лісце. Камень пры дарозе абростаў імхом, уночы абзываўся воўк у пушчы. На вялікую разлегласць грукацелі колы памерзлай зямлі, кожны дзень на ўсходзе і захадзе неба доўга палала ясным хараством, і не было той ночы, каб зырка не свяцілі зоры. Этымі начамі Кастусь не спаў моцна і глыбока, як гэта бывала з ім раней. Не нуда і не смутак ужо, а руплівая ўзбуджанасць падкрадаліся да яго ў гэтыя ночы. Ён паднімаў галаву і прыпадаў тварам да шыбы. Яшчэ далёка было да світання. Увосень ночы доўгія. Так па некалькі разоў на ноч ён выходзіў слухаць, ці ядуць коні.
Але найбольш еў адзін конь яго. Волечын жа быў зусім стары. З'едзенымі зубамі ён склычваў сена ў мокрыя камякі і, утаміўшыся, стаяў над ім. Кастусь падкладаў яму свежага сена і ішоў дасыпаць ночы, каб аднак жа яшчэ ўстаць некалькі разоў. Душа яго чула, і вочы бачылі, што стаіць хараство зорнай ночы, і восень позняя пагодная. Але аднак жа цяпер ужо сталасць заклапочанага чалавека панавала над усім у яго душы. І гэта было яго шчасце, бо ён не аддаваўся голым пачуццям, а паўнаце жыцця, якое яно ёсць. І гэта ратавала яго ад хваравітых парываў, якія навек могуць сапсаваць маладую натуру. Шчаслівасць укрывала ад гэтага і волечку. Цэлымі начамі яна ціха і глыбока спала і ўставала тады, калі пачынала цадзіцца світанне. Пры лучыне абое яны рыхтаваліся, як толькі развіднее, выехаць у лес. Дровы вазілі на кастусёвым кані. Волечын ніяк не правіўся, а яшчэ больш худнеў. Волечка раз была сказала: «Яшчэ тата казаў, што трэба перамяніць каня». «Я табе перамяню яго», — адказаў ён ёй на гэта. І яна не прыняла яго адказу за пустыя словы. Незаўважна ні для кога з іх. Яна пачынала адчуваць у ім нейкі для сябе аўтарытэт. Дзень за днём і куткі волечынага двара былі ўжо завалены галлём і тонкім сухастоем. Ужо на зіму даволі будзе апалу. Але што гэта за дровы? Калі везлі з лесу апошні воз, Кастусь нагледзеў гушчырні ў баку ад дарогі добрую хваёвую сухастоіну. Я яе ўночы спілую і за 2 ночы перавязу. Ось гэта дык будуць дровы, на самыя маразы і хлеб пячы, а самага камля пастаўлю шулы ў браму, а то двор не зачыняецца. А як жа яе спілаваць? А ляснік звон пачуе, не пачуе. Трэба вышэй пілы камель шчыльна абкруціць кажухом, цесна перавязаць, а тады пілаваць. Ніякага звону не будзе. Толькі кажуха няма. А вон жа, ускінула яна ўгару плячыма. Яна была ў старым на яе великаватым кажушку. Толькі хіба, можа, ён малы будзе? Якраз добра. Яна ацаніла яго руплівасць. У гэтыя часы свайго жыцця, калі яна многа думала пра бацьку, яна была абыякавая да шулаў, да продажу старога коня, але ёй было шчасце мець каля сябе такога блізкага ўжо і аўтарытэтнага Кастуся Лукашевіча. Всё, што ён скажа, усё добра. З якой ахвотай яна будзе пілаваць зіму ночы гэтае сухое дрэва, гэтая гаворка зноў зрабіла іх як бы нейкімі змоўшчыкамі. Яна сядзела наверсе воза, а ён ішоў збоку і павярнуў коня на кругавую дарогу. Зробім круг, але паглядзім, як узышло жыта, сказаў ён. Ён хітрыў перад ёю. Ужо разоў некалькі ён хадзіў глядзець жытам. А цяпер таму і павёз сюды волечку,
што яно взышло добра. Як сявец, ён вытрымаў экзамен як найлепш. Волечка саскочыла з воза і стала над сваім палеткам. Густа і роўна стаяла над прымерзлай зямлёй рунь. Кастуся ж падкінуў каню сена, каб Волечка не спяшалася, як трэба угледзелася ў яго работу. У яго быў такі выгляд, як бы гэта ён сам выдумаў на свеце, што раней сеюць, а пасля пасеянае ўзыходзіць. Волечка змерзла стоячы. Раней у іх былі думкі задаволення аб тым, што двор завален дрывамі. Пасля некалькі дзён думалася аб добра пасеяным жыце, а пасля надышла чарга той сухой хвоі. Так і праходзілі ў іх дні. Ноч, калі трэба было ехаць спілоўваць хвою, выбрала яна. Ён сумысля маўчаў. Ён толькі пабойваўся гэтай выдуманай ім самім справы, хаця каб не здарылася якой-небудзь злой прыгоды. Якой радасцю ўстрапянулася яго сэрца, калі з самага вечара яна сказала яму: «Узняўся вецер. У лесе будзе шумець і трашчаць. Пілу цяжэй чуць будзе. Ці не паехаць сёння?» Не кажучы больш адзін аднаму ні слова, яны адзетыя пасядзелі ў поцемку, паслухалі, як гудзе на дварэ ветер, паглядзелі, як стаіць сярпок месяца, і выехалі з двара. У вышыні лесу гулой трашчала, быццам над лесам цяглося, што гулкае і неспакойнае. Ён адразу знайшоў патрэбнае дрэва. Яшчэ тады ўдзень ён вымеркаваў, у які бок яно павінна ўпасці. І цяпер ён вобмацкам прыставіў пілу. Няхай сабе звініць, думаў ён, абы хутчэй. Але яна не вытрымала. Яна скінула з сябе кажушок, і ён зразумеў яе трывогу. І ў яго душа заныла. Скінуў ён з сябе світу. Калі кажушком і світай згамтанымі разам абкруціў ён дрэва вышэй пілы і перацягнуў сваёю папружкай, звон і сапраўды стаў глушэйшы. Як не стараліся яны цягаць пілу, прайшло даволі многа часу, пакуль дрэва лягло. «Пачалі, дык трэба канчаць», — сказала яна, і ён з-за ветру ледзь пачуў яе. Пакуль яны распілавалі хвою на кавалкі, за-ба іх ішоў пот, і вецер працінаў іх. «Садзіся хутчэй на воз і накідайся паверх кажуха маёю світай», — скамандаваў ён. «А я хуценька завязу цябе дадому, бо захалодзіся. Тут жа недалёка. Я шпарка пайду. Садзіся!» — крыкнуў ён, і яна паслушна села. Дома ён загадаў ёй класціся спаць, а сам зноў пагнаў каня ў лес. Калі ён вярнуўся дадому, ужо спявалі пеўні. Разгрузіўшы воз і паставіўшы каня, ён увайшоў у хату ціхенька, каб не пабудзіць яе, і ўбачыў, што яна не спіць, а стаіць ціха, прыпаўшы да аконнай шыбы. Яна сказала, што з трывогай чакала яго і баялася якой-небудзь злой прыгоды. «Не стоя, кладзіся, і каб ты мне да раніцы выспалася, а я пайду ставіць каня і прыхаваю ў пуньку бярвенні».
З хаты ён выйшаў, калі яна лягла і сцішылася. Ён доўга важдаўся на двары ў пуні, ужо садзіцца пачынала кастрычніцкае рассвітанне, пеўні галасілі, здавалася, па ўсім свеце. Ці спіць яна такая клапатлівая? Увайшоў у хату і прыслухаўся. Яна цяжка, не так, як заўсёды дыхала, а ў яго балелі плечы, нылі ногі, цяжэла галава і хіліла на кашаль. З вялікай сілай яго цягнула ў пасцель. Ён запаліў лучыну, падышоў да волечкі, здзівіўся. Такі чырвоны і неспакойны быў яе твар. Ён стаяў над ёю, яна расплюшчыла вочы і абыякавасць да ўсяго была відна ў іх. Гэта была небывалая ніколі раней рыса ў яе, і ён жахнуўся. Волечка, што з табою? Табе што-небудзь баліць? Нічога, толькі ў грудзях. А больш? Больш не, толькі галава. А больш нічога не баліць. Нічога, толькі ў горле. Ну, а яшчэ дзе баліць? А нідзе. Дык ведаеш што? Ты ляжы сабе, а я цябе зараз гарачым напаю. І памчуся па таго самага фельчара. Ён практык. Той немец вось які хворы быў, а ён яго, як бачыш, падняў. А ты не бойся, хутка ўстанеш. Я не баюся. Бледная усмешка прайшла па яе губах. Ён лепш акрыў яе і пайшоў у рух. Перш за ўсё ён падпаліў печы, зрабіў гарачае ёй выпіць, пасля, надаваўшы ёй 100 наказаў ляжаць і не ўставаць, грэцца і чакаць яго з фельчарам, ён зазірнуў ёй у твар і жахнуўся. Няўжо яна так адразу заснула? Абыякавая да ўсяго, яна зноў цяжка дыхала, твар яе яшчэ больш гарэў, вочы заплюшчыліся. Я буду ляжаць і чакаць. Ледзьве вымавіла яна, і ён увесь уздрыгануўшыся выскачыў на двор, дрыжачымі рукамі ледзьве патрапляў перавязваць і перакрыжоўваць вяроўкі, вымошчваючы сядзенне ў возе, запрог свайго коня, свіснуў пугаю і рынуўся ў дарогу. Цяпер конь яго ўжо не быў той здарожанай, хоць і маладой худізнай. Это быў ужо выгладжаны бягун, і імчаўся ён на злом шыі. Аднак жа яшчэ ўсё чуючы над вушамі свіст пугі. Кастусь даімчаўся так да мастка над неглыбокай рэчкай і раптам убачыў, што вада пасля былых дажджоў яшчэ ўсё стаяла даволі высока, і сарваны ёю масток толькі палавінай сваёй трымаецца пад той бераг, а бліжэйшая палавіна расплылася бярвеннямі. Ён павярнуў коня берагам паўз рэчку, выглядаючы броду. Паплаўны бераг замакрэў, пачыналася адліга. Колы клалі след на вялістай траве, конь замакрэў, а ён усё гнаў яго. Божа мой, спазнюся! І вось ён убачыў пратву. Плыткая вода дробна білася ў пясчаны бераг, ён нацягнуў ляйчыну і вагнаў коня ў ваду. Всё больш падаючыся ў рэчку, ён ужо стаў на ногі. Пасля стаяў на сядзенні, каб вышэй быць над вадою, вада ўсё паднімалася, вада ўжо ў яго ў халявах і вышэй кален. Сэрца яго разрывала грудзі, але як выбрацца з рэчкі? Той бераг вельмі круты. А Божа, як жа ён павязе так цераз ваду фельчара?
Ён пачаў заварочваць коня назад і ледзь выехаў назад на плыткі бераг. Вада з яго лілася цурком, а на лбе стаялі кроплі поту, тузаючы лейцы, круцячы пуга, ён доўга гнаў коня берагам, выглядаючы новага броду. І такі ўбачыў. Нават след чужых калёс вёў ваду, адным махам пераскочыў рэчку, аж да самага мястэчка, не даў каню перадыхнуць. Ён жа і так колькі часу праваждаўся ў гэтай вадзе. Тады ў вадзе яму было горача ў галаву, цяпер ён дрыжаў з холаду. Здавалася, мокрая адзежа яго лубянее на ветры. Да фельчаравага дома ён даскочыў тады, калі ўжо на небе цяжка валакліся хмары і збіваліся ў адзін на ўсё неба засціл, і мгла зацярусілася густа. Фельчар з раскудлачаным сівым кліночкам барады выскачыў на двор насустрач мокрай фурманцы. Вельмі можа быць, што ён не ведаў, за што взяцца ў такі нудны дзень, і таму быў такі рухавы, калі ўбачыў праз акно, што нехта пад'ехаў. У яго пасярод двара стаяла карова і ела скучы капуснік. Так, певень хацеў умасціцца на мокрую жэрдку і з крыкам саскочыў на зямлю. Боже, як непрытульна і нудна. Але ўсё гэта глупства, бо є самае важнае. А можа, там воліцца яшчэ горш стала. Хутчэй, трэба хутчэй. Мокры хлапец сам сябе падганяў. Як падстрэлены кінуўся ён да фельчара. Дзень добры вам. Я так імчаўся па вас, што траха не астаўся ў рэдцы з канём. Праўда, масток сарвала, сказаў прывыклы да ўсяго фельчар і пагнаў у хлеў карову, ідучы запытаў: сам адкуль, а што здарылася? З волечкай вельмі дрэўна. З якой гэта волечкай? Ну, а з той, што вы прыязджалі да яе ў хату палоннага немца лячыць. А, дык ты Сумліч, той самы выгнанскі сын. Ну, бачиш, як добра, што я параіў табе астацца там жыць. Хто б цяпер аб хворай воліцы падбаў бы? Ну, ідзі ў хату, сушыся, а то з цябе, пане браце, вада як з рукава джгае. Няма калі сушыцца, трэба назад імчацца, яна там ледзьве жыве. А што з ёю? Ляжыць без памяці. Можа, аб'елася чаго? Не, у яе баліць галава, горла і грудзі. Пастаў коня ў хлеў, пасля паедзем, калі на небе расчысціць. Не, родненькі мой, ну паедзем цяпер. Чаго ты гэтак спалохаўся? Відаць, што ніколі хворых не бачыў. Як гэта не бачыў? Мне бацька на дарозе памёр. Фельчар нічога не адказаў і моўчкі стаў корпацца ў шафе. Кастусь так жа моўчкі чакаў. Нецярплівасці яго не было меры, аднак жа ён вытрымаў і аж уздрыгануўся, калі фельчар сказаў, што можна ехаць. Ён сам сваім вушам не верыў, ён баяўся, што фельчар не захоча ехаць, а тым часам на небе і сапраўды расчышчалася. Фельчар сказаў: па паўдні зусім распагодзіцца. Кастусь пагнаў змучанага коня з усіх сіл, дождж усё пабольшваўся, цераз брод праскочылі ў момант, фельчар сам пачаў пакрыкваць на коня. Кастусь без перастанку тузаў лейцы. Як уехалі ў двор, фельчар не даў Кастусю апомніцца, сагнаў яго з воза адразу і вапхнуў у хату. Ты ўвесь сінеў і калоціся, як святы на споведзі. Каб ты не смеў мне да самага вечара з печы злазіць, а то воліцы прыйдзецца ехаць па мяне і ў бродзе плаваць. Ну, а ты, малая, дзе ты там? Як маешся? Ха-ха! Вось ты якая. Ну нічога, пакажы шыю.
Каб ты мне цэлы тыдзень вылежала. А тады ўставай сабе і рабі, што табе трэба. Ляжы, Волечка, ляжы, пакажы язык. А ты там, на печы, яшчэ ўсё дрыжыш. Не глядзі, што ты на печы, а на табе гэтую адзежыну, акрыйся і дыхай сабе ў жывот. Алешы кажушок злубянелы. Чый гэта? Твой? Не, это Волечын. Грэйся. З цябе павінна выйсці 7 патоў, толькі тады маеш права з печы злезці. Ты мне глядзі. 6 патоў сыдзе, а ты не злазь. Чакай 7-га. А як жа лічыць тыя паты? Ледзьве адцягнуў голас Кастусь. Выцірай лоб і чакай, пакуль зноў замакрэе. І так да 7-га разу. Добра, толькі я раней пайду, коня пастаўлю. Не смей! Нічога каню не зробіцца, калі пастаіць на свежым паветры. Коня кожны ветерынар можа вылечыць. А няхай паспрабуе цябе вылечыць, а? Ха-ха! Толькі я цябе магу лячыць. А дзеля гэтага Волецы прыйдзецца ў бродзе купацца, чуеш? Чую! Прахрыпеў Кастусь, сцішваючыся за халодным комінам. А цяпер і я павінен аптэчнага ўзяць, бо я прамок і дрыжу, як нячысты пад крыжам. Ён дастаў з кішэні пляскатую бутэльку і напалам разліў усё, што ў ёй было. Гэта мне? А гэта табе, хлопча? Пі, не бойся. Бачыш, я не атруціўся. Это самы чысцейшы на свеце аптэчны спірытус. А табе, малая, гэтыя пілюлі. Глытай па 3 на дзень, на, глыні першую. Так, ляжыце і мяне чакайце. А я пайду, тут у мяне інтэрас ёсць на мястэчку. У Дарахвея Трыбуховіча Парсюка пайду старгую. Ты не бойся, у брод больш не полезеш. Мяне сам Трыбуховіч заімчыць назад. Разам з Парсюком. А, і ты, малая, усміхаешся. Ну, дык я на тваім вяселлі буду гуляць. І фельчар выйшаў з хаты. Кастусь высадзіў галаву з-пад кажуха. Ад спірытусу галава яго ўжо кружылася. Ён глянуў на Волечку. Гэта ж ён, гэты фельчар, выдумаў, што Волечка смяялася. Это быў адзін з яго метадаў хутчэй паднімаць хворых на ногі. Найцудоўнейшае лякарства, якое, на вялікі жаль, не ў пашане ў нашых вучоных медыкаў. Лякарства, без якога мала памагаюць сялякія утрапіны і дзюрацін з папяверыні. Нават і тады, калі іх змяшаць разам, абліць магнезіумам, сульфурыкумам, а? І прысыпаць зверху лакрычным парашком. Волечка ляжала, сцішыўшыся. Відзён быў яе твар, ружовы спацелы. Няўжо ў яе і раней быў такі востры нос, думаў ён, гледзячы на яе. Сам жа ён, колькі не чакаў, ніводнага поту не прычакаў. Але яму стала горача. І пакрысе ён пачаў вылазіць з-пад кажуха. А Волечка нават і не варушылася. Можа, яна спала? Тым часам фельчар, вясёлы, рухавы і схільны да гаварлівасцю, увайшоў у хату і паведаміў,
што ўжо як мае быць выбілася на пагоду і што ён старгаваў Трыбуховіча япрука. Ён усё гаварыў і гаварыў: хутка пад'едзе Трыбуховіч, і я паеду. Добра, што ясна робіцца. Вы ж тут праўцеся і сцеражэцеся. А, дай Божа памяць. Ці схавалі ж вы хаця добра тыя гадзіннікі пярсцёнкі, ну, што той немец вам пакінуў? Бо гэта бачыце, чаму я пытаю? Ведайце, бо, можа, вы не ведаеце, што ён вам пакінуў, гэты немец? Гэта чыстае золата. Вы за гэтае золата, ха-ха, можаце фальварак купіць. Во што, калі хочаце ведаць. Вы цяпер багатыя, чуеце? Вы багатыя. На ўсе сумлічы няма нікога такога багатага, як вы цяпер. А дзе вы схавалі гэтае сваё багацце? У шуфлядзе, у стале. Фельчар аж зірнуў на печ, дзе абзываўся, і слухаў яго Кастусь Лукашевіч. Малады чалавек, які не ведаў і апошнія часы не думаў, куды ідзе яго дарога і ў які бок горнецца яго жыццё. Кожнае фельчарава слова ён глытаў, як высмаглы ваду. Як у шуфлядзе? Фельчар выцягнуў шуфляду ў стале. Тут, побач ржавага відэльца пагнутых нажніц, грызенага мышамі клубка нітак, сярод паленых цвікоў, нейкіх старасвецкіх ножоў і ануч з паўтыканымі голкамі, сярод усёй гэтай непатрэбшчыны вы хаваеце свой спосаб, каб жыць? О, залаты ланцужок ад гадзіннікаў блытаўся ў іржавы відэлец. Фельчар быў занадта гаварлівы, відаць, і ў Трыбуховіча ён лячыўся ад холаду. Дык слухайце, это не толькі простае багацце. Тут яшчэ, каля гэтых пярсцёнкавых гадзіннікаў, чалавечая душа такі танец справіла, што аж след ад гэтага на чужую душу кладзецца. Слухайце. Я ведаю што-нішто пра гэтыя пярсцёнкі і крыжык. Гэты немец пакуль не трапіў у палон на фронце паміж баямі і пасля іх выходзіў на здабыткі. Брадзіў па полі і высочваў, дзе ляжыць забіты або ранены расейскі афіцэр, і знімаў з яго дарагія рэчы, якія той меў. Такім парадкам у яго назбіралася вось гэтае золата. Ну, добра. Але вось ён захварэў, і хворы трапіў у палон. Або трапіў у палон і пасля захварэў. Ён і сапраўды такі быў моцна хворы. І калі мяне да яго прывезлі, ён хваробу перамог ужо, але яшчэ быў слабы і дрэнна яму было. А тое, што яго вядуць у палон, чужыя людзі і зямля наганялі на яго чорны сум. Ён аніяк не спадзяваўся, што выжыве і што ўбачыць калі-небудзь свайго Густава, якога вельмі любіў і ныў па ім. Ён так і думаў ужо, што Густав астанецца сіратой без бацькі навек. І вось ён, як з-пад зямлі ўжо, пасылаў вечнае развітанне свайму Густаву і ўсім, каго меў там у Германіі. Вось тое пісьмо, цэлымі вечарамі я калупаўся над ім.
узяў слоўнічак і нямецкую граматыку і пералажыў яго слова за словам на нашу мову. Густаў, сынок мой, і Анна, і Берта, і ўсе, каго я люблю і сохну па кім у апошнюю сваю часіну. Нам суджана больш ніколі не ўбачыцца, я ўміраю ў чужых людзей у палоне, ведайце навек, што я толькі і думаў, што пра вас, і асабліва пра цябе, мой любы Густаў. Дзеля твае, Густаў, будучыні я ваяваў. Я прынёс бы табе спосаб на цудоўнае жыццё да самай твае старасці. З арандатараў чужой зямлі мы сталі б уласнікамі хоць і не аграмаднага, але маёнтка. Ты быў бы памешчыкам, а не арандатарам. Я ўжо ўсё быў зрабіў дзеля гэтага, але смерць, якая стаіць каля мяне, ужо вырывае з мяне душу і твою будучыню. Ой, Божа, злітуйся, але надзеі ўжо няма. Побач са смерцю стаяць каля мяне чужыя людзі. Бывайце навек, вось месца, дзе я ўміраю. Ведайце і яго, ўсё ў жыцці можа быць. Можа, калі каго з вас лёс занясе сюды, дзе будуць мае косці. Я ўміраю ў палоне, грудзі мне муляе тое, што я здабыў табе, Густаў, на вайне, і што не суджана ўзяць табе ў рукі. Канец мой падышоў. Ну, чулі? Гэта яму золата муляла. Это за яго Густаў стаў бы памешчыкам. Я і сам дзіўлюся. Няўжо за яго цэлы маёнтак льга купіць? А можа, у Нямецчыне цана на зямлю такая малая? Ого-го! Дык жа в адным пярсцёнку, а? Ха-ха-ха! Дарагое каменне! Ай, Божа, а на гадзінніку што выпісана? Граф Паливоцкі. Ну няўжо і граф на вайне бывае забіты або ранены? Як той казаў, вайна не толькі лье кроў, але і кожную брудную душу выверне на паказ свету. А ты, Паливоцкі, быў граф, а пасля нейкі Густаў панаваў бы за тое, чым ты зіхацеў. А? Не, а я дык лепш капусту буду садіць і карову карміць. Якая цяпер карысць таму Паливоцкаму, што ён быў графам, а? Я большы за яго граф, бо калі я каго ад крываўкі вылечу, то мяне добрым словом спамінаюць і пры спатканні дзякуюць. Чуеш, ты там, за комінам? Не лезь у графы, будь чалавекам. Нешта ж Трыбуховіч з Паршчуком не пад'язджае. А ўжо і дзень праходзь. Ну, як вы там, абое? Каму што баліць? Я казаў, што па паўдні распагодзіцца, бач ты, о, ўжо і сонца выбліснула. Дзе ж гэты Трыбуховіч дзеўся? Хіба яго чэрці на мерку схапілі? Чортава пара! Ну, на дварэ весялей робіцца, сонца бляша, як мае быць. А тым часам салдат, як бачыш, сканваіраваў гэтага немца куды трэба. І назад варочаўся адзін, таксама куды яму трэба. Дык вось гэты салдат то пешкам ішоў, то ехаў, як траплялася.
У нашым мястэчку ён нейкага сабе спадарожнага грузавіка чакаў і, успомніўшы, да мяне начаваць прыйшоў. Вечарам мы з ім сабе слова за слова, а ён мне расказвае пра таго немца. Божа мой, кажа ён, не пазнаць стала немца. Як толькі, кажа, выйшлі за Сумлічы, дык той немец адразу пачаў высвістваць, выспеўваць, ганяць пры дарозе птушак, вітацца з кожным, хто па дарозе праязджае. Гэтакі ў яго шчаслівы час настаў, вы чуеце? У яго радасць жыцця стаптала пад ногі смутак смерці. О! І вось на першай папасцы, выпрасіўшы ў салдата колькі лісткоў паперы з запісной кніжачкі і алавічок, дробна і густа нешта ўсё пісаў і пісаў, а пасля запячатаў канверт і даў салдату, каб той на першай пошце ці дзе іх здаюць такія пісьмы, адправіў. Эй, ты там, за комінам, ты думаеш, я вытрымаў, каб не прачытаць і гэтае пісьмо, якое яшчэ ляжала ў салдата ў кішэні? Ха-ха-ха! Пакуль салдат спаў да раніцы, я і гэтае перагнаў на нашу мову. Слухайце, Густаў, сынок мой, Анна, Берта, шчасце і радасць, я жывы. Я іду дарогаю, і надо мной свеціць сонца, все людзі на зямлі добрыя і мілыя. Каб вы толькі ведалі, як аба мне дбалі і пра мяне клапаціліся тыя чужыя людзі, у хаце якіх я ляжаў. З'явіўся нейкі стары доктар і лячыў мяне, дай Божа яму здароўя. А нейкая дзяўчынка, сама малая, аглядзела мяне як родная. Яна адпойвала мяне малаком, а назаўтра нешта такое смачнае зварыла, чаго мне ніколі датуль есці не даводзілася. Гэта ўжо не чужыя мне людзі. Яны выратавалі мяне. І калі я ўстаў на ногі, убачыў, што жыву і ўжо здаровы, я мог бы на коленях паўсці перад імі ўсімі і на развітанне. Я не вытрымаў і... Густаў, маё сэрца баліць аб табе, што ты астанешся арандатарам. Я аддаў той дзяўчынцы тое, што было тваё. Бог дасць, я вярнуся дадому і буду доўга-доўга расказваць табе пра гэта. Але ўсё яшчэ можа быць. Можа, я здолею зноў здабыць тут табе тваё, любы мой Густаў. Выбачай мяне, але я не хачу гэтымі цяжкімі думкамі душыць сваю светлую радасць аб тым, што мне добра цяпер і што чужыя людзі мяне вярнулі да жыцця. Калі ты падрасцеш, ты, можа, і асудзіш мяне, што ты не маеш маёнтка. Але само жыццё і ўсё, што будзе з намі далей, згладзіць усё і перада мной можа зноў паставіць магчымасць здабыць табе тое, чаго ты варт, мой сын. Што ж, гэта адзіны раз у жыцці ў мяне так і рванулася душа і павяла мяне на гэты ўчынак. Вы чуеце, як яго ўжо точыць чарвяк, што ён так і рмануўся душой, а? От бо нямецкая душа, ніякіх там парываў, а ўсё павінна быць вылічана. Колькі аршын радасці, колькі ўдзячнасці, колькі сяброўства і колькі добра другому, каб не перадаць лішне. А можа, ён яшчэ і з жывога гэтага палівоцкага здымаў. Якое там к чорту знімаў, здзіраў тое золата. Дык тады пісара пры ім
Не трэба было, каб запісваць, колькі немец скур з чалавека здзярэ. А вось калі душа яго на момант зварухнулася на справядлівую удзячнасць, дык ён адумаўся, што не паставіў пры душы таго пісара, які падлічыў, запісаў, ці не залішне ён перадаў да чалавека удзячнасці, не гаворачы ўжо аб простым бескарысным пачуцці. О, я немцаў ведаю, яшчэ калі быў малады, служыў пры вялікім доктары, і ён мяне браў з сабою ў Германію, калі ездзіў паказваць свой спосаб, як рак вырэзваць. Ну, ты там за комінам, калі толькі адагрэешся добра, то злезеш і дасі ёй паесці. І пабольш, каб яна піла цёплага і гарачага. Бывайце, і праўцеся, галубчыкі мае. О, Трыбуховіч пад'ехаў, дзякуй Богу, што на пагоду выбілася. І ён пайшоў з хаты. Праз колькі хвілін ён знадворку прыклаў твар да шыбы і гукнуў: «А калі праз дзён 2-3 не будзе рабіцца лепш, дык падскоч зноў да мяне. Я прыеду банькі паставіць». І пасля гэтага колы загрукацелі па вуліцы. У хаце стала зусім ціха. Кастусь быў рад, што гаваруна ўжо не было ў хаце. Аднак жа штосьці недобрае ці як бы трывожнае павісла над ім. Яму рупіла, што і конь на дварэ склее на холадзе, і што золата, знятае немцам з графа Палівоцкага, ляжыць недзе тут у шуфлядзе, і што яму трэба яшчэ чакаць нейкага поту, і што яму не можна адразу ж устаць і пачаць гаспадарыць. Але самае большае, тыя гадзіннікі, пярсцёнкі як бы душылі яго. Чамусьці яны пасля фельчаравай гаворкі сталі яму страшнымі і агіднымі, што да іх дакранацца нядобра было. Так ён ляжаў, чакаў поту, але яму не было ўжо холадна. Ён не вытрымаў, збрыкнуў з сябе нагамі кажух і паволі сышоў з печы. У галаве злёгку кружылася, але ці мала што калі здараецца. Ён прайшоў па хаце, пераабуўся, абмацаў на сабе рубашку. Ужо яна была зусім сухая. Дзякуй табе, Божа, абышлося і без патоў. З радасным пачуццём ён рушыў у свой даўно прыспелы занятак. Перш за ўсё ён напхаў у печ дроў, падпаліў. Праз 10 хвілін ужо была падоена карова. Хвіліна спатрэбілася на тое, каб вывесці за глабель вымучанага каня і ўвагнаць у хлеў. Яшчэ праз хвілін 10 ён нясмела глядзеў у волеччын твар і ўсё ўгаворваў яе падняцца і напіцца гарачага малака. Ён прыўзняў яе, падтрымаў за плечы і напаіў. Яна сказала: «Трэба, каб у хаце было зусім ціха, дык я засну». Тады ён адзеўся ў тую сваю, што яшчэ з дому суконную жакетку, і ціхом выйшаў. Тым часам і дзень блізак быў да вечара. Надвор'е зусім расчысцілася, свяціла сонца. На душы ў яго стала лягчэй. Ён выцер саломаю коня, акінуў вокам двор і ціха вайшоў у хату. Хоць і ціха, але волечка прачнулася. Шпарка яшчэ цішэй ён выйшаў з хаты і зірнуў у акно. Відна была волечка на пасцелі. Ну, цяпер яна спіць. Доўга не пайду ў хату, няхай спіць, не буду будзіць.
Ужо захад згарэў чырвоным полымем і патух. Ужо зоры загусціліся ў небе. Ужо шырокі серп месяца ўзышоў, а ён усё баяўся ісці ў хату. Пахаваў пуню пад салому ўсе тыя хваёвыя бервенчукі, разоў некалькі падкладаў коням сена. Перачакаў ужо і позні вечар. Змерз, много разоў зазіраў у акно, Волечкі не мог убачыць, а ў хату не ішоў, няхай спіць. Стаяў гадзінамі, тросся з холаду, а не ішоў. Яму было добра берагчы яе сон. Нарэшце пайшоў. Так адчыняў дзверы, быццам гэта ён нёс на галаве паўнюткую шклянку вады. Не вады, а дарагой вадкасці або яду, кроплі якога прапаліць на вылёт яму галаву. Такая ж была яго радасць, калі ён нарэшце апынуўся ў хаце і ўбачыў, што Волечка спіць. Але яна не спала, а бачыла, як ён увайшоў і стаў каля яе. Дзе ты быў дагэтуль? Ужо табе нікуды больш не трэба ісці. Неяк адной нядобра, сумна. Адчуванне вялікага шчасця апанавала ім. Ён будзе тут каля яе, усю ноч ён не будзе спаць, а вартаваць будзе яе сон і спакой. Не пайду, толькі трэба дзе гэтае золата схаваць, няхай яно агнём пойдзе. Вазьмі ў шуфлядзе медны ключык, адамкні ў клеці куфар і ўкінь туды. Хай яно прападзе, няхай бы лепш немец яго панёс з сабою, а то праўда. Калі ён адамкнуў куфар і паклаў прыскрынак золата, быццам з душы яго спала што цяжкае. У хаце ён пачуў ад Волечкі. Добра, што ўжо няма ў хаце. Гэты фельчар, як пачытаў тыя пісьмы. Божачка, што той немец перажыў? Як ён мучыўся? Не ідзі ўжо нікуды, а будь тут і спі. Ужо ноч. Добра. А за клопат вазьмуся, можа, нават і заўтра. А за які клопат? Коня табе змяніць, рэштку бервенчукоў перавесці з лесу, падабраўшы ноч, шулы паставіць, браму зрабіць, жыта ў млын змалоць. І пайшла тая ноч, месячная, добрая, ціхая. А к раніцы зноў схмурнела неба і пачаў падаць мокры снег. Тады пад раніцу яны, кожны па-свойму, саснілі нейкага высокага чалавека ў чорнай адзежы і з заплюшчанымі вачыма. Ён не спаў, а быў нежывы, гэта ў яе. А ў яго рагатаў і танцаваў, але вымагаў, каб яму аддалі боты і кашулю. Гэта быў граф Палівоцкі. Кастусь прачнуўся і думаў, ці сапраўды гэтакі мог быць той невядомы Палівоцкі. А Волечка прахапілася з енкам і крыкам: Ой, божачка! Што? Абазваўся ён. Ой, Палівоцкі, а хто гэта тут у хаце? Гэта я! Крыкнуў Кастусь. Хто? Яна яшчэ не адвыкла ад свае адзіноты і не прывыкла да яго. Ён падбег да яе, убачыў, што яна дрыжыць. Колькі раз, жывучы ўжо адна без бацькі, яна так прачыналася раніцамі ад непрыемных ці страшных сноў.
и привыкала в одиноте своими силами гнать от себе тяжкое ўражанне от кошмару. Теперь же яна подумала, что недзе каля яе ёсць ён. Як лёгка адразу згінуў сон. Яна усміхнулася яшчэ з заплюшчанымі вачыма. Вот так. Вот так крычыш немаведама чаго. Это ж сон. І па яе твары ён здагадаўся, што яна ачуньвае. Уночы я выходзіў глядзець коней, ужо на дзень ішло. Мокры снег гразі дадаў. А конь твой ужо нічога не еў, нават і не зачапіў сена. Ты нічога не думай, мой конь зусім малады. Ведай, што гэта твой. Ты толькі папраўляйся. Я ж папраўляюся. Хіба ты не бачыш? А на дварэ ўжо і апошняе лісце з ігрушы асыпалася за ўчарашні дзень. Чорная, як сажа, ляжыць мокрая. Раз 2 дні ён пачаў карміць худого коня паранкаю, не адыходзіў ад яго, рабіў яму нейкае адмысловае пойло, а праз 2 тыдні сказаў вольцы, што конь крыху абгладзіўся і ўжо льга яго збываць. Аднойчы ў досвеце ён накрыў коня мяшком і сеў зверху. Конна выехаў ён з двара, торба за крайцам хлеба была ў яго руках, на конным рынку ў дробным гарадку вёрст за 40 ад Сумлеч. Ён, як спрактыкаваны конскі перакупшчык, расхвальваў старога і худога коня, бажыўся і падпускаў часам заядлую лаянку. Без гэтага коня не прадасі, думаў ён і запрашаў усіх паглядзець каню ў зубы. Галоўнае смела казаць, каб глядзелі ў зубы, дык ніхто і не гляне, і павераць, што конь малады. Стары высокі цыган, які тут жа побач прадаваў яшчэ мусіць старэйшага коня, сказаў: ты чалавекча, прасі, каб глядзелі твайму коню не ў зубы, а ў хвост. Тады хутчэй усіх ашукаеш. Навокал зарагаталі, Кастусь, праклінаючы гэты дзень, адвёў свайго коня ў бок, але і адтуль 2 перакупшчыкі прагналі яго. Скончылася так, што ён вярнуўся на ранейшае месца. За гэты кароткі час цыган паспеў прадаць ужо таго коня, купіць другога і ўжо гэтага расхваліць. Кастусь прадаў свайго коня перад самым вечарам вельмі затанна. Але ён быў рад, што развязаў руки. Волечка не будзе ў крыўдзе, я ж ёй аддаю свайго коня. Якое было яму шчасце цэлую асеннюю ноч ісці дадому. Ён адчуваў сябе так, быццам вырваўся на волю. Яшчэ на выходзе з горада ён убачыў вясковую бабу, якая трымала пад пахаю пеўня. А ці добра спявае? Некалькі разоў пытаўся ён у бабы. Голубчык мой, адказвала кожны раз баба, гэта не певень, а музыка. Пад яго песню можна цэлы вечар танцаваць. Ён купіў пеўня і падумаў: прыйдзецца ж зімаваць, няхай спявае сабе. А калі вольцы не спадабаецца, я ёй грошы вярну. Яшчэ не пачынала світаць, калі ён быў дома. Пеўня ён укінуў у пуню і ўсё прыслухоўваўся, ці скора той заспявае. І толькі цяпер ён падумаў аб сваёй віне перад волькай. Я ж задарма аддаў коня. Пакуль развіднела,
Ён, не заходзячы ў хату, выкаціў з пуні 2 бервенчукі з той сухой хвоі і стаў часаць. Пакуль зіма не ўмарозіла зямлю, я яшчэ пастаўлю шулы на браму. І душа яго ачысцілася ад прыкрасці. Раптам у пуні заспяваў певень. І гэта, як бы хто сказаў яму радасную навіну. Ён пакінуў часаць бервяно і стаў над ім. Цадзіўся дзень позняй восені. У хатніх вокнах засвяціўся агонь. Волечка ўстае, а можа пайсці ў хату. Волька выйшла на ганак і ўбачыла яго над бервяном і загаласіла: братачка, ну чаму ж ты надумаўся ўночы бярвенне часаць? Ну як жа табе учора там паводзілася? Ну, коня прадаў, пеўня купіў, спявае ліха яму, як на скрыпцы грае. А над лесам учора пад вечар вельмі хмара сінела. Мусіць, неўзабаве ляжа сапраўдны снег. Снег, ветер, галасны певень, пах сена з пуні, крык зімовай птушкі, счарнелы ад прымаразкаў лісток з саду на ветры, ясны захад сонца, пах свежага хлеба ў хаце, вымалачаны колас, узняты ветрам на бязлісты куст бэзу, зорнасць марознай ночы, бесперапынная плынь часу, дзень за днём, і пайшло яно з вялікай радасцю аб тым малым, што толькі і патрэбна чалавеку. Ні зайздрасць і ні сквапнасць, ні злое нездаваленне, ні прыкрая паневерка, што ўсё мала і трэба больш, ні горач, што нехта вышэйшы за цябе ростам. Тут не бытавала пустое імкненне немаведама куды. Колер і пах свежага абчэсанага хваёвага бервенчука гаварыў душы больш за тое золата ў куфарным прыскрынку, страшанае невядомым і таемным графам Паліводскім і набыта, і таксама страчанае Густавам Шрэдерам. Дзень за днём, месяц за месяцам, зіма за восенню, нарэшце буйная кропля вады ўпала марозлівым і сонечным днём са страхі. Неба было такое ж сіняе, як і высокае. Але пад ім яшчэ на ўсе палявыя прасторы ляжалі вышэйшыя за рост чалавека пласты перамерзлага снегу. І да вясны, і да лета, яшчэ далёка было, а яшчэ далей да зорнага мігцення на вераснёвым небе. Тады будзе год, як ён, гэты ціхманы Кастусь Лукашевіч, асталяваўся тут у Сумлічах. Але сонца ішло ўжо высока, і здавалася, што вось неўзабаве над бліскучай разлегласцю снягоў цвыркне першы жаўранак. Начамі свяціў месяц, поўны і даўгавечны. У такія ночы, кажуць, ведзьма, натанцаваўшыся з вечара да поту, ратуецца ад гарачыні тым, што кладзецца спаць на голым таку, а пад дзень мерзне і накрываецца бараной. Колькі разоў Кастусь гаварыў на досведку Вольцы, каб яна ішла на ток грэцца пад барану, ведзьме пад бок. І колькі разоў яна называла яго за гэта ведзьмаком. Гэта не былі
жарты сталых людзей, бо вельмі многа тут было дзіцячай наіўнасці. Але дзіцячага тут было мала. Мала было і сталага. Для іх яшчэ не прыйшоў час знайсці сваю сталасць у іхняй блізасці адзін да аднаго. У той меры, у якой ішоў час, ён рабіўся больш маўклівы, чым гаваркі. Яна ж любіла, калі ён жартаваў, і рагатала яшчэ загадзя. Можна было падумаць, што гэта фармуецца натура вясёлая і нават легкадумная. Аднак жа ён бачыў, што нешта як бы ляжыць у яе на душы, і што ў вачах яе вялікая задума. Раз яна сказала: «А ўжо вельмі доўга вайна цягнецца». А ад бацькі ні разу пісьма не было. Я ўжо ведаю, што яго няма жывога. Адкуль жа яна можа ведаць? Вось ён дык ведае, што яго бацькі ўжо няма. Як гояцца раны зямлі. Зяе ямінамі разварочаная рыдлёўкамі зямля. Або ляжыць перад чалавечымі вачыма земляное калецтва, калі пройдзе па ёй, як гэта сёння у нашы гадземныя для чалавецтва дні, ганьба чалавечага генія танк. Стварэнне чалавека дзеля смерці чалавека. Або крывавыя раны зямлі, прабітыя бомбамі. Чорная зямля па краях. І дзеля напамінку чалавеку, што ён горш за звера і жывёлу, травіна, прыліплая да земляной раны. Сонца сушыць скалечанае месца, палошчуць дажджы, абвяваюць вятры. Ідзе час, і няма калецтва. Ужо ўсё зарасло травой, ужо і дрэўца пасеялася і ўзышло. Расце ўсё вышэй, і ўжо здалёк відно. І на месцы, дзе ззяла рана, красуе хараство. І, здаецца, ніякае ўтрапенне не кране тут жыцця прыроды і чалавека. Вялікі доктар, час, спакойна і безупынна ідзе па свеце і лечыць, і гоіць. Скруха і смутак тупелі і ўсыхалі. Яны ішлі да поўнага свайго знікнення. Кастусі сам стараўся гнаць ад сябе думкі аб нядаўным мінулым. Праца ўраўнаважвала яго душу, цяпер ён рыхтаваў немудрашчую волеччыну гаспадарку да вясны. Льга думаць, што ён у гэты час свае маладосці вельмі мала закідаў думкі далёка наперад. Вельмі можа быць, што тут і пачыналася яго шчасце. Прынамсі, цяжкая паняверка не гняла яго душы і не сеяла ў ёй смутку. Чалавек меў радасць ад усяго таго, што рабіў кожны дзень. Так гартавалася і яго дужасць. Ён браў у пуні на плечы цэлы мех збожжа і сумысля праносіў перад вокнамі хаты, каб волечка бачыла, што ён за чалавек. Тая ж волечка быццам бы старалася патрапляць яму ў тон. Ён не любіў, калі яна бывала нудная. Ты зноў раскоглілася, баба дурная. Бацька пісем не шле, а возьме і сам калі-небудзь з'явіцца ў хаце. Лепш бы пайшла паглядзець карову. Можа, яна цяліцца скора будзе. А хіба я магу пазнаць, калі яна там будзе цяліцца?
Дык навучыся пазнаваць, калі хочаш быць добрай гаспадыняй. А хіба яна хацела ці не хацела быць гаспадыняй? Яна жыла так, як жылося. Так жа было і з ім. Яны абое належалі да таго пакалення, якое не ведала сапраўднага маленства. Але затое перад імі стаяла ўжо іхняя маладосць. А каб хто ім сказаў, што другое пасля іх пакалення, іх дзеці ўжо і маладосці мець не будуць, што іх маладосць з'есць чужы прышэлец, хіба была б у іх вера ў гэта? Яны ж так моцна якраз цяпер пачыналі адчуваць блізасць всемагутнай маладосці. Прыйшла і прайшла вясна. Кастусь узараў усё і пасеяў. Грошы за таго вольчынага коня ляжалі ў прыскрынку разам з тым золатам. Прыйшло лета. Удваіх з волькаю яны жалі дзень пры дні. Ужо аднекуль з лесу ці з саду на ржышча пад свежы сноп заляцеў жоўты лісток. Першая яна заўважыла яго. Глядзі, глядзі, восень. І ўздыхнула. Ён адагнуўся ад жніва і сказаў: калі я сюды прыехаў, восень была пазнейшая. Каб хто бачыў, як яны паглядзелі адно аднаму вочы. Добра, што прыйшла восень. А яшчэ лепш, што ўсё мае свой час. Пасля жніва ён пачаў угаворваць яе не шкадаваць тых грошай за коня і набраць крамніны на плацце. Доўга ішлі гэтыя ўгаворы, а нарэшце ўжо такі ў сапраўдную восень ён убачыў яе у новай сукенцы. Это правда, что человек упрыгожвае рэчы і свет. Але яны не так сабе існуюць навакол чалавека. Трэба было паглядзець збоку, як ён акідаў яе вачыма. Цяпер нават ён як бы і пабойваўся яе. Яна сваім жаночым пачуццём угадала гэта і старалася быць пры ім у тым старым зношаным адзенні. А пасля стала ўгаворваць яго набраць і сабе новай крамніны. Грошы яшчэ былі. Як гэта ён сам не здолее прыадзецца. Это не быў пусты гонар. Это ён ужо адчуў сабе мужчыну. Якія яны, аднак жа, сталі за гэты нядоўгі яшчэ час. Усю восень ён наймаўся на чужую работу з канём. А ранняй зімой выфранціўся сам. Купіў ён блучковую хустку і чаравікі і пачаў саромецца глянуць ёй у вочы. І зноў было нядобра. Яна адчувала, што яна першая павінна нешта такое сказаць ці зрабіць, каб усё зноў стала на сваё месца. Але як і што?
Это была пакута. Надыходзіла новая пара ў іхнім жыцці. Яны не спяшаліся ёй насустрач. Яно само ўсё ішлося, а яны мелі радасць ад свае кожнадзённасці. Зноў вясна, зноў ён араў і сеяў, пасля вясны будзе лета, так і новыя падзеі прыйшлі. Канчалася вайна, а з-пад сумлеч згінулі паны. Кастусь вазіў з панскага лесу дрэва не таму, што надумаўся на месцы старой невадаўскай хаты або дзе інакш будаваць новую, а таму, што ўсе вазілі дрэва. Ён складаў яго на вуліцы, і к лету перад вокнамі невадаўскай хаты навалена было бярвення да самых гэтых вокон. Так ён пакінуў быць выгнанцам і бяздомнікам. Ужо яму здавалася, што ніколі не было такога часу, што ён жыў дзе-небудзь інакш. Поле добра радзіла, нават ужо і клянок, пасаджаны ім дзеля забаўкі на невадавым двары ў першы год прыезду сюды, рос і ўкараняўся. Прыйшло юнацтва і сталасць натуры. Олечка была ўжо мажная і павальнейшая ў рухах, і калі ён называў яе не Волька, а Волечка, яна чырванела і бянтэжылася. Тым жа летам гэтая саромлівасць паміж імі дайшла да найвышэйшага свайго пункта. Ці не сам лёс прывёў яго сюды, каб ён дзеля яе і клён каля бацькаўскай хаты пасадзіў, і поле ратаваў ад дзікай травы, і падтрымаў яе ў тым і адзінокім сіроцтве, і сам пачаў тут станавіцца на ногі. Нашто ж было ім дзе-небудзь інакш шукаць тае невядомасці замест ужо знойдзенага шчасця? Канчалася лета, і хоць далёка яшчэ было да верасня месяца, але зорная ноч была падобна на тую, калі ён тады прыехаў сюды. Абое яны стаялі моўчкі каля свае хаты і як бы слухалі цішыню. Калі яго рука злавіла яе плячо, яна хістанулася да яго, як бы цвёрда ведаючы, што вызначанага не пераступіш і што ёй не можна быць далёка ад яго. І абодвум ім жыццё стала вялікім шчасцем. Зіма ў 1920 годзе пачыналася вельмі рана. Ужо ў пачатку лістапада станавіўся сухі холод, а пад сярэдзіну таго ж месяца нападаў змёрзлы і сцёрты ветрам на муку снег. Сухія вятры дзьмулі да канца лістапада. Скрозь у полі снег пазганяла ў лагчыны і прыдарожныя рыштокі. Поле асталося голае, толькі дзе-нідзе прыснежанае. Скрозь тырчэла пачарнелае ржышча і месцамі нават з крохкім зяленівам нез'едзенай жывёлай высушанай марозам травы. Дзіўная пачыналася зіма ў гэтых месцах. Бярозавы гасцінец, што ішоў цераз Сумлечы з усходу на захад, ляжаў пад снегам, але на 2 крокі ў бок ад яго былі
голыя палявыя прасторы з іржэўем і раллёй і жоўтыя з зеленаватым адценнем паплавы. Рэчкі цяклі пад чыстым лёдам, і праз яго свяцілася ж звірыстае дно і багавінне з вечным сваім павольным рухам. Сонца свяціла цэлымі днямі, і водбліск яго на голым полі будзіў успаміны аб былым зіхаценні летніх дзён. Ад Сумлеч на захад гасцінец праходзіў праз дробны горад Нясвіж. Паміж Сумлечамі і Нясвіжам па гасцінцы ёсць яшчэ некалькі мястэчак, і апошняе з іх к Нясвіжу Цімкавічы. На сярэдзіне ж дарогі паміж гэтым мястэчкам і Нясвіжам стаяла тады старая карчма, як і належыць ёй, са стадолай і прасторнай хатай на падлозе і з бакоўкамі. Карчма стаяла пры самым гасцінцы на ўездзе ў сяло Кукавічы і называлася Кукавіцкая карчма. Першыя месяцы пасля міру з Польшчай зімою 1920 і 1921 гадоў, пакуль не вызначана была і не адзначана цвёрдая лінія граніцы з Польшчай, гэтая карчма была там пунктам, на які арыентаваўся кожны, хто хацеў цвёрда дазнацца, дзе савецкая зямля, а дзе ўладанні польскай дзяржавы. Калі па гасцінцы ты ступіш ад карчмы крок на захад, ты капынішся у польскай дзяржаве, а крок на ўсход будзеш на савецкай зямлі. Тады не было яшчэ ні пагранічнікаў, ні пагранічных заставаў і, можа, нават і цвёрда вызначанай дзяржаўнымі планамі засылкі шпіёнаў. Хто ведае з нас, простых людзей? Можа, тады аб гэтым толькі пачыналі думаць у міністэрскіх кабінетах. А ўрэшце, за факты не паручуся, чаго не ведаю, таго не скажу. Такія словы, як шпіён, дыверсант, кантрабандыст, тады яшчэ ў гэтай мясцовасці не ўбіліся ў вушы народа. Што ж наогул да еўрапейскіх народаў, то гарадскія малатабойцы і сталявары, механікі і слесары, шаўцы і пекары і сельскія земляробы у той час або з радасцю варочаліся дадому, або яшчэ марылі аб гэтым. У нашы дні спрабавала забытаваць пропаведь, што кожны народ любіць вайну. Горкая практыка показала, што ваяўнічае геройства народа нараджаецца і выпрацоўваецца не ад замілаванасці да рэк крыві на полі вайны, а ад неабходнасці сцерці з твару зямлі такую погань, якая ў нашы дні ў вобразе Гітлера заявіла, што нармальны стан мужчыны вечна быць у вайне. Гэтая пропаведь спазнілася на мільёны год. Што ж да скопішча тых валасатых нашых продкаў, якія яшчэ мелі пляскаты лоб і вечна ваявалі адзін з адным, каб адзін аднаго есці, нават без перцу і солі, то нават далучыўшы да іх усё гітлераўскае войска, наўрад ці льга назваць усё гэтае зборышча народам. Гэтая развага мела б у тыя часы да Кукавіцкай карчмы тое дачыненнем, што ў ёй тады часта падначоўвалі людзі, ваяўнічы дух якіх абмяжоўваўся радасцю аб тым, што
Скончылася вялікая вайна, якая займала паўсвету, паканчаліся меншыя войны, а ў гэтых вайна з Польшчай, а на адной 1/6 часціне зямлі прогучала на ўвесь свет мір народам. Можа, нарэшце хоць спакойна дыхаць льга стане. Хтосьці, начуючы ў кукавіцкай карчме, напісаў у ёй на сцяне, як бы на ўспамін тутэйшым людзям, сваё прозвішча і слова радасці, што варочаецца ў родны кут да блізкіх і родных. З гэтага прыкладу пайшлі і больш тут пісаць на карчомных сценах. За 6 год вайны і за 2 акупацыі на гэтай бітай дарозе перавярнулася бездань людзей, а кажучы, што кожны чалавек — гэта цэлы свет. Як толькі маглі ўмясціць на сабе гэтулькі надпісаў сцены гэтай старой будыніны. Апошнімі днямі лістапада месяца 1920 года, калі сухі скавыш ламаў на гасцінцы бярозавае голле, змятаў з поля апошні снег і скавытаў у коміне кукавіцкай карчмы, перад самым вечарам нейкі падарожны з такім змучаным тварам, што на ім ужо страцілася пячаць чалавечага вобліку, роўнай хадой ішоў гасцінцам з захаду на ўсход. У тыя хвіліны, калі сонца вісела над самым лесам, ужо гатовае спусціцца за яго, чалавек падышоў да самай карчмы і абышоў яе навокал. Уваход у карчму і ўезд у стадолу былі проста з гасцінца. За задняй карчомнай сцяной было выгараджана жэрдкамі месца, падобнае і на двор, і на агарод. Чалавек успёрся локцямі на гэтую агароджу і так стаяў у задуме. Рыжая карова траслася з холаду, тыцкалася пысай у мерзлыя грады, дзе яшчэ аставаліся рэшткі скарэжанага на марозе капусніку і бурачніку. Карова шукала яды. Чалавек доўга глядзеў на яе і ўсё стаяў. Магло здавацца, што яму вельмі соладка стаяць на холадзе. Яно і можа быць, бо кожны яго рух сведчыў, што ён быў такі змучаны, што яму соладка было стаяць у нерухомасці. Можа, чалавек крыху адпачыў стоячы, бо праз нейкі час вочы яго як бы ажывіліся і, як бы развясельваючы сам сябе, ён сказаў: «Усё на тым самым месцы, і карова тая самая. Дай жа Божа, каб і дома ўсё было ў шчасці і радасці. Эх, Божа мой, Божа, колькі было бадзяння і пакуты! Жартачкі, цэлыя гады!» Ён уздрыгануўся, адарваўся ад плота і рушыў у карчму праз чорны ці задні ход з агарода. Здавалася, што ў гэтым чалавеку няма і кроплі крыві. Твар худы, выцягнуты нос. Здавалася, што скура на твары хутка стане празрыстая, як шкло, і праз яе льга будзе ўбачыць чалавека ўсярэдзіне. Кароткае шчацінне выстрыжанай барады тырчала ва ўсе бакі, а адзежа, адкуль толькі ён мог і назбіраць яе? На нагах падшытыя кавалкамі скурата лапці, нагавіцы нямецкія, салдацкія, вылатаныя дзесяткамі рознакаляровых кавалачкаў, кароткая вопратка, можа нават і на ваце цывільная, з плеч простага чалавека, якога-небудзь рабочага або панскага парабка, міжнацыянальнага і разам няпэўнага выгляду, падпяразаная вяроўкай.
А шапка, о, рэшткі польскай канфедэраткі, без казырка, з адарванымі рагамі і залатанымі дзірамі на месцы іх. Пад гэтым падабенствам галоўнога ўбрання на галаву была закручана і закрывала вушы не то хустка, не то ручнік брудны і дзіравы. Всё гэта тырчэла гузамі і камякамі на чалавечай галаве. Гэты чалавек увайшоў карчомную кухеньку, дзе ў адзіноце сядзеў за сталом в адных сподніках і чорнай камізэльцы стары карчмар, падобны да Майсея. Ён браў з талеркі вывараныя косці і абсмоктваў іх. Чалавек згроб з галавы канфедэратку з дзіравым ручніком, пацёр вушы і прывітаўся з карчмаром. Здароў, Шымха, жывеш? Можа, і пазнаеш мяне? Не пазнаеш? Сумліч. Бывала, калі вязу што, або каго ўнясвіш, дык заўсёды начаваў, або папасваўся ў цябе. Не пазнаў. Чаму не? Сумліцкі не вада. Але ж вайна з цябе і штуку вырабіла. Ні да кого. І сам да сябе ты цяпер не падобен. Адкуль жа ты і куды ідзеш? А ты як жыў? Як жыў? Всяго бывала. Тут жа і немцы былі, і палякі былі. А кожны ж прышэлец ідзе на чужую зямлю не на тое, каб што-небудзь прынесці ёй, а каб сабе з яе ўварваць. А цяпер жа не канец яшчэ. Я апынуўся ў шчыліне паміж дзвюма дзяржавамі. Стадола і хата стаяць на савецкай старане, а града з рэдзькаю пры хаце і прызба пад вокнамі — гэта Польшча. Я яшчэ чакаю, што хлеў, дзе стаіць карова, будзе абвешчан нямецкім. А унь тая бяроза на гасцінцы ангельскай. Я табе зайздрошчу. Адкуль бы ты не ішоў, то ты ідзеш у свае Сумлічы. А калі нават твая там хата і згніла да рэшты, ты ўсё роўна ідзеш дадому. А мне трэба адсюль выбірацца. Цяпер жа рэвалюцыя. Ты набярэш зямлі і паставіш хату. Ты адпакутаваў на вайне, але тваё шчасце прыйшло да цябе. А я праз усё жыццё збіраўся ехаць за мора в Амерыку. А цяпер позна. Адкуль ты ідзеш? Іду з нямецкага палону. Што ж ты так запазніўся? Унь адзін Кукавіцкі даўно ўжо як дома. Мала што. Той, можа, з прычыны мірнага дагавору. А я з лагера ўцёк яшчэ да міру з немцамі. Да Польшчы дабраўся, а з Польшчы ледзь выбраўся. У лагерах цяжка было выжыць. Але і палякі такія заядлыя, што разоў некалькі ў турму саджалі, калі лавілі на дарозе. Лічылі мяне за нейкага такога, хто хоча згубіць іх у васкрослую дзяржаву. Так усё і дапытвалі мяне, а ці не маю я намераў пусціць на паветра цэлую дзяржаву, а? Божа мой, нашто мне польская дзяржава? Яна мне патрэбна не больш як Англія разам з Францыяй, Амерыкай, Турэччынай у прыдачу. Бойцеся, кажу, Бога. Пазбірайце, вы, кажу, золата з усяго свету, зрабіце з яго трон, пасадзіце на яго мяне кіраваць паўсветам, а каб увесь свет выхваляў мяне, дык я перад вами буду прасіцца і маліцца: пусціце, калі ласка, дайце мне шчасце спаўсці з гэтага трона. Я колькі год жыта не сеяў, кала нават не зачасаў, у кузні коня не каваў, у млыне мукі не малоў. Раллі
не нюхаў, ботаў не мазаў, капусты не сёрбаў, не наслухаўся волю, як пеўні спяваюць, як людзі па-людску гавораць. Вочы яго пачырванелі. А ў мяне ж у сумлічах асталася адна, як ёсць, малая волечка, што яе ўжо на свеце даўно няма. Это ўжо няма чаго й казаць. Бог дасць нейк выкідалася. Як? Пакінуў адну ўжо колькі год таму, дзіця горкае. Пройдзем далей адгэтуль. Прыйдуць дзеўкі, дадуць табе гарачага есці, тады будзеш спаць да раніцы. Дарога яшчэ табе вялікая. Удвух яны ўвайшлі ў карчомную хату. Карчмар сеў на лаву, а Невада прыпёрся плячыма да печы грэцца. Ён змагаўся з дрымотаю. Соннымі вачыма ён аглядаў здаўных знаёмыя яму сцены. Ён разбіраў там надпісы, некаторыя былі размашыста напісаны ці выразаны ножом. Каб хутчэй перабыць чаканне, ён прачытваў іх моцным шэптам. Адзін надпіс быў вось які: «Памажы мне, Божа, знайсці дзверы ў маю будучыню. Граф Палівоцкі». Нічого гэты надпіс на Невадавай душы не сказаў, і на твары яго нічога жывога не адлюстравалася. Трагедыя нейкага невядомага Палівоцкага, які не мог знайсці дзвярэй ў сваю будучыню, была вельмі далёкая ад розуму і сэрца гэтага чалавека, які праз каторы ўжо год сам таіў сабе ўласную трагедыю, і цяпер, варочаючыся да свае волечкі, баяўся, што знойдзе там, можа, нават сляды цяжкай драмы. Як бы там ні было, ён холадна прачытаў яшчэ некалькі надпісаў і паглыбіўся зноў маўклівае і дрымотнае чаканне. Тым часам стары гаспадар карчмы ў задуме пачаў пагойдвацца на лаве ў бакі і замармытаў сабе пад нос нейкую песеньку ці малітву і глянуў на Неваду. Цяпер, кажуць, сумлічы разбудоўвацца пачалі панскімі лясамі. О, колькі такіх, як гэты Палівоцкі, за гэтыя часы бралася гасцінцам на нясвіж праз маю карчму, ратуючыся ад рэвалюцыі. А што это за Палівоцкі такі? Я не вінават, што ты не чуў пра яго. Я табе скажу, ты чалавек запечны, ты ціха жыў век у сумлічах, пакуль на вайну не пайшоў. Я хоць таксама жыў запечнікам, але яшчэ мой дзед, пакуль не прыехаў сюды, расказваў, бывала, мне малому пра паноў і князёў і графоў. Яны нават давалі яму ў сховань грошы. Ён быў павяроным у іх, а? Дык графа Палівоцкага ўспамінаў. Той быў дзед гэтага, што тут на сцяне пісаў. Той дзед дастаў сабе тытул графа. Ну, мець гэтулькі маёнткаў быць без тытула, ну, гэта не работа. А маёнткі яго былі за Воршай у бок Дуброўны, і ў Віцебскім краі, і на Смаленшчыне, і каля Міра пад Карэлічы. Але гэты мірскі маёнтак, ужо гэты, што пісаў тут на сцяне, ну, унук таго дзеда, прагуляў карты, спадзяючыся на ўсе астатнія маёнткі, з якіх ён браў чысты прыбытак, а сам ніколі там не быў. Сам ён вельмі малады, тонкі, высокі афіцэр яшчэ царскай арміі, а цяпер афіцэр польскай арміі. Яму не пашанцавала. Рэвалюцыя пайшла яму на згубы, і вайна таксама.
бо некаторыя такога калена, як ён, на вайне нажыліся. З нажыткам у кішэні яны мінулі маю карчму. З усходу на захад і па той бок мае прызбы сталі смелыя ад рэвалюцыі. Гэты павінен, каб жыць, служыць палякам, як той казаў, не для Езуса, а для хлеба кусаў. Які ён там быў ваяка на нямецкай вайне, хто яго ведае, мусіць не сказаць, каб вельмі. Бо на вайне трэба навучыцца спаць у балоце, а ён вазіў з сабою 5 лёкаяў, пераадзетых за дзеншчыкоў. А 6-ы дзеншчык быў казённы. Хто ведае, дзе былі тыя 6 дзеншчыкоў, калі на вайне куля ўрэзалася яму ў рэбры. Ён зваліўся з коня, свайго ўласнага, за якога адзін з блізкіх да цара генералаў даваў яму 5 паўсотняў звыш 25 000. Да 25 000 прыткнулі 5 паўсотняў, і за іх таргаваліся, як мы за паўрубля. І граф, і царскі генерал, а з таго ж цеста. Конь паімчаўся немаведама куды, а Палівоцкі сыходзіў крывёй, лежачы ў вадзе і гразі, скрыты ад людскога вока асакой і аерам. Калі яго і расейцы хадзілі, і немцы хадзілі, і ніхто яго не бачыў, не ўбачыў. Тым часам ён ачомаўся ўночы і сеў. Ён быў рад, што ўсюды ціха. Абсмактаў свае мокрыя пальцы і помацнеў. Да дня ён выпаўз на палявую дарогу і сеў, а пасля лёг чакаць збавення. К канцу дня нейкі чалавек у лапцях і з мяшком за плячыма ўзышоў з поля на дарогу. Гэты абарванец цвёрдымі, як косці, мазалямі на руках даў яму збавенне. Што ж граф Палівоцкі, які праз усё сваё жыццё ўмеў толькі крычаць на людзей, пачаў енчыць і прасіць гэтага чалавека. Галубчык ты мой, возьми мяне да сябе, знайдзі доктара, памажы мне дайсці да здароўя, век будзеш панаваць. Я табе дам золата многа з дарагімі каменнямі і нават зніму шый залаты з каменнямі фамільны крыж. Я аддам табе, апішу адзін сваіх маёнткаў, я граф Палівоцкі. Чалавек паклаў на зямлю боты з нямецкіх, мусіць, мёртвых ног. Боты разам з пустым мяшком былі ў яго за плячыма. Ён сказаў: ты, які ты к чорту граф, калі ты ў крыві няшчасны, і князь, і цар, і міністр, кожны той, хто камандуе людзьмі, хто мае права ў руках, каб саджаць іх у турмы і там рабіць з імі, што сам захоча. Кожны, хто стаіць над людзьмі, толькі датуль, граф, пакуль у яго з парэбрын кроў не ідзе. Давай плечы, апірайся на мяне, хадзем, тут недалёка. Гэта я, каб ты ведаў, хадзіў туды пад рэчку. Босы хаджу, а там немцы у ботах ляжаць. Зараз гніць пачнуць. На чорта, думаю сабе, мёртваму боты, а? Калі жывы босы ходзіць, стой, адпачні, перадыхні. Унь, пры ляску хата. Босы абарванец давалок Палівоцкага да свае трухлявай хаціны і паклаў на паправу. І лекара дастаў не за грошы, а за добрае сэрца. Яшчэ толькі лёгшы на пасцель, Палівоцкі пачаў абмацвацца
і заныў душой. Пакуль ён ляжаў ледзьве жывы ў балоце, нехта абчысціў яго пазухі і кішэні так старанна, што ўжо не было чым аддзячыць абарванаму збавіцелю. Тым часам пайшлі тыдні і месяцы, больш за год Палівоцкі, то лежачы, то седзячы, то спацыруючы па лесе, пражыў свайго збавіцеля, які дзяліў з ім напалам усё, што сам меў. Палівоцкі зноў стаў здаровы і спрытны, які быў раней. Страшная думка тачыла яго. Ужо ў яго не было больш золата з каменнямі, хоць з рэбраў кроў ужо і не ішла, але і графам ён ужо не быў, бо ўжо адбылася рэвалюцыя, і маёнткі ўжо былі не яго. Ён стаў зусім голы, згалеў адразу. Яму ўжо не было дзе дзецца, і ён сядзеў у свайго абарванца збавіцелем. Праўда, абарванец абуў ужо добрыя боты і вопратку. Узяў панскай зямлі з панскага лесу, паставіў сабе хату і стаў пофен свайго шчасця. Палівоцкі і рабіць нічога не ўмеў. Змалку і да гэтага часу ён мог толькі гатовае праядаць. Аж душа яго рвалася на кавалкі. Тым часам збавіцель раз і кажа яму: «Таварыш, прывучайся да якой-небудзь работы. Бяры дзе тут кавалак зямлі, жыві шчасліва». Палівоцкі, як пачуў гэтае слово, дык адразу падумаў пра тое, што на захад ад той мясцовасці, дзе жыў той яго збавіцель, збіраецца польскае войска. Ён чуў пра гэта. «Хам!» — закрычаў ён на свайго збавіцеля. «Перад кім ты стаіш? Шапку знімі!» «Я цябе выратаваў. Я даў табе жыццё», — адказаў чалавек. «Не за золата і маёнткі, якія ты мне абяцаў, а ад таго, што я мог зрабіць табе добро. Я думаў, што ты ў душы будзеш удзячаны мне. Ажно ты горнешся да таго, каб мець толькі маёнткі, а не душу. Ты мяне называеш хамам за тое, што я зрабіў табе? Я чалавек, а за тое, як ты са мной абышоўся, ты хам». Што было далей, мне невядома, а вядома толькі, Палівоцкі выхапіў рэвальвер, каб аддзячыць свайму збавіцелю за хамство. А той хапіў качаргу і аперазаў Палівоцкага па спіне і выгнаў вон з хаты. Ён яшчэ не ведаў, што на захадзе тутэйшай зямлі рэвалюцыі прыйшоў канец, а ўсё гэта было на захад ад мае карчмы. Там ужо рыхтавалася да свайго ўстанаўлення Польшча, і ўсе паны, которые яшчэ ліпелі дзе на ўсходзе, рынуліся туды. Палівоцкі неўзабаве стаў афіцэрам польскага войска і добра ваяваў з бальшавікамі. А пасля міру, калі ўжо тут граніцу пачалі вызначаць, стаў афіцэрам у пагранічным войску. Божа мой, які бліскучы шык! Хоць у кішэні ні капейкі, але затое зверху, ой! Ну, увесь блішчыць. Ну, добра, адкуль жа ты ўсё гэта ведаеш? Ой, на тым тыдні ён ехаў уздоўж граніцы з сваімі жаўнерамі. І цэлую ноч з другім афіцэрам праседзеў тут, чакаючы, пакуль аціхне вецер і пакіне засыпаць вочы мёрзлым снегам.
той другі афіцэр быў стары і ўсё енчыў па сваіх маёнтках, якія таксама, як і ў Палівоцкага, асталіся на бальшавіцкай старане. Так яны цэлую ноч і праспавядаліся адзін аднаму, а я з бакоўкі слухаў. Але Палівоцкі не ныў па сваіх маёнтках, а прагаварыўся таму старому плаксуну, што ў яго галаве спеюць шырокія планы. Так што ён нават і тое золата, якое нехта невядома ўкраў яго, у 100 столак верне. Што гэта за планы, ён, аднак, не сказаў. Толькі ён сказаў, што мае падазрэнне, што яго абчысціў той самы яго збавіцель, калі яшчэ ён ляжаў слабы на дарозе, або калі яны ішлі, прыціснуўшыся адзін да аднаго. Можа, яно і праўда, з людзьмі не разбярэш. Но, як толькі развіднела, яны з карчмы і паехалі. Вось і ўсё, чалавеча. Всё бедавалі аб тым, што прыйшлося службай зарабляць, каб пражыць. А каторы, можа, з іх успамінаў, пра што такое, чаго ад душы не адарваць. Ці ўсё толькі пра маёмасць гаварылі, як гэты ж Палівоцкі, які, добра кажа, ні разу тае зямлі і не бачыў, з якой ён прыбыткі меў. Бойся Бога, чалавеча, ты ўсё на свой капыл гнеш. Ты з куста травы пражывеш, як верабей. Дык табе і міл той куст. А яны паўсвету у думках маюць. Дзе ў іх там што мілае будзе? Хе-хе! Карчмар усміхнуўся пагардліва да нявады. На што табе за смех? Это правда, што мне міл куст травы. Мне ўжо 40 год зараз будзе. А як быў я малы, разростаўся тады збоку ад гасцінца, пад сумлічамі куст шыпшыны. А калі я ішоў на вайну, куст быў ужо цэлым зараснікам. Ой, Боже мой, я ж, пакутуючы душою той праклятай нямецчыне, толькі і думаў, што пра волечку і пра тую шыпшыну. Без волечкі, без шыпшыны няма для мяне і роднай бацькаўшчыны. Для мяне будзе радасць, калі я прайду паўз той зараснік, уваходзячы ў сумлечы. Як жа гэта так жыць, каб чалавеку на свеце не было за што душой зачапіцца? А гэты Палівоцкі што? Яны не нюхаў роднай зямлі, толькі жыў з яе. Хіба ён дзе на ёй хату паставіў, ці дом, ці дрэва пасадзіў? Як на мой розум, дык толькі той чалавек, што калі яго вырвуць з роднага месца, дык ён, пакуль жыў, будзе рвацца туды. А калі дарвецца і ўбачыць, што там усё спустошана, дык ён другі раз жыць пачне, дрэвы пасадзіць, дом паставіць, а будуць яго зноў і рваць з месца, дык ён зямлю грызе, а не даецца, або галаву адарве таму, хто становіцца ў яго над душой. Бо няма мне жыцця там, дзе не расце тая шыпшына, што ў маім маленстве цешыла мне вочы. Лепш грызці зямлю ў родным кутку, чым каб цябе ліхім ветрам кідала па чужым свеце. Ну,
Адзін любіць родную зямлю грызці, а другі на чужой старане пірагі есць. Чужая старана пірагамі не накорміць, калі ёй свае душы не аддасі. А я сваю душу магу аддаць толькі таму, хто мяне на свет пусціў. Я гэта ведаю, бо даволі перахварэў па ўсім тым, чаго ад сэрца не адарвеш. Калі я жыць буду ў родным месцы, дык я не дапушчу, каб на ім было гола і пуста. О, Божа мой! Карчмар даўно ўжо драмаў седзячы, пасля выйшаў бакоўку, а Невада ўсё яшчэ гаварыў пра родны кут, пра волечку, пра шыпшыну. Гаворка яго скончылася шэптам і дрымотай, пасля яго паклікалі есці, а пасля ён спаў на ляжанцы і, мусіць, вельмі доўга, бо калі ён прахапіўся ад вялікага смутку па малой воліцы, было цёмна і ціха, толькі роўна шумеў за вокнамі на гасцінцы вецер. Праз вокны відны былі на небе рэдкія зоры. Божа мой! Волечка! Прагаварыў сам сабе гэты змучаны і душой і целам чалавек, азіраючыся па карчомнай хаце. І зоры свецяць, і вецер на гасцінцы спявае, і, мусіць, серпок месяца яшчэ ёсць. А каб не вецер, на гасцінцы ціхата была б. Ну, у дарогу! Ох, як даўно ўжо гэты чалавек не глядзеў на зоры над сваёй роднай зямлёй. Сэрца яго білася моцна, калі ён усцягваў на сябе сваю сабраную з усяго свету адзежу, пасля хадзіў у кухню мыцца, пасля выціраўся тым, што было ўчора павязана ў яго на галаве пад шапкай. Ён у ціхім парыве рухава збіраўся ў дарогу. І сапраўды серп месяца паднімаўся над бярозай за гасцінцам. У бакоўцы Невада сунуў руку пад коўдру соннаму карчмару і пайшоў да дзвярэй. «Ацапеў ты, чалавеча!» — абазваўся карчмар. «Куды ты? Яшчэ ноч на дварэ. Удзень ісці смялей? Тут каля граніцы кожны пытацца будзе. А куды? А адкуль, а чаго? Ды яшчэ уночы. Няхай пытае, чом мне баяцца? Я іду з чужыны дадому, па роднай зямлі іду. Ты думаешь, што родная зямля козыр на ўвесь свет? Ха! Ну дык возьми хоць хлеба за пазуху са стола. Невада хістануўся да стола, адламаў хлеба і выйшаў з карчмы на гасцінец. Якія вялікія прасторы былі перад ім. Удзень усё было як бы сціснута, то познім усходам сонца, то раннім лістападаўскім змярканнем, то нежывым бляскам холоднага сонца. Невада ішоў абочынай гасцінца, адкуль увесь снег змялоў прыдарожныя лагчыны. Вецер дзьмуў яму ў твар, цёмныя істужкі лясоў заўважалі яго вочы на даляглядах. Выйшаў ён з карчмы роўнай і шпаркай хадою, але ўжо, можа, праз кіламетр хада яго спавольнілася, і ён пакінуў разглядаць далягляды. Вочы глядзелі на сцежку пад ногі, і зноў ён ужо ішоў так, як і ўсе дні, пакуль не дайшоў да карчмы. Кожны крок набліжаў яго да роднага кута, але
А ці не згубіўся гэты кут у гэтым няхай сабе хоць і родным прасторы? Можа, яго стапталі чужынцы, якія так многа тут хадзілі? А можа, трэба будзе пачынаць жыць спачатку? А можа, малое волечкі жывое няма? А можа, ўжо тут няма нічога, за што так трымалася душа? Якое тады гора будзе чалавеку на ўсё жыццё? Зашарэла неба, сонца ўзышло. Дарога паўзла вельмі марудна, але крок зменьваўся крокам. Прайшоў і скончыўся дзень, прайшла яшчэ ноч у прыдарожнай хаце, і зноў ішоў дзень і паўзла дарога, другія гэта былі ці трэція суткі пасля карчмы. Надвор'е змякчэла, схмурнела, і вецер ужо дзьмуў не ваду не ў твар, а ў плечы. Раптам вецер сціх. Смутак ужо даўно перарабіўся ў роўнае забыццё. Ніводнай успышкі вострага пачуцця ўжо не з'яўлялася на твары. Але в адным месцы дарогі чалавек стаў і пачаў углядацца ў прастору. Ледзь пратаптаная сцежка вяла з дарогі ў бок. Чалавек узышоў на яе, і твар яго адразу ажывіўся. Сцежка прывяла яго да палявой дарогі, і ён пайшоў па ёй. Неўзабаве ён дайшоў да густога зарасніку шыпшыны і стаў перад ім. У моманты вялікіх душэўных зрухаў або напружанай змены падзей ці жыццёвых акалічнасцей людзі і старыя робяцца як дзеці. Гэты чалавек цяпер з дзіцячым выразам на твару убачыў, што адзінюткі лісток, скручаны ад холаду, аставаўся на шыпшынніку. Ён не страціў яшчэ жоўтага колеру. Чалавек сарваў лісток, прыклаў яго да губ, і твар яго адразу пасуравеў, і ўвесь ён цвёрда выпрастаўся, цвёрда і роўнай хадой ён пайшоў далей. Адчувалася першае змярканне, калі перад ім вырысаваліся абрысы першых сумлецкіх будынкаў. Хада яго зрабілася вельмі шпаркай, пячаць вялікай напружанасці думак лягла на твар. Углядаючыся перад сабой, як быццам баючыся ўбачыць штосьці ўжо вядомае і да жудасці страшнае, ён сцішанай хадой падышоў да ясеня. Так вядомага яму ясеня на вуліцы. А крокаў за 10 ад ясеня родная хата. Цяпер яна ўжо струхлела яшчэ больш, як была. Не паспеў ён калісьці, ідучы на вайну, і брамы паднавіць. Дарэшты згніла ўжо. Добра, на хату ён гляне пасля. Ён спачатку толькі заўважыць яе сілуэт і будзе глядзець на браму, а пасля... Божа! А можа, і суджана яму такое шчасце. Можа, і волечка жыва і здарова, і малая адразу кінецца да яго. З маўклівым тварам ён стаў, як аслупянелы перад брамаю. Яна была не толькі не гнілая, але і не тая самая. На чэсаных слупах і згабляваных брускоў, і новая. Можа, год як пастаўлена. Трывога кальнула яго, тут хадзіла чужая рука, а можа, гэта чыя літасць
нешта малое волечкі, і на дабро ўсё гэта. Сілуэт хаты мільгануўся збоку, але толькі цяпер ён глянуў на яе. Тая самая. І сапраўды больш патрухлела. Але як ён дагэтуль не заўважыў? Сцірта дошчак, чэсанае бярвенне, всё складзена паўсцены, так. Тут нехта чужы гаспадарыць. Он ляганка і каменьчыкі тыя, якімі ён вылажыў, як даўно ўжо сцежку цераз двор, каб посуху хадзіць у дажджы. Але ўздоўж сцяны і тратуарчык заполкаў. Ён стаяў і не смеў як бы рушыць далей. Ужо ён быў упэўнен, што волечкі няма жывое. Дзіця не перажыла ўсяго, што адбывалася тут гэтымі гадамі. Ён стаяў і чакаў цуду. А можа, яшчэ волечка малая і выйдзе і кінецца да яго. І цуд адбыўся. Ціха адчыніліся сенечныя дзверы, і волечка выйшла і стала на ганку, пільна ўглядаючыся на чалавека, адзетага на здзіўленне ўсяму свету. Гэта волечка тая самая, як 2 кроплі вады, падобная да нябожчыцы маці. Тыя самыя рысы на твары, з якім калісьці яна сядзела ў яго на руках. Але чаму яна не бяжыць подскакам яму насустрач, а стаіць аканямелая і не адрывае ад яго вачэй? Яна высокая ростам, з пышнымі бландзіністымі валасамі, густа прычэсанымі пад хусцінку. І сукенка на ёй стракатая, лёгенькая. Яна мерзне ў ёй так стоячы. І пазнае, і не пазнае яго. Твар яе так пільна напружаны, і лоб моршчыцца, карціны пражытага маленства. Стаюць перад ёю: татачка, галубчык мой. Як гэта ён так адчуваў, што яна якраз скажа так. Сталая, паважная, павольная в рухах, дужымі сваімі рукамі яна пацягнула яго да сябе. Я ўсё думала, ты жывы, родны мой, не стой так, хадзем, вялікае, як навальніца шчасце. Ахапіла яго. Востры боль разануў яму сэрца. Гэта ўжо не тая малая волечка. Гэта моцны чалавек, апірышча яму самому, а ён ужо не будзе трымаць на руках свае волечкі. Яна вырасла без яго. Хтосьці злы адабраў ад яго яе маленства. Ён задушыў у сабе боль і разам з ёю увайшоў у хату. Бацька прыйшоў, крычала яна яшчэ з сянец камусьці ў хату, і Невада ўбачыў, як яму насустрач нясмела і спешна падняўся той, аб кім ён і сам ужо здагадаўся, што ён ёсць, што ён існуе. З гэтага моманту пачала ўціхамірвацца душа гэтага чалавека. Ён зноў пачаў цешыцца і з ясноты неба на захадзе сонца, і з таго, як вецер гнаў па двары саломіну. З мрокам таго дня ён пачаў абыходзіць увесь той родны кут, па якім гэтулькі бедаваў. І сумлецкія вуліцы, і ўсе куткі свае сялібы. Ужо ўночы ён
Згораччу ўспамін, пайшоў глянуць у куфар. Там ляжаў матузок ад плацця, у якім ён ужо многа год таму пахаваў сваю нябожчыцу. У тым жа плацці яна ў сваёй маладосці франціла. Ён адчуваў сябе так, быццам перахварэў цяжкую хваробу. Паставіў лямпу ў клеці на паліцу, падняў цяжкае куфарнае века, адчыніў прыскрынак і зазірнуў яго. Спачатку ён стаяў з шырока расплюшчанымі вачыма, зусім забыўшыся, чаго ён увайшоў сюды, пасля як адважыўшыся на рашучы ўчынак. Ён згарнуў разам пярсцёнкі, гадзіннікі, крыж і адхапіў назад руку, як ад агню. Не магло быць іншых думак. Это чыстае золото, это цуд нейкі, а каменні на крыжы і на пярсцёнках. Ён нічога не разумеў іх, каб яшчэ аддаваць ім увагу. Ён нават і не заўважыў, што на золаце яшчэ ёсць штосьці. Асмеліўшыся, ён узяў першы гадзіннік і адчыніў ім вечка. Пакручваючы ў руках гэтую рэч, ён раптам заўважыў на ёй сярэдзіны нейкі надпіс. Прыгнуўшыся, ён прачытаў выгравіраваныя літары: «Граф Палівоцкі». Містычны жах агарнуў яго. Ён шпарка зачыніў куфар, яшчэ шпарчэй увайшоў у хату, як бы з рашучым допытам ён падышоў да волечкі. «Дзе вы ўзялі гадзіннікі, парсцёнкі графа Палівоцкага?» «Это мне даў палонны немец Густаў Шрэдер. Ён у нас у хаце хварэў. Я яго карміла і даглядала. А калі ён ачуняў, ён так быў рад, абнімаў мяне і пацалаваў галаву і паклаў на стол тыя гадзіннікі. Мы з Кастусём не ведалі, што з імі рабіць. Так яны і ляжаць нечапаныя». Яму стала лягчэй на душы, і зусім свядома ён з гэтага моманту стараўся забыцца на гэты дзіўны выпадак. Цяжка было яму. Але ўдалося гэта як мае быць. Перш за ўсё, тут у яго не было прывычкі калі-небудзь думаць аб золаце і чапляцца душой, за якое б там не было багацце. Пасля, ужо з тых жа самых дзён ён паглыбіўся ў шчасце жыць тут, дзе жыў з малых і маладых год, і займацца тым, да чаго праз усе апошнія цяжкія гады імкнулася яго душа. Здавалася, што ён не заўважаў хады часу. Всё было і аддалялася ў вечнасць і ўжо здавалася сном. За кароткі час сышла з яго твару тая змучанасць, якую ён нёс сюды з свайго вандравання па чужой зямлі. І тыя чужацкія неданоскі, і нямецкія нагавіцы, і польская канфедэратка ўжо з'ядаліся моллю у глухім застрэшшы. За кароткі час ён ажыў. Выслухоўваючы ад Кастуся і Волькі сумнае апавяданне аб тым, як яны жылі тут, ён успрымаў яго як прошласць, якая ўжо больш не існуе і існаваць не будзе. І думкамі сваімі не быў у мінулым. Ён жыў у тым, што было і ішлося. Так незаўважна прыйшла пара, калі з Кастусём яны скончылі новы дом. А калісьці пасаджаны Кастусём клянок
даваў улетку ўжо вялікі цень. І гэтак усё адно за адным, ціха і роўна. І толькі раз ён як бы страсянуўся ад нечаканай думкі. Як безлітасна імчыцца час. І колькі ён ужо адкінуў назад усяго, што было і цяжкім, і страшным. У тую хвіліну ён больш як калі ўглядаўся в сваю волечку. Рослая, мажная, шчырая сяброўка Кастуся Лукашевіча. Мало падобнага ўжо да таго выгнанскага хлопца, што хаваў тут свайго бацьку і вазіў хворага немца, яна стаяла раз пасярод двара у задуме. Прыйшла пара і ёй аддаць жыццю самае вялікае і важнае. Яна была цяжарная. Невада пачаў наглядаць за ёю і ўсё чакаў. Хоць і даўно ўжо жылі ў новым доме, але ён меў прывычку часамі начаваць у старой хаце, пакуль яна яшчэ стаяла. У гэты час свайго жыцця, калі ён, як ніколі раней, не мучыўся вялікім клопатам і думкамі аб будучыні свае волечкі, ён любіў адзін у той хаце, у якой прайшло яго маленства, сустракаць дзень. І праз акно бачыць, як папялеюць на небе зоры. У адну з такіх часін ён адчуў усей сваёй істотай, што адбылася вялікая падзея. Быццам нейкая сіла адабрала ад яго спакой. Была восень, бадай што такая самая пара, калі ён тады даўно ішоў па роднай зямлі гасцінцам з чужацкага палону. Ціхая стаяла раніца, ледь толькі развіднелася. Першая драбнюткая сняжынка ўпала яму на руку, калі ён падыходзіў да новага дома. І ў трывожным, і ў нецярплівым чаканні ён стаў на ганку і прыслухоўваўся да цішыні, што панавала навокал дома і ў ім. Настаў момант, дзеля якога, можа, ён так сумаваў калісьці па сваёй волечцы і аддаваў ёй сваю душу. Ён вельмі выразна пачуў з ганка, як у доме закрычала дзіця. Ён здрыгануўся і, стукаючы ботамі, увайшоў у дом. У тыя гады, а можа і пазней на які год ці паўтара, у мясцовасці далёкай ад Сумліч, ад іх кіламетраў за 100, кірункам паміж поўднем і ўсходам з'явіўся нейкі невядомы нікому Сымон Ракуцька. Чалавек не першай маладосці і з выгляду вельмі здаровы. А ўрэшце ў яго быў такі няпэўны выгляд, што цяжка было ўгадаць, колькі яму год. Магло быць і 26, а можа і 35, калі не ўсе 37. Ёсць сярод людзей такія твары. Гада яго была цвёрдая, і на кожным кроку ён накіўваўся наперад, быццам на секунду угінаўся. Той куток, куды ён явіўся, быў вельмі глухі. Ад чыгункі далёка, хоць, праўда, кіламетраў за 20 у бок праходзіла старая маскоўска-варшаўская шаша. Але, як вядома,
гэтая калісьці вельмі жывая дарога ў тыя часы ўжо даўно была ў глухім заняпадзе. Расказвалі, што гэты Сымон Ракуцька, пакуль выбраць сабе для аселасці месца, доўга выглядаў, дзе каб цішэй і глушэй. Нарэшце ён асеў. Гэта была мясцовасць, дзе павявала першымі адзнакамі палесся. Ніхто не сказаў бы, што тут было палескага, але яно такі было. Ці можа тое, што многа расло параскіданых усюды дубоў? Ці неба мела густыя, як над палессем, колеры? Ці роўных нізін больш было, як крутых узгоркаў? Праз колькі першы год Сымон Ракуцька жыў ужо ў сваёй сялібе. Тут цякла невялікая рэчачка, поўная дробнай і сярэдняй рыбы. З таго боку за рэчкай было поле, праз рэчку бярвенчатая кладка, як прайсці двум адразу. Проста складкі праз вузкую палосу сухога тарфянага балота вілася паміж куп'я сцежка чорная і калючая. Яна выходзіла на палявую дарогу паміж гэтым тарфянікам і зноў полем, роўным і з рэдкім асеннікам. Уласна кажучы, гэтая дарога, як праехаць з калясьмі, служыла вуліцай двум дзесяткам хат, пастаўленым у адзін рад, вокнамі на тарфянік цераз дарогу. Зусім блізка па той бок рэчкі і поля быў кіламетраў на 10 хвойны лес, і паўднёвы вецер гнаў сюды пах смалы. Паветра было, як лагодныя лекі, а краявід увасабленне ціхага хараства. Заход сонца быў так, нейкі незвычайны. Можа, таму, што былі і лясы, але яны нейк не абмяжоўвалі даляглядаў, і лясны прастор увесь зіхацеў сонцам. І цішыня. Самае важнае — глуш і цішыня. Можна было падумаць, што гэты Ракуцька, явіўшыся сюды аднекуль вельмі здалёку, шукаў не зямлі, не хлеба, а толькі цішыні. Колькі разоў чулі ад яго, калі ён гаварыў не тое, што каму, а сам сабе: «Вот жа ціхата, дзякуй Богу». Чалавек гэты быў дзіўны. Так, як ніхто, ён пільнаваўся свайго гнязда, якое стала хоць і марудна, складаў саломіна за саломіна. Падазравалі, што з ім нешта здарылася ў жыцці непрыемнае, і, можа, нават цяжкае. Можа, на яго ўпала была якая цяжкая навала, і ён ратаваўся, бараніўся як мог, і, напэўна, ўсімі спосабамі даводзіў, што ён справядлівы чалавек, і што пакутаваць не павінен. Можа, тут у яго і рэфлекс пэўны выпрацаваўся, бо казалі, што як толькі ён прыйшоў сюды, адразу абышоў усе тутэйшыя і меншыя і большыя установы, і ўсё мясцовае начальства, пры гэтым не разбіраўся, хто з іх большы, а хто меншы, а з усімі, аднолькава гаварыў, як самы вялікі просьбіт. Відаць, навучан быў жыццём чалавек. А тым часам сяго і было таго, што ён хацеў выказаць: «Я чалавек і хачу жыць». Можа, хто з яго і пасмяецца, можа, хто і асудзіць, але наўрад ці гэты суддзя сам здолее так рабіць з клёпак пасуду, паставіць хату,
часаць гонту, змайстраваць колы, вырабіць зямлю, выгадаваць коня, угадаць за тыдзень наперад надвор'е, памагчы чалавеку ў бядзе і стрымаць слова, як гэта ўмеў Сымон Ракуцька. Кожнаму начальніку ці таму, каго ён лічыў за начальніка, і ў райвыканкаме, і ў сельсавеце, і нават раз у канторы сельскай кааперацыі, Сымон Ракуцька перш за ўсё паказваў паперку, у якой было сказано, што гэты чалавек быў затрыман органамі ГПУ і выпушчан на волю і мае права жыць усюды, дзе толькі захоча, па ўсім СССР, але толькі не ў пагранічных з Польшчаю раёнах. Пасля гэтай свае паперкі ён з вялікай адкрытасцю душы выказваў сваё жаданне ў форме просьбы. Я хачу, каб дзе тут асесці жыць. Падай заяву ў сельсавет, сказалі яму. Дзіва, што падам адразу, мне здаецца, што лепшага месца і на свеце няма, як тут. От жа мясціна, а ціхата якая. Будзеш сабе жыць. Колькі было таго клопату з той заявай. Можна сказаць з упэўненасцю, што ён у 1000 разоў лепш бы згадзіўся адзін сваімі рукамі паставіць вялікі дом, як падаваць тую заяву. Ён раіўся з незнаёмымі людзьмі, знаёмых тут у яго не было. Некалькі разоў тую заяву яму прачытвалі, а ён слухаў і меркаваў, а ці ўсё хаця ўпісана, што трэба. І вось нарэшце яму сказалі, каб ён сам сабе выбраў месца, з якога каб узяць сабе кавалак зямлі. Тут таксама без клопату не абышлося. Жартачкі, это ж мо не парсюка прадаць або купіць, это ж зямля. На ёй жа калі не век векаваць, дык доўгімі гадамі жыць. Ён пайшоў па людзях распытваць, дзе тут што і як расце, дзе родзіць жыта, а дзе ячмень, а дзе бульба. І так выбраў сабе месца, але тут гладкасці адразу не было. Зямлі надзялялі на душы, а сям'і ў яго і было, што ён сам адзін. Ён бажыўся і кляўся, што ў яго ёсць жонка і 2 дзяцей, сын і дачка, і нават казаў, што жонка завецца Ульяна, сын Тамаша, дачка Лізавета. Але яму на гэта адказвалі, то дзе ж яны? Ты ж адзін. Ну, мала што адзін, яны сюды явяцца да мяне, яны мяне знойдуць. Апошнімі словамі ён якраз і прагаварыўся. Выходзіла, што каб прыйшла да яго сям'я, то яшчэ трэба, каб яна знайшла яго. Значыцца, ні жонка, ні дзеці не ведаюць, дзе ён. А гэта не так сабе. Нешта ў гэтага чалавека ёсць такое, што ён адразу не выказвае. Дык як жа табе даваць зямлю на 4 душы, калі ты адзін, і нават сказаць не хочаш, дзе твая сям'я, і чаму яна не з табою разам? Можа, хіба ты што дрэннае зрабіў, ды казаць не хочаш? Рад няволя, а трэба было б сказаць праўду, або што добрае выдумаць. Але выдумляць не хацелася. І цяжка было, каб гладка ўсё ішлося. А чаго ж мне праўды баяцца, ды яшчэ і добрае? Так думаў ён, і пакуль яму вымяралі і рэзалі зямлю на 4 душы, разоў з 10 расказаў сваю гісторыю. І раптам
Ён стаў цікавым чалавекам усім тутэйшым людзям. Вось гэтая гісторыя, як яе чулі, як яе усе ведалі. Сымон Ракуцька быў родам з Дзейсненшчыны і астаўся адзін без блізкіх і родных з той прычыны, што ў 1915 годзе, калі абозы і натоўпы выгнанцаў плылі з захаду на ўсход, той натоўп, у якім ён ішоў з бацькам і з 2 сёстрамі, на самым выхадзе з роднага сяла трапіў пад абстрэл дальнабойных нямецкіх батарэй. Людзі бягом вярнуліся назад, пакінуўшы на дарозе забітых. Дарога на ўсход была адрэзана. Цяпер ужо кожны сам сабою, як мог, браўся на ўсход і кіраваўся сам. Сымон Ракуцька пакінуў на дарозе забітага бацьку і сястру, а сам з другою сястрою, ледзьве паспеўшы пахаваць сваіх нябожчыкаў, вярнуўся да свае хаты. Але што ён там убачыў? Хаты не было. Палавіна сяла выгарала, а зямля дрыжэла ад кананады. Ён і сястра адразу рушылі як найдалей адсюль. Яны яшчэ раз паспрабавалі выбіцца на дарогу, але там ужо акопваліся немцы. Яны пайшлі, куды вочы глядзяць, абы дзе цішэй і зацішней. Цэлую ноч яны ішлі, ім здавалася, што гэта ўсё на ўсход. А ў першую раніцу яны апынуліся на краі нейкага ляска, дзе трухлявая хаціна адна адзінюткая стаяла з забітымі дошкамі, вокнамі і дзвярыма. Всё было так спустошана, што хто не ўбачыў бы, што гаспадары рушылі на выгнанне, тым больш, што паблізу валяліся салдацкія рэчы. Тут ужо адбыўся вайсковы рух, але тут цяпер так было ціха і мірна, ніякае знадворнае ўтрапенне не мучыла чалавечай душы, а гром вайны чуўся хоць ужо і зводдалеку, але і на ўсходзе, і на поўдні, што страх было нават падумаць не пабыць тут хоць дзень. Не закідаючы думкамі далёка наперад, абое яны увайшлі ў хату і знайшлі там ціхі спачын. І дзень прайшоў, і ноч, пасля зноў пачаўся дзень, а яны ўсё былі тут. Ужо і восень, як мае быць, усталёўвацца пачынала, ужо і вайна спынілася недзе тут, ужо і расейскія салдаты пачалі заходзіць сюды. Брат і сястра знайшлі пры хаце пусты пограб і да самых маразоў запасілі сабе на зіму бульбу з залеснага поля. Сымону Ракуцьку было тады год, можа, 18. Першы пух на барадзе і губе ўжо здорава высядаў у яго. Баявыя сутычкі вялікіх і невялікіх груп адбывацца пачалі ўжо часта. Але месца ўжо тут стала наседжаным. Ракуцька хадзіў босы, аж пакуль зямля не прыпякла яму холадам ногі. Тады ён пачаў мудраваць, як бы гэта абуцца. Ён дапаў да думкі пашукаць сабе ботаў там, дзе яны нікому не патрэбны. З ботамі ён ішоў з месца нядаўняга бою і натрапіўся па дарозе на Паліводскага, які ў яго і вярнуўся да жыцця і здароўя.
і пражыў на яго галетніцкім хлебе больш як год, спачатку лечачыся, а пасля чакаючы, а ці не задушаць царскія генералы рэвалюцыю, і ці не можна будзе тады зноў стаць графам і уласнікам маёнткаў. Яго гаспадар Сымон Ракуцька здорава такі яму апрацівеў сваёю хатняю гаворкаю заўсёды аб хлебе і вопратцы. Графа брала на ваніты ад гэтага ракуцькавага мужыцтва. Што ж далейшага, то да пэўнай верагоднасці тут дайсці цяжка. Як казаў сам Ракуцька, пасля таго, калі Палівоцкі наставіў на яго пісталет, ён пачаў выганяць Палівоцкага з хаты. Палівоцкі зноў наставіў пісталет і выстраліў, але прамахнуўся, бо калаціўся ад злосці і гневу. І зноў пачаў цэліцца ў Ракуцьку. Тым часам Ракуцька, бачачы, што справа дрэнь, хапіў замашны кій і пагнаўся за Палівоцкім, які бег і страляў, не цэлячыся. Перапалоханы Ракуцька бег за ім і крычаў: «Кінь зброю, а то кіем смальну!» Палівоцкі зброі не кінуў, а ўскочыў на худую кабылу, што без патрэбы стаяла пад ракуцькавымі вокнамі, і паімчаўся на ёй у дарогу. Гэтая кабыла была ранена на вайне ў нагу. Ракуцька вылечыў яе і ўжо асвойтваць пачынаў пры сваёй немудрашчай рабоце. «Куды кабылу пагнаў?» — крыкнуў ён наўздагон Палівоцкаму, але таго ўжо і не відаць было. А тым часам стары карчмар Шымха, расказваючы Няваду аб гэтым здарэнні са слоў самога Палівоцкага, ні пра якую кабылу не ўспамінаў. Вядома, тут, напэўна, было так, што афіцэр польскага пагранічнага войска граф Палівоцкі сумысля не гаварыў нікому, што ён у нейкага Ракуцькі украў худую кабылу. Як бы там ні было, Сымон Ракуцька ўзяў сабе панскай зямлі і з панскага лесу паставіў новую хату побач з той старой. Ён ужо жыў у новай хаце, ужо абгарадзіўся, абсталяваўся, абараўся і абсеяўся, як раптам вярнулася з уцякацтва гаспадыня той старой хаты. Яна была адна. Чалавека свайго і дваіх малых дзяцей яна страціла яшчэ ў першым годзе выгнанства. Муж не вярнуўся з вайны, а дзеці памерлі. Гора яе душы пачало залечвацца часам, і асабліва тады, калі яна пасля такога доўгага бяздомнага бадзяння дапала да роднага кутка. Ёй яшчэ не было і 30 год. Родны кут быў ужо крыху зыначан, побач ужо стаяла невядомая новая хата, каля якое і ў якой усё было ў вялікім парадку. Нават чыста вымытая старызна была вельмі акуратна развешана на плоце. Відаць, тут шанавалі сваю дамоўку. Вядома, на некалькі год маладзейшаму за яе Сымону Ракуцьку яна, можа, і не была парай, але там была адзінота. К таму ж маладыя гады, штодзённыя сустрэчы каля дома і праца разам, і жыццё навоку адзін у аднаго. Маладая адзінокая жанчына неўзабаве перайшла у новую хату.
нязнанага раней маладога суседа, які, здавалася, бесперапынна піў вялікую асалоду даводзіць да дасканаласці сваю новую дамоўку. Ашчасліўленая такім паваротам свайго лёсу, жанчына вельмі часта чула ад свайго мужа: «Цяпер рэвалюцыя не тое, што раней. Калі дзе б не глянуў, сюды не чалавечую, а панскую зямлю бачыш». Вельмі хутка ён будаваў сваю сялібу. Цяпер ужо льга павальней. От за годам і ўсё дойдзе да дасканаласці. Ён думаў: пойдуць дзеці, ім трэба прыгатаваць жыццё. Няхай у іх будзе людская аселасць, каб не бадзяліся па свеце, не маючы прытулку. У іх будучыня будзе не такая, як у мяне, а і майго бацькі. Не можа быць, каб зноў войны і згінення. Пагібелі больш не будзе. У гэтых сваіх думках ён яшчэ больш укараніўся, калі ў яго нарадзіўся сын. Сына ён назваў Тамашом і яшчэ больш пачаў старацца. Дзіўна было, што ён такі малады, больш думае аб будучыні дзяцей, чым аб сваім жыцці. Празмерная сталасць нашых год. Скажу прасцей, ад год той першай за нашу памяць вайны з немцамі і да дзён нашых сённяшніх, калі ўжо вырысоўваецца як бы канец і вялікай айчыннай вайне, за ўсю гэтую жорсткую эпоху на мільёнах дзіцячых ілбоў мы бачылі і бачым маршчыну старасці. Калі Ракуцькаў Тамаш пачынаў вучыцца хадзіць, у самым разгары была польская вайна. Яна ўжо канчалася, як у Ракуцькі нарадзілася дачка. Толькі што яе ахрысцілі і назвалі Лізаветай, як па ўсіх, хто за гады рэвалюцыі ў тых мясцовасцях забудаваўся на панскай зямлі і панскім лесам, прайшла трывога. Тут ужо больш няма рэвалюцыі, гэтая зямля падпала пад Польшчу. І паны варочаюцца назад. Ракуцька ціх, калі трэба было дзе загнаць загвастку ці прыбіць дошку, так і аставалася. Гэтак ён ліпеў як да часу, і ў яго жыцці вялікіх змен не адбывалася. Ужо граніца паміж Польшчай і СССР цвёрда вызначылася, і паабапал яе ўжо стала варта дзвюх дзяржаў. Ужо і малы Тамаш парка бегаў, трымаючыся за матчыну спадніцу, а Лізавету пакінулі ўжо спавіваць. Пан жа не прыязджаў. Думалася, што можа так і абыдзецца, і ніхто не зачэпіць злой рукой таго, што Ракуцька нарыхтаваў на будучыню сваім дзецям. Тым часам жонка сказала яму, што будзе яшчэ і трэцяе дзіця. З горкай трывогай ён падумаў аб невядомасці той будучыні, якая раней ужо здавалася яму зусім яснай. У тыя якраз часы з'явіўся перад Ракуцькам Палівоцкі. Але ўжо не так, як першы раз, закрываўленым бокам і з пакутнай просьбай у няшчасных вачах, а ва ўсім бляску афіцэра польскага войска ўсходняй граніцы. Ён явіўся не з ранейшым няшчасцем, а з цяперашняй сілай. Ракуцька адразу пазнаў яго і уныў душой, а той адразу і пачаў тое, дзеля чаго і явіўся сюды. Слухай, Ракуцька,
сказаў ён. Ты паспеў ужо з чужога лесу і на чужой зямлі новую хату паставіць? Ну нічога, не ты адзін так, калі была рэвалюцыя. Але давай так, каб мы з табою больш не спатыкаліся. Аддай тое, што ты ў мяне забраў, і ты мяне больш тут не ўбачыш. Што я ў вас, пане, такое забраў? Золата! Ты абчысціў мае кішэні, пакуль я ляжаў хворы. Бойцеся Бога, я вам сваё аддаваў, што меў. З каменнямі крыжык, персцёнкі, іменны гадзіннік і яшчэ 2 гадзіннікі, якія былі пры мне. Ды што это вы, ну бойцеся Бога, ну бойцеся Бога. Разгневаны Палівоцкі замахнуўся, каб даць у твар Ракуцьку. Не менш разгневаны Ракуцька стаў на ўвесь рост перад Палівоцкім і прагаварыў, як абухам стукаў у бервяно. Я, пане, выратаваў вас і вярнуў вам жыццё. А вы замест падзякі стралялі ў мяне. А цяпер робіце мяне злодзеем. Это ж вы самі у мяне худую кабылу ўкралі. Дык хто з нас злодзей? Палівоцкі адумаўся і сказаў: я прашу цябе толькі маё золата. Я яго і ў вочы не бачыў. Лжэш, лжэш. Палівоцкі выйшаў. Слуга падвёў яму коня, і он махнуў сходу і знік. Аднак жа Ракуцька паспеў заўважыць, што перад тым, як прыняць ад слугі коня, Палівоцкі не то пастаяў у кароткай задуме, не то нават, можа, і памаліўся. Ракуцька падумаў: а можа, я яго чым пакрыўціў? Калі ён выказаў гэтую думку жонцы, яна, даволі такі энергічная жанчына, адказала яму, што гэтага Палівоцкага варта было б кіем змясіць на калатушу, а найлепш быць ціхім, бо ён мае сілу. А наконт крыўды, дык яго ні крыўдаю, ні праўдаю, нават жалезным шворнам не проймеш. Такім парадкам Ракуцька стаў спакоен душой, але ненадоўга. У тым жа самым годзе, пад сярэдзіну восені, ён атрымаў позву ў гміну. Ён такі ведаў чаго. Ён жа жыве на чужой зямлі, з чужога дрэва хату паставіў. Ён жа не мог пайсці супроць дзяржаўнага закона. І першымі замаразкамі выбраўся ў тую самую старую жончыну хату. А новаю яго сялібай заўладаў маёнтак. Жонка яго чакала 3-го дзіцяці, ён жа стаў як сугней. Угнуў галавою, ўсё маўчаў. Колькі год працы загінула марна, а разам пайшлі ў нябыт і надзеі. Ні ў якую будучыню сваім дзецям ён ужо не верыў. Лягчэй памерці, чым астацца навек без надзеі і веры. Сымон Ракуцька пачаў змагацца з бязвер'ем і безнадзейнасцю. Ён пачаў шукаць, каб на чым пэўным спыніцца думкаю. У гэты якраз час і нагадзілася яму злая прыгода.
Жонцы прыйшоў час раджаць. Дзіця радзілася нежывым. І жанчына асталася на некалькі месяцаў ляжаць у хваробе. Ён высах каля яе і каля дзяцей. Пасля пайшоў па свеце шукаць спосабу, каб жыць. Ён абышоў, можа, з паўдзяржавы і нічога не знайшоў. Але затое наслухаўся ад людзей усялякіх чутак аб жыцці па той бок граніцы. Больш як паўгода ён думаў, меркаваў у думках і нічога іншага вымеркаваць не мог. Так ужо ім апанавала цвёрдая думка: гэта ж не жарты. Там зямлі бяры, там жыві сабе. І нарэшце настаў момант. Перш за ўсё ён, як перад каменнай сцяной, стаў перад неабходнасцю вырашаць вялікую задачу. Ён жа не адзін. З гэтага часу і найшло на яго вялікае утрапенне. Раней ён быў спакойны, цягавіты. Цяпер, праўда, трапяткім ён не стаў, але спакой свой, як рысу натуры, страціў. Ён выбраў цёмную ноч, ні зор, ні месяца. Ён назаўсёды пакінуў тую гнілую хату, якая дала яму прытулак у цяжкія часы яго маладосці. Апошні раз ён зірнуў на сваю новую сялібу, у якой думаў гадаваць дзяцей і якой цяпер заўладаў нехта чужы. Малы Тамаш ішоў подбегам, трымаючыся за бацькаву руку. Яна, спадарожніца яго жыцця, несла на руках малую Елізавету. За 2 ночы яны дайшлі да граніцы. Больш тыдня яны чакалі ў лесе навальнічнай ночы. Перад самым змрокам, выбіраючы зручнейшае месца, каб з яго рушыць у гэтую страшную дарогу, усе яны ўбачылі чалавечыя ногі. Ракуцька пабялеў, прыгледзеўся. Ужо тхнула адтуль трупным духам. Мертвяк ляжаў увесь пад накідам моху. Самога яго не відно было. Малады ён ці стары, і хто ён? Можа, шпіён, які ішоў туды і быў падстрэлен чужой ці сваёй куляй? А ці стаў ён шпіёнам ад гадаўскай прыроды свае? Ці няшчасце яго павяло па гэтай дарозе? Ці стопудовае зло, якому патрэбны граніцы і шпіёны, прыкавала яго навек да гэтага месца? Ці можа гэта проста няшчасны чалавек тутэйшай зямлі, каля ціхай хаты якога лягла тая граніца, як пякельная жудасць заўсёды была перад яго бяззлобнымі вачыма. Ракуцька анямеў ад жаху, што такі лёс можа спасцігнуць і яго з усімі тымі, хто дораг і люб яго сэрцу. Аднак жа хутка і ноч настала, такое ночы ён толькі і чакаў. Пярун ляскаў кожны момант, ліло, як з бяздоннага мора. Змучаны Тамаш трымаўся за бацьку і ішоў, як святы, на пакуту. Пасля 2гадзінных блуканняў яны пачулі, што недзе тут поблізу страляюць, і гэтаму канца няма. Душа яго апала, яна шапнула яму: назад! У сваю гнілую хату. Лепш там памерці з голаду, чым тут валяцца непахаванаму. Пошапкам яны дайшлі да згоды. Яна з дзецьмі пойдзе назад першая, а ён следам, каб было незаўважней, бо маланка штохвіліну
і натоўп вялікім. Ён стаў пад дрэвам тварам ад таго боку, які ішоў, і сям'ю вёў. За кожнай маланкай ён накідаў вачыма мясцовасць. Іх няма. Але нарэшце радасць на самай той дарозе, якою проста дойдзеш да той старой хаты, стаялі яны. Яна любая, родная, разважлівая, працавітая, верная яго сяброўка. Тамаш, босы малы, падкасаны. І маленькая Лізавета ў яе на руках, маленькая, кірпатенькая птушанё. Это яны, якіх ён вёў у будучыню. Што яны стаялі на патрэбнай дарозе, ён ведаў з таго, што над імі гойдала веццем знаёмае яму сагнутае дрэва. Яшчэ адна маланка, ён убачыў, як яны ішлі далей дарогай. Яны ўжо далёка ад страшнага месца, зараз і ён рушыць за імі. Зноў маланкай крык пагранічніка ў зялёнай шапцы. Ён стаяў на другім баку. Падкасаныя худыя тамашовы ногі назаўсёды асталіся ўваччу яго. А першыя Лізаветіны ўсмешкі. Смутак наваліўся на яго душу. Якая чакае і іх, і яго будучыня. Дзе ім суджана знайсці яе? Але трэба ісці. Пагранічнік грозіць, што будзе страляць. Па калені ў вадзе і ўвесь мокры. Ён замаршыраваў перад пагранічнікам. Сцяна, глухая і бязлітасная, як вечнасць, замкнулася паміж імі. Бывай, верная сяброўка. Бывайце, дзеці. А можа, адбудзецца цуд? Можа, міне вас лёс без будучыні? Але лепш ні аб чым не думаць, бо навала смутку забівае душу. Сымон Ракуцька быў пад арыштам доўга. Пакуль у яго руках апынулася даведка, што ён мае права жыць усюды, толькі не ў пагранічных з Польшчай раёнах. Ён больш за год усё даводзіў як мог, што ён не шпіён. Проста чалавек з той зямлі, па якой прайшла граніца. А тым часам вялікі ўпарадкавальнік сялякіх хібаў і непарадкаў час абтрос і абгладзіў усё, што было не на сваім месцы, і шмат што забылася, шмат прытупілася, а сам чалавек знайшоў сабе месца, і лягчэй яму стала. Але час не меў сілы перад тупым смуткам па малым тамашу, па першых Лізаветіных усмешках і па ёй, вернай сяброўцы. Гэты смутак, здавалася, апанаваў чалавека назаўсёды. Яму не было адхлання, і ад яго не было ратунку. Сымону Ракуцьку спачатку здавалася, што варта яму толькі зноў звіць сабе гняздо, як ён скіне з душы цяжар свой. Тым часам ужо і хата ў яго была новая, зноў новая, вокнамі на дарогу, і ціха і спакойна ўсё тут было, і зямлі было на 4 душы, і не трэба стала з жахам заглядваць у заўтрае,
а спакой у душу не варочаўся. А Тамаш, а Лізавета. Сымон Ракуцька наладзіў сваё жыццё так, як жадала яго натура. Яго ціхманую працавітасць льга было ставіць паўсвету у прыклад, калі лічыць яе за дабрачыннасць. І дзіўна было, ён адзін, а ўпраўляўся з полем і з домам, і яшчэ кожны дзень меў часіну сядзець на калодзе і босы пасярод свайго двара, ці то прывычка, ці то ашчаджанне абутку, але ён цяплом ніколі абуты не хадзіў. Ён яшчэ людзям і колы рабіў, і драбіны з панарадамі майстраваў, жыў сам насам. У той меры, у якой ішоў час, смутак яго ператвараўся у вялікую мару. Гэтая мара заўладала ім. Ён ёю жыў і служыў ёй. А пачалі нарэшце прыходзіць моманты, калі і вера, і надзея хоць здалёк паказвалі яму свае ясныя твары. Гэты новы час у яго жыцці пачаўся з таго, калі яму прыйшла ў галаву такая думка. Яна тады з дзецьмі вярнулася ў тую старую хату. Хто ведае, можа, і цяпер яны жывуць там. А кажуць жа людзі, што поштай можна з Польшчы сюды пісаць, а адсюль у Польшчу. Як страсянула яго гэтая думка! Ён не меў ні сну, ні спакою, пакуль не паслаў пісьма на адрас той старой хаты. Ён дакладна выпісаў і цяперашні свой адрас, паведаміў аб той мясціне, у якой цяпер жыў. Яно ж магло быць і так, што і адтуль сюды прыйдзе пісьмо. Цяпер яго жыццё стала чаканнем перш за ўсё пісьма, пасля нейкага невядомага лёсу. Адтуль прыйдзе вестка. Яны жывыя і здаровыя, і, можа, нават не галодныя. А хіба хто можа сказаць цвёрда, што на свеце можа быць, а чаго можа не быць? Нават такое магло здарыцца, што граф Палівоцкі прасіў ласкі сярод дарогі у абарванага хлопца. А можа, лёс прывядзе іх сюды, але што такое лёс? Ён сам дойдзе да думкі, што зрабіць. Ён будзе думаць, ён будзе раіцца з людзьмі, ён будзе слухаць па свеце, слухаць па свеце. Самае далёкае, дзе ён бываў, гэта яго поле. Але практыка з самага маленства і інстынкт падказвалі яму, што яшчэ многае наперадзе, што яшчэ многа дзе прыйдзецца быць, многае нанава рабіць, многае бачыць і чуць, і за многае нечаканае брацца. Мара, чаканне, надзея, упартасць думкі і фантазіі. Гэтым ён цяпер і жыў. Колькі яму аднаму трэба было? Ён задавольваўся самай простай ядой. Улетку ён палуднаваў халодным квасам з зялёнай цыбуляй. Старанна вырабленае поле радзіла ў яго лепш, як у каго тут. У яго пачалі заводзіцца грошы. Божа мой, вось быў бы спосаб Тамашу. Нават не маючы намеру купляць, што ён пачаў хадзіць у кааперацыю
і прыглядацца да тавараў. Аднойчы ён купіў сіняга сукна ватоўку хлопцу гадоў на 15. Калі ж-небудзь Тамаш будзе такі, што яму якраз прыйдзецца гэтая вопратка. А толькі невядома, у якія годы з Тамашом суджана спаткацца бацьку. Такім парадкам за доўгі час у Тамаша стала многа ўсялякай адзежы на ўсялякія ўзросты. І на 10 год, і на 12, і на 15, і на 18, і на 20. Всё купляў бацька. Віселі навешалі ў клеце парамі боты, нагавіцы, вопраткі. Былі платці для Лізаветы і хустачкі, чаравікі, панчохі. Часамі ж на яго находзіла прасвятленне. Ён як бы адпіхаў ад сябе гэты пусты занятак і ўпадаў у думку, што рабіць. Сапраўднае, вялікае, выразнае і сапраўды патрэбнае, каб убачыць дзяцей. Нарэшце прыйшоў канец яго ціхай цярплівасці. Нават сядня на калодзе сярод двара пакінула яму быць прыемнай. Ён нейк пацягнуўся да людзей, як бы затрапятаўся. Яго ўжо бачылі ў навакольных мястэчках на кірмашах, каля цэркваў і касцёлаў на фэстах. У сельсавеце ён бываў часта і без прычыны. Ён пытаўся і раіўся. У тую старую хату ён цяпер слаў пісьмы бадай што цераз дзень. Усім пачало здавацца, што ён рабіўся больш гаваркім, і панурасць сыходзіла з яго. Аднак жа ніхто не ведаў, што ён сябе пачуваў так, быццам кожны дзень піў атруту. І дзіўная рэч, хоць час ішоў нават ужо год за годам, з яго вачэй не сыходзілі босыя Тамашовы ногі. Калі ён у тую навальнічную ноч, асветленым аланкай, стаяў на дарозе пад сагнутым дрэвам. Яго ўяўленне рысавала яму Тамаша толькі малога і Лізавету толькі ў маці на руках. Па-сапраўднаму ён ніколі не задумваўся аб тым, што годы ідуць. Сам ён пачаў сталець так шпарка, што часамі ўжо льга было ў ім заўважыць першыя рысы далёкай яшчэ старасці. Это была празмерная на яго гады сталасць. Апошняя бачана ім усмешка малой Лізаветы. Маланка, свет уздрыгануўся ад грому. Тамаш стаіць мокры, вада, босыя ногі яго, постаць худенькага хлопчыка. Ён жа вёў свайго Тамаша ў будучыню. На добрае, на шчаслівае. Нехта злы і чорствы. Нехта той, што яму самому праз увесь век не дае спакою, загарадзіў малому Тамашу дарогу ў будучыню. Не туманныя прывіды, а выразна ява, гром і маланка, навальніца разрывае зямлю. І здаецца, крышыць на ёй усё. І ўсё
ахоплена страшным сваім утрапеннем. Под громом и огнем посярод дороги постаць худенькага хлопчыка. Аднойчы ён, як і часта цяпер, цёрся сярод людзей у местачковай кааперацыі. Там прадаваліся люстэркі. Адно вісела на сцяне. Сымон Ракуцька глянуў у люстэрка і сумеўся. Ён такі даўно не бачыў сябе і не ведаў, што каля вушэй у яго спрэссівыя валасы. Боже мой, дык я ж ужо не малады. Няўжо гэта прайшло гэтулькі год? А колькі? Мусіць, многа. Як жа гэта я ніколі не лічыў гадоў? Увесь той дзень ён правёў у одуме і суме. Каму расказаць? З чаго пачаць, каб не ішло далей жыццё так, як яму не хацелася? Ён хацеў не толькі есці хлеб, але каб разам з ім елі яго і Тамаш Елізавета, каб не мучыць самога сябе. Ён больш ужо ніколі не глядзеў у люстэрка. У 1939 годзе Сымон Ракуцька даехаў па чыгунцы да горада Слуцка і выйшаў адтуль пешкам у дарогу на захад па старой варшаўска-маскоўскай шашы. Была глыбокая восень. Толькі што мінулася пара безупынных дажджоў. Паабапал шашы стаяла вада на полі, некранутая яшчэ марозам трава была зялёная, і калі сонца высвечвала з-за высокіх хмар, адзінокі падарожны, як здзіўленае дзіця, прыглядаўся да яснай зеляніны, і твар яго свяціўся, як і шырокі свет у той момант. Ён усё ішоў і ішоў шпарка. За адзін дзень ён дайшоў да Піліпавіч, дзе тырчэлі каля шашы яшчэ некаторыя адзнакі былой граніцы. Да гэта месца ён ішоў, яшчэ як бы раздумваючы, сам сабе не верачы. Тут жа ён увесь змяніўся. Каб чалавек, які добра ведаў яго дагэтуль, бачыў яго ў гэты момант, калі ён, мінуўшы Піліпавічы, спыніўся на палявой дарозе, кожны заўважыў бы, як адразу Сымон Ракуцька скінуў пячаць таго шматгодняга чакання, якое ўжо часамі ператваралася ў свядомасці як бы нейкай асуджанасці навек. Магло б здавацца, што ён зараз скажа: яно было, а вы хіба хочаце, каб ніколі ніякай прыкрасці не было? Затое цяпер вся яго пастава і выраз твару былі ў часе гэтага падарожжа рухавымі вельмі. На станцыі Гарадзеі ён сеў у поезд і праз паўдня выйшаў з вагона на нейкім занадта ўжо ціхім паўстанку. Доўгі рад старых і высокіх дрэў, ліп, дубоў, бяроз, явараў і вязаў ішоў ад паўстанка проста ў чыстае поле і там канчаўся. Лісцё пад дрэвамі ляжала яшчэ жоўтае,
і, здавалася, чалавечая нага яшчэ не ступала на яго. Сымон Ракуцька мінуў дрэвы, пасля нядоўгіх пошукаў знайшоў у полі вялікі камень. На абымшэлай яго паверхні аставаліся сляды таго, што тут начавалі птушкі. І гэта як бы ўзрадавала гэтага чалавека. З усмешкай ён абгледзеў камень і стаў кіравацца ад яго да вузкай і доўгай грады лесу. Добра ўтоптаная сцяжынка вілася паміж і навокал кустоў шыпшыны і паўз у дерванелыя межы. Пасля яна выбілася ў той дубняк. Ай, якая была восень! Ахоплены радасным збуджэннем, чалавек як бы думаў, што другой такой восені ніколі не было і не будзе. Грудымі жалудамі была засыпана спрэс вся зямля, крушыннік густа стаяў над сваім уласным лісцём, і адловец быў повен чорных ягад. Дзюбастая птушка кінулася ў куст, драбнюткае лісце, як жоўты дождж, сыпанулася з дрэва, чэзлая кветка на высокім сцябле звесіла жоўтую галаву. Божа, як яна так захавалася аж дагэтуль! А неба? Сонца ў той дзень не было, але на небе адлюстроўвалася яго блізасць. Недзе тут блізка ідзе ціхае асенняе сонца. Хіба на свеце няма дзеля чаго берагчы знойдзеную радасць і шукаць і дамагацца яе вечна? Якое неба над нашай зямлёй бывае ўвосень. Сымон Ракуцька ўжо даўно мінуў дубняк, а сцежка ўсё ішла, вяла яго далей, праз поле, праз некалькі хвойных лясоў і купістых паплавоў. Доўга, вельмі доўга ішоў Сымон Ракуцька, дзівячыся, як жа гэта праз гэтулькі год тая самая сцежка вядзе яго, як быццам бы тут усё застыла на вечную нерухомасць. Ён прайшоў сцежкай да самага змяркання, начаваў у людзей і вельмі многа расказваў пра сябе, так што пакуль у хаце патушылі агонь і паснулі, ужо ўсе ведалі яго гісторыю. Назаўтра ён сабраўся далей у дарогу яшчэ зацемна. Нават яшчэ зоры свяцілі. Тут ужо недалёка, толькі зоры сыдуць з неба, як ён будзе на месцы. Зноў тая самая сцежка. Тут яна пайшла зялёная зімінай. Свежая рунь дрыжала пад ветрам, і ў нізінах стаяла чыстая, як сляза, вада. Сонца пачало ўзыходзіць чыста, вышыня неба пабольшала, всё заззяла, і прасторы сталі неабдымнымі. Тут у гэтай яснай шырыні ужо зусім блізка. Вельмі хутка ён дойдзе, ўжо не было ў яго ні смутку, ні радасці. Хваляванне ўсёй яго істоты і нават нецярплівасць. Цяпер, калі ўжо так блізка перад ім была яго мэта, ён чамусьці як бы зноў апанураў з постаці. Яго заўсёды такім рабіла шпаркая хада. Ён улёг у хаду і ўжо не заўважаў гэтае адзінае на ўсе часы восені. Але чаму сцежка такая доўгая? Тут ужо ёй канец павінен быць.
яшчэ 2 дрэвы над палявым каменем, і там тады пачыналася выезджаная сялянскімі калясьмі дарога, і ўсё, чубок лесу будзе з-пад каменя і дрэў перад вачыма. Вялікае шчасце! Раптам страсянула яго душу. Там, дзе канчалася сцежка і пачыналася дарога, ён убачыў тыя самыя і такія самыя дрэвы. Адно што з карэння пайшлі ў іх парасткі і самі ўжо станавіліся дрэвамі. І камень той самы, і такі самы. І нават, як бы лёс паслаў яму гэты малюнак на тое, каб душа яго у гэты рашучы момант пазнала да канца ўвесь жах думкі, што мінулае не варочаецца, і ўвесь атрутны слодыч успамін. Божа літасцівы! На гэтым жа камені ў ранні вечар, калі яшчэ толькі захад змываў сябе колеры, ён згаварыўся з ёю стаць яму вернай сяброўкай. Яна сядзела тады на камені, паклаўшы на прыпол згорнутыя рукі, а ён стаяў перад ею. Здань, прывід! У такой самай паставе і так жа паклаўшы на прыпол згорнутыя рукі, на камені сядзела жанчына. Дзяўчына. Яна нядаўна яшчэ выйшла з падросткаў. На прыполе ў яе ляжаў хлеб. Яна ела яго. Але чаму яна так здаецца знаёмай яму? Як быццам бы ён яе ўжо бачыў дзе, або ведаў даўно, або знаў, што яна якраз тут будзе сядзець? І чаму яна так нагадвае яе, каго ён доўгія гады не бачыў? Чаму ён не мог бы сказаць? Але вельмі нясмела ён глядзеў на яе і баяўся, што перарвуць гэтае яго шчасце. Ён не вытрымаў, пачаў гаварыць з ёю: вы падарожная, што клунак каля вашых ног ляжыць? Падарожная? Здалёку? Здалёку. Цягніком ехала. А гэта іду, мне тут трэба дапільнаваць брата. А дзе ж твой брат? Мой брат у польскім войску быў, а што з ім цяпер, невядома. Калі ён, можа, у палоне на савецкай старане, то на гэта ўся надзея, бо з гэтага палону радавых салдатаў пускаюць, і яны многія папрыязджалі і папрыходзілі ўжо. Вось і я яго сюды чакаць прыехала. Як жа гэта сюды чакаць? Тут стаіць наша хата, у якой мы выраслі. З гэтай хаты ён і ў войска пайшоў. Яшчэ гады за 2 да вайны, а можа і больш. Хата наша такая старая, што ў ёй ужо апошнім годам жыць нельга было. Аставалася толькі я з маткай. Мы пакінулі гэтую хату, пераехалі туды далёка, адкуль я цяпер сюды прыехала. Там я і матка знайшлі працу ў панскім маёнтку. Мы напісалі брату, што ўжо не жывём тут. Пісьмо тое яшчэ, напэўна, не дайшло да яго, як пачалася вайна з немцамі. Цяпер ён можа сюды прыехаць і не ведаць мне, дзе мы, і дзе знайсці нас. Калі ж яго яшчэ няма дзе-небудзь тут, то я ў суседзяў пакіну яму наш адрас.
Яна змоўкла і паглядзела на яго, быццам думала, ці варта было гэтаму незнаёмаму даверыць сваю душу. А калі вам прыйдзецца тут начаваць, дык дзе, калі ваша хата такая дрэнная, у суседа, мы з ім добра жылі. Яна, гэтая адкрытая душа, шпарка пайшла, а ён назіркам, як баючыся, рушыў за ёю зводдалеку. Чуб хвойнага лесу быў перад імі. Он 2 хаты, адна ледзьве ліпіць яшчэ, і страха на ёй упала. Ужо без вокон яна. Побач яе здаровая вялікая хата смольнага кругляка. У яе адразу і пайшла дзяўчына. І ён жа, калоцячыся разам са сваім сэрцам, спыніўся перад старой хатай і зводдалеку бачыў, што ў ёй сцены патрухлелі і пагнілі, і стаяць мокрыя, цвілыя. Ён бачыў праз аконную дзіру нават тыя цвікі, якія калісьці ўбіваў у сцены. А гэтая новая, здаровая з кругляка хата, куды пайшла дзяўчына. Ён жа ведае, хто гэта. Толькі сам сабе баіцца прызнацца. Это яго хата. Это ён яе ставіў. І гэта з яе яго выгналі. А гэтая старая. Он тое месца, дзе ляжаў Палівоцкі. Там тады стаяў ложак. З гэтай хаты ён і сястру яшчэ замуж аддаваў. І адзін жыў у ёй. Ён стаяў і душыўся мінулым, якое адарвалася ад яго з часткаю душы, і нават вялікі доктар час не загаіў гэтую рану у душы. Ён ужо ведаў, як назваць тое, што лягло на яго жыццё, але ён маўчаў і стаяў. Дык яны тут жылі, аж пакуль ужо нельга было. Ці даходзілі сюды яго пісьмы? Тады, калі ён жыў у новых прасторных сценах, гэтая трухліна гатова была ўпасці на іх. Можа, ён вельмі мала стараўся, каб выратаваць іх адгэтуль. А ці не вінават ён перад худзенькім хлопчыкам Тамашом і перад маткаю сваіх дзяцей, і перад Лізаветаю? Голас пратэсту перад самім сабою ўзняў ён у сабе. Не, я ішоў у гром і невядомасць. Але ж я жыў гэтулькі год у мілай мне працы, і жыццё гэтае само па сабе льга назваць шчасцем, каб не смутак мой. А ці хоць раз падумаў я, каб ісці сюды да іх і ратаваць іх? Раптам у яго пахаладзела ў вушах. Чаму ж я не запытаў гэтай дзяўчыны, а ці хоць адно пісьмо прыйшло было да іх ад іх бацькі? Але я яшчэ ўбачу яе. Да вечара я дапільную яе тут, а заўтра зранку пайду гаварыць з ёю. Адразу цяпер ён не мог ісці ў сваю новую, некалі пастаўленую ім хату. Ён баяўся свайго смутку. Да вечара ён праседзеў пад ігрушаю на лаўцы ў двары старой хаты і пільнаваў яе, але яна з новае хаты не выходзіла.
Як пачало змяркацца, ён увайшоў у старую хату і лёг на голы тапчан. Парыў ветру вагнаў у хату на яго праз аконную дзіру віхор жоўтага лісця з грушы. Ён накрыў галаву торбаю ад хлеба, стараючыся заснуць. Цішыні не было. Нешта шастала па сценах, патрэсквала ў столі. А пасля яму здалося, што нешта шарганулася аб яго. Ён падняўся і стаў шчаслівай думкай. Не, канешне, мучыць сябе ляжбой. Можна стаяць, сядзець. Свяціў месяц, ноч была глыбокая. Праз дзіркі і шчыліны ў сценах лілося ў гэтую гнілую пустэльню месячнае святло. А па сценах нешта невядомае ўсё шастала. Каб хоць хутчэй дзень. З нейкай надзеяй ён выйшаў на двор, зноў сеў на лаўку пад ігрушаю, за ноч з яе апала ўжо апошняе лісцё, месяц быў якраз у яе чорным голлі. А да дня яшчэ было вельмі далёка. Ён цясней зашпіліўся ў сваёй суконнай жакетцы, лёг на лаўку. Холад не даў яму спаць, з поля цягло роўным шумам, узняўся ветер, месяц стаяў нізка. Сымон Ракуцька спаць не хацеў. Седзячы на лаўцы, прычакаў ён дня і больш у старую хату не заходзіў. Як адважыўшыся на вялікі подзвіг, ён закінуў сваю торбу за плечы і пайшоў у суседнюю хату. Там яна была адна, сядзела за сталом і пісала. Як прыгавораны да кары, ён стаў у парозе і сказаў: «Добры дзень у хату». Ён нават і не чуў, што яна адказала яму. Ён не мог адарваць вачэй ад акеннай шуфляды. Калі ён устаўляў яе, быў такі самы хмурны дзень позняй восені. Гэта я з вамі учора гаварыў на дарозе, калі вы сядзелі на камень. Я пазнала вас. Ну што, няма брата? Няма. Я пакіну яму тут гэтае пісьмо. Чакаць яго мне няма як. Што вы яму пішаце? Вам хочацца ведаць? Нават і без здзіўлення яна глядзела на яго, і вочы яе былі такія добрыя. І здавалася, яна абяцае праз іх шчырасць усяму свету. Пачытайце мне, што вы яму напісалі. Яна нават не здзівілася, што гэта за дзіва такое з гэтым чалавекам. Калі вам хочацца, я прачытаю, але я дапішу раней. Ён сеў на лаву і чакаў, пакуль яна скончыць пісаць. Сочачы за кожным яе рухам, ён час ад часу падаваў голас. А ці ведаеце вы, што гэта ваш бацька ставіў гэтую хату? Не адрываючыся ад пісьма, яна адказала: «Ведаю. Маці мне расказвала ўсё». «Дык вы пра свайго бацьку ведаеце? А як ж? Але нашто вам усё гэта? Хто вы такі?» «Як нашто? Бо вашага бацьку я ведаў так, як ён сам сябе ведаў. Мой бацька быў слаўны чалавек з душой і сэрцам.
У яго былі залатыя рукі, разумная галава і добрае сэрца. А дзе ваш бацька цяпер? Мы заўсёды ведалі, дзе ён. Як жа вы ведалі? Ужо вельмі даўно ад яго прыйшло было пісьмо з яго адрасам. Ён адчуваў, як сэрца распірае яму грудзі, але ён не мог так пайсці адразу. Ён хацеў усё высветліць. А пра графа Палівоцкага вы што-небудзь чулі? Мой бацька выратаваў яго ад смерці. Я яго сама бачыла. Палівоцкага? Як? Калі? Незадоўга да вайны ён сам быў у нас, калі жылі ў старой хаце. Ён вам якое-небудзь зло зрабіў? Гэты стары гад 2 дні і 1 ноч не выходзіў ад нас і мучыў нас дамаганнямі, каб мы аддалі яму нейкае золата, якое нібыта наш бацька ўзяў яго, калі паднімаў раненага на дарозе. Ён прасіў, пасля крычаў, пасля рамянём пасадзіў маме крывавы знак цераз твар. Пасля сунуў мне ў рукі свой адрас, калі мы адумаемся і захочам аддаць яму яго дабро. Ён служыў на нямецкай граніцы. Нарэшце ён казаў, каб аддалі хоць палову, а палова нам. Але мне трэба пісьмо дапісаць. Яна пісала, а ён стаў на ўвесь рост у парозе і душыўся смуткам, гледзячы на яе. Гэта яна, нязнаны ім чалавек, без яго вырасла. Ён ні разу не меў шчасця трымаць яе на руках і гаварыць з ёю малою, і падоўгу глядзець на яе дзіцячую усмешку. Нехта злы, бязлітасны ўкраў у яго яе маленства. Вы казалі, каб я пачытала вам. Ну, я ўжо напісала. Дарагі братка Тамаш, мы табе пісалі, што прымушаны былі выехаць з роднага кутка, але пачалася вайна, і пісьмо наша магло да цябе не дайсці. Дык шукай нас у мястэчку Сталецці на Новагрудчыне. А таксама напамінаю табе, калі ты згубіў адрас, што ў Гомельскай вобласці за Бабруйскам жыве наш бацька. Граніцы ўжо больш няма. Ногі ў Сымона Ракуцькі падгіналіся, ён сеў на лаву, яна яшчэ ўгнулася над пісьмом, штосьці ў ім дапісваючы, ён ціхом падняўся і знік з хаты. Не прыпыняючыся нідзе, ён дайшоў да таго самага паўстанка, сеў у поезд, на другія суткі ён ужо ішоў пешкам цяперашнімі сваімі месцамі. Ён радаваўся, што з кожным крокам падыходзіць да гэтай ужо 3-й на яго веку хаты. Можа, цяпер тут ён знойдзе спакой душы. Было вельмі рана, і цёплае стаяла надвор'е, было ясна. На хвіліну магло здацца, што гэта ўлетку пасля дажджу. Ён ішоў сцежкаю паўз дарогу краем сухога тарфяніку, па той бок якога сугліністы ўзгорак трымаў на сабе край неба. Пыльныя кусты шыпшыны, быльніку і піжмы бачыў ён, і думка яго спынілася на тым, што ў карэннях піжмы пад тым кустом жывуць мурашкі. Там яшчэ ўлетку чабор цвіў, а над ім кусцілася жоўтае зелле святога Яна. Куп'істы тарфянік быў увесь мокры,
На шчыльна збітаю мяккі дыван нізкарослай траве на ім блішчэлі пад сонцам кроплі чыстай вады, як раса ўлетку. Вятрак махаў крыллямі дзесьці за балотам. Над рачулкай стаялі голыя вербы, адна была рудога колеру, другая жоўтага, трэцяя сіняватага, чацвёртая чырванаватага. І гэтая каляровасць дрэў дапаўняла вялікае багацце і мноства ўсяго, што было ў чалавека перад вачыма. Дрэвы стаялі скрозь, іх было многа лётала і сядзела ўсюды, гатовых спаткаць зіму птушак, многа было колераў і фарбаў, многа было і прастору, і неба, і вады, і ласкавай цішыні. Брама яго дома была зачынена, брамка збоку крыху прыадчынена. Ён увайшоў у двор, усё было на месцы ў парадку, ён прайшоў праз увесь двор і агарод і сад і назад вярнуўся. Густая сям'я дрэў ім пасаджаных расла ў кутку агарода пад загараддзю ж жэрдак. Там былі бяроза, ліпа, клён, каштан, вяз і таполя. Улетку і ў раннюю восень тут заўсёды шумеў вецер у лісці, і паўдзірванелай пад дрэвамі зямлі густа і высока расла трава і красавала мятліца. Там была і лаўка, дзе ён, бывала, праз колькі год аддаваўся сваім думкам. Ён зірнуў гэтае месца, дзе якой-небудзь ураўнаважанай душы век льга было б мець шчасце ад ціхай адзіноты, і сумеўся. Ён аж уздрыгануўся. З яго і, можа, ужо доўгі час не сыходзіў чалавечы позірк. Там на лаўцы сядзела жанчына, постаць яе была нерухомая, вочы не сыходзілі з яго. Хоць яна і не была ўжо такая, як калісьці, хоць гэта была ўжо старая жанчына, але ён з першага ж позірку пазнаў яе. І дыхаць яму стала цяжка. Гэта яна. Без яго такая стала. Як бы страціла яна ранейшы рух сваіх вачэй. Ён зыначыўся без яе. Ужо і старасць не вельмі далёка стаіць за плячыма. І ў яе таксама. Нехта злы бязлітасны ўкраў яго, яе маладосць, і яе самую ўкраў, і яго маладосць украў. А ўсё ж жыццё яго з ёю разам было падобна на маладосць. Злы ён, жорсткі, гэты страшны злодзей. І ніякая кара нідзе і ніколі не спасцігне яго. Это ён бесперапынна вісеў над яго душою, як стопудовы камень. Пракляцце яму, этому страшному злодзею.
і прэч ад чалавека гэтую калоду пасярод двара і гэтую лаўку пад дрэвамі, якія шумам сваім так заўсёды уціхамірвалі душу. Сказаць дзецям. Але дзе ж тыя дзеці? Іх жа ўкраў вялікі злодзей. Сказаць усім і самому сабе ні моманту спакою. Все на пошукі вялікага злодзея, знайсці яго, выясніць дакладна, хто ж ён такі, і зняць з яго галаву і паказаць всяму свету: глядзіце, іх ганаровае месца мне. Я абезгаловіў страшнага злодзея. Я больш не вечны выгнанец свайго месца. Я на сваім месцы. І страшны злодзей больш не будзе мяне абкрадаць. Што ж перш за ўсё сказаць ёй? Чым узрадаваць яе? Ага, я пакажу ёй усё, што я запасіў дзецям. Я чакаў іх, я думаў пра іх. Вісяць жа поўныя вешалы ботаў, сукенак, вопратак простых і ўбёраў святочных. У тую восень доўга трымалася мяккае надвор'е. 7 лістапада зранку нападаў мокры снег, а к вечару таго ж дня яго ўжо не было ані звання нідзе. Вада сцякла ў нізкія месцы і стаяла там, і ў ёй адлюстравалася хмарыстае неба. Хмары віселі нізка, а на другі дзень паміж іх высвечвала сонца, і на ўзлессі мокрая лаза здавалася гатовай распусціць першае лісцейка. Усё блішчэла, і здавалася, што гэта свеціцца вада ў лагчынах. Той дарогай, што ішла паміж тарфяніку і роўна пастаўленых в адну лінію хат, вельмі шпарка ішоў чалавек. Это была хада таго, хто прывык да таго, каб доўгі час бачыць перад сабою тое ж, чым трэба хутчэй расквітацца, каб пасля гэтага мець што лепшае. Чалавек гэты трымаў галаву высока, як бы нічога не заўважаў навокал сябе, перад сабой жа бачыў як бы толькі тое, да чаго хацеў хутчэй дайсці, але здавалася, што і гэты пункт больш жыў у яго думках і свядомасці, чым стаяў выразна ў вачах. Ён так ішоў, што здавалася, ён упэўнен у тым, што нішто не стане на яго дарозе. Аднак жа, можа быць, тут найбольш было ад знадворнага выгляду чалавека. У гэтым выпадку, можа, і не да месца прымаўка, што твар ёсць люстра душы, бо часамі рашучая пастава і хада чалавека на момант былі такія, што як быццам бы ён хацеў вярнуцца. Аднак жа ён усё ішоў і нават паддаваў ходу. Пачаліся хаты паўз дарогу, ён паклікаў да сябе нейкага малога, што натрапіўся яму на вочы. Дзе хата Сымона Ракуцькі? Аунь,
Дзе тых дрэў многа? Чалавек глянуў на тыя дрэвы і хацеў усміхнуцца, але выйшла, што ён як бы здзівіўся. Верхняя губа яго з нізка выстрыжанымі чарнявымі вусамі уздрыганулася. Я пайду з вамі да ракуцькі, сказаў ахвотны да ўсяго малы. Не, я адзін пайду. Малы пабег шукаць іншага занятку, а чалавек той жа хадой, як і раней, падышоў да зялёнай брамкі і адчыніў яе. Двор не быў пусты. Ён астаўся стаяць у брамцы. Незнаёмы яму чалавек стаяў пасярод двара і ціха гаварыў з жанчынай. У чалавека былі сівыя валасы над вушамі. Ён падняў твар і пачаў углядацца ў незнаёмага прышэльца, які не сыходзіў са свайго месца ля брамкі. На твары чалавека з сівымі валасамі над вушамі навісалася здагадка, чаканне і нарыхтаванасць цвёрда сустрэць сялякую няўхільнасць. А той, што ўвайшоў у яго двор і стаяў цяпер ля брамкі, меў такі выгляд, як бы хацеў сказаць: ну што ж, і я гатоў да ўсяго так, як яно ёсць. Мы ні ў чым не вінаваты. Это быў чалавек вельмі яшчэ малады. Можа, яму не было яшчэ і 25 год. Але ён быў такі мажны і дужы, што калі не глядзець на яго твар, ён мог здавацца мужчынам, які ўжо разбыўся за многія гады жыцця і працы. Верхняя губа яго была нізка выстрыжана, і гэта клала на яго твар пячаць як бы нейкага здзіўлення. Ён быў у польскім салдацкім шынялі і ў салдацкіх чаравіках з абмоткамі. Шапкі былі ўжо сарваны ўсе тыя бляшкі, якія раней паказвалі, да войска якой дзяржавы гэты салдат належаў. Ён здаваўся такі здаровы і энергічны, што дзіўна было, як ён так нерухома ўсё стаіць на адным месцы. Тут яго ўбачыла і жанчына. «Тамаш прыйшоў!» – закрычала яна і, як бы забыўшыся на ўсё, кінулася яму насустрач. Сымон Ракуцька, аднак жа сышоў адразу з свае гатоўнасці сустрэць сялякую няўхільнасць. Твар яго перасмыкнуўся, і магло здавацца, што ён не ведае, дзе падзецца. Як бы раскрыўшы вялікую таямніцу, да якой яму раней не было доступу, ён застыў на паўкроку, калі быў і рвануўся сысці з месца. Хіба гэта Тамаш стаіць перад ім? То ж быў худенькі хлопчык, якога трэба было шкадаваць, песціць і гадаваць і аддаваць яму бацькаўскую ласку, всю душу і сэрца аддаваць яму. Няма хлопчыка Тамаша. Ёсць салдат чужой арміі, і хіба вядома, якая ў яго душа? Бацька ж не мог сеяць добрае насенне ў гэтай душы. Тамашова маленства ўкралі ад бацькі. Жалезная нага таго страшнага злодзея зноў душыла Сымона Ракуцьку. Абкрадзены, ён стаяў перад салдатам чужога яму войска і сумаваў па худым хлопчыку Тамашу, маленства якога ўкраў страшны злодзей. Другая частка.
вялікае скрыжаванне. Расторны шлях, калі ты закрасуеш на зямлі і злучыш нашы ўсе дарогі. Якуб Колас, новая зямля. Вялікі шлях з усходу на захад праходзіць каля мястэчка Сумліч, але не праз іх. Нават і не паўз самае мястэчка, а крыху зводдалеку. Гэты шлях старая маскоўска-варшаўская шаша. На яе Сумліч зроблен выезд. Вузкая, як размінуцца двум вазам дарога, брукаваная буйным каменнем. Брук гэты пакладзен год за 10 да цяперашняй вялікай вайны. Этой брукаванай дарогі хопіць на добрыя 15 хвілін шпаркай язды на найлепшым кані. Тое месца, дзе яна падыходзіць да шашы, не дазваляе ёй адразу ўліцца ў шашу. Гэтае шырокае месца сярод жыта, ярыны і сенажацей, як бы вялікі круглы пляц, плошча, у якую ўліваецца адусюль некалькі вялікіх і малых дарог. Сама вялікая шаша рэжа гэтае месца напалам. Некалькі палявых дарог, крывых і вузкіх, крыжуюцца тут. Тут крыжуецца з шашою вялікі грунтавы шлях з Палесся. На поўдзень ад шашы ён ідзе на Вызну, Морач, Страхінь і Орлік і ўваходзіць у самыя агаркаўскія балоты. На поўнач жа ад шашы, пасля свайго перакрыжавання з ёю, шлях ідзе на Семежава, Лешню, Тімкавічы, Капыль, Старыцу, Перавоз, Самахвалавічы. І такім парадкам кіруецца на Менск. Так што гэтая дарога злучае два беларускія абшары сваёй прыродай, характарам і выглядам далёкія адзін ад аднаго. Крыжуецца тут шашой яшчэ адна не менш вялікая дарога. Яна ідзе недзе з мясцовасці паміж Бабруйскам і Гомелем. Недзе адтуль, дзе хвоя саступае месца ясеню і дубу, ідзе менш цудоўнай мяккай нахмуранасці і задумённасці ў пейзажы, як у тых укрытых хвояй краявідах, куды яна ідзе цераз шашу. Гэтая дарога няроўная, выкручастая і больш ціхая, чым людная, канчаецца недзе паміж Нясвіжам і Клецкам, праходзіць праз Цапру і Балвань і такім парадкам злучае і дзве разлегласці нашай бацькаўшчыны, кожнай з якіх наша гісторыя запісана па-свойму і своеасабліва. Калі адбылася вялікая рэвалюцыя, калі скончылася польская акупацыя, туды, дзе канчаецца гэтая дарога на захадзе, пабеглі сваіх маёнткаў зямельныя магнаты, а з фальваркаў драбнейшая шляхта. І дзедзічы, і пасэсары там на захадзе зраўняліся, і 20 год жылі аднымі думкамі аб устанаўленні пальшчызны на ўсходзе, дзе яе няма і ў прыродзе. Касцёл для фальваркоўца аставаўся вызначэннем не веравызнання, а нацыянальнасці, а беларускую мову ён ламаў аб польскую. І думаў, што гэтым жаргонам ён далучыўся да культуры, якая укладвалася ў яго словы. Пан
маёнтак фальварак. Дзеці іх, што радзіліся ў эміграцыі або малымі выехалі туды, за 20 год выраслі і знайшлі сабе свой спосаб да жыцця. Замест таго, каб крычаць на парабка ў сваім маёнтку ці фальварку, яны сталі службоўцамі ў дзяржаве, чыноўнікамі, ахавальнікамі старой, як свет, ідэі заваёўнага руху на ўсход. Іх думкі не пакідалі іх аж да 17 верасня 39-го года. Яшчэ з маленства яны не забыліся гэтых дарог тут і памяталі нават лясныя і палявыя сцежкі. Тая круглая пляцоўка, дзе скрыжоўваюцца з шашою вялікія і малыя дарогі, была ўся вытаптана нагамі і выезджана калясьмі. Тут былі лапіны і дзірвану з чубамі блёкату і шчаўлюку і голая ўбітая зямля. Упартая піжма купчасцілася побач дробнай лазы, чабор цвіў разам з святыянскім зеллем над густым дываном спарышу і дзяцельніку. Трыпутнік разростаўся над каляінамі. Навокал жа, пакуль да палеткаў і лясоў, ішлі роўныя паплавы. Гэта былі самыя далёкія сумлецкія сенажаці. Да калектывізацыі яны былі падзелены сумлечанамі на вузенькія палоскі, і кожны касціў сабе як хацеў. Крайняя чашы палоса сенажаці належала тады гаспадарцы Канстанціна Лукашевіча. І стары Нявада, косячы тут у адзіноце або сушачы сена, знаходзіў тут сабе вялікую разрыўку ад тае псіхалагічнай траўмы, што пачала развівацца ў яго пасля першых пасляваенных год. Расказвалі пра яго, што ён не тое, што, каб сказаць, астарэў вельмі, больш таго, у добрым жыцці, дома, ён выраўняўся, скінуў з сябе тую лушпавіну, што нарасла на ім за час бадзянняў па чужыне і па чужых людзях. Ён здаваўся кожнаму здаровым і зусім не падобным на самога сябе, тады, калі толькі яшчэ сцягваў з плеч чужацкія транты. Некаторыя казалі, што ён, аднак жа, насіў у сабе нейкую хваравітасць, хоць нічым ніколі і не хварэў. Як бы там ні было, але, можа, і сапраўды ён насіў у сабе або хворасць, або, можа, толькі нейкія непатрэбныя думкі, якія тачылі яго. Быў час, што ён нават з твару асунуўся, і гэтая хударлявасць дала яму некалькі новых рысаў старасці. Часамі нават ён пачынаў не то гаварыць, не то штосьці разважаць сам з сабою. Все гэтыя моманты, новыя, раней неўласцівыя яму, асабліва пачалі заўважацца ўсімі з аднаго выпадку, які адбыўся не вельмі даўно, ужо ў часы, якія могуць належаць да нашых дзён. На тых сумлецкіх сенажацях, што былі пры дарожным скрыжаванні, сена было заўсёды змешана з мноствам скошаных аднагодніх дрэўцаў. Яны скошваліся з травою разам штогод, і штогод зноў насяваліся і пасля зноў скошваліся. Без канца і меры іх рассявала тут усюды старая таполя, памераў незвычайных. Дрэва расло на самым скрыжаванні дарог. Гэта быў волат на рост і ў таўшчыню,
Сумлічане казалі, што на ўсю вялікую акругу тут не знойдзеш другога такога вялікага дрэва. Адно на ўсю разлегласць яно ўзнімалася над дарожным скрыжаваннем, і відно было здалёку, дзе б хто не ехаў. Кара яго пабілася на гузы, з якіх ад карэння да вяршаліны раслі парасткі. І так гэты волат на ўвесь свой рост стаяў спрэс зялёны. Хоць дрэва і было падобна на магутную скалу, але дзіва брала. Як гэта яно магло даваць гэтулькі насення? На сенажацях штогод густа вылазілі з зямлі скрозь маладыя дрэўцы і гінулі пад касою. На навакольным полі плугі выварочвалі іх сотнямі. На абочынах дарог іх тапталі пешаходы, разам з травой іх усюды з'ядала жывёла, іх ламалі дзеці дзеля забаўкі, а праз год іх зноў было густа і зноў усё ішло намарна. Але крокаў за 200 ад самога дрэва быў куток, дзе не ездзілі з калясьмі, і куды не дабівалася жывёла, і дзе не хадзіла каса. Год за 10 да айчыннай вайны да гэтых дзён, калі завяршыліся і дайшлі да новых сваіх ператварэнняў справы, крыўды, прыкрасці і радасці тых людзей, пра якіх я тут расказваў, Сумліч да Шашы забрукавалі выезд. І ў адным месцы клалі мост цераз лог даволі такі вялікі. Падымалі насыпам дарогу і зямлю на гэта бралі з таго месца, што крокаў за 200 ад вялікага дрэва. Там стварылася вялікая яма і 2 даўгаватыя равы, як дзе капалі. Самай вясны тут стаяла вада, і ўвосень таксама. Берагі да вады былі крутыя, к таму ж асталося тут скрозь бітыя каменне кучамі і рассыпанае, і ў гэтым месцы патомства вялікага дрэва за 10 год густа ўзялося. Мацнейшае дрэва глушыла слабейшае і само ішло ўгару, а пад ім слабейшае гнулася ў каржак, пускала рост у бакі і глушыла суседа, які таксама выбіраўся голлем у разлегласць. Такім парадкам за 10 год тут стварыўся куток з густым зараснікам. Зараснік аблямоўваў яму і спускаўся на самае дно яе і хаваў пад сабою 2 равы. Над гэтай непраходнай расліннасцю ўзнімалася, колькі даволі ўжо высокіх таполяў, ужо сапраўдных вялікіх дрэў, а наводдалек, як асілак і аглядальнік на цэлую навакольнасць, узвышалася вялікае дрэва, усёй вышынёй зялёнай, упартае ў бесперастанным змаганні з навакольным светам за сваё патомства. Толькі адна адзінюсенькая галіна на ім, пад сярэдзіну яго вышыні, была сухая і вытыркала з густой зеляніны. Гэта было вельмі высока. Чалавек павінен быў крута закідаць галаву і трымаць шапку, каб глянуць на гэтую сухую галіну. На ёй нагледзелі сабе месца адпачываць удзень ад клапатлівай стомы палявыя каршачкі і заблудлыя здалёку птушкі. Гэты куток на скрыжаванні дарог быў як бы месцам ратунку ад цяжару доўгага падарожжа на вялікіх дарогах і ад цяжкіх думак аб невядомасці канца дарогі. Больш як за 10 кіламетраў ад гэтага месца падарожныя ўгадвалі, ці скора ўзыдзе сонца.
Яшчэ змрок ночы вісеў над зямлёю, а вершаліна дрэва ўжо была у сонцы. На ёй ужо ляжала сонечнае праменне, хоць сонца было яшчэ дзесьці глыбока і далёка. Косячы тут раз на гэтых сенажацях, Нявада падлічыў, колькі ён адным махам касы зрэзвае маладых дрэўцаў. Выйшла нешта больш дзясятка. Ён тады перасадзіў сенажаці некалькі самых большых дрэўцаў бліжэй к вялікаму дрэву. Калі ён назаўтра паглядзеў на іх, убачыў, што нечыя ногі паспелі ўжо стоптаць іх. Ён зноў перасадзіў некалькі дрэўцаў, але ўжо ў іншае месца. Праз 2 дні ён выразна ўбачыў, і гэтыя былі стаптаны нечымі ботамі з шырокімі абцасамі. З таго часу ён наглядаў і бачыў, кожнае перасаджанае дрэўца тапталася. Сляды паказвалі, што дрэўцы тапталіся і ботамі, і лапцямі, і босымі нагамі, і жаночымі абцасікамі. Гэтыя таптуны хадзілі тут кожны дзень. Кудысьці яны ішлі ўсё гэтымі дарогамі. За працаю ў полі на сенажаці Нявада пачаў кідаць вачыма на дарогі і глядзець на гэтых людзей. Гэта ўсё быў той невядомы і шматлікі, хто таптаў яго дрэўцы. Абочынай шашы ён ішоў і ў лапцях, і ў ботах. Адзін з торбай за плячыма, другі з чамаданчыкам у руках і ў капелюшы. Часамі таптун з'яўляўся ў вобразе падарожнай жанчыны, часам у выглядзе маладога франта. Часам гэта быў прысутулены абарванец. Вельмі часта ён садзіўся ці лажыўся пад вялікім дрэвам на скрыжаванні і спачываў там. Нявада нават забыўся на доўгі час перасаджваць дрэвы. Ён пакідаў у памяці на доўгі час кожнага падарожнага. Ён бачыў, як шафёры спынялі машыны і ішлі пад дрэва піць і закусваць. Фурманшчыкі папасвалі сенам і аўсом тут коні. Можа, і многа ўжо часу прайшло, як Нявада сачыў за падарожнымі. Можа, ўжо не сотні, а тысячы перавярнулася іх перад яго вачыма. Раз у дзень сухой хмурнасці і ветру Нявада ўбачыў, як на скрыжаванні спынілася грузавая машына. Малады шафёр з зайздроснай усмешкай высадзіў галаву з кабіны і сачыў, як з самога грузавіка злезла зусім маладая дзяўчына. Яна скланілася яму, быццам дзякавала ці развітвалася, а ён нехаця схаваўся ў кабіну і паехаў далей проста шашою на ўсход, а ехаў ён з захаду. Дзяўчына асталася адна. Яна была такая з постаці, што здавалася маладзейшая за свае гады. Як толькі машына знікла, яна вельмі шпарка пайшла назад шашою, пасля рушыла ў палескую дарогу, пасля вярнулася і беспарадна азірнулася. Позірк яе даўжэй за ўсё затрымаўся на вялікім дрэве. Яна як бы дзівілася, што бачыць перад сабою такога волата. Неспакойныя вочы яе ўбачылі Няваду. Ён глядзеў на яе і думаў: няўжо яна такая дасціпная, лёгкая, спрытная, зараз стопча дрэўца, якое ён у гэты ж самы дзень зранку перасадзіў. Не больш як паўгадзіны таму ён глядзеў. Дрэўца расло, як мае быць. Дзяўчына была ў цёмным гарнітуры і густавалосая. Нейкая малая яна здалася Няваду, хоць адзежа яе была дарослай жанчыны. Быццам адумаўшыся, яна раптам зменшыла сваю рухавасць і моцна капчу
палатно было здалёк, сказала да Невады, да бліжэйшай станцыі на чыгунцы. Як ісці? Далёка? Туды, на Цімкавічы. Не, недалёка. Яна падзякавала яму і яшчэ акінула вачыма скрыжаванне дарог. Густы зараснік над ямай і равамі ўзяў на сябе яе ўвагу. Яна падышла туды. Невада з непакоем глядзеў, ці зараз топча яна яго дрэўца. Яна не дайшла да яго, а адразу села на траву пад першым веццем. Яна сядзела на ўдзірванелым капцы, над якім і навокал якога дробна траслося на ветры таполевае лісце, абаперлася локцем на траву і адразу задрамала. Ага, яна стамілася за вялікую дарогу, думаў Невада, і пачаў шукаць вачыма свайго таго дрэўца. Яно не было блізка ад соннай дзяўчыны. Паўгадзіны таму яно было на сваім месцы і ў добрым сваім стане. Але ці гэта яму здалося, ці сапраўды? Унь ён бачыць яго, утаптанае ў зямлю. Яно ляжыць бокам і тырчыць угару адной галінкай. Незразумелая трывога разанула яго. Калі ж ён паспеў быць тут той невядомы падарожны? Невада падышоў да дрэўца, яно ўсё было ўвагнана ў зямлю ботам са здаравенным абцасам. След ад абцаса быў глыбокі, шырокі. Незразумелая трывога павялічылася і ўжо межавалася са страхам перад тым невядомым. Калі ён паспеў прайсці тут і куды знікнуць? Дзяўчына сапраўды такі спала, прыпаўшы галавой на руку, і яго душа страсянулася. Як быццам ён сумысле шукаў болю на сваю рану, якую не мог да канца залячыць час. К таму ж трывога і неспакой, што тут хадзіў нейкі невядомы. Ужо адразу яго ўяўленне і думкі нарысавалі карціну. Такая яна маладая і нейкая адзінокая на гэтых вялікіх дарогах. Куды яна спяшае? Да чаго так нястрымна імкнецца? І тут ужо адразу з гэтай карціны паўстала другая, як злая наканаванасць, як смутак яго душы. Ён жа не бачыў і не ведаў калісьці, як волечка, так як цяпер гэтая невядомая, можа, так жа адна спяшалася дарогамі і ў стоме падала на прыдарожную траву. Волечка, не цяперашняя жанчына, а тая дзяўчынка паўставала перад ім. Яна, тая волечка, жыла ў яго душы, як вечны застылы вобраз, ці то ў мінуўшчыне, ці то ў сучаснасці, ці то ў будучыні. Што было, тое прайшло. Мог бы прыдумаць ён сабе ўцеху, але ж не. Дзе ўжо там да волечкі? Ужо не волечка, а другая, вельмі цяпер на тую волечку падобная, стаяла перад ім. Яна, як кропля вады на кроплю, удалася ў сваю маці і, як жывое ўвасабленне той волечкі, была перад вачыма. Заўсёды ён думаў, гэта і не трэба будзе шукаць сабе шчасця для будучыні. Яна будзе жыць так, як будзе жыцца, а жыцца будзе добра. Ён гэта бачыў па сваёй волечцы і па маленстве гэтай. Яго мучыла крыўда за волечку, якая ўведала гора, а гэтая радзілася адразу на шчасце. Тая варта большага замілавання, чым гэтая, што будзе думаць аб жыцці, як аб вясёлым свяце.
з цяжарам на душы, з трывожным адчуваннем, што нешта жудаснае неўзабаве адбудзецца, ён наш прыгнуўся над увагнаным у зямлю дрэўцам, дзе вельмі выразна вызначаўся вельмі глыбокі след ад абцаса. Ён не мог больш быць у адзіноце і нарыхтаваўся ісці ў сумлеч. Калі ён зрабіў першы крок, пачуў, што сонная дзяўчына глыбока кашлянула. Ён бачыў, яна прачнулася, прыўзнялася з локця, кашляе, захаладзілася на вільготнай зямлі. Дзе ж у нейкім клопаце на дарозе, можа, за светам ад свайго месца. Ён быў схілен бачыць усюды самае горшае. Мусіць, у мяне выгляд дзіўны, што яна на мяне так глядзіць. У высокіх ботах, у выцертым плашчы і чорнай кепцы з гузікам на версе ён рашуча зрабіў колькі крокаў да дзяўчыны, быццам бы маючы да самую найпільнейшую справу. Пячаць асцярогі лягла на дзяўчынін твар. Яна, мусіць, хацела адпачыць адна і далей у сваю дарогу. Але было позна ўжо моўчкі прайсці паўз яе. А вы далёка куды едзеце? А я і сама не ведаю, ці гэта далёка адсюль, ці блізка. Дзе гэта? Тут, туды, за Бабруйскам, у бок Гомеля. Не, яна вельмі ахвотна і ветліва гаворыць. Ужо з учарашняй раніцы ў дарозе? Вы дадому едзеце ці з дому? Ён бачыў, яна як бы сумелася. Перш за ўсё, яна сапраўды ўпала ў задуму. Яна думала над тым, што зараз скажа. Это было не зусім звычайна. Пасярод дарогі ўпершыню на адну, можа, хвіліну яна ўбачыла незнаёмага ёй неваду. Тут бы абы што адказаць, таксама як і ён абы што пытае. Яна думае. Чыстая, справядлівая душа, яна цэніць сваё слово. Невада аж ступіў яшчэ крок бліжэй. Я-то еду дадому, але таксама і з дому. Я еду з дому да бацькі. А дзе ж ваш бацька жыве? Дома? А вы едзеце да яго? З дому. З дому. Значыцца, слово за словом, маўчанне пасля словаў перад ім. Яна расказала яму гісторыю, і хто яго ведае, больш тут было суму ці радасці. Калісьці даўно, калі яе яшчэ на свеце не было, бацька яе паставіў сабе новую хату на панскай зямлі з панскага лесу. Скончылася там права рэвалюцыі, ён сюды пайшоў і жыў па гэты бок граніцы, а хатаю заўладаў пан. Калі скончылася і гэтая граніца, пан раптам убачыў, што каб мець шчасце, даволі мець адзін дом, а тым больш панскія пакоі, і не, канешне, уладаць у дадатак яшчэ сотняю хат, пастаўленых калісьці простымі людзьмі. Гэта пан сам да гэтага дадумаўся? Ці гэтак навучылі яго, як цаніць чалавечае шчасце? Запытаў Невада. Як яна гаворыць, як бы з жорсткай насмешкай. Гэтай праўдзе пана навучылі. Адным словам, бацька яе мае цяпер і тую хату, што ставіў у маладосці, і тую, у якой тут жыў. А яна ж з першага года свайго жыцця 20 год пражыла без бацькі. Значыцца, і ў твайго бацькі укралі тваё маленства. А чыйго бацьку яшчэ так абакралі?
бацьку мае дачкі? Значыцца, вас. Яна ўстала і сумнай усмешкай глядзела на яго. З тае хаты едзеш у гэтую? У гэтую. Бацьку убачыла ўжо? Ужо мы пазнаёміліся. То чаго вам на чыгунку? Па шашы ў той бок машын много, махнуць рукой, і шафёр падвязе аж да месца. Я ўчора, пакуль машыну злавіла, выстаяла на шашы цэлае ранне. То чаго ж вы ўсталі? Чаму не спачываеце? Дарога вам яшчэ вялікая. Яна паслушна зноў села на ранейшае месца, і вочы яе сталі такімі даверлівымі. Я вырасла без бацькі, а бацька пастарэў без мяне. Нам шкада таго, што мы адзін без аднаго былі. Это бацька мне маю душу на гэта настроіў, і добра ён зрабіў. Цяпер я ведаю, што не можна так жыць, абы жыць. Трэба шукаць таго, каго трэба з замілаванасцю ведаць, і каго трэба ненавідзець. Ненавідзець? Вы такая малада і гаворыць аб нянавісці? Аб чым жа мне гаварыць, калі жыццё майму бацьку скалечылі і маё маленства? Яна не дагаварыла і як бы засаромілася свае ўспышкі перад незнаёмым чалавекам тут на дарозе. Это было ўвасабленне наіўнасці, непасрэднасці, парыў маладой натуры, калі ўсё, што ляжыць на душы, просіцца ў свет. У маладосці душа і думкі не абцяжараны развагаю аб мэтазгоднасці. Стоячы цяпер перад маўклівым невадам, гэтая маладая дзяўчына не ведала, што яна ўзварушыла ў душы гэтага старога перад ёю незнаёмца. Яна хоча ведаць, каго ёй ненавідзець за ўкрадзенае маленства. А каго я павінен ненавідзець за гэтае? Гэта ж самае. І зноў вобраз малой волечкі вырысаваўся перад ім. І вобраз гэты раздвоіўся. Побач з волечкай стаяла тая цяперашняя, так падобная на сваю маці. А чаму ж вы жылі цяпер не з бацькам? Я вучылася, на лета еду. А як жа вы завецеся, Лізавета? Што ж гэта? Так усё сыходзіцца. У мае дачкі таксама дачка Ліза. Год ёй ужо будзе ці не 14. Ой! — крыкнула раптам Лізавета і шатнулася, як сядзела назад. Невада са здзіўленнем сачыў за ею, а яна паказала пальцам уніз перад сабою, і Невада глянуў туды. Там быў адзін з тых двух равоў. Увесь ён быў скрыты ў густым таполевым зарасніку. На дне яго расла густая і высокая трава, цвілі кветкі, яны блакітныя і жоўтыя, видны былі праз трапяткое лісце зараснікаў, якія шчыльнай сцяной купчасціліся паабапал рова. Лісце шумела і траслося на ветры, Невада ўгнуў твар над ровам і, прыглядаючыся, пачаў заўважаць на дне яго, у траве і пад нахіленым нізка веццем маладых парасткаў, чалавечыя ногі, абутыя ў боты з вялікімі абцасамі. Абцас аднаго бота быў жвірыстай зямлі. Гэты абцас стаптаў тое дрэўца.
Нявада шатнуўся ад ровай, беспарадна глянуў на дзяўчыну, якая як бы чакала першых захадаў ад Нявады. Але ён стараўся перамагчы ў сабе трывожную прыкрасць і разважыў думкамі сам сабе. Падарожны нейкі спіць. Ад чаго ж ён залез у самы роў, у вільгаць? Ну, калі тут трава сухая. Мала што, душыў сабе трывогу Нявада, всялякая прыгода з чалавекам можа здарыцца. А чаго ж вы самі так устрывожыліся? Хіба? Ты, нябога, нешта выдумляеш? То я пайду на станцыю. Ніякай машыны нідзе няма. Нявада ўбачыў, што яна і сапраўды зараз пойдзе. Яна прыгнулася і перашнуравала свой чаравік і паправіла на галаве хусцінку. Сэрца ў Нявады заныла. Што такое здарылася? Хто яна такая, што яму так не хочацца больш ніколі не бачыць яе? Ён і сам не мог разабрацца ў той праўдзе, што яна якраз папала сваім расказам аб сабе на боль у яго душы. Можа, нават толькі на тое, каб яшчэ затрымаць яе каля сябе, ён сказаў: можа, больш не будзе такога няшчасця з людзьмі, каб аддзялялі бацькоў ад дзяцей. Можа, і не будзе, а можа, будзе. Будзе. Цяпер я ўжо ведаю, будзе, раптам устрапянуўся ён. Бо і так сказаць, чым жа свет і людзі зыначыліся? У мяне укралі маленства мае дачкі. А ў мяне на 20 год укралі бацьку. Вялікая трывога раптам ахапіла яго. Ён сам не мог саўладаць са сваім парывам, зрабіў рух да самага рова і уставіўся вачыма ў абцас, які ён у гэтым быў упэўнен, растаптаў яго дрэўца. Чалавеча, скажы ты мне, чаго ты лёг тут? Бот зварухнуўся, і чалавечая постаць з'явілася з-пад трапяткога вецця. Гэта быў чалавек малады і нерашучы, нават вялы рухам сваім. Ён хваляваўся і дзіка пазіраў на Няваду Елізавету, ён вылез з рова, сеў на краі яго. Некалькі кропак рабаціння было на яго твары, валасы на галаве мелі нахіл да кучаравасці, або ён выглядаў намнога маладзейшы сваіх год, або і сапраўды быў толькі ў першым сваім юнацтве. Адзежа на ім не мела пашаноўлі і догляду. У ёй заўсёды валяліся на мокрай траве і па пяску, яе рвалі аб сукі ў лясным гушчары, падсцілалі пад сябе на ноч, або яшчэ лепш спалі ў ёй. Яна была простая, як і ва ўсіх людзей на дарозе, але больш мятая і ўбруджаная. Ці было ўсё гэта непрыемна чалавеку? Ніякіх адзнакаў гэтага не было, хоць і льга было заўважыць, што на плячы ў пінжаку брудную лапіну не вельмі даўно так старанна церлі, што аж сукно выцерлі. Пакуль ён так сядзеў над ровам, Лізавета і Нявада глядзелі на яго, а ён маўчаў, пазяхаў і як бы чакаў. Пасля спрытна скруціў з махоркі папяросу, дастаўшы канцамі пальцаў махорку проста з кішэні. Закурыўшы, ён надзьмуты і злы паглядзеў на Няваду і абазваўся: ну чаго мяне пабудзілі? Дарогі пытацца ці што? Нявада збянтэжыўся, адчуў, што немаведама на што пабудзіў чалавека. Дарогі пытацца?
Не, я тутэйшы. Бачу, ляжыць чалавек у рове ў вільгаці ў мурашах, у мурашках у яме. Як бы наверсе не знайшлося ўжо чыстай травы. Чалавек, ці можа лепш называць яго хлопец, пацягнуўся всімі сваімі суставамі, стаў, выплюнуўшы з рота недакурак. Зірнуў на шашу і як бы сам сабе сказаў: як на тое ліха ніводнай машыны. А вам куды? — устрапянулася дзяўчына. Так і відно было, што яна была б рада знайсці спадарожніка дзеля свае дарогі, на якой трэба чакаць і пільнаваць выпадковых машын, пытацца, у які бок кіравацца, адпачываць на прыдарожнай траве, сустракацца з незнаёмымі людзьмі. А вам куды? — адказаў запытаннем хлопец. Мне за Бабруйск. Мне зусім у іншы бок, мне пад Пяцеўшчыну, пад Самахвалавіч, на Менск. Працягнула з расчараваннем дзяўчына. То калі вам на Менск, дык чаго ж вы паглядаеце на шашу? — абазваўся Нявада. Вам трэба пільнаваць машыну на гэтай вось дарозе, на Капыль, на Кучанку, на Перавоз, на Пырашава. Хоць, праўда, вы можете на Слуцк, калі па шашы, а там на Менскі тракт. Ведаю, — сказаў зноў злы надзьмуты хлопец. Здавалася, ён ненавідзіць гэтых людзей, што выпаралі яго з рова. Дзяўчына заўважыла ў ім гэтую рысу і адразу адышла ў бок. Нявада адчуў тут сябе лішнім. Тым часам з захаду на ўсход ішлі дзве машыны, адна па шашы, другая па дарозе на Менск. Дзяўчына заварушылася, выбегла на шашу і падняла руку ўгару. Хлопец жа, здавалася, і не заўважаў, што якраз яго ідзе машына. Он жа машына ў ваш бок, не вытрымаў Нявада. Хлопец паволі рушыў на сваю дарогу, яшчэ больш злы і нахмураны. Было падобна, што гэта ён збіраецца змясціць кулакамі і нагамі Няваду. Хлопец нехаця падняў руку, але невысока і на самы кароткі момант. Тым часам дзве машыны, не зважаючы ні на што, прайшлі далей, кожная ў сваю дарогу, і неўзабаве скрыліся з вачэй. Задаволены хлопец урачыста зірнуў на Няваду. Ну што, стары дурань, трэшся тут, лезеш не ў сваё. Я сам ведаю, што мне рабіць. Вядома, Няваду сапраўды варта было б ісці ў свае сумлечы. Што яму тут з гэтымі людзьмі? Але незразумелы смутак прыгнятаў яго душу. Як гэты хлопец мог так незаўважна стаптаць дрэўца? І чаго ён хаваўся ў рове, і чаму ашуквае людзей, што яму трэба на Менск, калі ён нават, як належыць, не спрабаваў спыніць машыну? А відно, што ён здалёк, што ён у вялікай дарозе. Можа, і дзяўчына гэтая хлусіць пра сябе і свайго бацьку. Можа, увесь свет такі дзікі, што чалавеку няможна гаварыць праўду і баяцца другога чалавека. І можа, ўжо скоро пачнецца тая зноў навала. Можа, ужо зноў тут блізка ходзіць той вялікі злодзей, што ўкраў яго волячы на маленства. Душачыся нейкім страшным пачуццём, Нявада не зводзіў вачэй з хлопца, і той раптам здрыгануўся. Чаго ты так разглядаеш мяне? Я табе падазроны які ці што? Я цябе не баюся. А хіба я хачу, каб ты мяне баяўся? Каб ты, сынку, ведаў, што мяне за душу трымае? Ведаю. У цябе ўкралі маленства твае дачкі. А ў мяне
Укралі самога мяне. Так што ідзі сабе ў свой бок, а я ў свой. Нявада пачырванеў і адвярнуўся. У наступны момант ён угнуў плечы і выйшаў на брукаваную дарогу з гэтага месца да Сумлеч. Ідучы, ён гаварыў нешта сам сабою. Праз чвэртку кіламетра ён азірнуўся і ўбачыў таго хлопца. Гнучыся паўжыта, ён ішоў глыб поля, дзе сінявілася далёкая істужка лесу. Што ж да дзяўчыны, то Нявада бачыў, як яна запыніла на дарозе машыну і паехала ў сваю дарогу. Але ён не бачыў, як машына праз паўкіламетра стала, і шафёр падлез пад яе і, лежачы на спіне, заваждаўся з рамонтам. Ужо і дзень схіліўся к вечару, машына не была гатова. Нарэшце шафёр сказаў, што далей язды не будзе. І трэба чакаць выпадку, каб узяцца ў каго на буксір. Дзяўчына паціснула плячыма ад прыкрасці і шпарка пайшла назад на скрыжаванне. Яна ўсё ўглядалася ў дарогу. Іншае рады ёй не было, як спадзявацца на шчасце з новай машынай. Змяркалася, а яна, можа, і не адважылася б напроці ночы ісці адна да станцыі. Яна села пад вялікім дрэвам, прытулілася да яго і не зводзіла вачэй з дарогі. 2 разы яна выбягала на дарогу і паднімала руку ўгару, але машыны прайшлі, і яна зноў апынулася на ранейшым месцы пад дрэвам. Бадай што ўжо зусім змеркла. Дзяўчына пачала беспарадна кідаць вачыма на дарогі і навокал сябе. Удалечыні льга было заўважыць цёмныя абрысы мястэчка Сумлечы. Дзяўчына ўжо была памкнулася ісці туды, як раптам непадалёку ад сябе ў гушчарні таполевых зараснікаў над ровам выразна заўважыла чалавечую постаць. Нехта сядзеў і, як бы паўзучы, знік у кустах. Ёй здавалася, што яна нават пачула трэск сухога ламачча. Ветра ўжо не было, і усталёўвалася цішыня. Дзяўчына ўздрыганулася і рашуча пайшла на сумлецкую дарогу. Адразу яна азірнулася і ўбачыла, што ён стаіць пад кустамі. «Хто там?» — крыкнула дзяўчына. Ён так шпарка сеў, што ёй здалося, быццам гэта ён упаў. Душа яе заныла ад жаху. Яна дала шпаркую хаду ў сумлецкую дарогу. Але ў гэты момант на шашы выплылі з-за далечыні фары, і машына шпарка пайшла сюды. Дзяўчына выбегла на шашу, каб падняць рукі. Ужо тут машына прыцішыла хаду і ўз'ехала на менскі кірунак. Дзяўчына апусціла рукі, на завароце машыны святло з фары свяціла зараснік над ровам, і дзяўчына зноў убачыла і пазнала яго. Это быў той самы хлопец, якога ўдзень Нявада выпараў з рова. Цяпер ён кідаў вачыма то на дзяўчыну, то ўслед машыне. Дзяўчына гэта выразна заўважыла і, не азіраючыся больш, а толькі прыслухоўваючыся, як мага шпарчэй пайшла на Сумлечы. Ён жа пільна сачыў за ёю, аж пакуль льга было заўважыць яе ў вячорнай цемені. Ён доўга прыглядаўся і прыслухоўваўся. Нідзе нікога і нічога не заўважалася. Стаяла цішыня.
Ён пачаў асцярожна станавіцца на ногі, бадай што бегам ён даскочыў да вялікага дрэва і як бы уліп у яго. Зноў пільны і абгледзены ўсяго навокал і прыслухоўванне. Пасля ён узвёў вочы ў неба. У вышыні мільгацелі дзе-нідзе зоры, зноў як бы ўзнімаўся ветер і халадала. Яшчэ раз прыслухаўшыся, ён раптам перахрысціўся па-каталіцку. Губы яго пачалі шаптаць: «Божа, няхай жа хутчэй прыйдзе да мяне моя тая будучыня. І няхай яна будзе такая, як думаю я, каб хутчэй скончылася бадзянне маё, і каб хутчэй на гэтай зямлі настаў канец таму, што на ёй цяпер ёсць. Няхай хутчэй прыйдзе час, і каб я адразу знайшоў сваю будучыню». Пасля гэтай складанай малітвы, якая, відаць, гаварылася не ўпершыню, ён зноў прыглядаўся і прыслухоўваўся. Пасля сціснуўся ў жмут і сеў пад кустамі драмаць. Паціскаючыся з холаду, ён прахапіўся, калі ўжо свяціла сонца. Яно яшчэ невысока стаяла над непаспелым жытам. І ён устрывожана пабраўся з-пад дрэва ў кусты над ровам. Тым часам яго ўвагу ўзяла на сябе грузавая машына, што імчалася па шашы з захаду на ўсход. Многа людзей сядзела ў ёй. Найбольш жанчыны і дзеці, і сярод іх здалёк відна была сівая барада старога чалавека. На скрыжаванні машына крута спынілася, і шафёр, узбуджаны і устрывожаны, выскачыў з кабіны. Жанчына ў машыне моцна заплакала: «Не трэба спыняцца! Хутчэй далей, далей ехаць!» Другая каля яе залямантавала: «А божачка мой, а хлопчык жа мой маленькі, а нават і костачак тваіх я не пазбірала». Всё гэта было вельмі падазрона і нязвыкла. На твары маладога чалавека напісалася надзея і радасць чакання. Ён не вытрымаў, выйшаў на шашу. Шафёр адразу падскочыў да яго: «Тут машына з дзецьмі не праязджала? Вы тут даўно?» «Я тут нядаўна, але машына праехала». «Даўно?» «Кажу, што нядаўна. А што вы так устрывожыліся?» «Ён нічога не ведае, шчаслівы!» залямантавала ўся тая жанчына. «Няшчасце, бяда, вялікае гора, пагібель! Час той страшны настаў! Немец напаў, б'е з неба і з зямлі, паліць, губіць, а хлопчык мой маленькі!» Яна закрыла твар рукамі і зарыдала дзікім лямантам. «Дык адкуль вы едзеце?» З раптоўным вясёлым натхненнем сказаў малады чалавек да шафёра. «З Берасця ледзь вырваліся, а машына з дзецьмі даўно?» «Нядаўна!» хлусіў малады чалавек і з радасцю ўбачыў, што шафёр ускочыў сваю кабіну. Машына рванулася ў далейшую дарогу на ўсход, а ён лёгкай хадой з пячаццю шчасця на твары угнуўся ў зямлю над стаптаным маладым дрэўцам, выцягнуў дрэўца, выграб на тым месцы з зямлі звязак нейкіх паперак. Дзве паперкі выцягнуў са звязку, а рэшту зноў за гроб і пасадзіў наверх, абы як тое самае абязвечанае дрэўца. Дзве паперкі выпрастаў у пальцах,
дастаў з кішэні 8 цвічкоў з вялікімі плешкамі, прыбіў 2 паперкі да дрэва наабапал ствала, шпарка дайшоў да жыта, паляжаў у ім, бачыў адтуль і чуў, як па шашы яшчэ прымчаліся з захаду на ўсход машыны з людзьмі і пайшоў полем да лесу. Там ён доўга шукаў пад крыўчастай асіны і пад ею выграб з зямлі новы звязак паперак. Адну прыбіў да дрэва, а астатнія вынес на дарогу і там раскідаў. А сам зайшоў на той бок лесу, сеў гушчарні на пень і нешта думаў. Можа, ён так сядзеў вельмі доўга, ён не заўважаў. Душа яго поўнілася шчасцем. Ён адчуваў сябе так, як выкінуты хваляй з мора на бераг. Цяпер чакае толькі далейшай радасці. Каб хто бачыў яго ў гэтыя моманты, заўважыў бы, як свяціліся яго вочкі і пячаць усмешкі час ад часу перасмыквала яго твар. Здавалася, ён зараз увойдзе в нейкі незвычайны рух, і гэта будзе выяўленне яго душэўнага захаплення. Губы яго пачалі нешта шаптаць, можна было б злавіць словы «Дзякуй табе, Божа». Калі ўспомніць тую яго малітву пад дрэвам, тольга было б падумаць, што Бог пачуў яго. І ўжо да яго прыйшла тая яго будучыня, аб якой ён так прасіў Бога, або як бы ён адчуў блізасць шчаслівай будучыні, як толькі пачуў на дарозе дзікі лямант жанчыны аб сваім хлопчыку. Ён пакрысе, аднак жа адумаўся, стаў пахмурны, задумёны і скрыўся ў лясной гушчарні. Там ён распароў нейкае шво ў пінжачнай падшэўцы, выцягнуў адтуль некалькі пасведчанняў з пячаткамі і штампамі, выбраў адно і схаваў у кішэню. А рэшту парваў і загроб пад купіну моху. Неўзабаве ён паказаўся на ўзлесе і, нічога не баючыся, пайшоў цераз поле сцежкаю да скрыжавання. Мусіць, пэўнае мэты ён на гэты час ужо не меў, а цягло яго да шашы, можа, дзеля таго, што тут маглі быць хутчэй навіны з захаду. Ён здалёк наглядаў, як тая ўчарашняя дзяўчына вельмі шпарка ішла з сумліцкай дарогі да шашы. Ён добра бачыў, што яна, як толькі выйшла на шашу, стала тварам на захад і падняла руку. Проста на яе імчалася некалькі машын, поўных людзьмі, але ўсе яны прайшлі далей, і яна зноў асталася адна на дарозе. Яшчэ раз угледзеўшыся ўдалячыні, нічога там не заўважыўшы, яна паглядзела на вялікае дрэва, шпарка падышла да яго і пачала чытаць паперку на ім. Твар яе змяніўся адразу. Скончыўшы чытаць, яна нейкі час стаяла у аслупянелай задуме. Раптам притулілася лбом да дрэва і заплакала. У наступную хвіліну яна адкінулася ад дрэва і ўбачыла перад сабою яго, таго самага. Заплаканая, збянтэжаная, яна ўздрыганулася і сказала з балючай прыкрасцю: «Што, вы прыкуты да гэтага месца?»
Але ж тое самае я магу сказаць і вам, вы яшчэ ўсё тут? Тут. Я ніяк не магу на машыну сесці. Ну і я тое самае. Ён гаварыў не так, як яна, раздражнёна, а нават з адценнем ветласці на твары ў голасе. Што вы такая змрочная, сама не свая? Яна замест адказу ткнула пальцам у паперу на дрэве. Нічога, трэба трымаць сябе ў руках. Гэта не нам адным, а ўсім. Будзе тое, што будзе. Мала што будзе. Што будзе? Это кепская ўцеха, бо ўсё пайшло намарна, што я ўжо зрабіла дзеля мае будучыні. У мяне не было бацькі, і раптам я стала мець роднага бацьку. Мы былі выгнаны з роднай хаты, і зноў хата стала нашай. Я дбала аб тым, кім я жыцьму праз усё сваё жыццё. Гэты год я ўжо вучылася ў Беластоку, і раптам канец маім студэнцкім марам аб будучыні. Всё это яна сказала і глядзела яму ў вочы, а на твары яго напісалася абыякавасць і паглыбленне ва ўласныя думкі. Як толькі з'явілася на дарозе машына, дзяўчына падняла руку, машына прайшла далей. Пасля пайшлі машыны адна за другой, з дзецьмі, з жанчынамі. Дзяўчына нават і не спыняла машыны, а на адну з іх узлезла на ходзе. Цэлая калона машын прайшла праз скрыжаванне з захаду на ўсход, і шаша стала пустая. Не было ўжо тут і дзяўчыны. Малады чалавек таксама знік, ён зноў рушыў полем у лес. Цяпер ён ужо ўпэўніўся, што чаканы момант сапраўды настаў. Сонца паднімалася высока, а ён ужо тут, на скрыжаванні, зусім не з'яўляўся. Было яшчэ не позна, да паўдня яшчэ не дайшло. Машыны па шашы пачалі ісці ўсё часцей, з вышыні ледзь пачуўся гул самалётаў. Ён ірваўся і тузаўся пад хмары і ўсё зніжаўся. Машыны на шашы спынялі рух і з'язджалі ў бакі, і зноў ірваліся наперад. Самалёты з'явіліся над самай шашою. Яны плылі над ёю нізка і павольна, ўжо яны праплывалі над скрыжаваннем, і неўзабаве з усходняй стараны ад гэтага месца блізка ўздрыганулася зямля, і паветра некалькі разоў засаб. Над вялікім дрэвам узвіўся спуджаны каршачок, над жытам узляцела многа птушак, ветер нацягнуў дыму і пылу, самалёты зрабілі над шашой круг. На шашы ў розных месцах спыніліся ўсе машыны. Дзельга было, яны з'язджалі на поле. Пакуль самалёты зусім зніклі, прайшло, можа, з паўгадзіны. Сонца ўзнімалася ўсё вышэй, ужо яно моцна пякло, тым часам над шашою ў наваколлі зусім ціха стала. Машына за машынай зноў пачынаўся на шашы рух, але зноў праляцеў самалёт, і гэты над шашою ляцеў нізка, так што на яго хвасце відна была знізу чорная свастыка. Шашы ён круто пайшоў на сумлічы, нельга было заўважыць, як ён доўга кружыўся над мястэчкам, а пасля і там уздрыганулася паветра і зямля, і над сумлічамі падняўся слуп агню і дыму. Тым часам сумліч пачалі ісці і бегчы людзі, і ў лес ішлі праз жытні палетак,
і ў жыце аставаліся, і назад варочаліся, і паўз шашу, і ішлі далей на ўсход. Сумлецкай дарогі на перакрыжаванні ўз'ехала фурманка, малады канюк бег вельмі шпарка. У драбінках сядзеў Нявада, і поплеч яго малая дзяўчына гадоў 15. Проста шашою Нявада пагнаў каня на ўсход, ужо скрыжаванне асталося за імі, дарога раптам стала перад імі загароджана. Гэта была страшная барыкада, якую мала калі пабачыць свет. Недаломкі грузавых машын ляжалі бясформеннай кучай на ўсю шырыню шашы. Каля гэтага пагнутага і парванага калецтва і пад ім ляжалі чалавечыя ногі, рукі, тулавы без рук і галоў, і галовы без тулаваў. Чырвоная, ад невысахла яшчэ крыві чалавечая постаць захавала ў раскінутых руках і нагах імклівасць бегу. Галава без цела захавала ў адным незаплюшчаным воку цьмяную застыласць пакуты. Стогны і енкі чуліся з-пад гэтага жахлівага награмажджэння. Нявада крута спыніў каня, саскочыў з воза, і следам за ім саскочыла дзяўчына. Нявада пачаў заварочваць каня назад. Пачуўся енк. Злітуйся, завязі да людзей ці куды з дарогі. Нявада слупянеў. У наступны момант ён прыгнуўся над жывым яшчэ дзіцем і паклаў яго на воз. Ён стаў шукаць тут жывых дзяцей і забіраць іх. «Бяжы дадому», — сказаў ён да свае дзяўчыны, «скажы, што тут яшчэ менш спакою, чым каля дому, а я павязу дзяцей. Трымайцеся там разам утраіх, калі зноў бяда прыйдзе, ратуйцеся, як прыйдзецца. Бяжы, Ліза, бяжы, Лізаветка». Ліза подбегам пайшла ў бок Сумлеч. Ён не мог адарваць ад яе свайго позірку. Гэта тая, пра якую я думаў, што яна будзе шчаслівая? Вось і прыйшла ёй будучыня. Божа мой! Божа мой! Здаецца, ён пабраў усіх яшчэ жывых дзяцей. Жанчыны пакінулі стагнаць і енчыць пад абломкамі, калі ён гаварыў: «Дзеткі мае, малыя мае, перацярпіце да канца, я павязу вас на ваш ратунак. Ціха, няхай вашы вочы засвеціць скора шчасцем». Ні адна жанчына больш не застагнала. Жаночае сэрца робіцца вялікае, як свет, калі яно чуе боль знявечанага дзіцяці. Нявада ўжо ўзяўся за лейцы, як раптам убачыў перад сабою таго самага маладога чалавека. Ён як з-пад зямлі раптам вырас тут і сказаў да Нявады: «Немцы ўжо занялі Менск і Бабруйск. Слуцак гарыць, а Баранавіч і Вільня ўжо спалены. Чырвоная армія ўжо за сённяшнюю ноч разбіта і разбягаецца. Сталін і Молатаў невядома дзе дзеліся з Масквы». «Што ты гаворыш? Дзе ты чуў?» — крыкнуў Нявада, бялеючы, як палатно, і халадзеючы сэрцам.
А вось я прачытаў тут, адказаў той, даючы Няваду такую ж паперку, якую раней прыбіў да вялікага дрэва. Ты рад гэтаму? Што ты тут мне гаворыш? Крыкнуў Нявада, гатовы цяпер накінуцца на ўвесь свет. Ужо няма ні чырвонай арміі, ні Сталіна, ні ўлады, і ўжо немцы ідуць наперад. Яшчэ колькі дзён, і немцы зоймуць усё. Трэба гэта ўсім казаць, каб усе загадзя ведалі і падрыхтаваліся спаткаць немцаў як сваіх, і каб лавілі і аддавалі немцам кожнага, хто бальшавік. Немцаў ніякая сіла не возьме. Перад імі ўжо свет увесь ляжыць. Нявада як стаяў, хапіў сябе з-пад ног нейкі гнуты прэнт з раструшчанага грузавіка і з першага размаху апусціў яго на галаву маладога чалавека, які так добра ўсё ведаў і так складна гаварыў. У наступны момант Нявада тузануў лейцы і пайшоў побач воза. Страшнае месца ён пакінуў за сабою і не бачыў, як той, каму я напусціў на галаву жалеза, пахістаўся з момант на месцы і ўпаў на шашу, як скошаны. Сонца пякло моцна. Парывамі ўзнімаўся вецер і гнаў па шашы пыл. Малады чалавек ляжаў як непрытомны. Калі дзьмуў вецер, яму было як бы лепш, ён ляжаў спакойна. Калі вецер сцішваўся і мацней пекло сонца, ён неспакойна абмацваў каля сябе зямлю, а пасля пачаў скуголіць тонкім перарывістым голасам. Але яго голас тануў у енках і стогнах няшчасных людзей з-пад абломкаў машын. Некалькі разоў ён чуў, як гулі ў гары самалёты, як дзесьці поблізу праходзілі машыны, як у старане гаварылі людзі, як далей бухалі ўзрывы. Але ён не паднімаў галавы. Як бы 100 пудоў жалеза было навалена на яго, як ён быў прыкован да таго месца, на якім ляжаў. Ён быў як бы на мяжы свайго выхаду з навакольнага свету. Там, дзе пачынаецца абыякавасць, там недалёка гібель. Так праходзіў дзень, а ён усё ляжаў з заплюшчанымі вачыма. Што-нішто адбывалася тут каля яго, але да яго гэта не даходзіла. Калі сонца зрушыла з паўдня і пайшло ніжэй, вецер перамяніўся і як бы прыхаладала. Тады з-пад самага споду абломкаў, трупаў і жывых знявечаных пачала выпоўзваць тая самая дзяўчына Лізавета, што так многа чакала на скрыжаванні машыны. Яна ледзьве перасоўвала рукі і ногі, і страшна было б глядзець, як ёй цяжка вызваляцца з-пад таго цяжару, які прыдушыў яе да зямлі. Вельмі доўга яна траціла апошнія сілы на свой ратунак.
Сонца ўжо вісела зусім нізка, а ногі яе ўсё яшчэ заставаліся пад цяжарам. Яна вызвалілася толькі тады, калі паветра зусім ахаладала, і вецер сціх. Сонца блізка было да захаду. Яна доўга ляжала пасярод шашы, і нарэшце да яе свядомасці пачаў даходзіць вялы голас. Час ад часу падаваў енк мужчына. Яна паспрабавала свае сілы сесці і ўбачыла, што сонца зайшло. Светлая палоса ішла цераз увесь захад і ападала кудысьці далягляд, проста над шашою. Толькі цяпер, седзячы тут на дарозе, яна ўбачыла, што было блізка пры ёй. Тут, у гэтым страшным нагромаджэнні, яшчэ жылі людзі. Смутак здушыў ёй сэрца. Ёй было горна думаць аб мінулым, а наперадзе стаяла сцяна страшнай невядомасці, праз якую не пачуць і не пабачыць. Нават найбліжэйшая будучыня губілася ў гэтай страшнай невядомасці. Хто тут? Ледзьве могла яна адцягнуць голас. І ніякага адказу ёй не было. Гэтае маўчанне было тым страшнейшае, што ў вышыні бесперапынна рваўся гул самалёта. Яна пачала спрабаваць падняцца і ўбачыла, як постаць мужчыны стала поблізу яе і, хістаючыся ў бакі, знікла пры шашы ў полі. Больш ужо не чутно было мужчынскага стогну. Настала ноч з цішынёй і зорамі. Дзяўчына ўстала і пайшла абочынай дарогі в той бок, у які стаяла тварам. Ледзь трымаючыся на нагах, яна дайшла да скрыжавання дарог і села пад вялікім дрэвам. Росная трава была пад ёю. Рух па шашы на іншых дарогах павялічваўся. Машыны раз-поразу праходзілі скрыжаваннем паўз вялікае дрэва. Часам некаторыя спыняліся на хвіліны. Шафёр выходзіў з кабіны, штосьці папраўляў і зноў гнаў машыну. Спакою тут не было. Раптам зноў гул нямецкіх самалётаў, страляніна зверху, вогненныя стужкі падалі з неба. Яна пайшла назад, на шашу, села на яе абочыне, зноў
Усё стало ціха. Зноў пайшлі машыны дарогаю, але яны ішлі з патушанымі фарамі. І ніхто не бачыў, што вельмі доўга перад кожнай машынай дзяўчына паднімала руку, абяссіленая. Яна адышлася ўбок ад шашы, села на мокрую траву у жудаснай дрымоце. Чэрвеньская ноч была кароткая, неўзабаве пачало світаць. Цяпер яе могуць убачыць. Яна зноў выйшла на шашу паднімаць рукі, толькі цяпер яна ўбачыла, што рабілася на шашы і каля яе. Машыны і людзі, жанчыны і дзеці, маладыя і старыя, параненыя і здаровыя, ішлі, ехалі, і ўсе глядзелі угару. На самым скрыжаванні спынілася машына, з яе выйшаў Сымон Ракуцька. Так бывайце здаровы і дзякуй, што падвезлі, сказаў ён да шафёра. А дакументы вашы прыйдзецца паглядзець, сказаў лейтенант з перавязанай рукой, які сядзеў поплеч шафёра. Ракуцька паказаў дакумент. Дык вы дадому, сказаў лейтенант, разглядаючы дакумент. Дадому? А што вы там рабілі, адкуль едзеце? Адкуль я еду? Я там радзіўся і вырас. Я там завёў сям'ю. У мяне там радзіліся дзеці. У рэвалюцыі я там паставіў сабе новую хату. Калі скончылася там права рэвалюцыі, зноў нахлынула туды панства. Мяне выгналі з хаты. Хату прысвоілі сабе, і я падумаў, што ж чакае маіх дзяцей у будучыні. Я перабраўся на гэты бок граніцы і завёў сабе тут такую дамоўку, што толькі бедаваў, што дзеці мае не бачаць яе. Цяпер зноў там стаяла права рэвалюцыі. Я забраў назад сваю хату і зацверджваў гэта дакументамі. А дачка моя пазаўчора выехала адтуль сюды. Меўся і я сёння выехаць, а тым часам учора нямецкі пярун спаліў маю хату. Цяпер я да сябе ў дамоўку. Дачка Лізавета ўжо там, каб як Бог даў мне дабрацца далёка. Туды немец не павінен дакаціцца. Там і жонка, і сын Тамаш. Лейтенант ледь даслухаў і сказаў шафёру ехаць. Таварыш дарагі, сказаў яшчэ Ракуцька, яшчэ дзякую вам і за шклянку гарэлкі, калі я ў страшным утрапенні сядзеў на дарозе. Спішыце з майго дакумента сабе мой адрас. Калі што якое, да мяне, як к сабе дадому. Машына неўзабаве пайшла шашою на ўсход, Ракуцька звярнуў на грунтавы шлях і падаўся роўнаю, але шпаркаю хадою. Лізавета з шашы бачыла яго прысутуленую постаць, але яна так мала з ім разам яшчэ жыла, што не здагадалася адразу, што гэта ён там пайшоў у гэты ранні час і на гэтай далёкай і незнаёмай дарозе.
Сумуючы і ў непакоі аб яго лёсе, яна наважыла, як бы там ні сталася, спыніць машыну. Яна стаяла на шашы, падняўшы руку, і чакала. Раптам гул і жалезны скогат, і жах агарнуў яе. На апусцелай прыціхлай шашы проста на яе ішлі 4 нямецкія танкеткі. Яна не заўважыла, дзе, але выразна бачыла перад сабой чорную свастыку. Шашы яна спаўзла высокім адкосам і прыпала да яго ўсім целам. Яна чула, як танкеткі прайшлі над ёю, і пасля ўсё сціхла. Калі яна глянула на шашу, убачыла, што ўжо не было таго страшнага награмаджэння знявечаных людзей і машын. Всё адразу расплылося, раструшчылася і ўвагналася ў зямлю з когатным ходам танкетак. Боль яе сэрца і смутак душы перавысіў вялікую слабасць яе цела. Агорнутая бядою і горам, яна пакінула гэтае сумнае месца. Ісці ёй было цяжка, яна хісталася ў бакі, і так постаць яе злілася з прасторам поля і дарогі. Пачало ўзыходзіць сонца. Спамінаючы пасля гэтыя часы, яна казала, што ў моманты адыходу ад страшнага месца на шашы яна больш за ўсё мучылася думкамі пра бацьку. Цяпер яна была ўпэўнена, што гэта яго прысутуленая постаць прагойдалася па грунтавой шырокай дарозе, скрыжованай з шашою. Гэтая сям'я сабралася зноў і пажыла разам каля 1,5 год. Лізавета ведала з бацькавых расказаў, як ён мучыўся тут адзін па іх усіх, і асабліва па Тамашу. З гэтага і Тамаш цяпер здаваўся ёй больш родным, а бацька здольным на пакуту за яе, Тамаша і маці. Яна скіравалася на тую ж дарогу і ішла, ўсё ішла, пытаючыся ў падарожных людзей, але без надзеі дагнаць бацьку. І гэта больш за ўсё мучыла яе. Сіл у яе ледзьве хапіла, каб не зваліцца з ног да захаду сонца. Захад сонца гэтага дня ўжо не быў падобен да ўчарашняга, хоць яна ўжо і была даволі далёка ад шашы, аднак жа бачыла, як толькі пачало цямнець і сцямнела, што на шашы, мусіць, на ўсю ноч пачалося пекла. З неба ліўся агонь істужкамі з вузламі, зямля ўзнімалася ўгару, і неба спускалася нізка. Тонка свістала і гулка выла. Суха грымела і ўздрыгвала на ўвесь свет. Людзі дабягалі сюды з шашы і яшчэ аднекуль з поля, з цемені ночы стагналі, гаварылі, пагражалі і ішлі. Уздоўж шашы ішоў бой.
А яна ўсё не спыняла сваю хаду. Нервовае ўзбуджанне гнала ранейшую слабасць, на ўсходзе запалавела неба, а грымучае пекла не мела ўнімку. Калі паднялося сонца, вялікая цішыня запанавала на зямлі. І гэта падбадзёрыла дзяўчыну. Яна скранулася з месца і рушыла зноў дарогу. Яна ўбачыла ў траве мёртвага чырвонаармейца. В старане чуўся гул танкаў. Уночы чырвонаармейская часць боем ссадзіла немцаў з шашы, і яны цяпер ірваліся стараной. Не спаткаўшыся з імі, дзяўчына ішла далей паўз дарогу, увесь час трымаючыся кустоў, жыта і дрэваў. Сонца пякло моцна, у траве блішчэла раса. Яна неўзабаве выйшла з той зоны, у якой уночы адбыўся бой. Немцы вялікім кругам абыходзілі гэтае месца. На поўдзень ад скрыжавання за жытнім прасторам быў рэдкі хваёвы лес, невысокі і без падлеска. Паўз гэты лес палявою дарогаю і браліся цяпер на ўсход немцы. Спачатку там прайшлі танкі, пасля пайшлі грузавыя машыны з салдатамі, а пасля дарога то пусцела, то пройдуць грузавікі, то легкавая машына, то зноў грузавікі, то зноў пуста рабілася. Пад каржакаватаю хваінай, непадалёку ад дарогі, увесь у сухім моху і хвойных голках, ляжаў той самы малады чалавек. Выгляд яго быў страшны. Бледны твар з крывавымі падцёкамі, парваная адзежа, відно было, што ён перажыў страшную ноч. Ці то ён бягом ратаваўся з зоны бою, ці, можа, якая іншая з ім здарылася прыгода. Але ён цяпер ляскаў зубамі, і вочы яго бегалі ад дрэва да дрэва. А можа, ён яшчэ не адышоў ад таго, што Нявада даў па ім гнутым жалезам? Тым часам падышла легкавая машына і спынілася. З яе выйшлі два нямецкія салдаты і афіцэр з біноклем і картай. Салдаты стаялі як на варце, а афіцэр глядзеў у поле праз бінокль. Малады чалавек узвалокся на ногі і пайшоў проста на афіцэра. Салдат наставіў на яго аўтамат. Ён падняў рукі ўгару і па-нямецку прывітаў афіцэра і яшчэ дадаў нейкае слова, ад якога афіцэр пільна на яго паглядзеў. Яны пачалі гаварыць нямецкай мовай. «Ці няма тут бальшавіцкіх солдат?» – запытаў афіцер. «Няма. А ці даўно заняты немцамі Барановичы? І ці устанаўляецца ўжо ў занятых немцамі месцах цывільная нямецкая ўлада?» «Устанаўляецца. Ці пастаўлены ўжо высокія начальнікі акругаў, абласцей, і, можа, сярод іх або сярод іх памочнікаў ці вялікіх службоўцаў чуццён, дзе граф Палівоцкі?» Афіцер падазрона і з непаразуменнем паглядзеў на абшарпанага маладога чалавека, і той зноў сказаў нейкае тое слово. Афіцер паціснуў плячыма і сеў у машыну. Малады чалавек папрасіў есці. Афіцер кінуў у перацёрты на пыл дарожны пясок пачак галетаў. І машына зрушыла з месца. Малады абшарпанец падняў галеты і, жуючы іх, падаўся глыбей у гэты непрытульны лес без
ценю і травы. І лёг на хвойныя голкі, апанаваны прыступам слабасці. Тым часам па ўсёй гэтай мясцовасці не спыняліся то дробныя баявыя сутычкі, то рух машын, то разрывы авіябомб у розных месцах, то людзі ішлі і так, і натоўпамі з дзецьмі, і чырвонаармейцы ішлі на ўсход, тулячыся, дзе якое укрыццё было лесам ці полем. За тыя дні немцы далёка ўвайшлі на ўсход ад дарожнага скрыжавання. Таксама і на поўдзень ад усходу. В Сумлічах гаварылі, што немцы ўжо мінулі Бабруйск. Сумлічы асталіся цэлыя. Пажар ад авіябомбы ў той першы страшны дзень Сумліча не патушылі. Агонь з'еў усяго паўвуліцы. Першыя нямецкія калоны ў мястэчка нават не заходзілі, Сумлічы ад шашы былі ў баку. Артылерыйская кананада і авіяцыйныя налёты аддаляліся, і дзень за днём настала часіна, калі ў вулічных закутках было чутно, як дзе-небудзь, дзе на сонцы спёка і бляск, загудзе муха. І птушыны шчэбет чуцён усюды. Ужо многа станавілася цішыні, і чалавечая душа магла ўтапіць у ёй сваё утрапенне. 3 новыя вуліцы пашырылі мястэчка Сумлічы на поўдзень яшчэ ў першыя гады пасля рэвалюцыі. За ўсе ж апошнія гады гэтае месца яшчэ разбудавалася, і тут стварылася як бы новае мястэчка пры старым. Всё ў маладых, яшчэ невысокіх дрэвах, тады, калі над старым мястэчкам узнімаліся ў неба купчастыя вершаліны магутных стагодніх дрэў. Хаты старога мястэчка саступілі месца дамам і дамкам новага мястэчка, дзе маляваныя вокны і дзверы прасвечваліся праз зяленіва кустоў, скрозь панасаджаных ад вуліцы і ў дварах. Тут быў адзін дом, сцены якога са смольнага кругляка ужо ад часу пацямнелі, але не так яшчэ, каб скрыць свае годы. Яшчэ ўсюды відно было, што дом гэты новы. Дрэвы навокал яго яшчэ толькі ўбіраліся ў сілу. Яшчэ і смала на бярвенні не выветрылася і нават не высохла, а блішчэла сваёй празрыстасцю, так як выступіла з дрэва год, можа, якіх 15 таму назад. Дом гэты ўвесь скрываўся ў маладых дрэвах. Вузенькая брамка вяла з вуліцы ў сад за задняй сцяной дома. Брамка ўціснута была ў таўшчэзныя шулы, вымаляваныя зялёнаю фарбаю. Здавалася, што гаспадар меў перад сабою мэту паставіць будынак і абгарадзіць яго навек. З гэтага боку мястэчка пачыналіся паплавы, найбольш груд, а месцам прыбалочаная. Даўжэзная, можа, на кіламетры, сцежка ішла з далёкага поля праз гэтыя паплавы да самага мястэчка. Сцежка канчалася паміж выгараджаных дубовым коллем завулкаў, вулачак, двароў і закуткаў. Доўгая вулачка паміж платамі была працягам гэтай сцежкі і праходзіла паўз сад пры тым бярвенчатым доме.
Сад быў абгароджан стаячым плотам з кароткіх аполкаў, па якіх зверху цягнуліся, адна над другой дзве калючыя драціны, дзе-нідзе ж куматамі з адзежы тых малых смелякоў, што мелі ахвоту бываць без патрэбы гаспадару ў гэтым садзе, у якім не было аніводнага старога дрэва. Всё маладыя яблынькі і ігрушы. Вішняк ужо аж плот, здаецца, глушыў. Так ён разростаўся тут кустамі на ўсю даўжыню саду. І куры павыгрэбалі пад ім да самага пяску гнёзды на дрымоту гарачым поўднем. У гэтым скрытым вішняком плоце адзін аполак быў сарваны з цвікоў. І так стаяў на сваім месцы, прыстаўлены да жэрдак. Да гэтага месца раз перад вечарам з паплаўной той сцежкі падышоў Нявада. Ён быў такі ж самы, як і тады, калі павёз на шашы параненых дзяцей. У высокіх ботах, у выцертым і злінялым плашчы з сукаватаю палкаю. На палку ён апіраўся і злёгку накульгваў. Спачатку ён хацеў увайсці ў брамку з вуліцы, але яна была ўзята на засаўку з сярэдзіны. Нявада пастукаў і, не прычакаўшы адказу, пайшоў да адарванага аполка. Прыгнуўшыся, ён улез праз дзірку ў вішняк і хістануўся назад ад нечаканасці. Проста перад ім на перагрэбенай курамі зямлі пад запыленым вішняком ляжаў незнаёмы яму чалавек, і як бы нават не жывы. Нявада адумаўся не адразу. Можа, хвілін 5 ён стаяў, сагнуўшыся ў дзірцы, і глядзеў на чалавека. Барада яго была задрана ўгару, і левая рука адкінута, дробная птушка спусцілася на гнуткай галінцы да самага яго твару і паляцела. Нявада пасмялеў, прайшоў у двор паўз чалавека. Яго ўразіла жудасная цішыня ўсюды. Свіронак быў адчынены. На парозе яго спакойна сядзеў пацук і шморгаў пярэдняй лапаю сабе па носе. Хвост яго звісаў з парога на самы ганак. Верабей на прамілы бог крычаў перад ганкам і дабіваўся таго, каб пацук ачысціў яму дарогу ў свіран. Гэты малюнак кальнуў Нявадаву душу мацней, як выгляд нежывога чалавека пад вішняком. Тут ужо было не чалавечае ўладанне, тут ужо няма чаго рабіць чалавеку. Апанаваны бадай што містычным жахам, Нявада ўбег у хату, дзеля гэтага ён адарваў замок ад прабоя. Замок быў зусім не мудрашчы і пагнуты, а сапраўдным замком добрым была замкнута брамка з сярэдзіны з двара. Брама ж была забіта цвікамі. Всё было зроблена сталым парадкам і па-гаспадарску, і гэта ўвяло Няваду ў раўнавагу. Значыцца, яны пакінулі дом у добрым одуме, могучы агледзецца. У гэтым ён і цяпер быў упэўнены. А ці дабегла тады малая дадому? Напэўна, бо вунь сярод двара валяецца жоўты чаравік з той пары, у якой яна тады ехала з ім. А як усё адбылося? І ці разам усе яны?
А чаму ж ім не быць разам? Дзіўная рэч. Але ў часе гэтых сваіх меркаванняў ён нават і не падумаў, што гэта за мярцвяк і чаму ляжыць у яго ў двары. Можа, ён за гэтыя дні, пакуль вёз дзяцей назад дадому дабіраўся, нагледзеўся ўсяго і ўтупеў на ўражанне, як мае быць. А можа, натуру меў такую? Але цяпер ён разважаў сам з сабою і азіраўся куткі, як бы развітваўся з імі. О, яны сапраўды добра выйшлі адсюль. Шафы пустыя і вешала пустое. Адзежу ўсю пабралі. Вось і куфар стаіць, пустенькі, як ёсць, нават адчынены. І мае новыя боты забралі, малайцы. Але ж куды яны выбраліся? Што ж, я ў гэтых старых чаравіках буду. Яшчэ калі я іх ідзе знайду. Ён быў упэўнен, што в адчыненым куфры і прыскрынак пусты, але пакідаючы, хто ведае, можа, назаўсёды свой дом, ён адкінуў прыскрынку вечка ўгару. Цэлы жмут панчох, як і заўсёды, зялёныя рукавічкі. Ён адгроб з месца гэтую драбязу і, бадай што не крыкнуў: «Дык яны ж у непакоі пакідалі дом, бо не пакінулі б яны тут усяго гэтага». Вялікае ўтрапенне ахапіла яго. Ён выграб з прыскрынка гадзіннікі, пярсцёнкі і крыж, з бразгатам спусціў усё гэта у кішэні свайго пінжака пад плашчом і пакінуў дом. Як бы яго хто гнаў адгэтуль. Божа мой, іх можа ўжо і жывых не быць. Зноў ён прайшоў паўз нежывога чалавека і выйшаў сялібы праз дзірку. Нідзе не было ні душы. Сонца стаяла над захадам. Невада абстукаў хат 10, і ўсюды панавала ціхая пустэча. Няма й дазнацца, у каго, дзе яны. Ён ішоў пустымі вуліцамі і нідзе не спаткаў ні душы. Рой мошак віўся перад яго тварам. Вялікая жудасць ад гэтай пустэчы ўладала ім. Няўжо ён дажыўся да поўнай адзіноты на сваю старасць? Пустое паселішча страшней за ноч над пустыняй. Ён пачаў выходзіць з мястэчка і на самым выхадзе ўбачыў выклееныя аб'явы. Адна была на вялікім лісце паперы, астатнія на меншых. Все яны ліпелі на сцяне самай крайняй хаты, малой і старой. Было падобна, што той, хто выклейваў аб'явы, баяўся ўвайсці глыбей у мястэчка і абы як, прыткнуўшы да першай сцяны паперу, даў ходу з вулічнай пустэльні. Невада пачаў чытаць аб'явы. Самая большая была аб тым, як павінна трымаць сябе насельніцтва ў занятых нямецкім войскам вобласцях, а значыцца і ў тутэйшай акрузе, і дзе па акрузе ўстанаўляюцца камендатуры в обласці і паліцэйскім цэнтры. Пасля там гаварылася аб абавязку кожнага, хто не хоча быць расстраляным або павешаным, вывіжоўваць армейскіх камандзіраў, камісараў і камуністаў. Аб'ява, ці правдзівей сказаць, загад,
быў выдрукаваны густымі літарамі, а ўнізе чорнымі літарамі стаяла акруговы камісар цывільнай нямецкай улады Густаў Шрэдер. А ўпоперак цераз увесь загад сінім алавіком размахнулася рэзалюцыя: «Пацалуй сабаку сківіцу». Побач гэтай была другая, меншая аб'ява. Валасны бургомістр загадваў усім сумлічанам вярнуцца ў мястэчка і ўзяцца кожнаму за сваю работу. А калі гэта не будзе, то... Нявада не паспеў дачытаць да канца. Страшны смутак здушыў яму душу. Тады страшны злодзей украў яго волячы на маленства, і вось цяпер прыйшоў час развітацца з усім тым, што як трава на руінах вырасла на ўтаймаваным болю. Нічога ўжо няма больш у яго. Ён адзін. Адарваўшыся ад нямецкай паперыны, ён паклыбаў назад у вуліцу і завярнуў у двор 4-й хаты. Гэта была яго старая хата. Ужо многа год яна пуставала з забітымі дошкамі вокнамі, але не дзвярыма. Тут стаялі кросны, і час ад часу Волька прыходзіла сюды ткаць зрэб'я на мяшкі і ручнікі. Ключа ад дзвярэй у яго не было. Это быў вялікі ключ. Праз дзірку, пракручаную ў вушаку, ён пасоўваў засаўку сярэдзіны. Ён ададраў дошкі ад куткавога акна ў двары, улез праз акно ў хату і адчыніў сенцы. Паліцы на сценах, жорны ў кутку, старасвецкая засаўка пры вушаку, лескі на гару вешала уздоўж сцяны, шчылістыя дзверы ў клець, акенца без шкла, прапілованае ў адным бервяне. Всё захавалася ў гэтых сенцах, як было 20 год таму, і нават больш тады, калі яго волечка была малая і адна жыла тут, калі ён быў на вайне. Больш таго, всё это было тут і тады, калі ён сам быў зусім малады. Ён і сваё вяселле гуляў у гэтай хаце. Божа мой, як пражылося гэтулькі часу, і заўважыць цяжка. Успаміны апанавалі яго. Ён зачыніў сенцы, увайшоў у хату і прылёг на голы палок. Зусім вечарэла. Ён усё ляжаў і думаў. І уяўлялася яму, што гэта ён павінен зноў пачаць сваё жыццё спачатку. Але ж не, тады гэтая хата была новая. А цяпер он жа трухліна сыплецца са сцяны. І волечка ўжо старэць пачала, і малая Лізавета, Ліза, стаіць перад сваім юнацтвам. Всё ж гэта ўжо заняло навекі сваё месца. І ёсць, існуе, і знікнуць не можа. І калі ўсяго гэтага няма, дык значыцца, страшны злодзей зноў з'явіўся і адрывае ад душы жывасілам усё, чым жыве яна.
зноў пустошаць душу, забіваюць дых, абкрадаюць. Жывяцца чужой душой і жыццём яе. Невада прахапіўся і прайшоўся па хаце. Стаяла ранняя ноч. Месяц свяціў праз адбітае акно, і ў палавіне хаты даволі відно было. Цішыню, якая стаяла на мястэчку, цяжка было вытрымаць чалавеку. Але горш за цішыню была адзінота. Гэта была магільная адзінота. Але чалавек аставаўся жывы. Невада рашуча пайшоў да парога, каб зусім пакінуць не толькі хату, але і сумлеч. Як толькі ён спусціўся з 3 каменняў, якія на месцы ганка ляжалі пад парогам, ён убачыў, што Волька увайшла з вуліцы ў двор і ўбачыла і пазнала яго. Яна пайшла проста да яго, і ў гэты момант скончылася яго адзінота. З якой радасцю ён цяпер падначаліўся Вольцы, такой, якую ён бадай што й не ведаў. Бачачы гэтую жанчыну, ён адчуваў, як знікае з яго душы смутак па Воліцы і па яе двайніку, цяперашняй Лізе. «Дзе ж ты так доўга быў?» – шаптала яна. «Пакуль я знайшоў, хто б гэтых дзяцей адправіў куды лячыць», – як апраўдаўся ён. «А чаму ты кульгаеш?» «Падбіўся назад ідучы». «А чого ты сядзіш адзін тут?» «А дзе ж я мог каго знайсці? Што гэта з нашым домам адбылося? Хто гэта ляжыць там мёртвы пад вішняком?» «У нашым доме было тое, што і ў іншых дамах. Мы ўжо ведалі, што немцы мінулі нас, а ўсе датуль спадзяваліся, што іх адгоняць. Усе і Костусь пайшлі мабілізавацца і не знайшлі нікога нідзе. І вялікім натоўпам варочаліся назад. На шашы яны адабралі кулямёт у нейкага лейтэнанта, які імчаўся з фронта на грузавіку. Нашто ім быў той кулямёт? Каб было смялей, казалі ўсе. Тым часам ён і спатрэбіўся. Іх было чалавек 40. Немцы зайшлі абходам і сядзелі паўз дарогу. І пачалі іх абстрэльваць. Мужчыны навялі на немцаў кулямёт. Немцы прыціхлі. І мужчыны з кулямётам вярнуліся ў мястэчка. Наш дом прызналі стаіць у глушэйшым месцы, і кулямёт паставілі да нас. А самі разышліся па хатах. Прыціхлі ўсе і заняліся кожны сваім. А было сярод мужчын чалавек 5 невядомых, што таксама не знайшлі, дзе мабілізавацца, і варочаліся назад. Адзін з іх пабег да немцаў і навёў іх на мястэчка і на наш дом. Немцы забралі кулямёт і палічылі, што Костусь, раз у яго кулямёт. Камандзір нейкага атрада супроць немцаў, і ўжо былі забралі яго, але яму ўдалося выскачыць і ўцячы. Невядома, дзе ён цяпер. Немцы запісалі сабе, і нас, яго, ўсіх.
Яны абчысцілі наш дом як ёсць. І тое, што адзявацца, і тое, што есці. На адыходзе яны ў нас на двары застрэлілі таго, што навёў іх на мястэчка і паказаў, што ў нас кулямёт. І згінулі некуды, пакінуўшы выклееную на нашай браме паперку, пісаную рукою, што калі наш Костусь сам не явіцца да немцаў, то ўсё мястэчка будзе спалена, а местачкоўцы кожны 10 будуць расстраляны. Прыйшло 2 дні. Як на то ішлося, Костусь увечары прыйшоў дадому, аж якраз за нашым домам падглядалі і ўбачылі Костуся дома. Ноч прайшла спакойна, а ў познюю раніцу назаўтра наехала поўнае мястэчка немцаў, але і не толькі немцаў. Былі ўжо і тутэйшыя, которые да немцаў паліцыю паспелі падацца. Тагналі ўсіх, каго запарвалі. Бургомістр загад прачытаў, што каб выказалі ўсіх сумліцкіх камуністаў, а некаторых, которых ведалі, тут жа прозвішчы і прачыталі са спісаў. А пасля Костуся ўспомнілі. Ён нават кулямёт меў і арганізоўваў атрад. Дзе ён? Хто ведае? Мы ўсе стаялі ў натоўпе, я, Костусь, Ліза. Нас, як захапілі дома, так і прыгналі разам з усімі. А унь ён! Паказаў на Костуся пальцам цераз галовы ўсіх адзін тутэйшы баязлівы дурань. А кругом натоўпу немцы стаяць з аўтаматамі, густа як плот. Костусь як стаяў, так і пайшоў праз натоўп скрыцца. Все расступіліся, каб яму вальней было. Але за ім ужо беглі 2 паліцэйскія і 4 немцы. Ён бег, па ім стралялі, ён кінуўся ў разору паміж буракамі. Ліза гэта бачыла. Па ўсіх агародах пачалі страляць. Тым часам все людзі пачалі разбягацца. Мы з Лізай яшчэ забеглі дадому, замкнулі сенцы і забілі цвікамі браму. Каля таго мерцвяка пралезлі ў дзірку, і з таго часу туляемся па полі і лесе. Некаторыя пачалі варочацца назад у мястэчка. А дзе Костусь, мы не ведаем. Можа, і ён нас шукае, але натрапіць адно на другое не можам. А дзе Ліза? На вуліцы сочаць, каб не ішоў хто. Мы з ёю пасля заходу сонца прыйшлі дадому. Можа, Костусь, а можа, і ты дома. Як аполак да дзіркі прыстаўлен. Быў ты і бачым. Это твой спосаб аполак так прыстаўляць. А той нежывы ляжыць, смярдзіць ужо. Божа, увесь двор запаганіць. Мы з Лізай выкапалі яму сярод завулка. Каб не ў сваім двары. Выцяглі гэтую падлу паскам за ногі і засыпалі ў яму. Як бачыш, управіліся. Ці глыбока, хаця яму выкапалі, абазваўся Невада. Глыбока, будзе з яго. Мы падумалі, што ты тут. Дзе ж ты інакш будзеш? Гэта моя родная хата? Божачка, чаго ты? І мне гэтыя сцены многа, многа даюць сціску ў грудях. Але цяпер я пайду, падмяню Лізу, няхай прыйдзе паспіць хоць на голым тапчане. А ты таксама? Паспі? Калі ж закульгавеў, бродзячы. Яна адразу знікла дзесьці на вуліцы, высокая ў цемені, тонкая, у гаматной мужчынскай вопратцы. Божа, хіба я спаць буду, падумаў ён
і шпарка рушыў услед за ёю на вуліцы. Ён ужо ледзь бачыў змроку яе постаць, але да яго ішла Ліза. Яна здалася яму высокай. Было падобна, што ён у момант вылечыўся ад свае балячкі, што так мучыла яго яшчэ з даўных. Дарэмна балела яго душа аб ёй, як аб бездапаможнай і беспараднай пакутніцы, калі яна цягла паскам у яму мерцвяка. І нібыта што? Божа, як ён глядзеў цяпер на яе. Яна ішла паволі, як бы не ведаючы, што ён тут. Здаецца, яна зараз пройдзе далей. У каго ж яна ўдалася такая сталая? Але ж ён не бачыў і не ведаў, якая была Волечка, калі жыла калісьці адна і арала зямлю. «Ведаеш што?» — сказала Ліза да Невады. «Не трэба спаць. Нехта ідзе агародамі. Я глядзела, як ён то прыгнецца, то выпрастаецца. У вуліцу ён не пайшоў. Маці стаіць ля канцавой хаты». «Дык няхай сабе ідзе, хто там дзе ходзіць. Дык мы ж бацькі чакаем. А можа, ён гэта?» Гэта быў ён, і ўся сям'я яго апанавала. Здавалася, што ён сам не чакаў такога шчасця. Вось што ён сказаў. Немцы злавілі на дарозе нейкага чалавека, ён ім здаўся падазроным. Яго пыталі пра тутэйшых камуністаў. Бургомістр і пра мяне запытаў. А той, каб трапіць пальцам у неба, сказаў, што ён чуў пра мяне як пра самага завадатара. Я гэта ведаю вось як. Мы злавілі аднаго паліцаі, а ён ад страху ўсё і расказаў нам. То калі мы раней так сабе хаваліся, дык цяпер ад няволя, а трэба здабываць зброю. Мне жыцця ўжо не будзе, а праз мяне і вам. Камуніста ніводнага яны цяпер сумлічах не знойдуць, бо іх няма ў мястэчку. Ён быў такі ўзбуджаны, што ж заікаўся. Тут на мястэчку будуць чуцца людзі. Дык вы не бойцеся, гэта нашы сумлічане варочваць-муцца дадому. Вам лепш сядзець у старой хаце, нават ад вуліцы і дошчак з вокон не знімайце. Сюды менш дабівацца будуць. Прыбяжыш, Ліза, зранку да мяне на дарачы лужок. Скажы, як ноч прайшла. Ён перацалаваў усіх і пайшоў у канец вуліцы. Утраіх яны вярнуліся ў старую хату і на голых дошках прычакалі раніцы. Трэба было жыць далей. А яно не жылося. З іх траіх адна Ліза не заўважала, што гэтая старая хата стала над жыццём як помнік над магілаю. Яна ніколі не жыла ў гэтай хаце і не ведала, што ў ёй так было і 25 год таму назад. І ў ёй пакутавала Волечка. А цяпер Волечка у новым вобразе зноў вярнулася ў гэтую хату. Але Волечка ўжо гэтулькі пражыла на свеце і назад прыйшла, але не з лёгкім сэрцам, а з пакутаю 100 разоў цяжэйшай, як тады. Ліза нічога гэтага не ведала. Шчасце гэтай маладой душы было ў тым, што яна жыла тым днём, які бачыла, і не мела карэнняў для думак у глыбіні чалавечага веку. Раніцай яна знайшла бацьку ў дарачым лужку і ўбачыла там усіх сваіх сумлічан.
Яна зноў бачыла такі самы кулямёт, які тады быў у іх доме, яшчэ такую зброю, якой дагэтуль не ведала. Яна сказала яму, што ноч была спакойная, і вось здарылася тое, што выходзіла за межы звычайнага. Бацька прытуліў яе да сябе і цалаваў у галаву, гаворачы: «Дзяўчынка ты моя, дачушка». Яна бачыла, прыйшла часіна такая, што нават такі аўтарытэт, як родны бацька, перайначыўся, і рукі яго дрыжэлі, калі ён трымаў яе плеч. Сама не свая, яна ішла назад тою сцежкаю праз паплавы і ўбачыла, што брама таго дома, дзе яна радзілася і вырасла, адчынена, і ў двары там поўна людзей і ніводнага знаёмага твару. Сэрца яе заныла. Там перад вокнамі на круглай градцы раслі 2 кусты ружовага кракосу, якія яна садзіла і палівала. Больш яна ўжо не падыдзе да іх. Каб не гэты кракос, можа, яна і не адчула б усяго, што сталася. Калі яна паспрабавала расказаць мацеры, што бачыла дома чужых людзей, маці ёй сказала: «На нас вялікая напасць. Нашага тату лічаць не тым, хто ён ёсць. Ён жабы ніколі сумысле не забіў, а думаюць, што ён набраў сабе войска і камандуе ім. Наш дом займае пад пастой паліцыя. Цяпер тата дадому не паткнецца. Ідзі зноў да яго і раскажы гэта яму». «Я сам пайду», — абазваўся Нявада. Твар яго быў белы, плечы калаціліся. Здавалася, што яго ўразіла громам. Ён праз цуд астаўся жывы. Нейкі ўскудлачаны, з дробнаю падстрыжанаю бародкаю, у нязменным сваім выленелым і пазацыроўваным плашчы, высокіх ботах, ён, як вецер, рушыў з хаты. Ліза ледзь паспела гукнуць яму наўздагон: «У драчым лужку, спяшайся, бо надвечар іх ужо там не будзе». На вуліцы было многа людзей, сумлічане варочаліся да хаты. Гэта спадабалася Няваду і дало яму больш спакою. Хоць і кульгаючы, але вельмі шпарка даляцеў ён да драчага лужка. Кастуся ён знайшоў заклапочаным небыце. Незважаючы на гарачае надвор'е, ён стаяў у суконнай жакетцы і курыў. Высокі, танклявы паводле росту, з рыжаватым шчаціннем, з тыдзень няголядай барады. «Ну што?» — спаткаў ён Няваду. Нявада расчырванеўся тварам і, як пачаў гаварыць, закашляўся, і на адным воку ў яго бліснула сляза ад хвалявання ці ад ветру. «Кастусь, я прыйшоў, каб параіцца з табою. Цяпер стаіць справа так, што трэба дбаць як мага аб тым, што каб жыццё захаваць, дзеля таго, што прыйдзе пасля, дзеля будучыні. Не мае, не, я ўжо стары, а дзеля твае дачкі Лізаветы. Яна ж стаіць напроці свайго веку. Люты звер, што сеў цяпер жалезным азадкам на галаву нашу, не вытрымае век вечны. Дык хто ж тады будзе жыць, калі жыццё змарнуецца? Чалавеку жыццё раз даецца, дык жыць жа не даюць. Але да чаго гэта ты ўсё гаворыш? Я не гавару. Я раюся, як лепш зрабіць. Можа, каб ты прыціх дзе, каб
Ну, пра цябе і куры не пяялі, і так доўгі час, аж пакуль забудуцца ўсе, што ты ёсць, ці быў на свеце, а тады ўсё мінецца на свеце і зноў жыць. Жыцця не ўхаваеш, сам толькі на сябе ў апошнюю хвілю наракаць меш. Ты ціхом можаш ад усіх жыць, і ўсе пра цябе забудуць. А ты будзеш чакаць прыходу спакою і радасці для твае Лізы. Ці памятаеш ты, як было воліцца, калі ты застаў яе адну ў хаце? Бо калі натурыцца, то ты адзін, ці вас хоць 1000 збярэцца, цяжка парадзіць што. Бо гэта жалезны звер. Я на дарозе бачыў, як дзіцячыя косці трашчалі пад жалезным колам. Боже мой, Боже мой, невіннае дзіцячае вока глядзіць на жалезнае кола і ведае, што над колам чалавечая галава. А галава кіруе кола на дзіця і... Трэск дзіцячага чэрапа так страцяне чалавечую душу, што яна павек вечны спакою мець не будзе, пакуль смерць не выветрыць яе з цела, і яна стане нічым у маіх вушах. Стаіць трэск дзіцячых касцей. Хоць надо мною ціхае неба ў зорах, і захад датлявае спакоем, і ціхая ноч. Стаіць, як шчасце маё, што я сам з сабою. Не рві ты мае душы, абазваўся Костусь Лукашевіч. Каб ты не зачапіў мне сэрца, Можа б я і паслухаў цябе, бо я нават лаяцца не мог, а не тое, каб... Ці гэта моя натура такая, што конча мне трэба бадзяцца тут? Здаецца б, зараз пацалаваў бы сваю малую Лізавету ў ногі. І за гэтую пакуту маю нямецкімі галовамі выбрукаваў бы дарогу, па якой яна ішла б у свой шчаслівы дом. Давёў ты мяне да слёз, стары. Я цябе не паслухаю. Я не паверу табе, што будзе ціхае чаканне. Што ціхае чаканне? А так, да чаго ты дойдзеш? У тваім доме ўжо асталёўваюцца паліцаі. Дык няхай не будзе ні дома, але ж не будзе і паліцаяў. Многа іх? Я іх не бачыў. Я дрэвы садзіў. Яны раслі разам са мною. Каля твае старое хаты я быў клён пасадзіў. Дык як жа я пакіну іх, каб яны былі, а мяне не будзе? Мне жыць не даюць. Дык у мяне кіпіць усё ў душы. Мне хочацца рваць яго на кавалкі за тое, што ён прыйшоў да мяне і хапіў мяне за горло. Невада выслухаў і прыгнуўся, быццам бы пераскочыць, пра што хацеў. Дык хоць, дзе ты будзеш? Дзе шукаць цябе? І што рабіць Волядцы і Лізавеце? Няхай пабудуць у старой хаце. Невада занадта добра ведаў Лукашевічаву натуру.
каб не бачыць цяпер, што можа хіба толькі калі пасля льга будзе ўцягнуць яго ў ціхае чаканне таго добрага, што прыйдзе. Я сам вам абзавуся, сказаў Кастусь Лукашевіч, і Нявада пайшоў з прыгнечанай душой. Але ў сумлечы ўвайсці яму не можна было. Усюды стаялі паліцэйскія вартавыя, мястэчка было абкружана, і па хатах хадзілі і шукалі зброю. Няваду запынілі на дарозе і грозна запыталі, ці не ведае ён, дзе тыя, што не варочаюцца ў мястэчка і збіраюць зброю? Не ведаю, каб я так жыў, схлусіў ён, і таму, што хлусіў, закалаціўся, заныў, спалохаўся. А дзе ты быў? Запытаў паліцай. Я хадзіў глядзець ягад, можа, ёсць. Ага, ягадак захацеў. Ніякія там мне ягады. Ач ты, ласунчык на ягадкі. Франц з падстрыжанаю бародкаю. Здзекаваўся з Нявады нейкі тутэйшы хамула ў форме нямецкага паліцэйскага. У Нявады ўсё сціснулася ўсярэдзіне, быццам бы ён праглынуў жывую жабу. Яна ў ім жыве, скача, холодная. Я пайду, сказаў Нявада. Ідзі, дазволіў вялы хамула, дробна міргаючы вачыма на сонцы. Калі табе так хочацца, дык ідзі. Толькі не азірайся. Нявада ўткнуў плечы ад гэтага рогату і рушыў у мястэчка. Яму вельмі хацелася азірнуцца, але ён баяўся. Ён ад утрапення і сам не ўсвядомліваў сабе, што паліцай пратрымаў яго на дарозе даволі такі доўга. Яго здзівіла цішыня ў мястэчку. Зноў як бы ўсе пакінулі сваё жытло. Калі ён дайшоў да свае старой хаты, заўважыў, што ў ёй, каля яе пануе страшнае маўчанне. Пячаць пустэльні ляжала тут вельмі выразна, з вушачнага лежака над сенечнымі дзвярыма на нітачцы павуціння вісеў драбнюткі павучок, і то спускаўся да самага нізу дзвярэй, то зноў паднімаўся. Што ты дарогу загарадзіў, паскудства, буркнуў Нявада і парваў плячом павуціння, уваходзячы ў сенцы. Божа! Тут усё стаіць да гары нагамі. Нават сіні куфар ляжыць бокам і века ў ім адламана. У хаце тапчан адсунены ад сцяны. На ім чамусьці жмуты кудзелі. Няваду больш узнепакоіла агульная сумлецкая пустыня, чым пустыня гэтай хаты. Нідзе ні душы, як вымерла ўсё. Гадзіны са дзве ён чакаў, і ніхто не з'яўляўся. Тым часам і дзень хіліўся з паўдня. Узнепакоены Нявада пайшоў па хатах. Ён не хадзіў, а кідаўся з хаты ў хату, і нікога нідзе. Так ён прамучыўся да захаду сонца, а тады, як п'яны, паклыбаў у свой дом. У гэтыя хвіліны ён быў як атупелы. Бяды навалілася на яго гэтулькі, што ён не бачыў ужо ні канца, ні пачатку ёй. У двары свайго дома ён застаў паліцэйскіх. Яны сядзелі на лаўцы пад клёнам і моцна гаварылі. Яшчэ калі ён толькі ўвайшоў у двор, ён пачуў, ці гэта яму толькі здалося, што паліцыянты гавораць паміж сабою пра Палівоцкага.
Нейкая трывога кальнула яго. Уражаны ён пачаў прыслухоўвацца, сцішыўшы хаду да ганка. Ты чаго? Хто ты? Сказаў адзін паліцэйскі. Як хто? Я гаспадар гэтага дома. То чого ты ходзіш тут, калі ты гаспадар? Тут цяпер гаспадар Герман. І паліцыянт зарагатаў. Я іду взять з хаты сваю старую вопратку. Прыдумаў ён, што сказаць, увайшоў у дом. Дзеля прыклёпу ён там і сапраўды сцягнуў з печы нейкую адзежану і выйшаў з ёю на ганак. Паліцыянты сапраўды такі гаварылі пра Паліводскага. Дурань ты, крычаў адзін другому, гэта не той Паліводскі. Таго немцы не паставілі б за такога вялікага начальніка, бо ён не немец, той же з нашай стараны. Маёнтак таго быў якраз каля нашага сяла, дык я таго ведаю. Я яго бачыў маладога яшчэ, калі ён толькі адзеўся ў ахвіцэрскую форму. Дык гэта той самы і ёсць, бо я яго ведаў, як ён толькі адзеўся ў афіцэрскую форму. Каля вас быў у яго адзін маёнтак, а ў нашай старане два. Яго бацька жыў якраз каля нас у маёнтку, а не каля вас. Цяпер я дома быў, і яшчэ ў паліцаі не падаваўся на тым тыдні. Дык ён прыехаў тыя свае два маёнткі паглядзець. Дзве машыны, в адной сама, у другой аўтаматчыкі. Доўга не быў, закруціўся, прабег свіным трухам каля саду і назад шмаргануў. Там ужо і знаку няма, што гэта быў маёнтак. Хаты стаяць, капуста і садавіна, дзеці гуляюць, а ён сам у цывільнай адзежы. Але жалезны крыж мае, значок нейкі на рукаве. Дык якую ж ён пасаду займае? Якую не ведаю, але вельмі вялікую, бо пры ім такая ахова вялікая не можа быць. Ён жа не немец. А можа, ён для нямецчыны больш зрабіў, як які-небудзь немец? На, глядзі. Вось надрукавана. Прысутнічаў грамадзянскі... Не. Ну хіба ты не ведаеш, што Паліводскі начальнік вобласці? Начальнік усёй грамадзянскай улады, цэлай вобласці. Дурань ты, я гэта ведаю, але толькі не верыў, што гэта той самы Паліводскі. Можа, яны і больш яшчэ спрачаліся, але Невада далей не чуў. Вельмі ўражаны ён прайшоў дваром да выхада на вуліцу, і паліцай гукнуў яму наўздагон. Ну што, забраў адзежыну? Ага, забраў. Ну дык ідзі спаць. Пайду спаць, адказаў Невада, не могучы пазбавіцца свае трывогі. Такі і праўда пойдзеш спаць? Хіба ў цябе нікога не забралі? Абазваўся паліцыянт. Я сабе так, мармытнуў Невада, нічога не разумеючы і жадаючы хутчэй адзіноты. Быццам вылупцаваны дзеля чужой забаўкі перад усімі людзьмі, ён дайшоў, унурыўшыся да свае старое хаты, і ўбачыў там Вольку, у смутку і адчаі. Толькі цяпер ён дазнаўся, што было ў гэты дзень у мястэчку. У гэты дзень забралі ўсіх маладых дзяўчат і хлопцаў, якія трапляліся на вочы. На вочы трапілася і Ліза, і ўсіх павезлі на грузавіках кудысьці брукаваным выездам да шашы. Волька выбегла следам за мястэчка, і пакуль не зніклі машыны, бачыла, як вецер ірве хусцінку на Лізінай галаве.
Машины зніклі за ўзгоркам, Волька вярнулася ў старую хату і упала тварам на стол. «Я буду думаць, што рабіць», — сказаў Нявада. «Што ж ты прыдумаеш? Машына з Лізай уже за сотні вёрст». «Я прыдумаю», — сказаў Нявада, адчуваючы сябе, як смертнік у камеры перад канцом сваім. І чуючы дрыжанне сэрца і ўзбуджанне ад адной толькі думкі, якая фармавалася ў яго галаве: «Божа, памажы мне, каб усё так і было добра. Тады я зберагу яе малую дзеля таго, што пасля настане, дзеля таго, што добрае будзе. Памажы мне выратаваць яе». Так ныла яго душа. Губы ж былі жорстка сціснутыя. Твар нахмураны. Усю ноч ён не спаў і чуў, як уздыхала Волька. Для яго яна зноў стала малой Волечкай. І зноў вобраз яе зліўся з вобразам Лізы, якая цяпер, хто ведае, дзе ўжо яна і што ўжо яны зрабілі з ею. Ён пайшоў шукаць Кастуся і нідзе яго не знайшоў. Тыя некалькі дзён, што прайшлі, пакуль немаведама, дзе дзелася Волька, варты былі яму многіх месяцаў. Вочы яго сталі глыбокімі і цёмнымі, голас пацішэў. «Дзе дзелася Волька?» Людзі, што зноў адзін за адным варочаліся ў Сумлічы, расказвалі, што грузавікі з дзяўчатамі і хлопцамі пайшлі да Шашы, проста выехалі на скрыжаванне і адтуль рушылі па дарозе той, што вядзе на Бабруйшчыну і далей. У дарозе яны і зніклі, і як быццам бы назад не варочаліся, прынамсі ні ў той дзень, ні назаўтра ніякіх машын праз скрыжаванне не праходзіла, так казалі ў Сумлічах. А хто гэта дапільнаваў аж праз 2 сутак, што на скрыжаванні не было машын? Пра гэта ніхто не ведаў. Тым часам уночы многія заўважылі, што праз Нясвіцкую вуліцу прайшло многа нейкіх людзей, і за імі ехала некалькі фурманак. Ці мела гэта якое дачыненне да таго, што немцы павезлі некуды сумліцкіх дзяўчат і хлопцаў, не ведалі, але некаторыя яшчэ больш унылі душою, а некаторыя ўзрадаваліся. Прайшло не больш як 2 сутак, і Нявада дайшоў выразнасці. Нарэшце такі. Волька вярнулася. Нявада аж пошапкам гаварыць стаў. Так ён чакаў, што скажа Волька. А што яна новае сказала? Ён жа загадзя ўсё гэта ведаў. Ён жа казаў яму: «Жалезнага звера голым пальцам не задушыш, а трэба перахавацца і перачакаць, пакуль звера даб'юць. На гэта ёсць войска, армія ж недзе павінна даць яму ў косці. А то дзе гэта хто бачыў?» Волька сказала, што Костусь з усімі, з кім ён быў разам, выходзілі на Шашу, запынілі 2 нямецкія машыны, збілі з іх немцаў і на гэтых машынах вялікім гуртам дагналі тыя 4 машыны сумліцкімі хлопцамі і дзяўчатамі. 2 заднія машыны яны збілі з дарогі, перабілі канвойных, і ўсе, хто быў пад канвоем, пайшлі з імі, пабраўшы зброю ад мёртвых немцаў. Але 2 пярэднія машыны вырваліся далей у дарогу і зніклі туды, куды ехалі.
Ліза асталася там. Божа найвышшы! А самога Костуся ты бачыла? Я была з ім разам. А сам я прыйдзе дадому? Не, я да яго пайду. Ну то не чакайце мяне хутка. Я пайду ў дарогу. Можа, гэтая моя дарога будзе не меншая, як тая, што я некалі з нямецкага палону варочаўся. Не нагамі я гэтую дарогу мераць буду, а душою. Вочы яго пачырванелі, ён дакрануўся да канца носа нацягнутым на кулак рукавом. А куды ж ты гэта пойдзеш? Дык чаго ж ты так грозна пытаеш мяне? Ты сама была малая і звалася Волечка. Я толькі пра цябе такую і думаю. Ці ты верыш, што чалавек не вытрымае, каб вечна быць зверам? Вырві ты з чалавека сэрца і ўстаў на яго месца звярынае. Дык у чалавечых грудях і звярынае сэрца стане чалавечым. Звер лагаднейшы за чалавека. Ён, калі не галодны, тады ён як дробная птушка. А гэтаму двуногаму чорту вечна ўнімку няма. Каб адно пайшлося добра, я выратую Лізу і ўхаваю яе да лепшай часіны. Бывай, Волечка. Твар яго ўздрыгваў. Ён узяў тонкі кіёк і выйшаў з хаты. Волька таксама выйшла з хаты, замкнула дзверы, вальней распусціла на галаве хустку і праз некалькі хвілін ішла ўжо сцежкаю полі. Часамі днём позняга лета пачынае хмурнець дзень. І гэта не збіраецца на дождж, а незаўважна падплылі павевы восені. Лёгкая плынь ветру зноў заціхне, і дзень зноў зіхаціць сонцам. Але ўжо астаецца пячаць летняга адцвітання. У поўнай сіле сваёй цвітуць летнія кветкі, і трава адростае пасля касы, а сэрца чуе, што не так ужо гудзе пчала над жоўтым малачайнікам. І вада ў рэчцы плыве, здаецца, цішэй. Яшчэ ў пачатку ліпеня бывае жаўцее адзінюткі лісток на бярозе. І так ён сярод пышнай зеляніны трымаецца доўга. А ў гэты дзень ён адарвецца і кружыцца ў паветры, пакуль ляжа ў траву. К вечару пакідае звінець неабдымная шырыня летняга дня. Кладецца цішыня на зямлю. Жоўты лісток з бярозы ляжыць у траве і відзён здалёку, і без яго, здаецца, не пахнуў бы так чабор. Не такі прывабны здаваўся б верас, і не было б такога вялікага шчасця ў душы. Бачыць траву і дрэвы, сіратлівы куст шыпшыны і вершаліну высокай хвоі, на якой ціха ляжыць праменне блізкага да заходу сонца. К вечару вецер сціх, і бязлюдная лясная дарога была зусім ціхая. У нізкіх месцах на ёй стаяла вада. Велічэзная бяроза ўзнімалася і над дарогай, і здавалася над усім лесам. Жоўты лісток з бярозы заблытаўся ў траве
і вісеў у ёй. Многа было верасу, выносістыя хвоі ішлі ўгару, сонца ляжала на іх вершалінах. Блізка быў вечар. Пры самай дарозе ў густым зарасніку ядлоўцу і крушыны, на паваленым навальніцай ўжо струхлелым дрэве, сядзеў Сымон Ракуцька. Еў хлеб і глядзеў на жоўты бярозавы лісток у траве. Ён быў нейкі нерухомы. Твар задумёны, маўклівы, жаваў ён павольна, як бы смакуючы, або да чаго прыслухоўваючыся. Ці, можа, жоўты ліст абудзіў у ім журботны сум. Вечарэла. Час ад часу Ракуцька паднімаўся, вытыкаўся на дарогу, акідаў яе позіркам у два бакі і зноў адыходзіўся ў гушчар сядзець, жаваць хлеб і глядзець на жоўты лісток. Калі пачало змяркацца, ён узнепакоіўся, стаў часцей выглядаць на дарогу, схаваў у торбу недаедзены хлеб, скінуў боты, перакруціў на нагах анучы, зноў абуўся. Твар яго меў нахіл быць даўгаватым. Тыдняў два няголеная барада ўжо густа адростала, ужо добра ўмеркла, ужо і лісток ледзь відзён стаў, а чалавек трымаў сябе на гэтым месцы ўсё так жа. Ён быў як прывязан тут. Некалькі разоў засаб ён уздыхнуў: «Божа мой, Божа мой!» Здавалася, што яму цяжка тут чакаць таго, чаго ён чакае. Нарэшце, калі ўжо зусім сцямнела, ён выйшаў на дарогу і стаў у нерухомасці, прыпершыся плечуком да вялікай бярозы. Ён не ўглядаўся, а толькі прыслухоўваўся. Над лесам засвяціліся зоры, а ён усё стаяў. І так, можа, некалькі гадзін. Ужо і зоры ночы позняга лета папялець сталі. Ён апошні раз уздыхнуў, успамянуўшы Бога, знайшоў папацёмку сваё ранейшае месца пры паваленым дрэве, лёг на зямлю галавой на трухлявы ствол і адразу заснуў, як самы стомлены чалавек. Ні разу ён не паварушыўся, аж пакуль высокае сонца новага дня не засвяціла яму проста ў твар. Тады ён прахапіўся, затрапятаўся, плюнуў і ўздыхнуў. Зноў вызірнуў на дарогу. Непамыты пасля сну і змяты твар яго быў шэры, і смутак ляжаў на ім. Ён дастаў з торбы абкусаны учора хлеб і зноў стаў есці яго. Цягавіта, як добры гаспадар ходзіць за плугам, ён зноў стаў акідаць у два бакі вачыма дарогу, зноў час ад часу садзіўся на паваленае дрэва. Прыйшла хвіліна яму нарэшце пачуць штосьці такое, чаго ён, можа, так доўга і чакаў тут. Гэта ішоў хтосьці поблізу. Тут выразна чулася чалавечая хада. Ціхая ў самой сабе і лёгкая, але яна чутна была здалёку. Вядома, у лесе, дзе пад нагамі ўсяго многа. Твар у Ракуцькі адразу ажыў, як толькі ён пачуў нечую хаду. Здаецца, рукі яго задрыжэлі, позірк пацвярдзеў, пастава выпрасталася. Ён прыліп да вялікай бярозы над дарогаю сярод такіх жа вялікіх хвояў і пачаў углядацца туды, адкуль чуўся чалавек. Дзень быў ужо ў самай сіле, а ў дзень, калі ціха, у лесе здалёку чуваць.
Так што гэтаму чалавеку прыйшлося доўга чакаць, пакуль наблізіўся той, хто недзе тут ішоў. З-за свайго дрэва Ракуцька ўбачыў незнаёмую яму постаць дзіўнага выгляду. Это быў малады чалавек з парыжэлымі ад сонца валасамі на галаве і палупленай ад ветру скурай на твары. Ён быў такі бледны, што яго не брала загара, і такі худы, што адзежына на ім матлялася, як на калу. А ішоў ён так павольна і так яго вадзіла ў бакі, што льга было думаць, што ён некалькі тыдняў нічога ў рот не браў. Або яго месяц мучылі і спаць не давалі. Ён вяла, як не свае, перастаўляў ногі і прысутульваўся ідучы. На твары яго было напісана гэтулькі абыякавасці да ўсяго навакольнага і да ўсіх мэт, калі яны былі ў яго, што было падобна, што ў яго навек патухлі ўсе жаданні і імкненні. Сымон Ракуцька бачыў гэты холад на маладым твары невядомага падарожнага і пачаў траціць сваю ранейшую ажыўленасць. Ён хутчэй дзівіўся, чым трывожыўся або узбуджваўся. Ён стаяў і чакаў, пакуль невядомы падыдзе блізка, каб ціха гаварыць з ім, а не крычаць яму здалёку. А той пакуль прыклыбаў да вялікай бярозы, Ракуцька паспеў даесці хлеб і скруціць у жмут пустую торбу. «Стой! Хто?» — сказаў Сымон Ракуцька, і толькі цяпер заўважыў, што адзежа на маладым незнаёмцы ўся матляецца шматкамі, зіхаціць дзірамі, і што голае цела паблісквае праз дзіры, і ніводная дзіра нідзе не латалася, і ўсе гэтыя транты вывалены ў зямлі і выфарбаваны ў колеры зяленева і лясной цвілі. Невядома ўздрыгануўся, але адразу ж ізноў унурыўся і спыніўся перад Ракуцькам. «Куды ідзеш і хто ты такі?» — сказаў Ракуцька. Невядомы маўчаў, як бы мову яму зацяло. Ракуцька бачыў, некалькі разоў ён праглынуў сліну. Язык яго не варочаецца, каб сказаць што-небудзь. Ён быў падобен на вельмі хворага чалавека. Сэрца ў Ракуцькі зашчымела, ён дакрануўся да рукава незнаёмага абарванца і бадай што шэптам прагаварыў: «Дык што ты? Захварэў, ідучы?» Незнаёмец шпарка перавёў вочы з зямлі на Ракуцькаў твар. Здавалося, што ён бы як устрапянуўся. І гэта, напэўна, так і было. Не дзіва, калі ў пустэльні загучыць чалавечы голас ад сэрца, то, здаецца, ён можа падняць на ногі мёртвага. Ці няма тут дзе поблізу, каб мясціны прымятае паляжаць? «Унь!» — ткнуў Ракуцька пальцам у гушчар. Невядома, з такім выглядам, як бы ён быў тут адзін, адразу сунуўся туды і адразу лёг пры паваленым дрэве на ўмятую ў зямлю траву. Гэта было тое месца, дзе ўночы спаў Ракуцька. Малады абарванец заснуў адразу, як толькі заплюшчыў вочы. Ракуцька паглядзеў на яго, уздыхнуў. Зноў выткнуўся на дарогу, каб наглядаць яе. Учарашняга жоўтага лістка ўжо не было, а на яго месцы ляжалі два свежыя, і трэці круціўся ў паветры. І восень падкралася, Божа мой найвышшы, уздыхнуў Ракуцька
і пільным вокам акінуў дарогу ў два бакі. На дарозе было пуста, але ўзнімаўся ветер, у дрэвах загуло і зашапталася. Ракуцька пачаў часцей вытыкацца на дарогу. Надвечар надвор'е схмурнела, ветер аціх, малады абарванец ужо сядзеў і вяла вадзіў навокал сябе вачыма. Ракуцька, здавалася, забыўся пра яго, стаў неспакойны і не сыходзіў з дарогі. Нават раз ён шаптаў сам сабе: «10-ы дзень, жартачкі, і няма!» І вось зноў настаў момант. Нехта шпарка і шумна ішоў дарогаю. Ракуцька застыў на месцы. Расчырвонены і спацелы падарожнік неўзабаве быў тут. Ракуцька шпарка рушыў яму насустрач, і яны імкліва абняліся. Гэта быў Тамаш. Ён быў у ботах і пінжаку паверх рубашкі. Торба з хлебам вісела на яго левай руцэ. «Я 10 дзён усё стаю на гэтым месцы», — сказаў Ракуцька. «А цябе доўга не было. Бо мне было нелёгка дабіцца пад Перабродскую злыбеду. Там густа нямецкія гарнізоны стаяць. На дарогах варты много. Дык я такога даваў кругу, што ўтройчы дарога моя пабольшылася. Ну што? Як там? Это правда, што там лагер да забраных немцы зрабілі. Кажуць, што ў лагеры 5000 людзей, але цяпер менш, бо нядаўна, можа, больш як палавіну пагналі недзе на работу. А хіба льга дазнацца? Асталася яна ў лагеры ці на рабоце. Я падбіраўся пад самы лагер. Уночы я ляжаў у траве і глядзеў на калючую загарадзь. Калі ісці з поўдня, то льга праз купісты торф падысці ціхом, і ніхто не заўважыць. Там бадзяюцца людзі, у таго жонка, у тае муж у лагеры. Ну, добра, я тут зноў вярнуўся, мяне чакаюць. Я ім расхваліў удачу, калі толькі гэта праўда, што з гэтага боку варушацца людзі. Ты, мусіць, тут 10 дзён сядзеў і нічога не дазнаўся. Як гэта не? Я, праўда, сам не быў там пад Сумлічамі, але гэта праўда, што там людзі варушыцца пачалі. Праўда і тое, што на шашы ці недзе там ля вялікага скрыжавання яны 2 машыны з арыштаванымі ад немцаў адбілі. Я нават больш дазнаўся. Гэта там сабраў іх усіх сумлічанін Кастусь Лукашевіч, а ў гэтага Лукашевіча дачка малая яшчэ ў лагеры сядзіць. Цяпер там пад Сумлічамі немцы салдат больш наслалі і вынюхваюць все норы, каб напасці на след. Дык яны, тыя сумлічане, сюды падбіраюцца. Тут быццам вальней. Ось і раскідай розумам, як хочаш. Яны далі мне так ведаць. Калі я захачу яшчэ з імі пагаварыць, то на вялікім скрыжаванні трэба толькі знак ім падаць, а знак такі. Трэба там пад вялікім дрэвам 3 разы засаб зрабіць што-небудзь такое, чаго сталы чалавек ніколі не робіць, і чакаць, пакуль хто-небудзь ад іх абзавецца. Але мне сказалі, пасябруюцца яны з намі толькі тады, калі ў нас кулакі здаровыя знойдуцца. А так, калі толькі каб пабедаваць, дык яны і гаварыць не будуць. Дык гэта і добра. Ідзі туды, зрабі там пад дрэвам, чаго добрыя людзі не робяць, і скажы, што я ведаю, з якога боку і калі падысці да лагера. Я павяду іх, усіх, няхай ідуць сюды, адгэтуль бліжэй і зручней.
Я пойду і прывяду сюды людзей, і мы тут спаткаемся, каб разам ісці на перабродскую злыбяду. Добра, я толькі падрамлю тут. Заўтра зранку разыдземся кожны ў свой бок. Ну, а Лізаветы нідзе так і не чуваць. Няма. Божа мой найвышшы, як жа так брыдка павярнулася ўсё. Чакай, давай лепш паемо з мае торбы і падрэмлем. Дзе тут каб зацішней? Тамаш страсянуў сваю торбу на руцэ і ступіў крокаў 3 ў гушчар. І адразу спыніўся, як аслупянелы. Там сядзеў малады абарванец з вялым позіркам. Каб не празмерная хударлявасць яго твары, каб не смуглявая загарэласць тамашовага твару, можна было б адразу сказаць, што яны аднагодкі. «Што ты тут робіш? Хто ты?» – сказаў Тамаш. Абарванец паволі крутнуў направа і налева галавой, і за яго адказаў Сымон Ракуцька. Божа мой, я забыўся, што ён тут сядзіць, а мы ўсё гаварылі. Хто ён такі, каб жа я ведаў. Дарогай ішоў паспаць папрасіўся. Это ж не хата, каб начаваць прасіліся. Хто гэта ў каго просіцца спаць пад куст? Ты, ну, абзывайся, не маўчы, кажы, хто ты такі? Есці дайце, сказаў невядомы. На табе хлеба і сала, Тамаш падсунуў яму яду. Але кажы, хто, адкуль, куды цягнешся, да каго, каму служыш? Каму служыш? Немцам ці людзям? Ну, чого ж ты жуеш моўчкі? Тамаш падняў кулак. Расказвай усё чыста, а то зараз больш не дажджэш на зямлі сядзець. Калі што ўтоіш, на месцы палажу. Тамаш выцягнуў з кішэні пісталет. Спавядайся. Малады абарванец зварухнуўся, па яго твары пайшла хваравітая грымаса, ён наморшчыў лоб і пачаў. Я ўсё чуў, што вы паміж сябе гаварылі. Я ведаю, хто вы, і кажу вам. Я ненавіджу тое і таго, што і каго вы ненавідзіце. Але я скончу есці, і тады пачакаю і раскажу всё пра сябе. Бо я так згаладаўся і аслабеў, што ледзьве сядзець магу, не тое, каб доўга гаварыць. Так і кажы, што гаварыць не хочаш. Не, я сам хачу паспавядацца. Тады з мае душы спадзе цяжар, які душыць мяне. Скажы коротко, па кім-небудзь у цябе душа баліць? Па самім сабе. І нікога ў цябе няма? Выйшаў з панурасці Сымон Ракуцька. Няма. Дзе ж ты всіх патраціў? Той маўчаў. Тамаш стаяў над ім і не спускаў з яго вачэй. Сымон Ракуцька пачуваўся так, быццам зараз лясне над ім гром. Малады абарванец так увайшоў сябе і думкамі сваімі і пачуццямі, што, здавалася, ён і позірк вачэй сваіх паставіў у сярэдзіну самога сябе. Вочы яго і сапраўды ў гэты момант глядзелі самі ў сваю глыбіню. Пачалося маўклівае чаканне. Невядомы раптам і рвануўся на ногі, адзін момант пастаяў і
і сеў на паваленае дрэва. Як толькі сеў, з першай жа секунды пачаў гаварыць: «Я завуся Люцыян Акаловіч, спавядаюся вам ад сэрца, бо, можа, я ў свае 20 год ужо дажываю апошнія дні свайго жыцця. Я радзіўся там, дзе і вырас, это дробны фальварак паміж Клецкам і Нясвіжам, бліжэй да Клецка. Гэты фальварак мой бацька арандаваў з 921 года, а ў 20-м годзе мой бацька разам з маею цяжарнаю мною маткаю выехалі туды пад Клецак следам за польскім войскам, якое адыходзіла з усходняй Беларусі на захад. Мой бацька пакінуў пад Бабруйскам свой невялікі маёнтачак, 10 на 100. У гэтым маёнтку датуль і праходзіла яго жыццё. Мой бацька меў многа польскіх грошай і каля Клецка адразу заарандаваў фальварак. Мог бы яго і купіць, але ён меў думку, якая не дазваляла яму рабіць гэтага. Думка яго была такая, што ён належаў да тых небагатых землеўласнікаў, якія былі ў блізасці з вялікімі тутэйшымі зямельнымі магнатамі цераз польскую думку. Спачатку гэтая думка была такая, што Польшча павінна быць ад мора і да мора. А калі прыйшлося ўсім выехаць на выгнанне ад бальшавікоў, то думка гэта стала такой: ад мора да мора, як сабе там хоча, а самае важнае, каб Польшча стала шырэй, ад Нясвіжа да Бабруйска, каб хоць так. Тады, можа, можна будзе вярнуцца ў свае маёнткі. Тады пачалася мара аб пашырэнні Польшчы на ўсход, хоць на малую разлегласць. Арандуючы фальварак пад Клецкам, мой бацька толькі і думаў, што аб звароце свой маёнтачак. А дзеля гэтага ідэя пашырэння Польшчы на ўсход стала яго як бы мэтай у жыцці. І ўсё сваё жыццё ён гэтага чакаў. Раней ён проста жыў, а з гэтага часу пачаў ненавідзець усё, што не польскае. Радзіўся і пачаў расці я. Мне бацька і прышчапіў свае жаданні. Яго думкі сталі маімі думкамі. Калі я дароста ўжо да свайго юнацтва, я вырас з думкаю: калі-небудзь адбудзецца паход на ўсход, і Польшча асталюецца па ўсёй усходняй Беларусі. А слова «Беларусь» мы смяяліся. Ніякай Беларусі няма, а ёсць Польшча. Гэта была і моя вера. Я скончыў гімназію і праходзіў факультэт у Віленскім універсітэце і мог стаць высокаасвечаным юрыстам. Ды шчасця не было ў душы маей. Бо я вечна думаў пра тое, што недзе каля Бабруйска ёсць месца, якое чакае мяне і дачакацца не можа. І што там гучыць мова такая, якая там ёсць, і гэта маё няшчасце.
бо мне трэба, каб там нічога, нават і шум ветру не чулася, а толькі каб з таго месца, а не з Варшавы, каб гучэла толькі польская мова. Я любіў той фальварак пад Клецкам. Але ён жа быў і маёй атрутай. Там ёсць нізкае і шырокае дрэва, клён, які ўрэзаўся ў маю душу змалку. Але і ён, мне здаецца, нечым несапраўдным. Хоць мне і цяжка ведаць, што, можа, я ўжо ніколі там не буду, і гэтае дрэва не ўбачу. Всё это так сабе, а сапраўднае там, на ўсходзе, дзе павінна стаць Польшча. Так мне здаваўся ўвесь свет, і я жыў сярод прывідаў і зданяў. Ой, тым часам у нас пачалося расчараванне. Бо ніякага паходу на ўсход не было. А годы ішлі, і мой бацька стаў старым чалавекам. Мы пачалі думаць супроць нашага ўрада, бо ён яшчэ ўсё не скамандаваў войску рынуцца на ўсход. А тут з'явіўся стары афіцэр пагранічнай службы Палівоцкі, які дзеля сваіх мэт перавёўся з усходняй граніцы на граніцу з Германіяй. Мэты яго былі такія. Ён быў у змове з нямецкімі агентамі і стаў завярбоўваць нашу моладзь для ўдзелу ў тым паходзе на ўсход, які падрыхтоўваўся у Германіі. Служачы на германскай граніцы, ён сам накіроўваў нас у Германію праз граніцу, а там нас аддавалі ў школы шпіёнаў, змоўшчыкаў, агітатараў і дэсантнікаў. Я пайшоў на гэта вельмі ахвотна. Мой бацька благаславіў мяне ў дарогу і сказаў, што Палівоцкі не які-небудзь адзінокі авантурыст, і што яго Ой, што яго добра ведае нават такая высокая асоба, як міністр Бэк. Адным словам, я пакінуў, як цяпер сам бачу бацьку і матку, клёну фальварку і замілаванасць да навукі ў Віленскім універсітэце, сваю маладосць і жыццё, будучае маё ўсталасці, сціснуў зубы і рынуўся, як мы ўсе думалі, насустрач нашай будучыні, якую мы спадзяваліся знайсці, трымаючыся за абцас нямецкага бота. Палівоцкі быў нашым шэфам. Ён наведваў нашы школы і казаў нам, што служыць Германіі цяпер гэта значыцца дбае аб Польшчы. У тыя часы ён ужо зусім пакінуў службу у польскім войску, а служыў і жыў недзе ў самой Германіі. А тым часам нас вучылі не толькі шпіёнству, а і ўлівалі ў нас па кроплі атруту, спачатку абыякавасці,
а пасля і непрыязні да Польшчы. Ужо тады я пачынаў задумвацца над усім гэтым, але трымаўся, зацяўшы душу, бо спадзяваўся на прыход будучыні. Калі мы паможам Германіі пакласці пад польскія ногі ўсходнія землі. Восень 939 года нас пратрымалі пад пільным наглядам. І калі Польшчы ўжо не было, мы вытрымалі экзамен на гатоўнасць да вялікага паходу на ўсход. Нарэшце гэты паход пачаўся. Больш як за месяц да яго я перайшоў ля Бярэсця граніцу і пабраўся сюды, прайшоўшы праз той мой фальварак каля Нясвіжа і Клецка. Бацька, маці і старая жанчына, моя былая нянька, і цяпер благаславілі мяне. Бацька мне сказаў: як толькі Германія знішчыць савецкую дзяржаву на ўсходзе, то Польшча зноў устане. Я не задумаўся, адкуль бацька ведае гэтую праўду, гэтакую праўду, а? І рушыў далей на ўсход. Я бадзяўся па полі і лесе, адзічэў і чакаў. Калі Германія рынулася на ўсход, я калаціўся ад радасці. За гэтую радасць нейкі чалавек на дарозе даў мне жалезам па галаве. Я зваліўся, некалькі тыдняў качаўся каля дарог, баючыся кожнага чалавека, і разам з сабакамі і свіннямі, едучы траву і усялякае паскудства ў ямах і канавах. Мяне апанавала крываўка. Я ляжаў 3 тыдні пад кустамі і вылечыўся голадам. Але лежачы так я захаладзіўся і, мусіць, перанёс запаленне лёгкіх. Дык я пачаў лячыцца сонцам. І вось ужо 3-й дзень, як цягнуўся па крысе, зайсці куды да людзей мне няма як. Мяне могуць забіць, калі дазнаюцца, хто я такі. Але мне цяпер ужо ўсё роўна. Будучыня моя прыйшла. Вось яна якая, як валачашчы сабака, адзін і без нараду, без надзеі і веры. Пазаўчора я яшчэ думаў дабрысці як-небудзь да таго фальварка. Ужо ішоў той бок і напаткаў на дарозе жанчыну адтуль. Яна шукае сваіх дзяцей. Ад яе я дазнаўся, што маю матку немцы спалілі жывую ў доме, а бацьку павесілі перад домам з падазронасці, што яны нібыта кагосьці хавалі. Я спрабаваў прыстаць да немцаў, якім я ўжо зрабіў сваю справу. Але ж я не немец і не паляк, а тутэйшы з-пад Клецка. У душы ў мяне так жа пуста, як і ў кішэнях. За плячыма ў мяне ганьба, а перад вачыма
пустэча. Немцы мяне страляць хацелі. Я ледзьве выратаваўся. Бо ты, абазваўся Сымон Ракуцька, па-сабачы спадзяваўся на сваё шчасце. Няхай бы ты зерне сеяў і хлеб жаў. А то ты бачыў сваю радасць у тым, што нехта пойдзе, як ты кажаш, на ўсход чалавечыя косці трушчыць і кроў ліць. Як свет стаіць, то яшчэ не было вядома, каб на нянавісці вырасла шчасце, а радасць на чужой бядзе. Ды куды ты цяпер маеш ісці? Запытаўся Тамаш. А ці ведаеш ты, што калі разабрацца, то я сам павінен быў бы табе адразу галаву зняць за тое, што я вырас бесправам чалавекам звацца на сваёй роднай зямлі. Акаловіч змоўчаў, а пасля адказаў: куды маю ісці? Мне цяпер трэба, каб хто павёў мяне за руку, але ў мяне ажывае і ўжо гарыць прага расквітацца з Палівоцкім. Ён згубіў мяне, і не толькі мяне аднаго. Ён пацягнуў на гэтую сцежку. А Палівоцкі хіба чуцён дзе? Ажывіўся Сымон Ракуцька. Палівоцкі, начальнік акругі. І цяпер бывае часта ў тым сваім маёнтку, які калісьці прагуляў карты, калі мяне яшчэ на свеце не было. Я спатыкаў тут нашых, а яны ведаюць. Гэты маёнтак тут, на гэтай самай дарозе. Мне казалі, там ідуць радзей хваёвыя лясы. Маёнтак захаваўся цалкам, дом, паркі, сады і ўся будоўля. Але пакуль Палівоцкі ўспомніў пра маёнтак, ваенны начальнік акругі абгледзеў яго і хоча сабе прысвоіць. Палівоцкі жыве ў маёнтку і спрачаецца з ваенным немцам. Але куды ты ідзеш? Ледь не крыкнуў Тамаш. Я? Іду ў той маёнтак. Можа, мне там пашанцуе расквітацца з Палівоцкім. А тады што? А тады куды закіне ветер, або хоць канец. А дзе табе жалезам галаву растаўклі? У вялікім скрыжаванні. Ты там доўга быў? Я там перабыў усе свае хваробы. Што там чуваць? Каго ты там баяўся? Немцаў баяўся. Ім стараўся на вочы не трапляцца. Яны і слухаць не хацелі, што я ім служыў. Тамашніх людзей баяўся. Там нейкі Лукашевіч чуцён. Якраз на вялікім скрыжаванні, калі я яшчэ ў тым баку быў, ён напаў на цэлую калону нямецкіх грузавых машын. І ўсе яны там на дарозе і асталіся. Я дрыжаў, каб і яны мяне не ўбачылі дзе. Ось я
як голы. Тут перад вами. Я нічога не ўтаіў і нічога не выдумаў. Я даўно ўжо так не еў, як цяпер з вашых рук. У цябе зброя ёсць? А ніякае. А чым жа ты з палівоцкім квітацца будзеш? Я там, на месцы, што-небудзь прыдумаю. А так мне смелей ісці. Выверні кішэні і пакажы пазухі. Добра, добра. Ось так. А цяпер скажы, як на споведзі. Уночы не ўцячэш, калі цябе не вартаваць. А куды мне ад вас уцякаць? Ну дык кладзіся на траву і спі, бо ўжо вечар нахапіўся. Яшчэ пакуль сонца зойдзе, можаш выспацца. Акаловіч скруціўся ў жмут і стаў густа дыхаць у ствол паваленага дрэва. Бліжэй к дарозе лёг Тамаш. Сымон Ракуцька прыпёрся плячыма да бярозы і задрамаў. Ноч прайшла як адзін момант. Першы прахапіўся Сымон Ракуцька і штурхануў Тамаша. «Пакідаю яго табе», — сказаў Тамаш да бацькі, паказваючы на соннага Акаловіча. «Каб ён нам не нашкодзіў». Яны абняліся і пацалаваліся, і Тамаш адразу рушыў у дарогу. Ракуцька штурхануў Акаловіча. Той заварушыўся і ўстаў, нейкі занадта рухавы. «Мне трэба ісці зараз», — сказаў Ракуцька. «І я пайду», — абазваўся Акаловіч. «Куды?» «Я з'яўлюся да Палівоцкага і вазьму яго за горла». «Ад чаго ты такі трапяткі сёння стаў? Учора ты быў вялы, як п'яўка. Мне сёння лягчэй, і на душы лягчэй, калі я скінуў з яе камень гаворкаю з вами. Мне можна ісці? Пачакай, пачакай. Я цябе павінен тут раней прыкончыць. А ты сабе ідзі куды хочаш. Это ж і ты абкрадаў мяне, калі ад мяне ўкралі маіх дзяцей». Сымон Ракуцька дастаў з-пад жакеткі рэвальвер. Акаловіч пабялеў і астаўся стаяць. Ракуцька прыгнуўся ў куст, развязаў торбу. «На! І ты жуй, выварак чартоўскі!» Сонца яшчэ не дайшло да паўдня, як Акаловіч папрасіўся ў Ракуцькі, каб той дазволіў яму ляжаць. Ракуцька кіўнуў галавой. Акаловіч быў, мусіць, вельмі абыякавы да свайго стану, бо як толькі лёг, адразу заснуў, зноў носам у ствол паваленага дрэва. Ракуцька паглядзеў на яго, сеў каля свае торбы. Чалавек, які доўга быў толькі сам з сабою, можа мець прывычку гаварыць сам сабе. Сымон Ракуцька мыляў губамі і шаптаў сабе пад нос. «Як сонца ніжэй сплыве, пайду ў дарогу, каб ісці да позняй ночы. А што з гэтым безгалоўным прайдзісветам рабіць? Перуны яго ведаюць. Можа, застрэліць падлу?» Ракуцька абмацаў свой рэвальвер
і ўбачыў, што Акаловіч спіць, як уліплы ў зямлю. Ракуцька паглыбіўся ў свае думкі, сцішыўся. Лёгкая дрымота агарнула яго, а пасля ён і прыснуў трохі. І, можа, нават больш, як трохі, бо, прахапіўшыся, убачыў, што сонца ўжо куды ніжэй стаяла. Шпарка ўстаў ён і з раптоўнай трывогай убачыў, што торбы з хлебам каля яго не было. Машынальна кінуў ён вачыма да паваленага дрэва. Ніякага там Акаловіча таксама не было. Адно прымятая трава сведчыла, што на ёй ляжаў чалавек. Ракуцька ўтрупянеў. Азірнуўшыся на ўсе бакі, ён у момант сабраўся ў сваю дарогу. Месца гэтае асталося пустое і аставалася так, можа, больш за тыдзень. За гэтыя дні з бярозы нападала на дарогу многа жоўтых лісткоў. Кожны раз надвечар, калі яснае сонца перад захадам сваім прабівалася праз вершаліны лесу і свяціла на дарогу, жоўтае лісце вельмі яскрава выбівалася з зялёнага колеру травы. Аднойчы ў гэты час дня да гэтага месца падышоў Нявада. Ішоў ён роўнаю размеранаю хадою, і адзежа на ім, той самы выцерты плашч і ўсё іншае, абтрапалася, абшморгалася аб зямлю і траву. У вялікай адзіноце ён стаяў пасярод дарогі над жоўтым лісцем і некалькі разоў уздыхнуў. Божа мой, Божа, восень! Пасля той жа ранейшай паходкай рушыў далей і скрыўся ў прыдарожных дрэвах. Яшчэ праз колькі дзён гэтай лясной дарогай прайшлі два нямецкія танкі і густа абстралялі лес паабапал дарогі. А пасля гэтага назаўтра тут праехалі 4 грузавікі, паўнюткія нямецкімі аўтаматчыкамі. Следам за грузавікамі ішла лёгкая машына. У ёй сядзеў нямецкі афіцэр узросту сярэдняга і такой жа афіцэрскай годнасці. Аўтаматчыкі таксама абстралялі лес паабапал дарогі. Пасля гэтага яны праскочылі праз лес назад і паімчаліся шляхам на захад. Даехаўшы да вялікага скрыжавання, яны выкіраваліся на шашу і спыніліся на абочыне. Афіцэр закамандаваў чакаць, салдаты паселі на адкосах, гаварылі, смяяліся і курылі. У той жа самы дзень ранішнім цягніком з захаду ў Баранавічы прыехала пара пажылых немцаў. Ён і яна. Яна яго называла Густавам, а ён яе Гертрудай. Кожнаму з іх было год пад 60. Паважна гэтая пара выйшла на пляц перад ганкам Баранавіцкага вакзала, і ён некалькі разоў пільна азірнуўся, а да яго ўжо ішоў з роўнай выпраўкай плячысты і разам з тым тонкі ў стане з вясёлым тварам і, здаецца, вельмі жыццярадасны чалавек у вайсковай форме. Але, можа, ён і не быў чыстым вайскоўцам, бо некалькі чалавек цывільных чыноўнікаў абкружвала яго. Ішла за ім і вайсковая ахова, салдаты з аўтаматамі і з іншаю зброяй. Гэта быў нейкі паважны чын. З усяго было відаць.
Ён подбегам падышоў да таго, каго Гертруда звала Густавам, і яны абняліся, пацалаваліся. Сама Гертруда з роўнай усмешкай на сціснутых губах абняла санавітага чалавека і назвала яго таксама Густавам. А той адказаў старой жанчыне доўгім пацалункам і пад руку падвёў яе да машыны, што стаялі з левага боку ад ганка. Ён пасадзіў Гертруду і Густава в адну з машын, побач шафёра сеў аўтаматчык. Сам ён з двума аўтаматчыкамі сеў у другую машыну. Гэтыя дзве машыны пайшлі следам за 3 грузавікамі з салдатамі, а за імі пайшлі яшчэ 3 грузавікі з салдатамі. Так усе гэтыя паязджане выехалі з Баранавіч на Сіняўку і далей проста імчаліся па маскоўска-варшаўскай шашы на ўсход. Ехалі яны доўга без перапынку і толькі спыніліся на вялікім скрыжаванні. Пакуль шафёры правяралі машыны і надзімалі шыны, Густаў старэйшы высунуўся з машыны і ўглядаўся у вялікае дрэва. На твары яго ляжала пячаць здзіўлення, напружання думак і як бы смутку. Але пасля твар яго запаланіла рыса ўпэўненасці, спакою і разам з тым цікаўнасці і халоднай разважлівасці. Было падобна, што на яго найшло многа жыццярадаснай самаўпэўненасці ад санавітага Густава маладзейшага, які ў гэты час праходжваўся па шашы, а пасля падышоў да старэйшага Густава. Зноў, як на баранавіцкім вакзале, пачулася паміж імі нямецкая мова. Маладзейшы Густаў гаварыў так, быццам захлёбваўся. Старэйшы гаварыў спакайней. Ён выказаў думку, што яго агортвае неспакой душы і што яго мучыць трывожнае ўражанне, што ён ужо калісьці бачыў гэтае дрэва. Як страшны кашмар пануе ў ім над усім выразнае ўяўленне гэтага велічэзнага дрэва. Больш таго, нават дома ў Германіі праз добрыя 20 год часта яго душылі начамі цяжкія сны, і ў кожным сне заўсёды над усім хаатычным і кашмарным узвышалася гэтае дрэва, і ў той нават сук з палявым каршачком на ім. Божа, як усё выразна, дакладна і ясна. Он жа на суку сапраўды сядзіць каршачок. Стары Густаў аж уздрыгануўся. Гертруда хапіла яго за руку і сама скаланулася. Густаў маладзейшы стаў прыбянтэжаны. Нічога дзіўнага няма, сказаў ён, каб падбадзёрыць і падвесяліць старога. Бывае, што сны што-небудзь такое пакінуць у галаве, і пасля, здаецца, сны яшчэ не даследаваны навукай. Не, адказаў Густаў старэйшы, гэтае дрэва я сапраўды ўжо раз бачыў. На гэтым самым скрыжаванні дарог я тады упаў хворы, калі ў тую вайну мяне расейскі салдат вёў у палон. Божа мой, зноў лёс прывёў мяне сюды.
Гертруда ўздрыганулася, прыліпла да пляча свайго Густава, губы ў яе дрыжэлі, і голас перарываўся. Я ведаю, чаму мы до конца дарогі не едзем цягніком. Перасядалі ў машыну. На цягнікі нападаюць невядомыя. Няма нічога дзіўнага, сказаў стары Густаў. Цяпер вайна, а мы ў заваяванай краіне. Ты ж бачыш, што на машыне нас ахоўваюць грузавікі з салдатамі. Ты баішся, што я зноў пачну нашу старую спрэчку? Дык ведай, больш я ніводным словам не папікну цябе, але доўга тут не буду. І назад у Германію паеду. Заваяваную краіну павінны асвойваць салдаты, а не жанчыны. Куды ты вязеш мяне? Яна ўжо гатова была плакаць. Густаў выйшаў з цярплівасці, ён схмурнеў і прагаварыў: ты немка, ці ты не дачка вялікай Германіі? А ты? Аж затрэслася яна. Хіба заўсёды быў немцам? Нават у лепшыя маладыя годы ты размякнуць мог, як гліна, і аддаваў чужаземцам і ворагам Германіі тое, што павінен быў бы прынесці ў Германію. А ты мяне падпікаеш? Тады б мы не шукалі шчасця ў гэтай невядомасці, а мелі б шчасце дома. Стары Густаў аж пазелянеў і сціснуў зубы. Маладзейшы Густаў сказаў да Гертруды: мама, мы заваявалі гэтую краіну вялікай Германіі. Праз 50, праз 100, праз 200 год тут стане карэнная Германія. І не трэба ператвараць наша падарожжа ў дакляраваную нам лёсам зямлю, у падарожжа вечных валаводнікаў, якія едуць сюда. Сын мой, але ж мне страшно. Мы не можам ехаць без такой моцнай аховы. Это нічога. Яшчэ месяц, яшчэ 2, і ўсё войдзе ў норму. Тут жывуць не людзі, а казюлі з нявольніцкай псіхалогіяй. Яны створаны, каб быць слугамі. Павесь над іхнімі галовамі меч, дык яны адразу веруюць, што гэта не меч над імі, які кожны момант можа загубіць іх, а што гэта вісіць найвялікшая справядлівасць усей светабудовы, і пачнуць з удзячнасцю лізаць боты у таго, хто павесіў над імі гэты меч. Вось хто насяляе гэтую зямлю. Так што ты, бацька, сапраўды тады дарэмна быў перад імі, паддаўся парыву радасці і не захаваў да канца сваю нямецкую вытрыманасць. Хіба хто калі будзе дзякаваць курыцу за тое, што яна глынула муху, якая кусала цябе? Ад курыцы бяруць яйкі, і ні за што яе не дзякуюць. А ты да таго быў страціў сваю нямецкасць, што аддаў ім здабытае на вайне. Чаму? А толькі з-за таго, што заварушылася душа. Германію зробіш вялікай не душой, а жалезам. Відаць было, што Густаў маладзейшы ніяк не мог забыцца на нейкую памылку, зробленую калісьці Густавам старэйшым. Як бы там ні было, але гэтым самым ён давёў да спакою Гертруду.
Яна больш не скардзілася і не сціскала губы, а з цікаўнасцю пачала паглядаць на абапал дарогі. Машыны і грузавікі з салдатамі рушылі далей. Яны пакінулі за сабой вялікае скрыжаванне, з'ехаўшы на шлях кірункам туды, куды раней пайшоў бы Сымон Ракуцька, калі следам за ім гналася вайна. Так што праз малы час машыны, едучы бесперапынна, нікуды нідзе не зварочваючы са шляху, уехалі ў лес і неўзабаве апынуліся ў тым месцы, дзе не вельмі даўно Акаловіч спавядаўся Сымону і Тамашу Ракуцькам, і дзе праходзіў кудысьці да свае мэты стары Нявада. І цяпер было ціхае гэтае месца. Толькі машыны парушылі яго спакой. Бяроза ўсё так жа кідала на вецер жоўтыя свае лісты, іх ужо было многа на дарозе і ў траве, сонца асвятляла іх, птушкі пырхалі крыллем над гэтым месцам і цягнула пахам прыгрэтай сонцам травы і смалы. Стары Густаў і Гертруда высунуліся з машыны тварамі і аглядалі дрэвы і зямлю. О, колькі гною! Прыйшоў захапленне Густаў. Колькі гектар зямлі можна ўгнаіць лісцем сотні такіх бяроз? Я думаю, што нямала гектар, адказала Гертруда, і паміж імі зноў сталявалася згода. Машыны неўзабаве зніклі з гэтага месца, і зноў тут стала ціха. Змрокам таго дня на гэтым месцы зноў з'явіўся Сымон Ракуцька. І не адзін. З таго самага боку, адкуль шляхам праз лес праехалі нямецкія машыны, ён вёў за сабою многа людзей. Усіх было, можа, крыху менш як 150. Яны ішлі ўсе адзіным гуртам, калі сабраліся на гэтай лясной дарозе. Збіраліся яны яшчэ з учарашняга дня на Прылессі, і некаторыя з іх бачылі тут нямецкія і танкі, і машыны. Адзін за адным яны ішлі, расцягнуўшыся бадай што на кіламетр. Самы пярэдні ішоў Сымон Ракуцька. Далей вялікай бярозы на шляху праз лес ён не пайшоў. З сярэдзіны ланцуга выйшаў у бок Кастусь Лукашевіч у той жа самай рудой жакетцы і ботах, як тады апошні раз гаварыў з Нявадам. Усё людзі збочылі з дарогі ў лес, спускаючы з плеч свае аўтаматы і вінтоўкі. На дарозе пасталі вартавыя. Кастусь Лукашевіч і Сымон Ракуцька селі на ствол таго самага паваленага дрэва і доўга так сядзелі моўчкі. Ужо і зоры высветілі, а яны ўсё сядзелі і маўчалі. Дык ты ляж і спі, а я павартую цябе, сказаў Ракуцька. Я не засну. Лепш ты спі. А калі Тамаш раптам гук падасць, толькі я адзін пазнаю яго. Зноў, можа, з гадзіну яны маўчалі. Дык я сам не свой без перадыху явіўся дадому, задудукаў раптам Сымон Ракуцька. Толькі бачу, 2 машыны стаяць пасярод вуліцы. Лізавета ўжо, думаю, даўно дома. Уляцеў у двор.
аж спатыкае мяне вачыма жонка. Стаіць бедная пасярод двара, белая як палатно. Я ткнуўся ў сенцы і аслупянеў. Там у мяне поўнае вешала адзежы вісела. Гэта я запасіў яшчэ дзецям, калі яны гадаваліся без мяне па той бок тае граніцы, каб мой смак да яе 100 год трымцеў у варшаўскім горле. Дык стаіць пад тым вешалам немец і абчышчае яго. Знімае боты, чаравікі, хусткі, сукенкі, нагавіцы, паясы, рубашкі і кашулі, і ўсё тохціць у чамадан. Божа, літасці вы, тады укралі дзяцей, а гэта зноў з'явіўся зладзюга. Самую памяць аб 20 маіх гадах, калі я дзяцей чакаў, крадзе. Парадкуецца, гаспадарыць. Колькі ж на свеце гэтых зладзеяў на маю шыю? Ні ў маладосці, ні ў старасці няма ад іх ратунку. Я яшчэ нічога не ведаю, што ў мяне ў хаце робіцца. Як хаплю я немца ззаду за карак, і як тузяну к сабе, дык ён, як тая падла, валіцца на мяне. Я яго штурхану ад сябе. Ён носам у падлогу, як зараве. Бог даў шчасце, што я паспеў падняць з жорнаў камень і накрыць ім нямецкую галаву. Так што не разабраць стала, ці была ў немца галава, ці так толькі гэтая крывавая каша. Паспеў яшчэ я заўважыць, як дрыгнулі нямецкія ногі і апруцянелі навек. «Уцякай!» – закрычала жонка. Я даў ходу на вуліцу, аж бачу праз адчыненае акно, што ў мяне ў хаце поўнае застолле немцаў. І хапаюць з лавы зброю, а мой Тамаш замкнуў знадворку сенечныя дзверы і да мяне бяжыць з нямецкім аўтаматам. Мы з ім цераз вуліцу і ў сад, і адтуль бачым, што яе, жонку, гоняць па вуліцы і страляюць па ёй. Яна ўпала. Мы з Тамашом пабеглі да яе, дык і па нас страляюць. Тамаш як сыпане з аўтамата. Немцы змоўклі, але іх набегла зноў як плоймы. У Тамаша не было больш набояў у аўтамат. Так ён і сеў макам. Адным словам, жонку забралі, а па нас стралялі, аж пакуль мы не адкаціліся за крайнюю хату. З палавіну нашага пасёлка і жонку маю пагналі ў лагер, а мы з Тамашом разам з усімі. Ну, Тамаш хлопец бывалы і камандаваць на вайне ўмее, а пра Лізавету што? А Бог жа яе ведае, а нічагуткі, ніякага слыху, думай, што хочаш. Больш я і не бачыў яе, і ў цябе ж, кажаш, дачка малая, Ліза. Адкуль ты ведаеш, што яна ў лагеры? Я, напэўна, не ведаю. Зноў Сымон Ракуцька і Кастусь Лукашевіч змоўклі на доўгі час. Неба на ўсходзе пачынала шарэць, зоры цьмелі. Ці так даўно я глядзеў на зоры, калі шукаў яшчэ сабе дарогі на ўсё жыццё. Всё прайшло як адзін дзень, і зноў як прыйшлося. Лізачка, дачушка.
Кастусь Лукашевіч устаў і закурыў. Ён і Ракуцька яшчэ цэлыя суткі так прагутарылі тут. Пасля кожнай гаворкі даючы па гадзіне маўчання. А яшчэ цераз дзень тут з'явіўся Тамаш і з ім людзі. Усе аставаліся тут яшчэ нешта з паўтыдня. Цяпер успамінаюць, што ў тыя дні Сымон Ракуцька многа бываў на людзях і любіў слухаць, калі хто што расказваў. Тамаш мала быў відзён. Кастусь жа Лукашевіч быў вельмі задумёны, бадай што сумны. В апошнюю ноч перад выхадам адсюль з'явілася тут Волька. Яна нашмат змянілася з таго, калі пакінула Сумлечы. Здавалася, што яна стала вышэйшай ростам, рысы твару яе сталі вострымі. Яна была ў мужчынскай жакетцы з саматканага сукна, рукі трымала ў кішэнях. Некалькі гадзін да раніцы яна праседзела з Кастусём на паваленым дрэве, і скарга прорывалася ў яе голасе. Яна доўга расказвала Кастусю, як тыдняў два хадзіла наводдалек па лясах і полі там, пад лагерам. І як нарэшце выбрала зручнасць падысці да лагернай агароджы недзе на вярсту. Там было торфяное балото, праз якое цякла павольна ржавая рачулка. Я ляжала ў чорным куп'і некалькі дзён. Раз на дзень да той рачулкі нявольнікі з лагера з'яўляліся па воду. Саматугам яны кацілі бочку на колах. Вартавы немец не ішоў следам за імі, а садзіўся са сваім аўтаматам на купіну і зводдалеку сачыў за людзьмі. Адзін раз я падпаўзла да самай рачулкі, і калі яны ўжо налілі ў бочку вады і пхалі яе назад, я запытала ў іх, ці няма там у лагеры Лізы, прозвішча Лукашевіч. Маладая жанчына з распушчанымі валасамі адагнулася ад бочкі і сказала, што нейкая Ліза ёсць і ўжо даўно ляжыць каля слупа ад агароджы, хворая на крываўку. А колькі год можа быць гэтай Лізе? Запытала я. Але немец там крыкнуў, і людзі наляглі на бочку. Можа, гэта і яна даўно ляжыць. Вельмі доўга яны маўчалі. Канчалася ноч. Волька раптам ткнулася тварам у Кастусёва плячо і зарыдала. Нашто цябе благі лёс прывёў тады да мяне, калі я была малая? Божа, якая пакута! Кастусь запытаў: «Дык дзе ж бацька?» Не ведаю, дзе бацька. Знік. Я яшчэ раз вярнулася была ў хату. Пуста. Павукі адбітае ад дошчак акно заплятаюць. Як прайшоў дзень і сцямнела, гэтае месца зноў стала пустое. Ні голасу, ні шоргату. Стала поўная цішыня. І ветру не было, але лісце з бярозы падала ўсю ноч, так што зранку ўся зямля пад бярозай была выслана жоўталісцем. Але не было каму
цешыцца хараством гэтага малюнка. Тут не было ні душы. Птушкі, што збіраліся зімаваць у лесе, смела садзіліся на паваленае дрэва, і за цэлы дзень ніхто ні разу не спудзіў іх. І тут было скрыжаванне дарог, але малое і своеасаблівае. Хто ведае, чым падтрымліваецца існаванне некаторых глухіх дарог, па якіх мала хто калі ездзіць, і якія ніколі ніхто не правіць і не глядзіць. Але вельмі можа быць, што такая дарога больш бачыла на сабе чалавечага ўтрапення, чым біты шлях. На тым шляху, калі ўпадзе чалавек, яго неўзабаве падымуць. Тут жа ён можа знаходзіцца тыднямі в адзіноце. Малое скрыжаванне было на самым узлессі, кіламетраў за 4 ад паваленага дрэва і вялікай бярозы. Вялікі шлях, што праходзіў праз гэты лес і далёка ад лесу на паўночны захад, на вялікім скрыжаванні скрыжоўваўся з маскоўска-варшаўскай шашою. Тут за лесам перасякаў вельмі вузкую на выгляд толькі палявую дарогу з пяском, ператоўчаным конскімі капытамі на пыл. Перакрыжаванне тут было простым кутам. Калі вялікі грунтавы шлях ішоў з усходняга поўдня на заходнюю поўнач, то скрыжаваная тут з ім дарога злучала заходні поўдзень з поўднем усходнім. Гэтым апошнім кірункам дарога прыводзіла да маскоўска-варшаўскай шашы даволі такі далёка ад вялікага скрыжавання. Ад лесу ці ад малога скрыжавання да самай шашы дарога ішла паўз невялікія лясы, скрозь узгорыстым полем, спрэс усюды паўз густыя паселішчы. Так што зранку тут, на гэтай дарозе, льга было часта пачуць пах дыму з хатніх комінаў. Першы ж кірунак вёў дарогу найбольш чыстым полем, з чыстымі ж узгоркамі. Мясцовасць тут была вышэйшая, узгорыстасць гусцейшая, і дарога не заўсёды ўздымалася ўгару, а давала кругу. Тут яна абвакольвала вядомую на ўсю ўсходнюю Случчыну Малібашкаву гару паміж заняведамскімі і вераб'ёўскімі лясамі і рэзалася проста у некалькі шырозных тарфяных балот. Кіламетраў за 40 з гэтага боку да малога скрыжавання пры гэтай дарозе ляжаў у полі вялікі, як гара, камень дзіўнай формы і не менш дзіўнымі на ім слядамі мінуўшчыны. Камень меў трохкутную форму, як бы палавіну куба, разрэзанага напалам ад аднаго рога да другога і ўбітага ў зямлю адным рабром сваім. Так што было падобна, што гэта каменны зуб увязіўся ў зямлю, а здалёк здавалася, што гэта нешта нейкае стаіць на адной назе. Камень гэтакі высокі,
што пад ім мог стаяць чалавек, крыху прыгнуўшыся, і мог такім парадкам закрыцца зверху і ад бомбы, і ад дажджу. Верх каменя быў пляскаты, і бадай што правільны чатырохкутнік, быццам дошка стола. Нага гэтага каменя абрасла імхом, верх жа аставаўся зусім чыстым. Узлезці наверх гэтага каменя было вельмі цяжка. Малыя пастушкі, найпервейшыя лазуны, станавіліся пры камені адзін на аднаго і верхняга падсаджвалі. Ды то мала каторы мог задержацца, вісючы на руках, і не ўпасці на зямлю. На сподняй старане каменя, пад якой чалавек мог хавацца ад якой-небудзь прыгоды, немаведама кім і калі быў выразаны рысунак тонкімі і неглыбокімі рысамі, але вельмі выразны. Рысунак не быў удалы, тым больш не быў нават блізак да мастацтва. Гэта была вельмі недакладная зарысоўка, і калі добра і доўга прыглядацца да яе, то тады рысунак праступаў выразней. З напятага добра лука страла прыцэлена ў галаву аднарогага быка. Ці гэты рысунак нарадзіўся сваім замыслам у быце тае самай асобы, што пакінула яго тут, ці гэта была проста стылізацыя? Цяжка сказаць. У кожным разе рысунак быў старадаўнім. Это відно было з таго, што некаторыя рысы яго даволі такі прыцерліся. Гэты камень называўся ў гэтых мясцовасцях сухі дзюб. І не толькі ў гэтых мясцовасцях. Вельмі далёка адтуль, кіламетраў, напэўна, не менш як 70, у Леньках пад самым Грэскам. Я чуў, як жанчына сказала свайму малому, які нешта насваволіў: «Ідзі з разгону вытніся лбом аб сухі дзюб». Паўз гэты сухі дзюб дарога ідзе далей роўнай лініяй да свае завіліны, а там, раздвоеная на вілы, адным рогам ідзе на тую самую перабродскую злыбяду, дзе, як казаў Сымону Ракуцьку Тамаш, немцы зрабілі канцэнтрацыйны лагер. А другім рогам дарога даходзіць да вялікай сялібы, якая займае шырокі абшар у чыстым полі. Ад усяго тут павявае старадаўшчынай. Да рэвалюцыі гэта быў маёнтак тутэйшага зямельнага магната. Двухпавярховы дом стаяў белым паўкругам, у якім расло больш як паўсотні старых дрэў усялякіх парод. Два сады яшчэ захаваліся паабапал дома. Яблыні і грушы ўжо дупляваліся, але яшчэ садавіна адцягвала ўніз іх голля. Незаўважна стары сад пераходзіў у зону маладых дрэўцаў. Гэты малады сад быў пасаджан год 7 таму і займаў гектар, не менш 20. На зялёным паплаўцы за гэтым садам стаялі будынкі дробнага з выгляду заводзіка, віннага браварца, дзе выраблялася яблычнае віно і гатавалася павідла. За поплавам былі 2 вуліцы новых хат і дамкоў з жоўтымі шуфлядамі і шалёўкай вокон, з кветнікамі ад вуліцы і вяндлярнямі на агародах. З усяго было відно, што тут будоўля дайшла да свайго завяршэння апошнімі гадамі.
У гэты час ранняй восені, калі непадалёку ад малога скрыжавання бяроза сыпала на лясную дарогу жоўтае лісце, тут на поплаве каля віннага завода хадзіла на пашы чарада кароў, у кожнай з якіх вымя адвісала ніжэй каленных суставаў. У двухпавярховым доме пахло фарбаю і мытаю падлогаю. Вокны былі адчынены, і пад імі ляжалі на двары зграможджаныя разам абы-як школьныя парты і сталы, шафы, чорныя дошкі для пісання мелам. Всё гэта было перасыпана і перашпаклёвана кнігамі, некалькі разоў перамыта дажджамі і бесперапынна прысыпалася пылам з навакольнага поля. Было яшчэ невялікае дапаўненне да агульнага малюнка. Некаторыя хаты стаялі з павыбіванымі вокнамі і знятымі з крукоў сенечнымі дзвярыма, а паміж дрэў перад двухпавярховым домам пахаджваў нямецкі паліцай. Відаць, нейкі тутэйшы хамула з падстрыжанымі вусамі. З другой стороны дома стаялі грузавікі і лёгкая машына, і два нямецкія салдаты мылі яе. Невядома, які гэта быў дзень пасля таго, як Гертруду і старога Густава малады Густаў спаткаў на баранавіцкім вакзале. Але гэта было, праз нядоўгі час пасля таго. У адным з пакояў двухпавярховага дома сядзела за сталом Гертруда, і цераз стол насупроць яе той сярэдні афіцэр, што камандаваў салдатамі, калі яны ахоўвалі маладзейшага Густава ў Баранавічах і па дарозе і абстрэльвалі лес паабапал дарогі. Вельмі можа быць, што яны заседзеліся пасля абеду, бо на стале былі ласункі, а час хіліўся на вечар. Я стаў за гэты час вашым блізкім чалавекам, і мне яшчэ доўга прыйдзецца ахоўваць вас, сказаў афіцэр. Тут шчаслівая выпадковасць. Недалёка адгэтуль канцэнтрацыйны лагер, каля якога стаіць вялікая часць канвою і варты. Я са сваімі салдатамі належу да гэтай часці. Так што адначасна мы ахоўваем і вас, і лагер. Вам тут смела можна жыць і працаваць. Гэта не выпадкова, сказала Гертруда. Наш Густаў, калі выбіраў месца для лагера, сумысле падумаў аб блізасці да гэтага маёнтка. Тут жа яшчэ адно. Маёнтак вялікі, а тутэйшых людзей асталося мала. Дзе яны падзеліся, невядома. Хаты пустуюць. Яны паразыходзіліся па лясах і пасталі бандытамі. Дык у першыя гады, пакуль вайна, маёнтак будзе трымацца на рабоце забраных у лагер. Тым больш я тут доўга буду. І я так думаю. Учора, калі мылі падлогу, адна дзеўка так на мяне паглядзела, што я пакінула верыць майму сыну, які кажа, што над тутэйшым народам трэба павесіць меч. І ён уверуе, што гэта тая праўда, да якой ён сам павінен імкнуцца. Боже мой, я не думала, што мне ў мае гады прыйдзецца быць так далёка ад Германіі і перажываць такую трывогу. Всё жыццё мы марылі мець маёнтак у самой Германіі. Дзіўна сказаць, але мой Густаў на тую яшчэ першую вайну
пайшоў ахвотна, ён быў радавы, мы былі арандатарамі. На той вайне ён меў ужо каштоўнасцей на цэлы маёнтак. Але ён, невытрыманы чалавек. У хваробе ён даў дурную волю сваім пачуццям і аддаў, чорт ведае каму, вялікае багацце. Праз усё жыццё я казала яму, што ён зрабіў злачынства перад Германіяй. Ён гэта і сам разумеў. Ён праклінаў той свой душэўны парыў. Калі з'явілася вучэнне фюрэра аб заваёве Германіяй свету, ён быў адным з тых першых, што ўбачылі тут адлюстраванне сваіх асабістых думак. Это ўжо не быў парыў. Наш Густаў з маладых год пачаў рыхтавацца да змагання за ўвесь свет для Германіі. Всё прайшло як сон. Божа, наш Густаў не будзе арандатарам. Але чаму я сама не свая? Наш маёнтак не ў Германіі, а так далёка. Мы яшчэ не прычакаем, пакуль тут стане карэнная Германія. Яна падышла да акна і стала глядзець у яго. Відно было поле, вялікі абшар з рэдкімі дрэвамі, і на даляглядзе сінія істужкі лясоў. Відно было з другога паверха, як в адным месцы сыходзяцца ў вузел палявыя дарогі, і непадалёку відно у лагчыне мястэчка. Гертруда яшчэ не асвойталася тут. Яна не ведала ні назваў, ні імёнаў, не трымала ў памяці яшчэ аніводнага твару сярод тутэйшых людзей. Часамі смутак сціскаў ёй грудзі. Як вялікага свята яна заўсёды чакала тых дзён, калі прыязджаў сюды Густаў, яе сын і ваенны начальнік тутэйшай акругі. Ён заязджаў сюды даволі часта. Ён ведаў трывогі і сум свае маці, ён быў ёй добрым і ласкавым сынам. Гэта быў дзейны чалавек і практычны работнік. У яго акрузе былі 4 канцэнтрацыйныя лагеры, і ён сам займаўся імі. Дзеля іх ён нават зрабіў змены ў агульным для лагера рэжыме. Туды, пад вялікае скрыжаванне, былі напады на гарнізоны і транспарты. Тут жа было чамусьці спакойна, і вышэйшае начальство лічыла гэта заслугай Густава Шрэдера. І ён, ніколі нічым не выхваляючыся, чакаў таго часу, калі стане на паўкрока бліжэй да свайго фюрэра. Ён да таго любіў дакладнасць і завяршэнне ўсялякай справы, што 2 разы сам прыязджаў у лагер на Перабродскай злыбядзе і на свае вочы бачыў, як на зямлі ляжаць людзі каля агароджы і навокал бочкі на колах. Што ж да яго маці, то яна нават і ўяўлення не мела, што гэта такое канцэнтрацыйны лагер. Яна толькі ведала тую праўдзівую сапраўднасць, што там многа людзей, якія робяць сялякую работу, калі іх на гэта выганяць. Перабродскі канцэнтрацыйны лагер меў такі выгляд. Это было месца поблізу тарфянога балота з куп'ём і наводдалек ад невялікага лесу, а з 2 бакоў было поле. Вялікая прастора была абгароджана калючым дротам,
Навокал гэтай агароджы стаялі вартавыя салдаты. В адным месцы ад поля, праз якое тут жа праходзіла дарога, на метраў 20 агароджы не было. І гэта было штосьці накшталт уезду і ўваходу у лагер. Тут не было аніякага будынка, і толькі на полі за агароджай стаяў барак з дошак, дзе жылі салдаты, і адкуль проста з парога ішла пратаптаная сцежка ў дробнае мястэчка, схаванае тут жа ў лагчыне. У сярэдзіне агароджы трава была вытаптана, а больш як на палавіне плошчы засыпана пяском. Невядома дзеля чаго. Гэта было распараджэнне самога начальніка акругі Густава Шрэдара маладзейшага. Некалькі тыдняў забраныя ў лагеру людзі насілі на сабе ў торбах, хустках і ў дапасаванай да гэтага сваёй адзежы пясок з поля і засыпалі траву быццам бы для гігіенічнасці. Людзей тут было то менш, то больш. Быў момант, калі тут было забраных пад 10 000. Іх усё адпраўлялі кудысьці на работу. Цяпер тут было людзей пад 2000. В агароджы насупраць уезду ў лагер стаяла пустая бочка на колах. Раз на дзень забраныя па чарзе прывозілі сюды ў бочцы ваду з рачулкі і ставілі бочку на гэтае месца. Хто першы дабіваўся, каб хапіць сабе ў бляшанку з-пад кансерваў вады, той мог лічыць сябе шчаслівым. Месца навакол бочкі было, вядома, самым зручным, каб дастаць вады. Таму, хто ўжо раз заняў сабе тут месца, той і не сыходзіў з яго тыднямі, каб захаваць яго за сабою. Тут так было густа людзей, што ляжаць не было месца. Тут людзі толькі сядзелі. Тут былі толькі здаровыя, што мелі сілу, каб заўладаць тут месцам. Хворыя ляжалі на пяску глыбей у разлегласць, хворыя на крываўку асобна, бліжэй да агароджы, аслабелыя, але не хворыя на траве. Ночы цяпер стаялі зорныя і прыхаладалыя, і да самай раніцы чуліся тут моцны шэпт, кашаль, стагнанне, божканне, моцная малітва таго, хто ўжо не верыў у Бога, і моцная зневага Бога з вуснаў таго, хто датуль шчыра верыў у яго. Раніцаю сонца высушвала слабою восеньную расу, і над хворымі яшчэ пачыналі раіцца мухі. Чуўся крык і каманда, прыносілі тую вечную па ўсіх турмах, катаргах і арыштных месцах страву, што пры ўсіх уладах і рэжымах завецца баланда. Незалежна ад таго, ці там на вядро вады прыходзіцца бурак ці бульбіна. Все прывыклі ўжо, што той, каго забіралі адсюль на работу, больш сюды не варочаўся. А ці на благое гэта, ці на добрае? Кожнаму нельга было нават і падумаць, а не то, што каб ведаць. Спачатку выгараджаная лагерная плошча была меншая, пасля яе пашырылі, і ад старой агароджы асталося некалькі слупоў без дроту. Прыткнуўшыся галавою да аднаго з гэтых слупоў, тут ужо трэці тыдзень ляжала Лукашевічава Ліза. У сукенцы, якая была раней светлая, цяпер стала
чорная ад зямлі. Асеннія мухі раіліся над ёю, калі прыпякала сонца, а яна ўсё ляжала і ляжала бадай што у бяздум'і. Бяздум'е было яе ратункам, і ішло яно ад вялікай слабасці яе цела. Боль і ныццё, у якім сталі ўжо яе звычайнасцю. Калі прыносілі баланду, і ўсе кідаліся да яе з бляшанкамі ад кансерваў, яна нават не паднімала галавы і не бачыла таго страшнага малюнка, калі чалавек, загнаны ў няволю, ў загарадзі, ў натоўп сабе падобных няшчасных, ад якіх адабрана права, самае першапачатковае, патрэбнае нават і некаторым жывёлінам, дзеля сваіх прыродных патрэб пабыць часам у адзіноце. Яна не наглядала, як чалавек тут ператвараўся ў жывёліну, а натоўп у чараду. Каля вядра з баландой людзі збівалі адзін аднаго з ног, ратуючыся ад галоднай смерці і хваробы. Тыя, што былі цвярдзейшыя волей, угаворвалі гэтых і словам і крыкам наладзіць сталасць. І пры баландзе, і пры бочцы з вадой заўсёды стаяў шум сотняў галасоў. Спакайнейшыя і вытрыманейшыя аставаліся дзе-небудзь у баку, але затое мала калі баланду і ваду бралі ў рот. Сярод іх нараджаліся думкі і планы аб уцёках, аб змаганні з нямецкай салдатнёй, аб арганізацыі ўсіх дзеля паўстання і масавым уцёку. Да гэтых належала адна высокая жанчына, да жудасці хударлявая з постаці і з твару. Яна была не маладая і не тое, каб старая. Так ёй магло быць год мала менш як 50. Рысы твару строгія і, можа, нават халодныя. Позірк спакойны, маларухавы, ён як бы быў выяўленнем чалавечай упэўнасці, што нічога новага на гэтым старым свеце не ўбачыш. Спачатку і яна кідалася ў натоўп па баланду і ваду, але пасля ўбачыла, што лепш быць галодным, чым з памятымі касцьмі. Тады яна пачала ўгаворваць многіх устанавіць чаргу на баланду і ваду. Пачынанне яе перадалося да іншых, і калі чарга пачала ўстанаўляцца, яна раптам адчула сябе так, што як бы ўжо зачапілася за нейкую справу ці мэту. І гэта вывела яе душу са стану безвер'я, безнадзейнасці і дало ёй сілы лягчэй цярпець сваё існаванне. Так прыйшоў момант, калі яна аднойчы, седзячы ў адзіноце на стаптанай траве і выбіраючы адтуль нейкія вядомыя ёй травіны, якія яна ела, загаласіла: «А добры мой, а лепшы за ўсіх мой, а чаму ж ты па мяне не прыходзіш? Хіба ж ты забыўся, як ты нудзеў па мне 20 год, і як дзеці не ведалі, які ты? А я зямлю гарала і азіралася. А можа, ты як-небудзь бачыш мяне? А ці памятаеш ты, як Тамашка наш упаў быў з дрэва і гаварыць не мог?
З таго часу яна пачала галасіць кожны дзень, перабіраючы ў сваім галошанні всё сваё жыццё ад дзён свае маладосці, ад той вайны з немцамі да гэтай. І такім парадкам праз яе галошання все дазналіся, як яна жыла і што было ў яе душы. Што гэта было за жыццё? Выкіданне з хаты, марнаванне маладосці, смутак усталасці, вечнае выгнанне у жыцці на родным месцы. Гэта была жонка Сымона Ракуцькі. Вельмі можа быць, што яе галошанне павяло многіх на расказ аб самім сабе. Адкуль толькі тут не было людзей. Але ў гэтыя дні для Лізы не існавала асоб і твараў, усіх і ўсё. Яна свайго належанага пры слупе месца бачыла як праз туман. Блізкія галасы і далёкія гукі да яе даходзілі аднолькава, як праз сцяну з адзежы і ваты. Бяздум'е ратавала яе ад смутку. Але нарэшце прыйшоў смутак, з'явіўся ўладны і бязлітасны, як і заўсёды ў чалавека, ён быў страшнейшы і цяжэйшы за боль цела, парванага жалезам. Пачаўся ён ад рання яснага дня. Можа, яна пачала перасільваць хваробу, бо могла падняць галаву, калі ў загарадзе пачуўся злітны ў адзін гул гоман. Это чалавек пад 1000 людзей выстройваліся перад выхадам з загарадзі. Іх забіралі на тую невядомую работу. Калі гэты вялікі натоўп рушыў з месца і пачаў скрывацца ў полі, нават праз яго маўчанне чуўся жах няволі. У гэты момант да Лізы падышла Ракуцькава жонка. Ну як, сказала яна, ты ўсё ляжала, а сёння сядзіш? Можа, твоя крываўка пакідае цябе? Мама, сказала Ліза, ведаючы, што гэта не маці. І з гэтага моманту пачаў душыць яе смутак. Ракуцьчиха скаланулася і шпарка адышлася да свайго ранейшага месца, быццам бы хто рваў з яе душу. Магічнае слово «мама» в абедзвюх іх скаланула душу у малое і ў старое. Ракуцьчиха ўпала тварам на пясок і зарыдала. Ліза асталася сядзець нерухома на ўвесь дзень і на ўсю ноч. Так смутак скаваў яе ўсю і яе вочы. Бадай, што суткі яны не сышлі з аднаго пункта дзесьці ў прасторы. Я ў маленстве бачыў, як птушка далася аб тэлеграфны дрот. І скаваная ранамі ў нагах і крыллях канчалася на зямлі пад дротам. У яе вачах маглі змясціцца смутак і скруха ўсяго свету. А які шлях трэба прайсці ад птушкі да чалавека? Лізін позірк змяніўся толькі на рассвітанні пасля той ночы, якая стала апошняй ноччу яе жыцця ў лагеры. Тым самым тыднем, а можа на колькі дзён раней, здушаны смуткам аб Лізе,
з крухай небытам, кашлем стары Нявада падышоў да мэты свайго доўгага падарожжа. Ён ужо даўно, з першых жа дзён, ішоў глухімі сцежкамі, узмешкамі, цаліною, полем і паплавамі. Чым бліжэй ён падыходзіў да месца, да якога так доўга ішоў, тым мацней авалодвала ім пачуццё неспакою і трывогі. Ён гэтулькі пытаўся ў людзей пра гэтае месца, і дзе яно, і хто тут жыве, і хто ім уладае, што ўжо больш і не правяраў свае дарогі, а ішоў ад нейкага свайго чуцця. Хада яго была ўжо цяжкая, павольная, дарога яго скончылася змрокам яснага дня. Ён убачыў перад сабою бялявае ад рэштак змытай дажджамі вапны, камляватыя ствалы старога саду. Паўз увесь сад быў роў і зарослы травою вал над ім. Ад такой доўгай хады і трывогі ногі яго падгіналіся. Ён сеў на вал над ровам і падумаў: «Божа мой, як далёка да Сумліч!» Сапраўды, ён зайшоў вельмі далёка. Это была нават і не тая акруга, у якой былі Сумліч. І не тая гэта была акруга, начальнікам якой быў маладзейшы Густаў Шрэдэр, і ў якой была цяпер у лагеры Ліза, дзеля якой ён прыйшоў сюды. Ён сядзеў над ровам і не ведаў, як жа пачаць сваю справу. І калі, з кім і дзе таго шукаць тут. Яшчэ не ўмеркла, і постаць яго вельмі выразна вырысоўвалася. Сярэдні год жанчына ішла з кашом яблык паўз вал над ровам. Спалохалася незнаёмага чалавека і стала абыходзіць яго стараной. Ён яшчэ больш узнепакоіўся, душа яго ныла і трывожылася, і каб ён мог у гэты момант праверыць сам сябе, ён знайшоў бы ў сабе больш безнадзейнасці, чым веры, і больш боязні, чым надзеі. Ён падняў вочы на жанчыну і запытаў: «Ці тутэйшая ты, галубка?» «Ой, дядюхна, хто гэта?» І жанчына пайшла шпарка. Нявада заварушыўся: «Скажы, ці Палівоцкага гэты маёнтак?» «Нашто табе? Хто ты?» Немец павярнуў сюды галаву, стаіць з аўтаматам ля брамы. Яна подбегам пайшла к дому, веранды і балконы якога здалёк вырысоўваліся зялёным сваім колерам на фоне белых сцен. «Калі ты маеш доступ да Палівоцкага, — крыкнуў жанчыне Нявада, — ты накажы яму, што тут сядзіць чалавек, які прынёс яму тое, што ў яго адабралі на той вайне, і чаго ён шукаў праз усё жыццё». Жанчына выслухала, ідучы, і ўжо сапраўды такі пабегла і знікла з вачэй. Нявада рашуча ўстаў і шпарка пайшоў к дому. Нямецкі салдат пераступіў з нагі на нагу і закрычаў нешта на Няваду так, што, здавалася, это ён прагаўкаў цвелячы сабак. Нявада падняў рукі ўгару і стаў на месцы. Мусіць, такі сапраўды тая жанчына мела нейкі доступ ці да самога Палівоцкага, ці да якога-небудзь яго слугі, ці да кухароў, ці пакаёвак. О, нешта вельмі адразу, як толькі Нявада стаў перад салдатам, з дома на ганак выйшлі двое ў паліцэйскай форме. І адзін штосьці сказаў салдату,
а пасля расейскай мовы запытаў у Нявады, трымаючы на губах штосьці падобнае да цікаўнасці і ўсмешкі. «Это ты прынёс тое, чаго шукаюць праз усё жыццё?» «Гэта я», — абазваўся Нявада. «Дык хадзі сюды». Салдат адступіў ад Нявады, і Няваду павялі праз цёмныя, асветленыя свечкамі пакоі калідоры. Многа прайшлі дзвярэй, нарэшце спыніліся ў вялікім пакоі, акно ў якім, высокае і шырокае, было адчынена. Было відно, як на небе патухалі апошнія праменні яснага захаду, Няваду паставілі ў кут каля дзвярэй, пачалі выварочваць яму кішэні, шукаць за пазухай, мацаць па ўсёй яго адзежы. У гэты момант адчыніліся дзверы, тыя, праз якія Нявада яшчэ не праходзіў, і двое людзей выйшлі адтуль. І штосьці ўзбуджана гаворачы па-нямецку, пайшлі поплеч праз пакой да выхада. Тыя, што выварочвалі Нявадавы кішэні, павыцягваліся, як пруты. Адзін з тых двух быў высокі, ўжо стары і ў цывільнай адзежы, другі сярэдні ростам і гадамі і ў форме нямецкага афіцэра. У дзвярах яны паціснулі адзін аднаму рукі, вайсковец выйшаў, а высокі цывільны астаўся. І раптам адбылася дзіўная Няваду з'ява. Яго выпусцілі з рук і пакінулі шукаць у яго чагосьці, а самі зніклі следам за вайсковым, і высокі цывільны вярнуўся ў свой пакой. Нявада астаўся адзін. Ён схілен быў радавацца гэтаму. Адразу ён стаў увішны і рухавы, прыгнуўся і мацнуў месца, дзе ў вопратцы падшэўка сшыта зверхам. Аж у галаве яго закружылася. Яны яшчэ не дайшлі былі да гэтага месца, і тое, што ён нёс па-лівоцкаму, было пры ім. Узбуджаны з наплывам надзеі, ён зазірнуў у акно і ўбачыў, як той вайсковец сеў у машыну, як той салдат, што запыніў быў яго на двары, палез у грузавік, дзе сядзелі больш салдаты. І машыны адразу паехалі. На двары стала адразу пуста, і з-за дрэў чулася, як нехта вучыўся граць на дудцы. Падобна было, што як толькі паехаў, а з ім і салдаты з аўтаматамі, дык тут не асталося ніякай варты. Праўда, два паліцаі падышлі аднекуль, узлеглі грудьмі на плот і сталі курыць. Але Няваду яны здаваліся чымсьці, як бы не вельмі жорсткім. Яны хоць не гаўкаюць так па-нямецку. Пустэча, цішыня і дудка з-за дрэў запоўнілі час Нявадавага чакання. Так адзін ён стаяў, можа, з паўгадзіны. Зноў трывога і ўтрапенне пачалі валодваць ім. Раптам адчыніліся дзверы, за якімі знік высокі цывільны, і паліцэйскі выйшаў адтуль і беларускаю моваю, відаць, быў тутэйшы, сказаў да Нявады: «Гэта ты той самы, што нешта прынёс?» «Я?» — страпянуўся Нявада. «Дык увайдзі, цябе, здаецца, глядзелі і абмацвалі?» «Абмацвалі. Дык ідзі. Ну, ідзі туды». Ён паказаў на дзверы, з якіх сам выйшаў, і сеў на цвёрдае крэсла ў паставе такой, якой ён тут маецца. Ой, маецца сядзець доўга, можа, нават цэлую ноч. Нявада ўвайшоў у наступны пакой і ўбачыў таго самага высокага цывільнага. Ён стаяў пасярод пакоя, заклаўшы за спіну рукі, і нервовы цік перасмыкваў яго губы. «Стой, стой!» — сказаў ён.
як толькі Нявада зрабіў крок ад дзвярэй. Ты быў на той вайне? Быў. Ты аграбіў раненага афіцэра? Не я, а немец. А як той немец трапіў у палон і ляжаў хворы ў маёй хаце, дык за добры догляд пакінуў усё тое маім дзецям. Всё захавалася, як ёсць. Я прынёс пану Палівоцкаму. Это я, Палівоцкі, сказаў высокі. Няваду быццам праняло электрычным токам. Перад ім стаяў стары чалавек, хударлявы, з тварам такім, што, здавалася, да яго прысохла вечнае чаканне. Нявада зрабіў рух да акна, дзе святлей, і загарнуў сподам наверх крысо свае вопраткі. Палівоцкі не спускаў з яго вачэй, губы яго перасмыкваліся часцей, ужо дробна і без перастанку. Было маўчанне і цішыня. Угнуты Нявада пацягнуў за канец суровыя ніткі, і пачуўся сухі трэск. Насупраць акна льга было ўбачыць, як з таго месца вопраткі, дзе рванулася нітка, пайшоў пыл. Не адгінаючыся, Нявада ўсадзіў пальцы пад адпораную падшэўку і абмацваў там. Тут пачуўся яго голас. Ён гаварыў: «Мой ласкавец, я праз 20, а можа і праз усе 30 год хаваў, не пускаў куды, трымаў, а нёс і шукаў вас. І перапытваў у людзей больш як, не лічыў дзён, але больш як месяц. Я ў балотных закутках і ў сабачых норах хаваўся і туляўся, абы каб не напаткаць каго і каб цэлае данесці. Боже мой, каб шальга было верыць у чалавечае сэрца, і каб прынялі яго пакуты дзіцяці, яшчэ зусім недарослая дзяўчынка. Тут ён абмацаў і дастаў з-пад падшэўкі гадзіннікі. Палівоцкі ўцягнуў ніжнюю губу ў рот і сціснуў яе так. Яна там без ратунку і без жыцця, можа, ўжо. Ён павысіў голас і дастаў з-пад падшэўкі звязаныя пярсцёнкі. Вам жа гэта слова сказаць, і пакіне яна мучыцца. Пра каго ты гаворыш? Крыкнуў Палівоцкі, не маючы сіл адарваць вочы ад Нявадавых пальцаў. Ласкавенькі мой, любенькі мой, дарагі мой, душою і целом прашу, достаньте яе з лагера і аддайце мне, каб я мог хоць пачуць, як пахне яе галава, ці пылам, ці мылам, як калі бывала ў яе. Ратуйце яе і мяне цераз гэта, каб праз вашы вушы да сэрца дайшло. Чалавек жа нават і акамянелы не бывае без сэрца. Я так прашу, што аж не ведаю, ці глядзеў я калі на каго са сваім гонарам. Дзеля просьбы мае я нёс сюды цэлы месяц, прапытваў, туляўся. Тут ён дастаў з-пад падшэўкі крыж і застыў маўкліва. Можа, ён успамінаў, ці не асталося яшчэ чаго, і не бачыў, як Палівоцкі раптам збялеў тварам і рукамі зрабіў рух туды да яго. Нявада выпрастаўся,
і паклаў усё на стол. Поўны вялікага чакання. Ён стаў перад Палівоцкім і не зводзіў вачэй з яго твару. Некалькі разоў твар Палівоцкага зменьваў свой колер, то чырванеў, то зелянеў, то бялеў, то зноў чырванеў. Нарэшце ён як бы абмерцвеў, і вочы быццам ашклянелі. Ён падсеў да стола і глядзеў на крыж, на якім мільгацелі нават у сваёй нерухомасці каменні. Невіннае дзіця, можа, там яна дрыжыць ад крыку тоўстага салдата. Невада прыдумляў словы, ён не ведаў, што Палівоцкі пражыў жыццё адзін, без сям'і, без дзяцей. І тое, што яму, Неваду, магло быць мэтай, Палівоцкаму было нічым. Нарэшце і Невада змоўк, і маўчанне гэтае, здаецца, навалілася нязносным цяжарам на ўвесь свет. Палівоцкі раптам падпёр твар рукамі і прамыляў губамі так, што Невада ледзь пачуў. Позна ўжо, няма і не трэба. Апошняе слово ён выгукнуў мацней і зноў замыляў губамі. Жыццё пражыта, чорт ведае як. І нічога не ўдалося. Губы яго зноў пачалі перасмыквацца. Ён стаў у ранейшай паставе з рукамі за спіной. Невада з жахам уздрыгануўся, спазма здушыла яму горла, і ён прахрыпеў: «Позна? Яе расстралялі?» І ён закалаціўся, як прыгавораны к смерці. Палівоцкі закрычаў: «Прынёс позна! Трэба было 20 год таму назад!» Паліцэйскі з'явіўся ў дзвярах, падазрона зірнуў на Неваду і ціха сказаў да Палівоцкага: «Яшчэ просіцца, там увесь час сядзіць, гаворыць, што яго вспомніць, каб сказаць, што ён сын Стафана Акаловіча». Палівоцкі разоў 10 засаб перасмыкнуў губамі і ўсім тварам і сказаў: «Няхай войдзе». Твар яго як быццам праясніўся. Здавалася, што з думак яго сышло ўжо ўсё, апроч таго, што папрасіўся сюды. Ён падышоў да дзвярэй, каб сустрэць сына Стафана Акаловіча. Невада трымаўся, каб не застагнаць, так ціснула яму ў грудзі і горла. Ён аж хістануўся ў бок ад жаху, убачыўшы, што ў дзвярах з'явіўся той самы малады і абарваны, якога ён тады даўно ўжо траха не забіў жалезам па галаве. Цяпер ён быў яшчэ больш абарваны і больш быў падобны да абцягненага скурай шкілета, як да чалавека.
Палівоцкі працягнуў яму руку, а той дзіка азіраўся каля сябе. Я сын таго Акаловіча, які меў знаёмства з вамі много год і да якога пад клецак вы заязджалі. Ваш бацька быў самым блізкім мне чалавекам з усіх. Майго бацьку немцы павесілі, сказаў Акаловіч. Я не маю дзе галаву прытуліць. За мною, як за воўкам, палююць, дзе б хто не сустрэў мяне. Увесь свет чесны мне. Дзе ж тая вялікая Польшча? І малое яе няма. Хто мяне адарваў ад таго месца, дзе мне прасторна было? Ён задыхваўся. Нявада прыліп плячыма да сцяны. Палівоцкі сеў к сталу і ўнурыў твар. Акаловіч пачаў калаціцца, як пасаджаны на пакуту. Палівоцкі крыкнуў Няваду. Відаць было, што раптам успомніў: «Выйдзі!» І ўставіўся сухімі вачыма ў Нявадаў твар. Нявада, ірвануўшыся з месца, бачыў, як Акаловіч затрапятаў рукой пад-за пазухай і двума крокамі апынуўся перад Палівоцкім. Нявада застыў на месцы, Акаловіч ірвануў з нетраў дзіравай адзежы штосьці малое, цёмнае, чаго Нявада не мог разгледзець. Палівоцкі сядзеў унураны. Акаловіч кінуў яго бок сваю руку. Нявада не паспеў нічога не падумаць, не разгледзець траскучы гук і дым. І Палівоцкі тузануўся ўніз і грунуўся аб падлогу галавою пад стол. Акаловіч пераскочыў цераз яго і рынуўся ў акно, але адразу заскочыць на падаконнік не мог, а паспеў яшчэ прыткнуць да сцяны крэсла і тады ўжо кінуцца на двор. Нявада не паспеў апамятавацца. Паліцай, утрапёны і перапалоханы, сыпануў пакой кулямі, але ў сам пакой не ўбег і закрычаў. Нявада падбег да акна і толькі цяпер заўважыў, што рука ў Палівоцкага адкінута з-пад стала па падлозе на праход паміж сталом і акном. Палівоцкі быў мёртвы. Толькі цяпер уцяміў Нявада. Ён шпарка апынуўся на акне і, трымаючыся за падаконнік, гупнуў нагамі на зямлю. Як у спёку смага яго мучыла прага хутчэй аддаліцца ад гэтага месца, да якога ён ішоў цэлы месяц, і якое стала яму цяпер страшным і агідным. Ён пабег, куды вочы глядзелі, і заўважыў, што пад нагамі ў яго мокрая трава. Задыхваючыся, ён бег у цемень ранняй ночы, чуючы, як бяда завязвае яму свет і смутак, большы яшчэ, як калі раней цісне яго ў зямлю. Ён не меў пачуцця таго, ці многа ён прабег. Сэрца распірала яму грудзі, ён пайшоў павальней, і кожная нага здалася яму стопудовай. Колькі жыў ён на свеце, ён яшчэ не быў у такім жаху. Гэта была яго апошняя думка. Ззаду пачалі зноў страляць.
Штосьці падобнае на кулямётную чаргу пачало абзывацца за ім раз поразу. Ён упаў на зямлю, перачакаў, устаў і зноў пайшоў. На 5-м кроку зноў трэснула і стукнула ззаду, яго тузанула ў спіне, ён упаў у той жа момант адразу. Ён быў мёртвы ўжо, у момант, калі дакрануўся грудьмі і тварам зямлі. Акаловіч выйшаў на ўзлессе з палявой цаліны, калі яшчэ, як мае быць, не развіднела на наступны дзень. За ноч ён прайшоў нямала дарогі. Нервовае узбуджэнне зрабіла яму лёгкімі ногі. Але ніколі яшчэ ён не меў такога страшнага выгляду. Вочы, як промні, здаецца, яны палалі і кожную секунду пераменьвалі сваё месца па твары. Здаралася, што гэты чалавек зараз перагарыць і ператлее ад таго, што з'ядае яго з сярэдзіны. З адной нагі ў яго згубіўся чаравік, у другім валачылася падэшва. Вышэй кален ён быў мокры, без шапкі і з распаласаванай напалам калашыной нагавіц да самай паясніцы. Ішоў ён няроўна, то ледзьве цягнуў ногі, то ўваходзіў у подбег. Дзіка азірнуўшыся на ўзлессі, ён стаў, пачаў глядзець угару і прыслухоўвацца. Але гэта было так сабе. Нічога нідзе ён не заўважаў, бо неўзабаве ўжо быццам смела прысеў на мокры камень, але ненадоўга. Праз паўгадзіны ён ужо ішоў нейкаю лясною сцежкаю і, напэўна, сам не ведаючы куды. Раптам выбілася з-за тумановага засцілу сонца, чырвонае, круглае і вялікае. У прасветці паміж дрэў яно стаяла, як аглядальнік зямлі. Усход, там усход, а супрацьлеглы яму захад, а на захадзе адгэтуль на захад родны дом і клён той. І, можа, хоць адзін, які яшчэ знойдзецца там, блізкі знаёмы твар. Можа, там яшчэ гаварыць будзе з кім, доўга штодзень, аб былым маленстве, аб колішніх надзеях. Ён сціснуў зубы ад крыўды і нянавісці. І дзіўна, яго надзея не спраўдзілася. Тое, што Палівоцкага ўжо няма жывога, не дало яму палёгкі, безнадзейнасць і чорны смутак душылі яго. Але ён павярнуўся плячыма да сонца, якое ўсё вышэй усплывала ў неба. Ісці ад сонца, дык прыйсці на захад. Ён як бы працверазіўся. Ён стараўся ўжо разабрацца, куды ж завялі яго за ноч ногі. Мясцовасць была незнаёмая,
Лес, поле, вода ў лагчынах, крыклівыя вароны, скрыжованыя сцежкі цераз поле і чалавек нейкі. Гэты чалавек стаяў у нізкіх зарасніках на мяжы поля і лесу, і відзён быў увесь ад пояса. Ён быў так блізка, што Акаловіч выразна заўважыў, што ён даўно не галіўся. Адзін на аднаго яны глядзелі, і той раптам гукнуў: «Эй, хто ты? Падыдзі сюды!» Акаловіч нехаця і з такім адчуваннем, быццам сэрца яго ў грудях адарвалася ад свайго месца, падышоў да чалавека. Той адразу прыцэліўся ў яго з аўтаматычнай вінтоўкі, кашлянуў мокра і хрыпла і сказаў захалоджаным голасам: «Хто ты?» Акаловіч уныў і варухнуў губамі. «Ну, кажы, хто ты? Дезертыр з Чырвонай арміі? Ну? А мо, шпіён нямецкі? Ходзіш тут, віжуеш? Нашто ж тут немцам шпіёны, калі яны тут?» Стараючыся гаварыць развязна і з нуднай усмешкай, адказаў Акаловіч. «Калі яны тут? Не яны тут, а мы тут!» — крыкнуў чалавек. І Акаловіч бачыў, што праз секунду чалавек стрэліць. Акаловіч са страшнай сілай адчуў непераможную прагу дацягнуцца туды пад Клецк. І гэта ўжо рабілася яго адзінай мэтай у жыцці. Інстынктыўна, не думаючы, ён само сабой узяў у момант панебрацкі тон. «Што ты робіш? Спусці стрэльбу, дурань! А ты чаму не кажаш, хто ты? Кажы, бо зараз стрэлю. Я іду з аперацыі». Чалавек спусціў уніз вінтоўку. «Ну так прысядзем, закурым». Божа, чалавечае слово, упершыню за ўвесь гэты страшны час. Сядзець мне няма калі. Далёка табе ісці трэба? Пад Клецк. А дзе гэта? Ад Нясвіжа 15 кіламетраў. Нясвіж чуў, а як жа? То пакажы дакумент. Акаловіч адгарнуў ад жывата транты свае адзежыны і пачаў абмацваць у кашулі вышэй жывата ліштву, па якой зашпільвалася кашуля. У адным месцы ліштва не была прышыта, а толькі зарублена. Удала дзе-нідзе правстрыгованая. Яна шчыльна прылягала да кашулі. Акаловіч засунуў пад яе палец і пачаў там ім шнарыць. Чалавек чакаў. Акаловіч дастаў адтуль скручаную валік паперку, раскруціў, паглядзеў і падаў чалавеку. Той пачаў чытаць. Гэта было пасведчанне Нясвіжскага райсавета, што Люцыян Акаловіч ёсць селянін з рымашоўскіх хутароў Нясвіжскага раёна Баранавіцкай вобласці. І штамп, і пячатка, і подпісы. Всё было на месцы. І нельга было здагадацца, што паперка рабілася не ў Нясвіжы, а дзесьці ў Германіі. Прачытаўшы паперку,
Чалавек падазрона паглядзеў на Акаловіча і, не аддаючы яму яго пасведчання, сказаў: «Дык ты туды ідзеш?» «Туды? А дарогу ты ведаеш?» Акаловіч зразумеў недавер і пачаў гаварыць: «Мне на маскоўска-варшаўскую шашу трэба выбіцца, а там я ўжо ведаю». «А там як?» «А там як? Пасля Слуцка, праз селецкія крыжы, Лядныя, Гулевічы, Піліпавічы і кіламетраў 40, не даходзячы да Сіняўкі». «Дык табе ж гэта круг будзе?» — дапытваў чалавек, не спускаючы з Акаловіча пільных вачэй. «Дык можна і інакш», — адразу схамянуўся Акаловіч. «Мусіць, такі я пайду з-пад Гулевіч на Цімкавічы, на Пузава». «Чакай, а яшчэ?» «Шашою да Слуцка, а там з шашы сысці зусім, а прысадамі да Несвіжа, а там, не ўваходзячы ў горад, а толькі прайшоўшы новае место і ля брамнага ўезду ў горад, адразу налево да Мураванкі». «Чакай, разгаварыўся. Зброя якая ў цябе ёсць?» «Пісталет без набояў». «Ну што ж, ідзі хіба». Акаловіч ажыў, увесь смутак яго скончыўся, свет і сябе ў ім. Ён адчуў гэты момант так: дайсці туды, чакаць, хавацца, служыць таму, хто б там не быў і хто б там навек не астаўся. Адслужыць штодзень яму колькі яму трэба, а рэшту дня сам з сабою адзін, ці гной корпаць, ці што там будзе. Раптам чалавек заўважыў Акаловіча на грудях штосьці падазронае для сябе, штосьці вытыркала з-за ліштвы. Адкуль ён даставаў тое пасведчанне? Чалавек зноў пачаў дапытваць: «А з якой аперацыі ты ідзеш?» «Ну, з аперацыі». «Адкуль?» «З ляцкага маёнтка». «А што там рабіў?» «Як што рабіў?» «Дай сюды! Унь, у цябе нешта тырчыць з кашулі». Акаловіч хапіўся за ліштву, і ў трапенне склынула яго. Чалавек зноў падняў вінтоўку. «З якой аперацыі?» «Я забіў Палівоцкага». «Гэта ты?» «Я». «Хто табе даваў заданне? Чаму ты так здалёку ішоў на гэта? І так далёка назад? Тут зусім іншая акруга». Тут чалавек, усё сочачы за Акаловічам, убачыў, што ён тое, што тырчэла ў яго з ліштвы, ужо скамячыў у пальцах, змяў жмуток, быццам бы выціраючы пальцамі нос, паклаў у рот і ўжо клычыць зубамі і языком. «Зараз глыне! Выплюнь!» закрычаў чалавек і зварухнуў пальцамі на вінтоўцы. Акаловіч плюнуў. Чалавек хапіў мокры ад сліны жмуток і, расцягнуўшы яго ў пальцах, убачыў, што гэта кавалачак паркалю, на якім штосьці дробна надрукавана па-нямецку. «Я забіў Палівоцкага!» закрычаў Акаловіч, падаючыся задам да першых зараснікаў на самым узлессі. «Я ведаю і без цябе, што Залівоцкага сёння ўночы забілі», прахрыпеў чалавек і стрэліў. Акаловіч упаў і больш ужо не паварушыўся.
З таго дня і гэты куток, дзе сярод кустоў ляжаў нежывы Акаловіч, і той маёнтак, адкуль на трэці дзень пасля першых допытаў і доследаў вывезлі на бліжэйшы могільнік Палівоцкага, і ўсе тутэйшыя дарогі пачалі часта агалашацца стукатам нямецкіх матацыклаў і грузавікоў, скогатным бразгатам танкаў і танкетак. Кожную легкавую машыну ахоўвала танкетка, а калі ехаў які-небудзь санавіты немец, то за ім ішоў танк або і два. Пачалі з'яўляцца і станавіцца тут часці вялікага карнага злучэння, аўтаматчыкі на грузавіках штодзень кудысьці ехалі дарогамі, грунтавым жа шляхам, які ляжаў тут, час ад часу праходзілі танкі. Можа, гэты захад быў не так дзеля аховы нямецкіх заваёў, як дзеля таго, каб нагнаць страх на насельніцтва. Танкі, хоць па адным ці па два, пачалі часамі шнураваць па вялікіх дарогах і суседніх з гэтаю акруг. Смерць Палівоцкага перакінула трывогу і туды. Нямецкія начальнікі толькі за вялікаю патрэбаю выязджалі са сваіх мест і стараліся трымаць каля сябе як найбольш салдат. Што ж да людзей, то ўсюды гаварылі пра пахаванне Палівоцкага. Завезлі, засыпалі ў яму, і ніхто з людзей на пахаванні не быў, толькі паліцэйскі і два немцы. Ніхто не ўздыхнуў і не дакрануўся хустачкай ці пальцамі да вачэй. З гэтай прычыны пайшла старая прымаўка на новы лад. Служы немцу верна, дык ён ад цябе нос адверне. Так шырока погаласка і трывога пайшла, што задалёку ад месца смерці Палівоцкага у сваім неўладаваным яшчэ маёнтку Гертруда і яе стары Густаў былі няшчасныя ўсе тыя дні, калі не быў з імі іх сын. А ён пачаў бываць тут вельмі зрэдку. У яго быў іншы клопат. У яго было больш, як у іншай якой акрузе, канцэнтрацыйных лагераў. І гэта пачало вельмі непакоіць яго. Ён павялічыў і пашырыў разведку і прачосванне лясоў. Але салдат было ў яго мала, бо з цэнтра закамандавалі некаторым гарнізонам перамясціцца адсюль у акругу, дзе быў забіты Палівоцкі. У яго такім парадкам узнікла думка зліць все канцэнтрацыйныя лагеры ў адзін, каб злучаныя разам вартавыя вайсковыя часці сталі моцнай сілай. Яго гэтую думку прынялі. Але пакуль што тут было яшчэ спакойна. Ад перабродскага лагера да маёнтка, куды ён пасадзіў на ўладанне свайго бацьку, было кіламетраў 20. Ад маёнтка да вялікага грунтавога шляху, які ішоў ад Гомельшчыны цераз Бабруйшчыну на вялікае скрыжаванне з маскоўскаю шашою на Случчыне, было кіламетраў пад 70. Па гэтым шляху і пачалі шнураваць танкі час ад часу. Ні танкі, ні салдаты
ніводнай сутычкі ні з кім не мелі, і ўсё пачало як быццам спакайнець. Па людзях жа пайшла гамана, што па лясах збіраецца вялікая сіла, мноства людзей і ўсе пры зброі, і многа там чырвонаармейцаў і камандзіраў, і што нешта вялікае неўзабаве можа адбыцца. Што ж да справаў на фронте, то прайшла чутка, што падышлі вялікія папаўненні, і чырвоная армія хутка пачне наступаць. Тым часам вельмі шырока стала вядома, што каля Сумліч на вялікім скрыжаванні адбыўся напад на нямецкую аўтакалону. Звыш як 70 нежывых немцаў ляжаць на самым скрыжаванні пад недаломкамі 8 машын. У суседняй з Сумлічамі воласці уночы раптоўна невядомыя перастралялі ўсю паліцыю, схапілі і забралі жывога з сабою каменданта. Хоць цяпер ніхто нікуды ад свайго дома далёка не ад'язджаў і не адыходзіў, але ўсюды на шырокую навакольнасць ведалі, дзе ляжыць вытрушчаны, выгнуты на кучу ламачча нямецкі поезд. З-пад скалечанага паравоза і разбітых вагонаў тырчаць акрываўленыя нямецкія косці. Ведалі яшчэ і гаварылі пра тое, што на грунтавым шляху ў лесе непадалёку, нават зусім блізка ад малога скрыжавання, стаіць адным бокам з паднятым на паветра, другім бокам і з пагнутым і парваным сподам нямецкі танк. Дакладна называлі месцам. Калі прайсці ад малога скрыжавання колькі кіламетраў шляху ў бок ад да таго месца, дзе ён каля Сумліч крыжуецца з шашою, то, мінуўшы вялікую бярозу, будзе зараз жа і той танк. І па глухіх кутках, і па дарогах нават усё часцей льга стала напаткаць узброенага чалавека або некалькі іх. І ўсё гэта была праўда. Каму з якой-небудзь добрай ці злой прыгоды здаралася трапіць у тыя месцы, той сапраўды бачыў і поезд пад адкосам, і падарваны танк на шляху ў лесе. Казалі, што ад споду быў вельмі заквэцан у гразь, а з яго люка вытыркала і матлялася на ветры сіняя кашуля з вышыўкамі на рукавах. Танк гэты стаяў узняты левым бокам паветра, аднак жа не так блізка ад вялікай бярозы, не бліжэй, як за паўкіламетра. Пад узнятым угару левым бокам была яма ад гранатнага ўзрыву. Абгарэлым і абкуродым ляным задам ён сядзеў нізка ў зямлі. Што здарылася з гэтым танкам, ведала адна толькі Ракуцькава Лізавета. Самі ж танкісты ўжо нічога не маглі расказаць, бо яны былі мёртвыя. Канчаўся ўжо 3-й тыдзень вайны. Калі Лізавета падышла да бацькавай хаты, выкіравалася яна сюды не ад шляху, а ўжо з супрацьлеглага боку. Яна дала вялікага круга, каб не ісці шляхам. Яе ўразіла пустэчай цішыня ў пасёлку. Дзверы ў хатах усюды былі паадчынены, і хоць бы дзе жывая душа. З дрыжаннем сэрца яна ўвайшла ў бацькаў двор, яе хустка у краткі і з фрэнзлямі валялася пасярод двара.
Яна ўвайшла ў адчыненыя на ўвесь мах дзвярэй сенцы, шырока раскінуты дзвюма палавінамі чамадан з жоўтай скуры стаяў на лаве. У ім напханыя туга былі чаравікі, кашулі, боты, нагавіцы, сукенкі. Гэта яе і Тамашова, тое самае, што бацька збіраў праз доўгія гады. Камень жорнаў у засохлай крыві ляжаў пасярод сянец. З-пад яго вытыркаў пляскаты кавалак чарапной касці са скурай і пукам рыжых валасоў. Яна скаланулася і зазірнула ў хату. Валачашчая сука прыбілася сюды і паспела ўжо тут ашчаніцца. Вялікая, худая, выцягнутая, доўгая і тонкая, яна ляжала на падлозе, і 6 сляпых шчанят смакталі яе. Яна вышчарыла зубы і забурчала, пачуўшы чалавека. Лізавета выбегла з хаты, абышла ўвесь пасёлак, не спаткала нідзе ні душы і пакінула гэтае сумнае месца. Вось і ўсё. І няма ўжо больш ні там, ні тут, ні прытулку, ні прыпынку. І, можа, бацькі і маці ўжо няма. Вось і прыйшла самая спелая пара яе юнацтва. Яна пераначавала ў блізкай вёсцы пры шляху і вярнулася назад. У яе з'явілася патрэба яшчэ раз зірнуць на бацькаву хату. Дзесьці ў глыбіні душы жыла ў яе надзея, слабая і няпэўная, а можа, праз які-небудзь цуд яна там нападзе на бацька ўслед. Менш як праз гадзіну яна зноў зазірнула у бацькавы сенцы. Адзежы і чамадана ўжо не было. У хаце не было ўжо і сукі. Адны толькі шчаняты спалі ў цесным клубку на падлозе, у пуку сонечнага прамення з акна. Раптам ускочыла ў хату сука і брэхам выгнала Лізавету на вуліцу. Лізавета пайшла, унурыўшыся, а сука рвала яе ззаду за адзенне. Лізавета азірнулася. Сука адбеглася і зноў пачала нападаць. Лізавета падняла пошвырак, сука ўскочыла ў двор, у сенцы, ў хату, дзе раптам залямантавалі шчаняты. Лізавета зашчапіла дзверы і зноў пайшла, чуючы ўвесь час брэх зачыненай у хаце сукі. Тут яна ўбачыла, як з'явілася на вуліцы фурманка, і трое нейкіх невядомых мужчын, аброслых у рубашках без падпяразкі, пачалі цягаць з хат усё, што толькі маглі і што было там. Воз напаўняўся адзеннем, посудам, всялякім прыладдзям і рыштункам. Лізавета скрылася ў першы двор і агародамі і садамі, выйшла на доўгую сцежку праз поплаў да тарфянога балота і ўзгорыстага поля. Яна ўжо мінула і тую вёску, у якой начавала, і палявою дарогай ішла туды, дзе праходзіў вялікі шлях. Дарога паднялася на крутое узвышша. Лізавета азірнулася з гэтага высокага месца і з вострай трывогай убачыла, як над пасёлкам, дзе стаяла бацькава хата, выбухнуў высока агонь з дымам і шпарка пачаў распоўзвацца ў шыркі. Лізавета пайшла далей
і праз 100 крокаў азірнулася. Агонь бушаваў, як навальнічныя перуны. Тут на дарозе пахла ўжо дымам і гарэлым дрэвам, і чуўся дзікі лямант. Проста на Лізавету з усіх сіл імчалася сука. Лізавета пазнала яе не з масці, а з усяго выгляду. Сука была ўжо без шэрсці, вся абсмаленая, абсквараная. Яе адцягненыя шчанятамі цыцкі былі абвугленыя, і ўсё чэрава было падобна на абсмаленую дошку. Зад яе быў высквараны, і ад бягі патрэскаўся і змочваўся крывёй. Ад яе тхнула гарэлым мясам. Дагнаўшы Лізавету, сука упала на зямлю і, валакучы зад, дапаўзла да ног апанованай утрапеннем дзяўчыны і зноў заенчыла і заскуголіла. Вялікія вочы! Яна ўставіла ў Лізавецін твар, і, здавалася, скогат яе чуццё на ўсё шырокае наваколле. Лізавета пабегла. Адбегшыся, яна азірнулася і ўбачыла, што сука ляжыць і дзярэ лапамі зямлю. А агонь і дым удалечыні пачалі ападаць. Подбегам Лізавета дайшла да вялікага шляху, спынілася, апанованая одумам, паглядзела ў залітую сонцам прастору і зарыдала. Пайшла яна шляхам у той бок, з якога так доўга бралася сюды, да бацькавай хаты. Да самай ночы і всю ноч, і палову наступнага дня яна ішла і выйшла на большы шлях. І ўсё ішла, і ўвесь час душу яе сціснула гора і смутак. Так дайшла яна да малога скрыжавання і ўвайшла ў лес. Яе дагнала і пачала мінаць невялікая калона нямецкіх танкаў. Танкі ішлі адзін за адным на вялікай разлегласці, яна перастаяла іх усе, стуліўшыся за дрэвам. Ужо і гул іх знікаў. Яна рушыла далей, ужо выразна дайшоўшы да думкі вярнуцца туды, дзе прайшло яе маленства, і там шукаць бацькі. Пачаткі нейкай надзеі нараджаліся ў яе. Яна ішла, і ўсё недзе гуло. Яна думала, што гэта ад тых танкаў наперадзе. Раптам забразгала ззаду, яна азірнулася. Танк стаяў пасярод дарогі. З яго выйшаў немец і махаў ёй рукой. У яе заныла сэрца. Немец пайшоў проста да яе. Усміхнуўшыся, ён узяў яе за локаць і тузануў ісці з ім. Ён падвёў яе да самага танка і паказаў рукой, каб яна ўлазіла ўсярэдзіну. Яна стаяла моўчкі, і ён прыўзняў яе пад пахі, усадзіў у танк. Там быў яшчэ адзін немец, і той ранейшы ўлез следам за ею. Танк рушыў у ход.
Два немцы і яна цесна сядзелі адзін пры адным. Танк быў напакован жаночым адзеннем і абуткам. Раптам танк спыніўся, немцы пачалі штосьці гаварыць паміж сабою, было падобна, што яны спрачаюцца. Нарэшце адзін немец вылез з танка, а другі пасядзеў, памаўчаў, быццам да чагосьці прыслухоўваўся і пацягнуў Лізавету да сябе. Яна хацела адшатнуцца, але немец трымаў яе моцна. Твар яго быў як набрынялы, і кадык выпіраў з расшпіленага мундзірнага каўняра. Яна тузанулася і дакранулася зубамі да яго горла. Ён выцягнуў шыю. Яна рванулася да яго горла зубамі. Ёй здавалася, што рот увесь напоўніўся, як мага яна ціснула зубы ўсё больш і больш. Не могучы апамятацца ад вялікай трывогі, яна змаглася яшчэ і з немцавымі рукамі, якія адпіхалі яе. Чуючы, што ўласнае сэрца гатова разарваць і задушыць яе, яна ўсё больш сціскала зубы, чула, як немец захроп і як ёй пырснула ў твар. Генрых! Пачаў абзывацца той другі дзесьці за танкам. Яна шатнулася ад немца і з нейкага інстынкту хапіла з-пад яго падол светлай жаночай сукенкі, два разы шмарганула сябе па мокрых губах. Не трапляючы дрыжачымі аслабелымі рукамі куды трэба, яна з яснай думкай адарвала ад немца 3 гранаты, якія добра бачыла ў бялявым святле, што падала сюды. «Генрых!» — сказаў за танкам немец і нешта засвістаў. Свіст яго пачаў аддаляцца. Яна вылезла з танка, са страхам шукаючы вачыма немца. А ён стаяў за дарогай і ачышчаў рукаў ад засохлай гразі. Ён убачыў яе, штосьці сказаў і паказаў пальцамі сабе на грудзі. Тулячы пры боку гранаты, так, каб не бачыў іх немец, яна пайшла ад танка ў лес. Немец закрычаў, шпарка падышоў да танка і зазірнуў сярэдзіну. Яна збялела тварам, ледзьве перадыхнула, шпурнула гранату да немцавых ног. Калі яна апамяталася, абсыпаны зямлёй танк стаяў на месцы. Калі яго была яма, і цераз дарогу паміж 2 дрэў ляжала немцава рука разам з кавалкам пляча і мундзірным каўняром у крыві і зямлі. Яна шпурнула пад танк 2 гранаты зараз. Танк падняўся адным бокам вгару, а другім асеў у зямлю. Зад яго палаў, пасля атух. Так ён і астаўся стаяць адным бокам. Лізавета подбегам пайшла, думаючы пра тое, што з кожным крокам яна аддаляецца ад гэтага месца. Так мінула яна вялікую бярозу з першымі жоўтымі лісткамі на ёй і ішла ўсё далей. Пасля гранатных узрываў пад танкам гэтае месца на доўгі час зноў аставалася ціхім і пустым.
Толькі пасля таго, як у суседняй акрузе Акаловіч забіў Палівоцкага, гэтым месцам зноў пачалі праходзіць нямецкія танкі. Бяроза тады стаяла зусім ужо голая, і зямля пад ею пачынала прымярзаць. У тыя часы на гэтым месцы з'явіўся старэйшы Густаў Шрэдэр у выглядзе такім жа дзіўным, як і страшным. Гэтае новае падарожжа яго пачалося і скончылася вось як. Перабродскі лагер апусцеў бадай што больш як напалавіну да тых дзён, калі Ракуцькава жонка пачала выгалошваць сваё гора, і калі Лукашевічава Ліза як бы адчула сябе лепш ад свае крываўкі і сядзела дзень і ноч на зямлі каля слупа, з позіркам, які мог скалынуць душу кожнага. Много людзей з лагера немцы адправілі на работу, ночы былі ўжо доўгія і халодныя, але днём яшчэ грэла сонца, і пад ім вяў і запыльваўся трыпутнік і спарыж на сцежцы, па якой уваходзілі ў лагерную загарадзь. Тая ноч, якую Ліза всю праседзела з накіраваным у прастору позіркам, была нешта вельмі халодная. Перад самым рассвітаннем Ліза прыпала шчакой да слупа. Можа, гэта было самаашуканства, але ёй здалося, што так цяплей. Узбуджанне нерваў у яе павялічвалася. Позірк стаў вастрэйшы і стаў на мяжы з адчаем. Яна не заўважала, як зашарэла ноч, і неба на ўсходзе пабялела. Не вывелі яе з забыцця і частыя выстралы. Немцы для смеласці часта тут стралялі. Пасля пачаў гарэць знадворку ад агароджы ў полі салдацкі барак. Агонь выбухнуў так высока, што тут на зямлі стала відно, як у сонечны дзень. Ліза ўсё сядзела і раптам убачыла, сюды пабеглі людзі. Па той бок агароджы немец упаў. Яна ўсё глядзела туды і не магла здагадацца. Позірк яе аставаўся яшчэ ранейшы. Праз разгароджанае месца сюды ўбег Ракуцька з аўтаматам. Твар яго быў чырвоны, вочы свяціліся белым полымем, перад ім неяк дзіўна, то задам, то бокам бег немец з паднятымі рукамі і нешта лапатаў. Ракуцька не бег, а імчаўся, неяк калоцячыся і рвучыся, і раптам яму дарогу загарадзіў Лізін позірк. Ён быццам даўся ў сцяну і на момант застыў аслупянелы. Трэба думаць, што Лізін позірк уразіў яго з найвялікшай сілай. Можа, не гэта, напэўна, так тут было закранута балючае месца яго душы. Можа, няўяўны прывід Лізаветы паўстаў перад ім. Ён увесь як бы закалаціўся перад Лізіным позіркам. У наступны момант ён закрычаў немцу: «Стой! Падай!» Немец угнуў галаву і рынуўся яму ў ногі. Можа, ён хацеў збіць сабою Ракуцьку з ног, а можа, ён шалеў ад страху. Ракуцька хапіў яго за плечы, і, можа, нават тады, калі апошні раз ён глядзеў на свайго малога тамаша ўночы пад навальніцай,
У яго не было такога вялікага ўтрапення. Душа яго калацілася. Думка ўзнімала пакутныя вобразы мінуўшчыны. Вся істота яго прагла расплаты. Немец ляжаў у яго пад нагамі, руляю аўтамата ён раструшчыў яму твар і адчуў яшчэ большую прагу сеяць смерць. Можа, якраз у гэты момант у ім нарадзіўся той чалавек, што блізкім часам узвысіў сваё імя. Пасля чаго Лізавета пачула пра яго і прыйшла да яго. Цяпер ён падбег да Лізы, яе позірк зыначыўся ў гэты момант. Тонкая і хісткая, як травіна ў суш, яна разам з ім пайшла ў натоўп, дзе раптам загаласіла ракуцькава жонка і закрычаў Тамаш: «Хто можа біцца? Хто хоча зброю?» А пасля Тамаш сказаў усё невядомым Лізе людзям: «Кіруйцеся вы на гэты маёнтак, дзе немец, забірайце ўсе коні і вазы назад сюды. Тут многа хворых». У гэты момант толькі яшчэ заружавела неба на ўсходзе. Калі ж узышло сонца і паднялося так, што цень ад хвоі быў толькі напалову даўжэйшы за яе, людзі ціха пачалі выходзіць адусюль з поля і збірацца ў адным месцы за старым паркам. Нямецкі салдат ляжаў там у дрэвах з прабітымі штыхом грудзьмі. Густаў Шрэдэр старэйшы чакаў гэты дзень прыезду свайго сына. Ён хадзіў навокал дома, калі грунуў першы залп з вінтовак і закрычаў каманду сваім падначаленым старшы паліцай, Шрэдэр выйшаў за глухую сцяну дома і ўбачыў многа людзей паміж стайнямі і свірнам. Душа яго заныла, і ён пачаў беспарадна азірацца, як і кожны дзень. У Гертруды быў дрэнны настрой. У незашнураваных чаравіках яна хадзіла па пакоі, падлічвала, праз колькі гадзін можа прыехаць яе сын. Ёй здалося падазроным, што па малым дворыку перад домам нешта занадта часта прабягаюць людзі. Залп з вінтовак яе ўстрывожыў не больш, як і заўсёды. Салдаты і паліцаі тут часта практыкаваліся ў стральбе. Яна зазірнула ў памежны пакой, дзе павінна была быць служанка, тутэйшая жанчына, ціхая і працавітая, якая ўсё тужыла аб сваім мужу, які мабілізаваўся ў армію ў першыя дні вайны. Яна збіралася прасаваць і ладзіла ля акна прасавальную дошку. Гертруда сумна на яе глянула і цераз 10-е ў 5-е трапляючы на пакалечаныя расейскія словы, попрасіла жанчыну пайсці даведацца, чаго па двары ходзяць людзі. Жанчына нічога не зразумела, але выйшла сама свайго жадання. Гертруда асталася чакаць адна ў пакоі. Раптам у дзвярах паказалася служанка. На злёгку васпаватым твары яе было штосьці падобнае да ўсмешкі. «Партызаны!» — крыкнула жанчына, ідучы далей у пакой. Гертруда закруцілася па пакоі, не могучы нават падаць голасу. Жанчына хапіла прасавальную дошку і дала ёй Гертрудзе ў плечы. Гертруда пабегла ў дзверы, чуючы за сабою рогат жанчыны. Збегаючы з ганка, яна пагубіла з ног незашнураваныя чаравікі і босая, колючы з непрывычкі ногі, абдзіраючы іх, выбегла за дом і ўбачыла там
салдата на зямлі з доўгім і тонкім ножом у жываце. Тронак ад ножа высока тырчаў над мёртвым салдатам. «Густаў!» — закрычала Гертруда, і адна пабегла ў поле дарожкаю паўз сад. Много галасоў чула яна за садам. Там ужо людзі запрагалі ў вазы коні. Густаў дагнаў Гертруду ў чыстым полі, у вельмі нізкай лагчыне, падобнай на яму. Высока па яе краях рос крушыннік, зрэдку было яшчэ на ім жоўтае лісце. Гертруда плакала і малілася. Густаў моцна трымаў яе пад плячо. Ступені яе ног былі ўжо спрэс у крыві. Доўга взыходзілі яны на край лагчыны, з кожным крокам все аддаляючыся ад жудаснага для іх месца на заваяванай зямлі. Так дайшлі яны да вузкай грады лазы ядлоўцу. Да гэтага моманту ў іх ужо і заваду не было пачуцця страху. Іх толькі прыгнечвала адчуванне гібелі. Была прага, каб адбыўся цуд, і каб перад імі з'явіўся іх сын, у якога яны верылі. Яны не ведалі і не хацелі ведаць, што ў гэты дзень рабілася ў маёнтку, уладанне якім ператварылася так хутка ў горкі здзек над іх марай пакінуць быць арандатарамі. У гэты дзень людзі выгналі з маёнтка жывёлу і вывезлі запас хлеба і садавіны. Вялікі абоз на маёнткавых конях выехаў адтуль у той час, калі Гертруда і яе Густаў сядзелі ў лазе і аддыхваліся. Абоз даехаў да перабродскага лагера і там доўга не затрымаўся. Пасля таго, калі на фурманкі паклалі і пасадзілі хворых, абоз рушыў на вялікі шлях, і ўсе, хто быў тут, пайшлі следам. Нават хто і жыў паблізу перабродскага лагера, пакідалі свае хаты і таксама пайшлі следам за тымі. І разам з імі, хто прыйшоў сюды ратаваць забраных у лагер. Увесь гэты людскі рух прайшоў скрозь па вялікім грунтавым шляху цераз малое скрыжаванне і далей паўскалечаны танк, дзе людзі закрывалі далонямі раты і насы, там патыхала трупным духам. Людскі рух мінуў вялікую бярозу і кіраваўся далей у бок вялікага скрыжавання. Гертруда і Густаў з той самай лазе дабылі да ночы, і як сцямнела, імі апанаваў адчай. Якое было шчасце, што ў тую страшную раніцу Густаў спацыраваў са скручаным парасонам у руках. Парасон так і астаўся ў яго. Ён зняў сябе пінжак і камізэльку і надзеў усё гэта на Гертруду. Ён быў вінават перад ею, а яна ўзводзіла яго віну ў найвышэйшы стан. Яна вечна сцвярджала, што ён вінават перад усей Германіяй. Ён распусціў парасон і, прытуліўшыся адзін да аднаго, яны всю ноч прастаялі пад парасонам. І гэта была ілюзія, што яны не зусім у чыстым полі. На мокрай прымерзлай зямлі яны сядзець не маглі. Нервовае ўзбуджэнне было ў іх такое вялікае, што ні ў яго, і тым больш не ў яе, за ўсю ноч нават не прыжмурыліся вочы.
З першым дзённым святлом, калі яно яшчэ толькі пачало цадзіцца, яны рушылі далей. Куды? Абы далей ад гэтага месца, абы далей, а збавення будзе, бо тут жа заваяваная зямля, тут жа нямецкая войска і ўлада, і іх сын. Раптам, ці гэта было сапраўды, ці, можа, толькі галюцынацыя, але адзінокі вінтовачны стрэл прагучаў вельмі выразна. Гертруда крыкнула: «Густаў!» Густаў шпарчэй пацягнуў яе, узбуджанне іх расло больш, ужо яны не заўважалі, ці гэта дзень, ці гэта ноч, далей ад гэтага месца, бліжэй да ратунку, які сам падбае пра іх. Не ногі, а нервы вялі іх нейкаю палявою дарогаю. Не еўшы, не спаўшы, нават не сядзеўшы нідзе, яны сцішылі хаду толькі тады, калі прыйшоў час адчуць ім адзеравянеласць ног. Тады яны пайшлі быццам спацырам. І тут скончылася іх надзея на ратунак. Дзьмуў у полі вецер, поблізу гаманіў лес, Гертруда пакідала крывавы след ад сваіх ног. Шырокі свет з сонцам, з ветрам, з пахам дажджоў і зіхаценнем дзён стаў цесным склепам. Не толькі гадзін, а нават і дзён яны ўжо не маглі лічыць. І невядома, ці гэта змяркалася, ці гэта світала, калі штосьці ў полі зачарнелася перад імі. Всё роўна што гэта, абы толькі што-небудзь, каб было наперадзе. Не сыходзячы з дарогі, яны праз колькі гадзін дацягліся да чагосьці маўклівага і нерухомага. Гэта быў сухі дзюб, вялікі камень, мог здавацца увасабленнем магільнага маўчання. В адным месцы пад ім, дзе адна старана яго навісала як бы столлю, зямля была сухая, чысты белы пясок і ні саломіны, ні травіны на ім. Раптоўная радасць цюкнула Густава. Як бы гэты сухі пясок быў знойдзеным сэнсам светабудовы. Ён хацеў зняць сябе якую-небудзь адзежыну, каб разаслаць на пяску і пакласці Гертруду, але ён быў толькі ў адной, упушчанай у нагавіцы кашулі і з чорным гальштукам на шыі. Гертруда лягла на голы пясок і адразу заплюшчыла вочы. Побач яе пад каменнай навіссю лёг і Густаў. Вецер шастаў незазябленым іржышчам і абвакольваў гулам камень. Раптам Гертруда расплюшчыла вочы. Яна штурханула яго локцем, быццам бы правяраючы, ці тут ён. І тады ён пачуў яе голас. Упершыню пасля выгнання з маёнтка. Раз-поразу аблізваючы сухія губы, ледзьве адцягваючы голас, яна гаварыла. І гэты слабы голас гучэў яму як гнеў помслівага лёсу. Ты раскрыў быў сваю душу перад чужаземцамі.
у цябе перад імі нарадзіліся добрыя пачуцці, і ты не астаўся халодны, а пайшоў на сардэчнасць перад тымі, у каго нават далёкія продкі не мелі і заваду германства. Гэта лёс Германіі за цябе расплачваецца з намі. Гэта ты згубіў мяне. Яна ледь не задушылася апошнімі словамі. Помаўчала і зноў пачала, але павальней і цішэй. Я умираю, а з таго, што ты аддаў быў немаведама каму, яны тыя шчасліва пражылі дзясяткі год. Божая рука у нашай гібелі. Апошнія яе словы ён ужо ледзьве разабраў і з жахам усхапіўся. Яна маўчала і адно бесперастанна варушыла губамі і з кожным момантам павальней. Акамянелы, аслупянелы, анямелы, ён стаяў над ею, аж пакуль думка, што яна мёртвая ўжо, не з'явілася ў яго. Гэтая думка не страсянула яго, так многа ён перажыў ужо. Ён нагнуўся і дакрануўся яе твару. Гертруда ўжо сканала. Ён распусціў парасон і паставіў яго над яе тварам. Але тут ён падумаў, што парасон здалёку могуць заўважыць. І згарнуў парасон. І зноў, сапраўды ці галюцынацыя, вінтовачны стрэл здалёку. Ён падняў галаву. Пачыналася новая квадра яго пошукаў ратунку без Гертруды. Ён пачаў азірацца, а пасля цвёрдая думка, што сляза мёртвага не падніме, выразна пачала авалодваць ім. Ён выцягнуў з-пад Гертруды свой пінжак, адзеўся ў яго, паглядзеў на Гертрудзіны ногі і неўзабаве рушыў па той самай дарозе. Праз колькі кіламетраў ён азірнуўся і больш як хвіліну глядзеў, як чарнеецца ўдалечыні сухі дзюб. Пінжак абагрэў яго, і з вечара ён нават падрамаў у полі на пакіненым пярэбірку гнілой грэчкі. Але хутка ён пайшоў далей, ратуючыся ад холаду. Досвіткам ён дайшоў да поля, дзе стаялі мэндлікі нязвезенага жыта, ушыўся ў снапы і пачаў церці счарнелыя пад дажджамі каласы. Ён наеўся гнілога зерня і зноў рушыў у дарогу. Ні надзеі, ніякіх бы там планаў у яго яшчэ не было, але ён ужо ачомаўся пасля першага дня выгнання і Гертрудзінай смерці. Так перайшоў ён малое скрыжаванне і вайшоў у лес,
І сам ён не ведаў, колькі дзён ён ужо вандруе. Можа, было ўжо больш за тыдзень, а можа, паўмесяца, ён не мог бы сказаць. І так дайшоў ён да скалечанага ракуцькавай Елізаветай танка. Голад з'ядаў яго. Чырвоныя вочы яго часта міргалі, твар уздрыгваў. Ён так прывык ужо не заўважаць, на чым ён ляжыць, што есць і што нюхае, што адразу не ўзяў на ўвагу трупнага духу, які панаваў у гэтым кутку лесу. І самога танка ён спачатку не заўважыў. Пінжак на ім быў ужо расшастаны на шматкі, абутак злазіў з ног. Калі дзе траплялася, ён выграбаў рукамі з зямлі бульбу і еў яе сырую. Скура каля пазногцяў на яго пальцах паздзіралася, пазакасвалася і крывавілася. Барада і вусы выраслі пукамі, і вочы пачалі западаць. Раптам яго ўвагу ўзяла на сябе чорная птушка. Гэта быў груган. Ён сядзеў на дрэве, на вытырклай сухой галіне і пільна ўглядаўся ўніз. Здавалася, што птушка гэта ёсць увасабленне самай найвялікшай на свеце увагі. Густаў інстынктыўна спусціў свой позірк з птушкі ўніз, куды яна ўглядалася, і чаго, здаецца, пабойвалася. І сапраўды, мусіць, зроду не бачыла яна такога мерцвяка. Это было нейкае страшыдла, нахіленае на бок. Але пахло яно па-сапраўднаму, па-мерцвяцкаму. Густаў падышоў да танка і адчуў на сабе раўнівы позірк агіднай птушкі. Ён падняў твар, і позіркі іх спаткаліся. Густаў махнуў рукамі, але птушка нават і не зварухнулася. Тады Густаў, перамагаючы ў сабе страх, палез у танк і, нічога спачатку там не разабраўшы, пачаў абмацваць па кутках рукамі. Божа! Ай! Галеты! Цэлы нячэпаны пачак і другі! І тут ён адчуў, што можа задыхнуцца ад трупнага духу. Ён прыціснуў галеты пад паху і пачаў вылазіць з танка, шмаргануўся каленам аб жалеза і ўпаў тварам на смярдзючыя грудзі мёртвага танкіста. Ахоплены жахам, ён выскачыў з танка і на ўсе жылы даў ходу. Трупны дух ужо ішоў з яго ўласнай барады, носа і рук і мучыў яго. Ідучы, ён абціраўся то тыльным бокам рукі, то рукавом, а гадзіны праз дзве пачаў жаваць галеты. І ўсё яму здавалася, што на ім ляжыць урачысты позірк гругана. На другі дзень усё яшчэ цягнуўся лес, а ён усё ішоў. Некуды ж прывядзе гэтая дарога, тым больш, што ішла яна як быў супрацьлеглы бок ад усходу. Ён заўважыў гэта аднойчы раніцаю. Перад самым выхадам шляху з лесу ён пачуў нейкі роўны скрып. Трывожна азірнуўся і ўбачыў. Галіна аднаго дрэва на самай дарозе адцягнулася ўніз, надламалася пры ствале, пагойдваецца і паскрыпвае. На дрэве вісеў чалавек у ботах, у тутэйшай адзежы
і з дошкаю на шыі, на якой было напісана: «Я партызан». Павешаны ён быў крукам пад сківіцу, і шыя і плячо яго былі ў крыві, ужо закарэлай. У гэты момант у Густавай з'явілася думка, якая ажывіла яго і ратавала ў далейшым яго падарожжы. Ён аж затрапятаўся, так натхніў яго ўбачаны ім малюнак. Значыцца, тут жыве германская ўлада, тут ратунак і тут смерць тым, што ператварылі ўздзек над ім яго шмару. Тут, можа, і сын яго, але каб вытрымаць, каб перахавацца, каб не трапіць ім у рукі. Ён пацягнуў, як толькі мог, павешанага чалавека за ногі, галіна адламалася, і труп упаў на зямлю. Добрага паўдня прайшло, пакуль Шрэдэр зняў з трупа боты і ўсю адзежу і пераадзеўся ў яе сам. Цяпер ён быў крыху падобен да якога-небудзь тутэйшага няшчаснага, які вылузаўся з якой-небудзь бяды і цягнецца ў свой бок. Ён паддаў ходу, як толькі маглі вытрымаць яго аслабелыя ногі. Ён ішоў дзень за днём. І дзіўная рэч, нідзе ён не напаткаў ніводнай нямецкай машыны і ніводнага нямецкага салдата. Неспакой усё больше выростаў у ім, і ніводнай нідзе жывой душы. Кожны дзень ён сачыў за ўсходам і заходам сонца, ці не кіруецца, хаця ён супрацьлеглы ад захаду бок. Раз на дарозе ён спаткаўся з жанчынай і запытаўся, ці далёка да Баранович. «А ты хто?» — адказала яму запытаннем жанчына, чуючы яго ламаную мову. «Ты, можа, чэх?» «А тут ёсць чэхі?» — хітра запытаў ён. «Немцы везлі кудысьці чэхаў, дык яны ўзбунтаваліся, паўцякалі і бадзяюцца па дарогах», — сказала наіўная старая. «Я чэх», — адказаў Шрэдэр. «Дык на Барановича ідзі проста шляхам да скрыжавання, а там па шашы». Цяпер ён пачаў ісці начамі, а днём сядзеў дзе-небудзь у зацішку. Ужо зямля ўмерзла, ночы сталі доўгімі вельмі. Бульба на поле была ўжо мерзлая, але непрыбранае збожжа добра высыпалася з каласоў, і многа зерня было нацярушана. Часам высвечвала сонца і яшчэ крыху грэла. Тады зямля пачынала раставаць і чарнець, у ім сфарміраваўся свет вялікай адзіноты. І вось шлях дайшоў да такога месца, дзе Шрэдэр спыніўся, і выразная думка аб блізкай гібелі стала ў яго цвёрдай і выразнай. У гэты дзень сеялася мокрая імгла, але к вечару выяснілася, і заход сонца быў чыстым, ружовасць ляжала на небе, і вочы маглі цешыцца з адзінокай травіны, якая дзе-нідзе праз нейкі цуд захавалася на ржышчы. Так дзень пачынаў згасаць, калі Шрэдэр убачыў проста на дарозе абломкі машын і мноства трупаў нямецкіх салдат.
патрушчаныя галовы, паадрываныя ногі і рукі, і ўсюды высохлая кроў. Шрэдар мінуў гэты жах, яшчэ не змеркла, калі ён убачыў перад сабою велічэзнае дрэва. Божа, ён ужо 2 разы бачыў яго. Ці гэта сон, ці гэта страшная сапраўднасць? Калі ён упаў тут хворы, і канвойны расейскі салдат узяў яго пад руку і павёў далей, дзе пры дарозе стаяла ў полі адзінокая хвоя. Мілы Божа! Тады яго паклалі на воз і павезлі. Ён сеў на край нейкай труны. Яму хацелася заплакаць. Але ж ён тады ад слабасці свае не вытрымаў і адчыніў сваю душу перад тымі, хто ратаваў яго, і нахіляўся над ім з ясным позіркам. І тое, што ён аддаўся патрэбе свайго сэрца, згубіла Гертруду і цяпер губіць яго. Ці здолее ён цяпер быць цвёрдым да канца і не сказаць сустрэчнаму: «Хоць ты не немец, але не буду я цябе ненавідзець. Пашкадуй мяне». У страшным утрапенні ён прайшоў яшчэ крокаў 200 і убачыў. Збоку пры самай дарозе насыпана зямля, на насыпе убіты ў зямлю кол, і на ім дошка з надпісам: «Тут закапана 176 немцаў, якія навалакліся сюды таптаць нашу зямлю і на гэтым самым месцы падохлі ад партызанскіх куль. Гітлераўцам сабачая смерць. Чытайце, немцы, і вучыцеся». Шрэдар прачытаў і зноў рушыў далей. Перад ім была брукаваная паваротка і надпіс на слупе: «Насумлечы 6 кіламетраў». Нічога гэты надпіс не сказаў яму, але ногі яго захісталіся, ён сеў, а пасля лёг на зямлю. Всё цело яго ныла, галава кружылася, кашаль пачаў ірваць яму грудзі. На вялікім скрыжаванні ён ляжаў. Раптам страшная думка цюкнула яму: «А ці не ступіў я ўжо на дарогу за сваёй Гертрудай?» Ён падняў галаву. Надпіс на слупе ўжо ледзьве вырысоўваўся ў змроку ранняга вечара. І ён устаў без жадання і волі. Прыпёрся плячыма да вялікага дрэва і звяў. І толькі кашаль час ад часу вырываў яго з забыцця. Божа, якая доўгая была ноч! Тая чвэрць веку, якую ён пражыў з таго, калі ўпершыню убачыў гэтае дрэва, была карацейшая за гэту ноч. Ён сядзеў з усходняй стараны дрэва
і калі ўзышло сонца і паклала на яго страшны твар праменне, ён паварушыўся, падняўся. Надпіс на дошцы зноў стаяў перад яго вачыма: «Насумлічы». Тут ён раптам устрыгануўся. Божа, які дзіўны лёс! Гэтае слова ён пісаў калісьці свайму малому Густаву, калі думаў, што памрэ сярод чужых людзей. Там была дзяўчынка з яснымі вачыма, тая, што паіла яго малаком. Ён не вытрымаў. Цяпер ужо слова «сумлічы» пранізвала яго вострым болем і смуткам аб нечым навек страчаным і апаганеным. Ахоплены дзікай думкай, ён рушыў брукаваную паваротку. Каля сумліч жанчына везла воз дроў. У першай сумліцкай вуліцы дзяўчынка несла вядро вады. Яна азірнулася на прысутуленую дзіўную постаць, якая ледзьве грабла нагамі. Стаялі дрэвы без лісця, дым ішоў з аднаго коміна. Тут жылі людзі. Шрэдэр падышоў да дзяўчынкі. Ламанай мовай ён сказаў: «Гэта сумлічы, сумлічы. А немцаў не чуваць тут? А ты хто? Чэх? Немцаў няма, тут нашы. Пасля таго, як па шашы пачалі душыць немцаў, дык яны сюды носа не ткуць, трасцы. Партызаны всюды. Немцы толькі па гарадах асталіся». Зноў адчай і трывога выгналі Шрэдэравай душы нядаўняе жаданне сказаць першаму сустрэчнаму чалавечае слова. Тут падышла другая дзяўчынка, і новае пачуццё ажыло ў Шрэдэра. Гэта быў страх. А страх пачаў зменьвацца слабасцю волі і думкі. Аднак жа думка яго працавала даволі цвёрда, разам з тым зноў пачало варочацца да яго імкнення да чалавечага слова кожнаму, хто натрапіцца на яго дарозе. Настрой яго зменьваўся кожную секунду. То хацелася яму крыкнуць: «Густаў, сын мой, дзе ты? Дзе твае салдаты і слава фюрэра?» То хацелася сказаць: «Пракляцце табе, фюрэр, за тое, што ты павёў мяне туды, куды я прыйшоў, і цалаваць гэтых дзяўчынак». «Гэта чэх», — сказала дзяўчынка з вядром той, другой, якая толькі што падышла. «Дык чого ж ты стаіш?» — сказала Шрэдэру новая дзяўчынка. «Калі ты чэх, дык ідзі попрасіся ў людзей у хату. Ты ж ледзьве стаіш». Вось і чалавечае слова. Яго моцна ўразіла. Ён аж хістануўся на нагах. Раптам ён успомніў, дастаў з кішэні запісную кніжачку і знайшоў запісанае яшчэ ў Германіі, калі збіраўся сюды. Запісана было рукою Гертруды.
перапісана з яго пісем. Яна пісала з нядобрым пачуццём да яго і з пэўнай думкай. Гледзячы ў гэты запіс, ён сказаў: «Дом не вады». «Мы завядём», — сказалі ў адзін голас дзяўчаткі. «А ты, праўда, чэх? Ці, можа, немец?» — сказала адна. «Чэх», — адказаў ён. І яны павялі яго на край мястэчка, дзе радзей стаялі хаты, і відно было поле. У хату яны ўвайшлі разам з ім і ў адзін голас сказалі: «Гэта чэх хоча есці і спаць». І выйшлі з хаты. Ён пераступіў з нагі на нагу і ўбачыў: на лаве ляжаць вінтоўка і патроны. На табурэце сядзіць чалавек, пасярод хаты стаіць жанчына, і ў пасцелі ляжыць дзяўчынка. Падлогі ў хаце няма, а ўбітая зямля. Гэтая зямля і ўразіла яго перш за ўсё. Гэта ж зямля гэтая. Так была тады асветлена сонцам, калі ён тут скінуў сябе хваробу і раскрыў перад людзьмі душу. І вось ён пачаў пазнаваць у гэтай хаце ўсё. А дзяўчынка, яна ляжыць і мусіць хворая, бо такі худы і жоўты яе твар. Можна падумаць, што яна цэлыя годы праседзела ў турме. І зноў яму душу сціснула новае ўражанне. Вочы у гэтай дзяўчынкі. Гэта ж тыя самыя вочы. Можна падумаць, што гэта тая самая, што так даўно калісьці паіла яго малаком. Ён пачаў калаціцца. «Ну, дык садзіся, чэх», — сказаў чалавек. «Зараз цябе накормім». Шрэдэр сеў. Думкі яго зноў аслабелі. Яго хіліла да забыцця. І смутак. Вялікі смутак аб усім свеце і аб сабе. Здушыў яго. «Садзіся бліжэй да стала. Налью табе есці», — сказала жанчына. Ён сеў за стол і сказаў хоць ломанай, але расейскай мовай. Відаць, ён, як мае быць, рыхтаваўся ехаць сюды, каб тут пакінуць быць арандатарам. «Я нехалі падараваў быў вам золата, гадзіннікі, персцёнкі, крыж. У тую вайну я быў хворы і палонны. Яно пайшло гэтаму дому на карысць». Ён не памятаў, што казаў. У вачах яго цямнела, душа ныла. «Божачка!» — прагаварыла жанчына. «Адкуль ты ведаеш?» «Это быў ты? Я тады была яшчэ малая». «Дык ты немец?
Раптам заварушыўся чалавек. І я тады быў малы, а яна цяпер малая, і чалавек ткнуў рукой туды, дзе ляжала хворая дзяўчынка. Дык ты немец! Выйдзі з хаты! Чуеш? Ідзі! Чалавек узяў з лавы вінтоўку і грукнуў прыкладам у зямлю. Шрэдэр саскочыў з лавы і пайшоў у дзверы. «У сад ідзі!» — закрычаў чалавек. «Вунь туды!» Шрэдэр увайшоў у сад, дзе густа стаялі голыя дрэвы, і зямля была зацярушана мерзлым лісцем. «Стой!» — крыкнуў чалавек. Шрэдэр стаў і штосьці пачаў гаварыць, перамешваючы нямецкія словы з расейскімі. Чалавек не слухаў, прыцэліўся і стрэліў. Шрэдэр упаў і сканаў лежачы. Праз хвіліны паўтары. Кастусь Лукашевіч убачыў на дрэве падмерзлую бэру сярод чорнага лісця. Падумаў на яе гледзячы, зазірнуў пуньку, узяў з саломы 2 яблыкі, увайшоў у хату. «На, Лізачка, еш антонаўкі», — сказаў ён, падыходзячы да хворай дзяўчынкі.